Як три змеі, три каралеўны на той свет пахваталі. Было ў аднаго кроля тры дачкі і адзін сын. От аднаго разу пайшлі яны ў лес па ягады. Ажно надышла хмара, спусцілася на зямлю і забрала найстарэйшую сястру, а на той хмары быў змей з 12 галавамі. Так прыбеглі яны чуць жывы на каралеўскі двор і расказалі ўсё это свайму бацьку, што так, тато і так. На другі дзень зноў яны пайшлі ў лес, а ажно як дайшлі да таго самага месца, так зноў хмара спусцілася і забрала серадольшую сястру. А на той хмары быў ужо другі змей з 9 галовамі. Яны зноў, як без духу, прыбеглі да палаца і ўсё расказалі бацьку. На трэці дзень зноў пайшлі брат з сястрой у лес. Аж пад лесам надышла раптам хмара, а на той хмары быў змей 6 галовамі і ўхапіў астатнюю сястру. Так каралевіч, прыбегшы да бацька, расказаў аб усём, дай кажа яму: «Я пайду ў свет шукаць сваіх сясцёр. Толькі проша мне даць рэчніка і сломку». Так кроль даў яму ручнік і саломку і кажа: «Добра, сынку, ідзі з Богам і шукай». Ідзе так ідзе ён сабе, аж стаіць рэчка. Так ён палажыў саломінку наверх ручніка і потом от як па мосце перайшоў шчасліва на другі бераг. Ідзе так ён ідзе сабе, аж глядзіць, у гняздзечку птушачкі маленькія. Так хацеў ён іх пазабіваць, аж іх маці кажа: «Кролю кралевічу, не бі нас, то мы табе станем у вялікай прыгодзе». Ён паглядзеў на іх, пайшоў далей. Ідзе так ідзе сабе, аж глядзіць, стаіць улей з пчоламі. Так ён хацеў дастаць мёду, дай параскідаць вашчыну, аж пчолы і кажуць яму: «Кролю кралевічу, не зачапай нас, то мы табе станем у вялікай прыгодзе». Ён, паглядзеўшы на іх, пайшоў далей, не крануў. Ідзе так ідзе сабе, аж пад пнём бачыць мурашнік. Так ён не хацеў параскідаць, а яны яму і кажуць: «Кролю кралевічу, не зачапай нас, то мы табе станем у вялікай прыгодзе». Ён пакінуў іх і пайшоў далей. От ідзе ён так сабе ідзе, аж глядзіць, стаіць двор на граніцы другога свету. А ў том дваре жыла слуга змяёў, старая ведьма, і без яе пазвалення не можна было перайсці на той свет. А было ў яе 2 вялікіх сівых кані. І бано хто хоча ісці на той свет, то яна выпускае тыя коні, і калі зловіш, то яна яго перапусціць, а калі не дасі рады, то голаў сцінае. Так от да тае ведьмы зайшоў кралевіч, бо не было іншай радачкі яму. Праз той двор ано адна дарога ішла на той свет. Так яна і кажа яму: «Выпушчу коні, а калі назад прыжанеш іх да стайні, то пушчу, а як не, голаў затну». Ён падумаў, дай кажа: «Добра». От яна гэта зараз зайшла, выпусціла коні, а яны, хвасты пазадзіраўшы, як пабягуць у лясы. Беглі яны, ажно прыбеглі, дай наступілі на той мурашнік. А мурашнік і пчолы, як стануць іх кусаць, так яны самі прыбеглі да той стайні. От тады ведьма паглядзела, што няма рады, і пусціла яго на той свет. Ідзе так ідзе ён сабе, аж глядзіць, стаіць залаты замак. А ў том замку жыў змей з 12 галовамі, з найстарэйшаю яго сястрою. Як ён увайшоў усярэдзіну, так сястра яго адразу пазнала, дай кажа: «Чаго ты, братка, прыйшоў? Як змей прыйдзе, ён цябе і мяне з'есць». А каралевіч кажа: «Не бойся, ано мяне схавай у шапу». Так яна дала яму такіх кропель, што як чалавек вып'е, то надта душ зробіцца, та й схавала яго ў шапу. Ажно прыходзіць змей. Як ано ўвайшоў у хату, так і кажа зразу: «Няслыхана, не відана, людскім духам смярдзіць». А жонка яму кажа: «Дзе?
Тут над птушачка не пераляцела, не то што людскі дух. Ну, а же бы і быў, то што ты яму зрабіў бы? Накарміў бы, напаіў бы, срэбра, золата насыпаў бы, да і адправіў бы. А яна кажа: ну, то есть тут мой брат, прыйшоў да нас у гасціну. Так змей кажа: пакаж. Тады ён вылез з шапы, а змей кажа: як се маеш, пан Жвагжа? Як се маеш, змей? Біцца, кажа змей, ці гадзіцца? Не, біцца. І давай жа яны біцца. Каралевіч, як сціснуў змея, аж косці затраскацелі. Ледзьве змей вымавіў: падай вады. Так жонка дала яму слабае вады, а брату моцнае. Да каралевіч яшчэ дужэйшы зрабіўся, а змей чыста аслабеў. Так каралевіч не забавіўся ўжо і змея забіў. После падрэзваў 12 языкоў, за пояс заткнуў, пажагнаўся з сястрою і пайшоў далей. От ідзе ён сабе, так ідзе, аж стаіць цэлы срэбра замак. Уваходзіць ён у сярэдзіну, аж там сядзіць серадольша яго сястра. Як угледзела, так зараз яго пазнала, дай кажа: братка мой наймілейшы, а мой жа ты, саколіку, чаго ж ты прыйшоў? А то ж, як прыбяжыць змей, то ён і цябе, і мяне з'есць. Не бойся. Ано схавай мяне, сястронка, у шапу. Так яна дала мацуючых кропель яму і схавала. Аж уходзіць змей. Няслыхана, нявідана. Людскім духам смярдзіць. А жонка кажа: дзе? Тут над птушачка не праляцела, не то што людскі дух. Ну, а же бы і быў, то што ты яму зрабіў бы? Накарміў бы, напаіў бы, срэбра, золата насыпаў бы, да і адправіў бы. А яна кажа: ну, то есть тут мой брат, прыйшоў да нас у гасціну. Так змей кажа: пакажы. Тады ён вылез з шапы, а змей: як самаеш, пане Швагжа? Як се маеш, змей? Біцца, кажа змей, ці гадзіцца? Не, біцца. І давай зноў яны лупіцца. І каралевіч так прыціснуў змея, што ён ледзьве мог вымавіць: падай вады. Яна дала змею слабае, а брату моцнае вады. Да каралевіч яго да рэшты забіў. 9 языкоў адрэзаў, за пояс іх заткнуў, пажагнаўшыся з сястрою, пайшоў сабе далей. От ідзе ён так, да ідзе, аж стаіць медны замак. Як увайшоў у сярэдзіну, глядзіць, ажно сястра яго тамака. Так ужо сардэчна прывіталася яна, пасля кажа: мой ты, братка, дзе ж я цябе схаваю? Бо як прыляцець змей, то ён нас паесць. Не бойся, схаваеш мяне ў шапу. Так яна яму дала мацуючы кропель і схавала. Аж уваходзіць змей 6 галовамі. Так зараз знюхаў чалавека, дай кажа: нявідама, няслыхана, людскім духам смярдзіць. А жонка: кажа, дзе? Тут над птушачка не праляцела, не то што людскі дух. Ну, а же бы і быў бы, то што ты яму зрабіў бы? Накарміў бы, напаіў бы, срэбра, золата насыпаў бы, да і адправіў бы. А яна кажа: ну, то есть тут мой брат, прыйшоў да нас у гасціну. Так змей кажа: пакажы. Тады ён вылез з шапы, а змей яму: як се маеш, пане Жвагжа? Як се маеш, змей? Біцца, кажа змей, ці гадзіцца? Не, біцца. І давай ламатацца. Біліся, аж каралевіч і гэтага змея забіў. Тады, адрэзаўшы языкі, за пояс пазатыкаў, дай пайшоў з сястрою да тых сёстраў. Як ано выйшлі на дарогу, так яна кажа: нічога мне не шкада, толькі вось гэтых палацаў да багатства. Так ён узяў ручніка і як замахнуў, так як бачуся і палац у клубок і скруціўся. Тады ён улажыў яго ў кішэнь і пайшлі яны сабе. Як прыйшлі яны да срэбнага замка, так забралі тую сястру і ідуць. Ажно яна й кажа: нічога мне не шкада,
столькі гэтых палацаў і багатства. Так каралевіч замахнуў ручніком, той палац таксама ў клубок скруціўся, ён яго ў кішэнь, і ідуць да найстарэйшай сястры. От ішлі яны сабе та ішлі, аж прыйшлі да залатога замка і забралі сястру. Выходзяць на надворак, ажно і той шкада было пакідаць багатства. Так каралевіч махнуў ручніком, палац скруціўся, ён і яго ў кішэню паклаў. От ішлі яны сабе та ішлі, аж прыйшлі пад тую самую рэчку, краз катору ён калісьці на саломінцы і рачніку пераходзіў. Аж там разбойнікі назамысна от быццам тапіліся. Паўлазілі яны ў рэчку і просяць, каб ён іх ратаваў, а ён, ведама, што быў добрага сэрца, так стаў іх выцягваць, а яны яго ўцягнулі ў ваду і ўтапілі. Пасля сёстрам казалі прысягнуць, што яны іх ад змеёў выратавалі, і пайшлі на каралеўскі двор. Як ано адышліся, так прылятае над рэчку тая самая птушачка, што каралевіч ёй жыццё дараваў, і прыносіць яму есці. Так каралевіч ёй і кажа: «Вазьмі ты 2 пляшачкі і прынясі мне вады, жывушчае і мацуючае». Так птушачка, як бач, і прынесла. Тады каралевіч, як выпіў, так зараз жа і падужаў. Вылез з рэчкі, так пайшоў да аднаго краўца на двор каралеўскі і згадзіўся за чалядніка. Ажно ў гэтым самым часе кроль выдаваў найстарэйшую дачку з аднаго з разбойнікаў. Так яна казала таму краўцу зрабіць дыхтар такое ўбранне, у якім яна хадзіла ў змея. Як зробіш, кажа, то дам 100 рублёў, а як не, то голаў, кажу, зняць. Так той небарака прыйшоў да хаты, да і стаў плакаць. А каралевіч, даведаўшыся прычыны, кажа: «Не плач, мой пане гаспадару, я табе сукню пашыю, а ты палужся спаць». Як той ано лёг спаць, так каралевіч выйшаў на двор, выняў залаты клубочак, палажыў на зямлі і як размахнуў ручніком, та як бачыш, зрабіўся залаты замак. Тады ён убег у сярэдзіну, ухапіў сукню найстарэйшай сястры, пасля выбег, замахнуў ручніком, так замак зноў у клубочак і звінуўся. Ён гэта ўлажыў яго ў кішэню і пайшоў да хаты. Назаўтра, як кравец угледзеў тую сукню, так проста не мог выдзівіцца. Дзякуе яму, плача з радасці, такі ўжо, значыцца, кантэнтны. От сукня надта каралеў не спадабалася. Так яна урахтавала краўца, дала яму 100 рублёў. На другі дзень кроль сярадольшую дачку выдаваў за другога разбойніка. Так і тая краўцу заказала, каб пашыў ёй якраз такую сукню, у якой яна ў змея хадзіла. «Зробіш, кажа, то заплачу 200 рублёў, а як не, то голаў, кажу, сняць». Так і тым разам каралевіч стаў яму ў памочы, бо надта прасіў ён яго. Як ано ноч настала, так узяў срэбнага клубка, палажыў на зямлі і як размахнуў ручніком, так як бач зрабіўся срэбны замак. Тады ён убег у сярэдзіну, ухапіў сукню серадольшай сястры, а после выбег, змахнуў ручніком, так замак зноў у клубочак звіўся. От ён яго ўлажыў у кішэнь і пайшоў да хаты. Назаўтра, як кравец угледзеў тую сукню, так проста не мог выдзівіцца. Дзякуе яму, плача з радасці, такі ўжо кантэнтны. От сукня надта каралеў не спадабалася. Так утрахтавала краўца і дала яму 200 рублёў. На трэці дзень кроль аддаваў найменшую дачку за трэцяга разбойніка. Так і тая таксама зазвала краўца, да і сказала яму зрабіць сукню, як у змея хадзіла, і кажа: «Калі зробіш, то дам табе 300 рублёў, а як не, то голаў, кажу, сняць». Так і тым разам каралевіч стаў яму ў памочы, бо надта прасіў ён яго. А як ано ноч настала, так узяў медзянога клубка, палажыў на зямлі і як размахнуў ручніком, так як бач зрабіўся медзяны замак. Так ён убег у сярэдзіну, ухапіў сукню найменшай сястры, а пасля выбег, змахнуў ручніком, так замак той зноў у клубочак і звіўся.
Ён яго ўлажыў у кішэнь і пайшоў да хаты. Назаўтра, як кравец угледзеў тую сукню, дак проста не мог выдзівіцца. Дзякуе яму, плач ад радасці, такі ўжо кантэнтны. Сукня надта каралеў не спадабалася. Так утрахтавала краўца і дала яму 300 рублёў грошай. Як настаў вечар, Кралевіч пайшоў на кралеўскі двор. Усе 3 клубкі паклаў на надворку і як размахнуў ручніком, так зрабілася ў вока мгнення 3 замкі: залаты, срэбны і медзяны. Тады увайшоў ён і ў каждым акне пазапальваў свечкі, да і сам у залатом замку сеў і стаў на ксёнжцы чытаць, значыць. Як служба такое дзіва ўгледзела, так зараз кролю данесла. Так кроль з усімі гасцямі выйшаў, дай пазірае. Усе надта дзівіліся, што ж гэта такое. І давай абходзіць тыя палацы, а кроль, угледзеўшы, што нехта сядзіць у залатым замку, увайшоў усярэдзіну, дай пытае: «Хто тут?» «Я». «Хто?» «Твой сын». Так яны абняліся і сталі вітацца. І Кралевіч зараз ўсё чыста расказаў, як яно ўсё было. Тады кроль казаў усіх разбойнікаў на жалезныя бораны парасцягаць, а сына ажаніў і справіў вялікае вяселле. Браты-багатыры. У некаторым царстве, у некаторым государстве, а именно ў том, у якім мы цяпер жывём, жылі-былі 2 браты. Голас у голас, волас у волас, так што цяжка было іх адрозніць. Бацька іх памёр, і рашыў тут старэйшы брат, што нечага яму раміць дома, і пачаў збірацца ў путь дарогу. Пайшлі браты на ярмалак купіць коней. Сустрэлі прадаўца. Старэйшы брат і кажа: «Гаспадар, калі выдзержыць мяне твой конь, то я плачу табе 500 рублёў, а не, то ты мне плаціш 1000 і коня аддаеш». Стаў ён садзіцца на коня, паклаў на яго руку, упаў конь на ногі. Выйграў старэйшы сын коня, да яшчэ 1000 рублёў удабавак. Прыходзяць сыны, значыцца, дамоў, а маці пытае іх: «А дзе ж вы коня ўзялі?» «Мы, мама, выйгралі яго ў 1000 рублёў купца». Доўга лаяла іх матка: «Мошеннікі вы, зладзеі! Бацька памёр, дак вы красці пайшлі». Многа дзён прайшло з таго часу, і вось аднойчы збіраюцца браты зноў на ярмалак ісці. Назаўтра ўсталі рана, пашлі туды і знайшлі там коні. Старэйшы брат і кажа купцу: «Гаспадар, калі выдзержыць мяне твой конь, я дам табе 500 рублёў, а не, ты мне аддаеш 1000 рублёў і коня свайго ў прыдачу». Стаў ён садзіцца на коня, не вытрымаў конь, упаў на ногі, а конь быў харошы, увесь аж гарыць. Узялі браты коня, 1000 рублёў наверх, дай паехалі да хаты. Прыехалі яны дамоў, паставілі коня ў хляве, а ён увесь гарыць, той конь. Прачнулася матка. Глядзіць, як быццам пажар на дварэ. Яна крычыць: «Людзі, ратуйце, хлеў гарыць!» «Да гэта конь, мама, мы выйгралі яго ў купцоў». «Мошеннікі вы, зладзеі, бацька памёр, дак вы красці пайшлі». Вось адпраўляецца старэйшы брат у путь дарогу. Развітаўся з маткаю, з малодшым братам, дай дае яму платочак і карты і кажа: «Калі карты будуць тасавацца, знай, што я жывы. Калі на платочку з'явіцца кроў, то лічы мяне мёртвым». І пусціўся брат у путь дарогу. Скоро яно казка кажется, да не скоро дело делается. Ішоў ён, ішоў, ні доўга, ні мала, дзень, 2 ішоў, 3 ішоў, паўгода ішоў, а можа нават і больш. Прыходзіць к лесу. На ўскраіне яго стаіць хатка на курыных ножках, і звяртаецца ён да той хаткі. «Хатка, хатка, стань ка мне перадам, а к лесу задам». Хатка павярнулася. Выходзіць з хаткі баба, да і пытае: «А шо табе трэба, добры маладзец?
Бабо, шукаю коня, отказываю. Будешь ісці, конюх подгоніць да вадапою коней. Выбірай лепшага, ударыш яму па храпе, пад нагу і сядай на яго. Так ён і зрабіў. Падыходзіць да вадапою, а тут коню гоніць, коней паіць. Падбег да маладца самы лепшы конь. Вядома ж, моцныя коні і людзей моцных любяць. Узяў ён коня за храпу, ударыў пад нагу, сеў на яго і паімчаўся. Толькі пыл закурэў. Праехаў царства, пераехаў другое, бачыць, каля дарогі хатку на курыных ножках. Звярнуўся маладзец да той хаткі. Хатка, хатка, стань ка мне перадам, а калесо задам. Хатка павярнулася. Выходзіць з хаткі баба і кажа: «Эй ты, слаўны багатыр, добры маладзец, куды цябе Бог нясе?» Еду, баба, ў белы свет. «Глядзі, — кажа бабка, — тут будзе весці вадавоз дачку цара змею на паед». «Добра, — кажа маладзец, — я з ім спраўлюся». І паімчаўся ён далей, прама ў палац цара. А ў цара таго было 3 дачкі, а адна з дачок і кажа: «Чым змея любіць, лепей утапіцца». А другая кажа: «Я лепш задаўлюся». А трэця кажа: «Ён маім мужам будзе». От прачнуўся той маладзец, паснедаў, развітаўся з усімі, дай паімчаў туды, дзе будзе царскую дачку вадавоз весці напаець змею. А малодшы брат глядзіць дома ў платочак. Платочак белы, карты тасуюцца, значыць, брат жывы дзесьці. Вось пад'язджае старэйшы брат да гары, дзе вадавоз дачку царскую весці павінен. Пад'язджае да гары і бачыць, вадавоз дачку везе, а насустрач з-пад гары змей трохгаловы едзе. Го-го-го! Я думаў, цар адну дачку дасць, ажно яшчэ вадавоза і багатыра мне на паед удабавак прыслаў. Не, нячыстая сіла, падавішся, кажа багатыр. Ну што ж, будем біцца ці будам мірыцца? Спытаўся змей. Біцца, кажа багатыр. Дзьмі ток, прыказаў змей. Не, дзьмі ты, цябе 3 галавы. Мне і наламаччы добра будзе. І пачалі яны біцца. Доўга біліся ці мала, невядома. Але сек багатыр змею, адну за другой 3 галавы. Затым адсек палец змея і кінуў у кішэню, а вадавозу кажа: «Едь дадому, скажы, што я выратаваў царэўну ад смерці». Паглядзеў на платочак і карты малодшы брат дома і бачыць, платочак белы. Карты тасуюцца, значыць, брат дзесьці жывы. На другую раніцу цар пасылае змею на паед сярэднюю дачку. Старэйшы брат ідзе зноў на гару біцца са змеем. Вось едзе вадавоз з другой дачкой цара. Выходзіць насустрач ім 6галовы змей і крычыць: «Ого-го! Я думаў, цар мне адну дачку на паед дасць, а ён вадавоза і багатыра ўдабавак прыслаў». Не, нячыстая сіла, падавішся, кажа багатыр. Ну дык што, будем біцца ці мірыцца? Біцца. Дзьміток, кажа змей. Ты, дзьміток, мне і наламаччы добра будзе. Дунуў 6галовы змей, а адразу чыста стала навокал. Пачалі яны біцца. Ударыў 1 раз багатыр, сек 1 галаву змею. Ударыў змей, загнаў багатыра ў зямлю па п'яты. Ударыў 2 раз багатыр, сек 2 галаву змею. А змей ударыў, дык і загнаў багатыра ледь не па калена ў зямлю. Ударыў багатыр 3 раз, сек 3 галаву змею, а змей усё слабеў і слабеў, а багатыру сама зямля маці сілы прыбаўляла. Забіў багатыр і гэтага змея. Адсек яго палец, паклаў у кішэню, а вадавозу і царавай дачцэ і кажа: «Едьце дамоў і скажыце, што я вас выратаваў». Паглядзеў малодшы брат на платочак і карты. Платочак белы, карты тасуюцца. Значыць, брат яшчэ жывы дзесьці. А 3-ю ноч шле цар сваю меншую дачку напаець змею. А багатыр стаў пад гарой чакае.
Выходить насустрач змей и кричить: «Ого-го! Я думал, цар мне одну дочку на поед дасть, а ён водовоза и богатыра вдобавок прислал. А не, нечистая сила, подавишься, кажа богатырь. Ну дык что, будем биться ці будем мириться? Биться будем. А змей гэты был ой моцна сильный, с 9 головами, самый сильный из усіх своих братов. От пачалі яны биться. Долго билися. Збіў маладзец змею 8 голов, засталася толькі 9. Ахапіў змей воласам гэтай головы шыю богатыра і хацеў яго задушыць. А царэўна, яна стаіць, да і заливаецца горкімі слязьмі. «Ратуй мяне, царэўна!» – просіць богатыр. «Бяры нож і пераразай змею волас». Выняла яна нож, перарызала змею волас. Змей зару і упаў мёртвы. Всё, няма. Отсек богатырь палец змею, поклал у кишеню, а водовоза с царевной отправил до дома. «Скажите цару, что я вас вызволю», а сам пайшоў на ноч. Бось пераначаваў ён, стаў ранні, глядзіць, аж старэйшая змея-матка збірае косці свайго сына. Падходзіць богатырь да змеі, а яна так дыхнула, што ён упаў у агняны калодзеж. О, паглядзеў малодшы брат на платок, а з яго кроў цячэ, а карты не тасуюцца. Да-да, са старэйшым братам значыцца. Загінуў ён недзе ў дарозе. Сабраўся малодшы брат у путь дарогу. Прасціўся з адзінай маткай сваёю, дай паехаў у свет белы шукаць брата. Скоро казка сказывается, да не скоро дело делается. Поимчался молодший брат-богатырь у белый свет. Ехал ён, бачить, хатка на курыных ножках на ускраине лесу стоит. Подъезжая до этой хатки ён, дай кажа: «Хатка, хатка, стань ко мне передом, а к лесу задом». Хатка повернулась, выходит з яе старушка. «Шо тебе трэба, добрый молодец, славный богатырь?» «Баба, я брата свайго шукаю. Яго ж змея забіла сынку. Глядзі, сынок, як поедешь, будзе на твоёй дарозе старая змея-маці збіраць косці свайго сына. Дык ты не кажы ёй анічога, а хапай яе за плечы і кідай у агняны калодзеж. Пакліча яна ворана, воран прыляціць, дастане косці твайго брата, кіне ў жывучы калодзеж, ажывіць». Паварыў богатырь со старушкой и пусціўся далей у белый свет. Ехаў ён, ехаў. Скоро казка сказывается, да не скоро дело делается. Вось приезжая до цара ў палац и ложится спать. Тут царэўна кладе на яго руку и кажа ёй малодшы брат: «Хто пакладе на мяне руку? Рука прэч. Хто нагу пакладе? Нага прэч». Заплакала царэўна. Заплакала, загаласіла горкімі слязьмі. А не ведала яна, што гэта малодшы брат, бо браты былі вельмі падобны адзін на аднаго. Волас у волас, а голас у голас. Цяжка царэўне на сэрцы стала, што ён так сказаў. Ой, як цяжка. Раніцай развітаўся малодшы брат і пусціўся далей у свет белы. Ехаў ён, ехаў сабе, бачыць, змея старая збірае косці сына. Схапіў ён змею і хацеў кінуць у агняны калодзеж, і сказала старая змея: «Добры маладзец, не губі ты мяне, я ажыўлю твайго брата». Паклікала яна ворана. Прыляцеў чорны воран, дастаў косці старэйшага брата з агнянага калодзежа, апусціў у жывую ваду, ажывіў яго. Вылез з калодзежа старэйшы брат, уздыхнуў, дай кажа: «Ох, і заснуў жа я, братко». А тым часам малодшы брат узяў змею маці, кінуў яе ў агняны калодзеж, а яна там і згарэла. Свіснуў малодшы брат конем багатырскім голасам. Пачулі яны, прыскакалі на яго свіст. Уселіся браты на сваіх добрых коней і паімчаліся ў палац да цара. Тут пусцілі яны коней, пераадзеліся ў жабрацкую адзежу, та й заходзяць у царскі палац. А ў цара якраз тады гулялі вяселля. 3 водовозы женятся на царскіх дочках, п'ють водовозы ды хваляцца. Першы кажа:
Я выратаваў одну дачку цара, а другі кажа: я выратаваў другую дачку цара, а трэці кажа: я выратаваў трэцюю дачку цара. А старэйшы багатыр і гаворыць: ваша вялікасць, государ, вось вам тыя пальцы, што я падсякаў у змея. От тут пазнала малодшая царская дачка старэйшага брата. Падышла к цару, дай кажа: праўду, тата, гэта ён выратаваў мяне. Ён мой муж. А вадавозаў цар загадаў пакараць. Прывязалі іх к хвастам коней і пусцілі ў чыстае поле. І пачаўся ў царскім палацы пір на ўвесь мір. От і я там быў, мёд віно там піў, па барадзе цякло, а ў рот не папала. Іван, сучкін сын, залатыя пугавіцы. Жыў быў цар. Ды не меў ён дзяцей. І дужа ён аб гэтым сасмуціўся. Вось ідзець ён раз па гораду і думае: каму пасля мяне достанется маё царствие? Ідзець старая баба: аб чым ты, цар, так задумаўся? А у вас знай, бабка, аб чым я думаю. Подняла баба галаву, поглядела на цара, да и говорит: ты думаешь об дзяцей. Ты бездетны и думаешь, что пасля цябе некому царствие оставить. Ну, вот и поможи гэтаму гору, бабка. Гэтаму гору памагчы нятрудна. Ёсць у моря рыба з адным бокам. Калі яе ўловіш ды зажарыш, ды аддасі жонцы, няхай з'есць, дык яна народзіць табе сына. Пайшоў цар скарэй дамоў. Прызваў сваіх рыбаловаў, а ў цара, канешне, усякіх слуг шмат. І прыказаў ім, каб улавілі ў моры рыбіну з адным бокам. Узялі рыбаловы свае сеці і пайшлі к мору. Раз закінулі сетку, не ўлавілі нічога. Другі раз закінулі сетку, также не ўлавілі нічога. А на трэці раз, як закінулі сетку, дык і ўлавілі рыбіну з адным бокам. Прынеслі тую рыбіну к цару. Цар узяў рыбіну і аддаў кухарцы, каб яна яе зажарыла і падала царыцы. Як приказано, так і сделано. Узяла кухарка рыбіну і стала жарыць. Жарачы, яна возьми, да і паспытай рыбіны. А вядома ж, кухар заўсёды раней паноў спытае стравы. Ну, як паспытала, так і забрухаціла. Панесла яна, зажарыўшы рыбіну, к царыцы. Тая з'ела і таксама забрухаціла. Ды была ў царыцы ў пакоях сучоначка. Царыца аддала ёй з'есці рыбі костачкі, з'ела сучка і тая забрухаціла. Через год все трое радзілі па сыну. Уперед радзіла сына кухарка, тады радзіла сына царыца, а затым ужо радзіла сына і сучка. Царыцын сын пушчэй за ўсіх і слабей за ўсіх, а сучкін сын прыгажэй усіх і крапчэй за ўсіх. Ну, сталі яны расці все трое на царскім двары. Растуць не па гадах ды па часах. Через 3 гады сталі яны ўжо вялікімі і падзелаліся сільнымі багатырамі. Стаў тады сучкін сын залатыя пугавіцы прасіць царыцынага сына, каб яго бацька вялеў сваім кавалям сделаць яму ляску у 10 пудоў. Як ён прасіў, так яму і было сделано. Пайшлі яны тады ўтрох на паляванне. Царыцын сын і кухаркін сын з ружжамі, а сучкін сын ён з ляскай. Прыйшлі к лесу і змовіліся, што дзень не хадзіць, а к вечару сабірацца на гэтую прагаліну. Царыцын сын і кухаркін сын яны пайшлі разам, а сучкін сын той астаўся адзін. От як толькі тых не стала відна, ён падшыбнуў сваю ляску ўгару. Пакуль яна назад звярталася, прайшло часы 2. Падставіў ён пад ляску сваю ладоню, яна як ляцела, як ударылася аб ладоню і рассыпалася на мелкія крошачкі. Стала прымяркаць, і сабраліся ўсе на гэтую праталіну. Сучкін сын і стаў жаліцца. Вот, кажа, скаваў мне цар ляску. Ляцеў верабей, я кінуў, каб яго забіць, а ляска як ляцела назад, дык ударылася аб гэтую вось травінку, да і разбілася.
так я сёння не забіў нічога. І стаў ён прасіць царыцынага сына, каб яго бацька сказаў кавалям, каб яны сделали ляску ў 25 пудоў. Як было сказано, так і было сделано. Пайшлі яны тады зноў у той лес і змовіліся так жа сама, як і ў першы раз. Дзе не хадзіць, а к вечару сабірацца на гэтую праталінку. Царыцын жа сын і кухаркін сын пайшлі зноў двух, а сучкін сын астаўся адзін. Як толькі тых не стала відна, ён узяў і шыбануў сваю ляску ўгару. Пакуль яна назад узвярнулася, ён ждаў 4 часы. Наставіў ён пад яе калена, яна як ударылася аб калена і разбілася на крошачкі. Стаў ён тады ждаць вечара. Стала ўжо змяркацца, сталі ўсе на праталінку сабірацца. Сучкін сын знова начаў жаліцца. Якую гэта ляску скаваў мне цар? Кінуў я яе ў варону. Ляцела яна назад, ударылася аб гэты вусук, та й рассыпалася, так я і не забіў нічога. І стаў ён зноў прасіць царыцынага сына, каб яго бацька вялеў сваім кавалям скаваць ляску 50 пудоў. Да каб і вызлачана яна была. Расказаў царыцын сын бацьку, як усё было. Пайшоў цару сам ужо ў кузню. Ну, калі вы цяпер не сделаеце ляскі ў 50 пудоў, не вызалаціце, дык калі яна разаб'ецца, дык мой меч, а вам галава з плеч. Сделали кавалі ляску і пазалацілі. Узяў яе сучкін сын залатыя пугавіцы. І пайшлі зноў яны на паляванне. Прыйшлі к таму самаму лесу, на тую самую на праталінку. І змовіліся так, як і ў першыя разы. Дзе не хадзіць, дзе не шляцца, а к вечару сабірацца на гэтую праталінку, каб дамоў ісці разам. Царыцын жа сын і кухаркін пайшлі ўдвох, а сучкін сын ён знова астаўся адзін. Як толькі тых не стала відна, ён і шыбануў сваю ляску ўгару. Пакуль яна назад узвярнулася, ён ждаў 6 часоў. Наставіў ён ладоню, ляска ударылася і адскочыла. Шыбануў ён яе зноў яшчэ крапчэй. Пакуль узвярнулася, прайшло 12 часоў. Наставіў ён пад ляску калена, яна ударылася і адскочыла. Шыбануў ён тады яе з усяе сілы, а сам лёг. Выспаўшись, устаў і наставіў пад ляску лысіну. Яна ударылася і адскочыла, толькі от трошку сагнулася. Вот ён з тою ляскаю пайшоў у лес, і каго не ўбачыць, ці звера, ці птицу, заб'ець беспрымянна. Трэба толькі ляску ўгару падшыбнуць. Набіў ён так многа і звяроў і птиц. Выйшаў на праталінку, абклаўся ваўкамі, мядзведзямі, лісіцамі, зайцамі, ласямі, арламі, ястрабамі, ну рознымі птицамі і звярамі. І ляжыць сам пасярод іх. Стала змяркацца. Сталі зноў на праталінку ўсе сабірацца. Прыйшлі царыцын і кухаркін сын і здзівіліся, што ў яго так многа звярыны. Ну, прайшло ці многа, ці не, сталі яны прасіцца ў цара, каб пусціў іх агледзяць сваё царстве. Цар стаў іх адгаворваць. Куды вы пойдзеце? Вы ж яшчэ молады. Аб гэта ты не тужыш, што мы молады. Толькі блаславі нас. Делать нечага. Блаславіў іх цар, даў кожнаму па каню, па харту, па мячу кладзянцу. Вот яны і паехалі. Ехалі яны, ехалі і прыехалі ў такі стэп, што толькі відна неба ды зямля. Тады царыцын сын і кухаркін сын гавораць. Вот мы ідём, а начаваць дзе мы будзем? А сучкін сын ім гаворыць. Вот, братцы, не ўсе ж падарожныя ў хаце начуюць. Вот прыйдзецца і нам так начаваць, калі не знойдзем якой хацёнкі. Праехалі яшчэ трошку, а ажно і праўда стаіць дом на 3 вянцы. Увайшлі яны туды, паглядзелі, пакоі чыстыя, для начлега места ёсць. Тады от сучкін сын і гаворыць. Ну, вы тут згатуеце абедаць, а я пайду абгляжу места. Якаво яно? І пайшоў. Прайшоў трошку, видзець быстру раку, а на рацэ калінавы мост. Яго масціла нячыстая сіла. А д'явалы ўночы прыходзілі ў той дом і пажыралі людзей.
Усё гэта сучкін сын і ўвазнаў. Вярнуўся ён у дом, а тыя браты абед ужо згатавалі. Паабедалі яны, а во і вечар. Сучкін сын і гаворыць ім: ну, братцы, некатораму з нас прыйдзецца сеначы ісці на калінавы мост калавурыць. Ну, кінулі яны жэрабя. Первы жэраб дастаўся царыцынаму сыну. Сучкін сын яму і гаворыць: глядзіш, хадзі ля калінава моста, ды толькі, браце, не спі, а то сам сабе і нам бяду наспіш. Пашоў царыцын сын к мосту, хадзіў, як толькі пад поўнач спаць ён захацеў. От ён меч пад галаву, та і заснуў. А сучкін сын сядзеў дома, ды і думаюць: дай-ка пайду пагляджу я, ці не спіць ён. Узяў ён ляску, дай пайшоў сабе. Прыходзіць к мосту, а ён спіць, бачыць. Ну, сучкін сын сам стаў ля калінавага моста. У самую поўнач, глядзіць, прылятаюць трохглавы змей. Хто тут? Я. Иван Золотые Пуговицы. Что ж ты, Иван Золотые Пуговицы, на чужую сторону свои кости занес? А увидим, ти я свои кости принес, ти ты головы свои зложишь. Ах ты, які дерзкий! Мы сколькі гадоў жылі, ніхто з намі не грубіў, а толькі ты такі знайшоўся. Дзьмі, каток. Ах ты, нячыстая сила! У цябе 3 рылы, а ў мяне одно. Ты бяры, дзьмі. Змей як дунуў. Дзе былі імхі, балоты, аржавіны, потопы, стала гладка, от як яйцо, на 3 вярсты. Сучкін сын Золотые Пуговицы як дунуў, дык усё пазалаціў. Беражкі пазвараціў і на бітву стаў. Сталі яны біцца. Біліся, сучкін сын змею 2 галавы збіў, а змей яго па-за барасні ў зямлю вагнаў. Сучкін сын як замахнет ляскаю, дык последнюю галаву збіў змею. Все головы на асінавых дрэвах спаліў, а попел на быстру рэчку пусціў. Сам вярнуўся дадому. Узбудзіў кухаркінага сына, сказаў яму, каб гатаваў абед, а сам лёг спаць. От уранні прыходзіць царыцын сын. Сучкін сын устаў, дай пытаець яго: ну, што? Ці чуў чаго, ці не бачыў, які шум ці крык? Не, нічога не чуў. Ніхто не ішоў, не ехаў, усё было спакойна. От згатаваўся абед, селі яны, паабедалі, ну і сталі ўжо вечара дажыдацца. Увечары сучкін сын і кухаркін кінулі жрэбя. Жэраб выпаў кухаркінаму сыну. Глядзіш, кажа сучкін сын, не спі, а то і сам сабе, і нам бяду наспіш. Пайшоў ён к калінаваму мосту, хадзіў, а як пад поўнач спаць захацеў, взяў меч пад голову падклаў і заснуў крэпкім сном. Сучкін сын знова пайшоў к калінаваму мосту, то делаець калавурны, паглядзець. Прыйшоў ён, а ён спіць. Стаў ён сам калавурыць. Хадзіў, самую поўнач ляціць 6главы змей. Хто тут? Я тут, Иван Золотые Пуговицы. Что ж ты, Иван Золотые Пуговицы, на чужую сторону свои кости принес? А вот помераемся. Те я кости принес, те ты головы зложишь. Да что мне с тобою мераться? Посаджу на руку, другой удару и сделаю мягкий блин, да съем. Ну, а може й подавишься. Дзьмі ток, кричит змей. У тебе 6 рыл, нечистая сила, а у меня одно. Ты дзьмі. Змей як дунуў. Да где были имхи, болоты, аржава, потопы, стало гладко. От як яйцо на целых 6 верст. Дунуў тады сучкин сын, Золотые Пуговицы. Все чистенько позолотил. Беражки позавороtil и на битву стал. Схватились они биться. От билися. Сучкин сын збіў змею 3 головы, а змей его по колены в землю вогнал. Тады сучкин сын говорить: погляди, вунь жонка йде ды сквырить. Адвярнуўся змей, а Иван як свиснеть, а яшчэ 2 головы збіў. Змей тады говорить: слухай, сучкин сын Золотые Пуговицы, цары короли бьются, а и то отдых мают, а мы сколько бьемся и не отдыхаем. А Иван ему говорит: цары короли на конях съезжаются, а нас с тобою черт снес.
да як свісня ляскай. Последнюю галаву збіў змею. Убіўшы змея, ён пасабіраў галовы, ды на асінавых дровах папаліўся, а попел на быструю рэчку пусціў, а тады ўзяў ды пайшоў да хаты. Узбудзіў ён дома царыцынага сына, дай кажа: «Тапі ты печ, а я трошки аддахну». Ён лёг спаць, а царыцын сын усяго наварыў, дай нажарыў. Як стаў дзень, так прыходзіць калавурны дамоў. Іван устаў і пытаецца: «Ну што? Ці чуў чаго, ці бачыў? Можа, які шум быў, ці крык?» «Не, кажа, не чуў нічога, не было ніякага шуму, всё было спакойна». Ну, сели яны, пообедали, стали ждать уже вечера. Увечары приходится ісці на Калінавы мост сучкіному сыну. Собрался ён ісці и кажать братам: «Ну, братцы, вот я иду. А вы не спите всю ночь, а то мне будет дуже трудно сёння». «Як же ж мы будем ведать, что тебе трудно? А я дам вам знак, вот які. У столю уткну нож, а на столе поставлю стакан с водой. Як только капнет кроў з ножика ў стакан, дык вы убирайтесь и едьте ко мне як можно скорей». Сделавши так, сучкин сын пайшоў на Калінаў мост, а браты засели ў карты играть. Вот и играли яны, як только под поўнач, дык спать захотели. Яны яшчэ трохи поиграли, да и заснули крепким сном. А сучкин сын ходить каля Калінавага моста. От у самую поўнач прилятает 12-главый змей. «Ну, что, сучкин сын золотые пуговицы, на чужую сторону свои кости принес? Будете мне чем сёння пообедать? Погоди, нечистая сила, ще, може, и удавишься». «Да не, я тебе не сдам. Ты думаешь, что братов моих забил, да и меня забьешь? Не, вот я тебя сейчас убью. Ну что ж, давай помераемся. Дмиток, каже змей, тебе 12 рыл, а у меня одно, ты дми». Тады змей, як дуну, так от где были и мхи, болоты, аржавы, потопы, стало гладко от як яйцо на 12 верст. Сучкин сын, як дуну, дык усё позолотил, бережки позваротил и на битву стал. Схватились они биться. От билися. Иван збил 3 головы змею, а змей его по косточке у землю вогнал. Тады змей говорит: «Цары короли бьются, а и то отдыхмеют, а мы сколько бьемся, не отдыхаем. Цары короли на конях з'їжджаються, а нас с тобою чорт знес. Да як свиснеть!» Збил еще 3 головы, а змей его по колену землю убил. Тады сучкин сын уже говорит: «Погляди-ка, пунь жонка твоя идеть и сквырить». Змей обернулся, а сучкин сын схапіў шапку, да як пустить у хату, где спали его браты, крышу всю сбил, а товарищи спять. А кроў стакана через полилася на стол. От стали знову яны биться. Билися, змей кажет: «Дай отдыхнуть, як волосу сгореть». «Ну, отдыхай». Пакуль змей вырваў волос, ды спаліў, дык Іван зняў сапог з ноги и пустил у хату. Так верхний венец сбил, а товарищи спять. Стали яны зноў биться. У змея, пакуль ён аддыхаў, сілы было, а у сучкінага сына прыбыло. Билися, збіў Іван змею яшчэ 3 головы, а змей яго по поясу зямлю убил. «Стой!» — кричит змей. «Дай отдыхнуть, от як соломинце сгореть». «Ну, отдыхай». От пакуль соломинка горела, Іван зняў другі сапог, ды як пусціць у хату. Всю хату зарыў сапогом. Прачнуліся браты, бачаць, кроў через бяжыць. Сели скорей на коней и поехали. Приезжают к Калінаву мосту, а змей ужо яго па шыю землю убил, а ён змею 10 голов отсек. Ну, браты як наскочили, отсекли и последние головы. Убивши змея, вытягнули яны Іваньку з земли, и он дуже рассердился на братов, хотел их позабивать уже. Ну, стали яны проситься в яго, и он змиловался и простил их. Собрали яны все головы, спалили на осиновых дровах, а попел на быструю речку пустили. Вот стал тады сучкин сын рассказывать. Як ходил первую ночь царыцын сын, дык он заснул, а я пришел,
і быў на калавуры, і ўбіў трыгаловага змея. Як хадзіў па другой ночы кухаркін сын, і ён заснуў, а я прыйшоў і быў на калавуры, і ўбіў шасціглавага змея, і ўсё гэта вам не ўзвяшчаў. І вот як на маёй чарадзе ўжо прыляцеў самы старшы брат іх, я і запрасціў вам спаць. Пайшлі яны к хаце. А сучкін сын і гаворыць: добра, мы змяю убілі, а ёсць жа недзе іхнія жонкі. Яны нас могуць яшчэ загубіць. Ідзець-ка вы дастанавіць хату так, як яна была, а я пайду разышчу іхніх жонак. Тыя пайшлі к хаце, а сучкін сын сеў на коня, та й паехаў. Ехаў, видзець хатка. Ён з коня злез, коня паставіў водалі, а сам коцікам абараціўся. Пад вакошка падкаціўся і стаў каўкаць. Выйшла к яму баба. Выйшла, узяла яго на рукі, та й панесла ў хату. Прынесла і гаворыць: котічак-каток, серанькі лабок, ці не знаеш ты, ці не ведаеш сучкінага сына разбойніка? Ён майго мужа забіў. Каб я знала, куды ён пойдзець, алі куды паедзець, а абярнулася б я зялёным лугам, і на тым балугу стаяла караваць. Як бы ўз'ехаў ён на гэты луг, яму б захацелася спаць, так што ён валіўся б з коня. Ну, як бы ён лёг на гэтую караваць, век бы ён тады не прачнуўся. Коцік прыў у акно і выскачыў. Тады яна гаворыць: о, галоўка бедная, мусіць, гэта ён быў. Увазнаў пра сваю напасць. Нічога ж я яму цяпер не сделаю. А сучкін сын прыйшоў к каню, сеў на яго і паехаў далей. Ехаў ён, видзіць опять хатку, паставіў ён коня, а сам котикам абараціўся, ды пад вакошка падкаціўся, дастаў каўкаць там. Выйшла к яму баба, узяла яго на рукі, панесла ў хату, прынесла та й гаворыць: котічак-каток, серанькі лабок, ці не чуў ты, ці не видел, дзе той разбойнік сучкін сын? Ён майго мужа забіў. Каб я знала, куды ён пойдзець, алі паедзець, а абярнулася б я зялёным садам, а ў тым садзе была б яблыня з залатымі яблыкамі. Як бы прыехаў ён к таму саду, так бы захацеў ён яблык. Ну, як бы паспытаў ён яблык, тут бы і ўмёр. Коцік прыгу в акно і ўцёк. Яна і гаворыць: галоўка бедная, мусіць, гэта сам ён быў і ўсё ўвазнаў. Цяпер нічога я яму не сделаю. А сучкін сын прыйшоў к каню, сеў на яго і паехаў. От ехаў, видзіць яшчэ хатку. Ён зноў коня паставіў, котикам абараціўся, пад вакошка падкаціўся, дай стаў каўкаць. Выйшла баба, узяла яго на рукі, дай панесла ў хату, прынесла, дай гаворыць: котічак-каток, серанькі лабок, ці не чуў ты, ці не видел, дзе сучкінага сына? Ён майго мужа забіў. Каб я знала, дзе ён знаходзіцца, алі куды ён паедзе, а абярнулася б я ключавой крынічкай. Як бы ён яе ўвідзеў, захацелася б яму піць. Ну, як бы толькі выпіў ён тае вады, так бы той час і ўмёр. Коцік прыгу в акно, дай пабег. А галоўка бедная, мусіць, гэта ён сам і быў. Всё разазнаў, цяпер я яму нічога не сделаю. А сучкін сын прыйшоў к каню, сеў на яго, дай паехаў далей. Ехаў ён, видзіць яшчэ хатку. Ён опять коня пастанавіў, сам котикам абараціўся, пад вакошка падкаціўся, стаў каўкаць. Выйшла к яму баба сівая старая, узяла яго на рукі, панесла ў хату, прынесла і гаворыць: котічак мой каток, серанькі твой лабок, ці ты не знаеш, ці ты не ведаеш, дзе той разбойнік сучкін сын? Ён мне нанёс большую скуку, забіў маіх 3 сыноў, як сакалкоў. Каб я знала, каб я ведала, куды ён пойдзець, алі паедзець, а абярнулася б я лютаю змяёю, пражрала б яго і з канём разам. Коцік прыгу в акошка, в акно разбіў і ўцёк. Баба і гаворыць: мусіць, гэта ён сам і быў. А сучкін сын прыйшоў к каню, сеў на яго і паехаў к братам. Аддыхнуўшы, селі яны ўсе на коней і паехалі. Ехалі, видзяць яны зялёны луг. Уз'ехалі на луг, так і спаць захацелася, а трава на лугу дужа хорошая. Кухаркін сын і гаворыць: а як жа спаць хочацца. Вот тут і трава добрая, пусцім коней сваіх, а самі трошку заснём. Не, братцы, гаворыць сучкін сын, як мы тут будем спаць? Нямашачкі, ні караваці,
нечага паслаце. Поедем-ка далей. Можа, хто караваць паставіў, ды пасцелю паслаў. Праехалі яны яшчэ трошку, а ажно і праўда, стаіць караваць. Пад'ехалі пабліжэй сучкін сын і гаворыць: «Пайду-тка я да пагляджу, ці крыпка караваць». Падышоў к ёй, узяў меч-кладзянец. «Ты як свіснець?» Так кроў з караваці палілася. Разам усё і прапала, і луг, і трава, і караваць. Вот видите, братцы, якая гэта караваць. Гэта была жонка трыгаловага змея. Яна хацела загубіць нас за свайго мужика. Не стала ім хацецца спаць. Поехали яны дальше. Вот ехали, видят зеленый сад. А яблоки хорошие. Царыцын сын и говорит: вот каб паспытаць, што ў іх за смак у гэтых яблык. А вот, говорит сучкин сын, я сейчас их паспытаю. И калі смачныя, то и вам дам. Пайшоў ён у сад, хадзіў, да ўсё шукаў большие яблыні з залатымі яблыкамі. Ажно яна пасярод сада. Ён падышоў, выняў меч-кладзянец. Як свіснець, толькі кроў палілася. Всё і прапала. І не стала ім яблык хацецца. Вот жа, братцы, кажа сучкин сын, гэта была жонка шасціглавага змея. Яна хацела нас загубіць за свайго мужика. Поехали яны дальше. Ехали, видят крыніцу. Як толькі увидели воду, так и захотели пить. От сучкин сын говорит: «Постойте, я паспытаю, ці смачная ж вода». Падышоў к крыніцы, аж там плаваецца на воде кубачак. Ён як сяканець па гэтым кубачку мячом-кладзянцом, толькі кроў палілася. І ўсё прапала, і піць не стала хацецца. Ну, ці ведаеце, братцы, гэта ж была жонка 12-галовага змея. Яна хацела нас загубіць за свайго мужика. Цяпер мы пабілі ўсіх змяіных жонак. Вы сабе едьце дамоў, а я поеду дальше. Ты поехали домой, а сучкин сын поехал искать змяиную матку. Ехал, видеть хатка. Зайшоў ён туды ў тую хатку, ажно там жыветь баба-юга. Что, Иван, сучкин сын, золотые пуговицы, куды гэта Бог тебе нясяць? Так и так, бабушка, ішчу змяиная матки. И рассказал ён ёй все от як было. Баба-юга взяла половину соли, половину муки, замесила тесто, спекла 3 боханы, дай дала Ивану. Вот, Иван, сучкин сын, золотые пуговицы. Як будешь ты ехать, нападеть на тебе лютая змея, захочет тебе прожрать. А ты скажи: поешь уперед моего хлеба соли, а тады уже ешь мяне, и кинь ёй у рот бухан. Взял сучкин сын хлеба, потякаў бабе и выправіўся далей. Ехаў, аж видеть ляціць на яго лютая змея. Ага, кажаць, вот калі я тебе з'ем, ты забіў маіх 3 сынкоў, як сакалкоў, 3 дачушак, як зязюляк. Ну что ж, дык поешь уперед майго хлеба солі, а тады уже еш мяне. Кінуў ёй бухан хлеба ў мяліцу, а сам давай скорей уцякаць. З'ела змея хлеб-соль, яе і разабрала. А яны ж не п'юць такей вады, от, як п'юць людзі, дык яна і пабегла ў сваю старану. А там было такое вазярцо, адкуль усе яны бралі ваду. Вот яна піла адтуль ваду, піла, выпіла палавіну возера. Тады ўзноў пагналась за сучкіным сынам, гналася і вот даганяць. Ага, вот калі я цябе з'ем, ты забіў 3 маіх сынкоў, як сакалкоў, 3 дачушачак, як зязюлячак. А ты з'еш уперод, кажа сучкін сын, майго хлеба солі, а тады ўжо мяне з'есі. І кінуў ёй 2 бохан у мяліцу. З'ела змея хлеб і разабрала і опять соль. Побегла яна ў сваю старану, да і выпіла ўсю ваду в азерцы. Толькі дзе-нідзе асталось у ямачках. І кінулася опять за Иваном. Дагнаўшы яго, змея разявіла ўжо мяліцу, ну, каб яго пражраць. А ён кінуў ёй паследні бухан. З'еш, кажа, ўперод мой хлеб-соль, а тады ўжо мяне з'есі. Разабрала змею соль, побегла яна зноў у сваю старану, повыпивала всю воду до капельки и кинулася за Иваном. Вот догонить. Видите, Иван стоит кузня. Ён туды ускочил. Братцы, кажаць,
Запирайте скорей кузню, за мной змея гонится, хочет меня съесть. Тут сейчас звери заперли, Коваль взял свои клешти у 50 пудов и стал их распаливать. А тут и змея прилетела и кричить на Коваля: «Подай мне, сучкиного сына, а коли не подаси, я тебе з'ем и яго». А Коваль кажет: «Пролежи двери, да высунь язык, я посажу его тебе на язык». Змея як лизнула раз, другі, третій, так двери пролізала. Толькі яна высунула язык скрозь двери, а Коваль узял свои пцуги, да и за язык схватил и держит. А другие за молотка, да давай змею бить по голове. Прибили трошку, тады взяли и укинули у горан, да и давай у два мяхи дуть. Як только змея разгорелася, положили ее на кувадла и стали зноў ковать. Узял тут и сучкин сын молот у 50 пудов, ковали яны ковали, и вышел з яе конь. Ковали говорит: «Ну, сучкин сын золотые пуговицы, на тебе жменьку лёну, садись на гэта коня, запали лён и едь кругом света. Коли объедешь, покуль лён сгорит, дык поезжай с Богом, а не объедешь, дык назад ко мне ворачайся». Сел сучкин сын на коня, запалил жменьку лёну, дай поехал кругом света. Паўсвета не объехал, а лён уже сгорел. Вот, вернулся он назад к Ковалю. Уложили яны коня в горан, стали дуть у два мяхи, разогревши его, и дай стали ковать, ноги поправлять. Ковали, ковали, ну, садись-ка теперь. Сел сучкин сын на коня, запалил жменьку лёну и поехал кругом света. Весь свет объехал, а лёну сгорела только половина жменьки. Приехал сучкин сын к Ковалю, стал дяковать, а Коваль ему и говорит: «Ну, теперь ты езди на гэтым кони, и никто тебе на им не подоляет в битве. Ну, только стерожись. Будешь ехать через такое и такое место, будет там большой кирмаш. Гляди, не сустанавливайся, а то попадешься в плен». Ну, подяковал он ще раз Коваля, да и поехал себе. Ехал, видеть, городок, правда, стоит, а у им большущий кирмаш. Народу много-много. Сучкин сын и думает: «Ну, як же мне не сустановиться тут? Тут люди все христиане. Пойду похожу трохи по рынку, погляжу, что тут есть». Як сказал, так и сделал. Коня поставил, а сам стал ходить по городку. Ходил, аж видеть подыходит к ему старый старичок. Сам скокать, борода з локоть, в усы по сажню, в очи по ложке не видят ни крошки. Як подышоў к сучкиному сыну, так у вусы и умотал его. «Ага, вот коли я тебе задавлю. Ты забил моих 3 сынков, як соколков, 3 дочушечек, як зязюлечек, и жонку мою конем сделал, да едешь на ёй». Да так стиснул усами Ивана, что и дыхнуть он не может. Что тут робить? Вон опасть. Али таки сучкин сын надумался. Ты ведаешь, дед, что я тебе скажу? Не губит-ка ты меня. Все одно не вернешь ты своих ни сынов, ни дочок, ни жонку. А лучше скажи, куды у сваты мне сходить? А за тебе я высватаю ще лепшую жонку, чым твоя была. Дед гэтым дужа ўзрадаваўся. Ну, коли высватаешь ты мне дочку цара побягая, деда сивовая, Марью царевну, дык пущу тебя. Але все-таки на жонцы не дам ехать. Иди пешки. Пустил ён з вусоў сучкинага сына, ты и пойшов. Идеть ды пытает по дорозе, где той цар побягай, дед сивовай. От иде он, да сустрачает нейкага человека. Поздароўкаліся, разговорилися, тот и таки есть. Я, каже, Иван, сучкин сын. А тебе як зовут? Мяне зовут Сямьоном. Куды ж ты идешь? Да иду я к цару побягаю, деду сивоваю. Да и вот дороги не знаю. Ох, куды тебе дойти до яго? Там дуже много собак, и никого не пропускают. За 3 версты к человеку бегут и за клинья и рвуть. А кто же их может одогнать? Я могу. Ну, ходи со мной. Вот и шли, видят яшчэ человека. Поздоровкались, разговорились. Семен спрашивает: «Як тебе зовут?» «Гришком. А тебе?» «Мяне Семёном». «А куды ж вы идете?»
К цару пабягаю, дзедусі ваваю ў сваты. Ну, як вы пойдзеце к яму? Ён уперод за ўсё пашлець вас у лазню памыцца. А ў тую лазню ніхто не можа ўвайсці. Яшчэ як падходзіш, дык за 3 вярсты валасы сквяруцца. А хто ж яе можа атушыць? Я. Так хадзім з намі. Пайшлі яны ўтраіх. От ішлі яны, ішлі, видять яшчэ чалавека. Паздароўкаліся, разгаварыліся, звалі яго Івана. Пасля лазні, кажуць Іван, дадуць вам піць і есць, каб усё паелі, што ён ад 12 гадоў сабіраюць. Поўныя свіраны з хлебам, поўныя склепы з піццём. А хто ж гэта можа сделаць усё? Спрашивает Грышка. Я. Так хадзем з намі. Пайшлі яны ўчацвярох. От ішлі яны, ішлі, видять яшчэ чалавека. Міркуху. Паздароўкаліся, разгаварыліся. Міркуха і гаворыць ім: пасля обеда выведуць іх вам усіх узнаваць, которая старшая. Вы не спазнаеце, бо яны ўсе аднаго лица. А хто ж яе можа спазнаць? Спрашивает Іван. Я. Так хадзем з намі. Пайшлі яны ў 5. От ішлі яны, ішлі, і сталі падходзіць цару пабягаю, дзедусі ваваю. Аж яшчэ за 3 вярсты прыбеглі сабакі і сталі за кління ірваць. Сучкін сыны гавораць: ну, хто збіраўся ўцішыць іх? Сямён кажа: я. Ды ўзяў сабак, палавіў, ды хвасты пазвязваў, ды ўсіх сабе на плячо склаў і панёс к цару пабягаю, дзедусі ваваю. Прыйшлі к цару, ён і гаворыць: ну, верно табе ўзяць маю дачку, ідзіце да памыйцеся у лазні, а то вы падарожныя людзі, можа, нечысць якая забралася ў вас. Яны пайшлі. Як толькі сталі падыходзіць к лазні, яшчэ не даходзяць вярсты з 3, а ўжо жарка няможна. Сучкін сын гаворыць: ну, хто збіраўся атушыць лазню? Грышка кажуць: я. Ды як дунець, у лазню ўвесь жар прапаў. Стала ажно іней. Вярнуліся яны к цару пабягаю, дзедусі ваваю, да й гавораць: зачым ты нас абмануў? Прыйшлі мы ў лазню, а там не толькі дух, а ажно печка ўся заіняла. Цар і гаворыць: ну, верно, табе ўзяць маю дачку. Ну, хадзіце ж з дарогі, падкрапіцеся. І вялеў ім падаць ядзення і піцця, што ад 12 гадоў сабраў. Ну, калі ўсё пададзенае паесцё, пап'яцё, дык аддам тады дачку вам. Сталі яны піць есці, наеліся, паўпіваліся, а ні адной бочкі не выпілі. Сучкін сын і гаворыць: а хто тут збіраўся ўсё папіць паесці? Іван кажуць: я. Ды як стаў абручы збіваць з бочак ды піць, есть ды п'ець, есть ды п'ець, а піў ён бочку гарэлкі, так усё адно, як просты чалавек, лыжку вады. Всё папіў, всё паеў, ды яшчэ й крычыць: мала, ще больш падайце мне. Ну, гаворыць тады цар, делать нечага, аддам табе дачку. Толькі угадай, которая старшая. І вывеў ён усіх 12 дачок. Усе роўныя, і з лица, і з росту, і сучкін сын гаворыць: ну, хто збіраўся спазнаць? Ідзі. Міркуха гаворыць: я збіраўся. Прайшоў каля іх раз, другі, трэці, ды ўзяў адну за руку і гаворыць: во яна. Сказалі цару. Ён прыходзіць: ну, маладзец ты, сучкін сын залатыя пугавіцы. Сколькі ў мяне не сваталі, вот ужо 12 гадоў. Ну, ніхто не змог яе высватаць. Стаў пабягай дзед Сівавай гатовіцца к вяселлю. І не стаў так гатовіць па-свойму, але стаў гатовіць па-наську, от па-чалавечы. Ну, згулялі на вяселле, бацька блаславіў нявесту і адправіў яе з сучкіным сынам. Пайшлі яны. От ішлі яны, ішлі, і стала яна гаварыць: скажы, мой мілы друг, за каго ты мяне высватаў? Ці за сябе, ці яшчэ за каго? А ён кажуць: не за сябе, а за дзеда сівага, што сам скокаць, барада злокаць, вусы па сажню, вочы па ложке, не відаць ні крошкі. Як сказаў ён ёй гэта, і дужа ж яна засмуцілася. Прайшлі трошку, і яна абярнулася мечыкам. І давай уцякаць. Сучкін сын, залатыя пугавіцы, абярнуўся зорачкай, да й дагнаў яе. От тады яна абярнулася лябёдкай і стала ўцякаць, а ён абярнуўся сокалам і дагнаў яе. Тады яна абярнулася рыссю і пабегла ўцякаць, а ён абярнуўся шырым воўкам і зноў яе не ўпусціў. Тады ўжо пайшлі яны к дзеду.
Прыходзяць к яму, а ён кажаць: «А хто цябе ведаюць, за каго ты яе высватаў? Можа, не за мяне. Калі ты ад шчырага сэрца сватаў за мяне, дык перайдзі цераз гэтую пропасць па спрунжыне». Сучкін сын пераксціўся і пайшоў цераз, і перайшоў. «Ну, ты, девочка, можа, ты будзеш на другіх заглядацца, а мной гардаваць? Перайдзі-кай ты». Пераксцілася яна і пайшла, і так жа сама перайшла цераз пропасць па спрунжыне. Тады сучкін сын і Мар'я царэўна гавораць яму: «Ну, мы перайшлі, мы ні ў чым не вінны проці цябе. Перайдзі-тка цяпер ты. Можа, і ты тут вот знайшоў сабе другую, можа, на каго заглядаўся». «Куды мне заглядацца на другіх? Я ўжо стары чалавек. Нічога, старых усяго бываюць. Ідзі-ка, ідзі перайдзі». Толькі ён стаў ісці, а спружына дрыганулася. Ён і паляцеў у пропасць, і костачкі там яго рассыпаліся. Знайшоў тады сучкін сын залатыя пугавіцы свайго каня, што адабраў гэты дзед. Пажаніліся яны з Мар'янай царэўнай і сталі жыць ды пажываць, ды дабра нажываць. Суччы сын. Жыла пані, і не было ў яе дзяцей, а яна жыла з кухаркай удвух. От прыйшоў да іх старык, і там у сажалку юну пусціў шчуку. Ён зайшоў пасля к тае пані і бачыць, пані бядуе, дык ён кажа: «У сажалцы ёсць шчука, схваці яе і з'еш, і будзеш тады бярэменна». Улавілі шчуку яны, значыцца, з кухаркай разам і забярэменелі. І сучка забярэменела, яка была ў іх, а кабыла памы і выпіла, і радзілі яны па сыну. Сучка і кухарка і пані, а кабыла дык жарабца. Раслі яны не па днях, а па часах, і не зналі, хто старшы, каму падчыняцца. От выехалі ў поле ўсе трое і пусцілі па страле. Чыя страла далей паляціць, той і будзе старшы. Паніч стрэліў, кухаркін сын далей стрэліў, а суччы сын дык далей за ўсіх. Яны яму ўсе і падчыніліся. Паехалі ў свет усе трое. На дарозе стаяла карчма, і ў той карчме надпіс: «Ёсць мост на рацэ». І от хадзілі начаваць па вочарадзе яны на гэты мост. Пад гэтым мостам астанаўліваліся. Тут у карчме паніч павесіў рукавічкі на сцяне, а суччы сын паставіў кубак на стол і адправіўся пад мост. Дай кажа: «Як будзе з кубка кроў, а з рукавіц шум, то бяжыць абараніць». Ён пайшоў, сеў пад калінавым мастом, пад смуродавым кустом, коня свайго запёр за 3-9 звярей, і вось, калі сядзеў, прыйшоў змей трохгаловы. Сабака забрахаў, сакол засвістаў, і конь заржаў. «Чаго, сокал, свішчаш? Чаго, конь, іржэш? Чаго ты, сабака, брэшаш? Можа, якога непрыяцеля чуеш?» Ён гаворыць: «Тут ёсць». «Ну, вылязай тады», — гаворыць так змей. «Ці будзем біцца, ці будзем гадзіцца? Ці лучше віна напіцца?» Сучын сын кажа: «Віна напіцца уп'ёмся, а будзем гадзіцца, вы мяне адурыце, лепш будзем біцца». Ён яму змей узяў, ды 3 галавы зняў, а змей па калені ў зямлю яго ўвагнаў. Сучы сын вылез, прыйшоў на кватэру к сваім братцям. Бачыць, яны спяць. З рукавіцы шум, а з кубка кроў, а яны не чуюць. От так. «Ах, спіцё вы, а чуць не чуеце, будзець от і вам гэта». Тады ось надо на гэту ноч ужо кухаркінаму сыну ісці. Ён просіць суччынага сына, каб ішоў за яго. Той согласіўся. Як будзе з кубка кроў ісці, дык як мага бяжыць абараніць. І тады сеў пад калінавым мастом. Прыляцеў змей 6галовы, сабака забрахаў, сакол засвістаў, конь заржаў. Змей тады гаворыць: «Чаго, сабака, брэшаш? Чаго ты, сокал, свішчаш? Чаго, конь, іржэш? Можа, якога непрыяцеля чуеш?» Суччы сын сказаў: «Ён тут ёсць. А ці будзем біцца, ці будзем гадзіцца, ці лучше вінца напіцца? Вінца вып'ем, уп'ёмся. Гадзюючыся, вы мяне абдурыце, а лепш давайце біцца». Ну і сталі яны біцца. Ён змей узяў, ды 3 галавы зняў,
а змей яго па калена ў зямлю ўвагнаў. Ён яму яшчэ тады 3 галавы зняў, а ён яго па пояс у зямлю ўвагнаў. Тады ён, значыць, вылез з гэтай зямлі і пайшоў на кватэру да сваіх братоў. А ў кватэры па калені крыві, поўна кватэра шуму. Ах, братцы, спіцё, не чуеце? Я чуць не прапаў галавой. Будете вам гэта, што мне. На 3-ю ноч панінаму сыну надо ісці. Пачаў ён прасіць, каб за яго схадзіў сучын сын. Ну, то і согласіўся. Але калі будзе скупка кроў, як сіла мага, бяжыце бараніць. І пайшоў. Сеў пад калінавым мастом пад смуродавым кустом, праляцеў змей 9галовы. Сабака забрахаў, сакол засвістаў, і конь заржаў. Змей гаворыць: чаго, сабака, брэшаш? Чаго, сакол, свішташ? Чаго, коні рыжэш? Можа, якога непрыяцеля чуеце? А сучын сын кажа: я тут ёсць. Ну, вылязай сюды. Ён вылез, змей яму гаворыць: ці будем біцца, ці будем гадзіцца, ці лучше вінца нам напіцца. Вінца вып'ем, уп'ёмся, гадзючыся, вы мяне адурыце. Давайте будем біцца. Сучын сын зняў яму 3 галавы, а змей яго па каленю ў зямлю ўвагнаў. Ён змею яшчэ 3 галавы зняў, а змей яго па поясу зямлю ўвагнаў. Сучын сын тады гаворыць: аддыхнём цяпер, і мо пагаворым. Разрашы мне 3 разы свіснуць. А на што? Гаворыць так змей. Каб чэрці па маю душу скарэй ляцелі. Ён яму разрашыў свіснуць. Першы раз свіснуў, конь 3 дзвярэй прабіў. Ён свіснуў яшчэ і яшчэ раз, дык конь прабіў 9 дзвярэй. Што гэта гручыць? Гэта чэрці па маю душу лятуць. 3-й раз ён як свісне, дык конь астатнія дзверы прабіў, ды капытамі змею 3 галавы зняў, выратаваў сучынага сына з зямлі. Пайшлі яны на кватэру сваім канём, і сказаў сучын сын сваім братцям: вы тут спіцё? Каб не выратаваў конь верны мяне, я б прапаў. Ужо сабірайцеся, ды паедзем адгэтуль. Яны сабрались, да і паехалі ўсе разам. От едуць яны цераз мост, а ажно каток такі красивы. Панін сын кажа: вось красивы котик, мы возьмем і павядём яго дамоў. А сучын сын гаворыць: гэта не котик, гэта вораг наш. Шашкай узяў, адсек яму галаву, кату таму. Едуць яны далей. Ажно луг, да такі хороший, і там рэчка бяжыць. Вот панін сын і гаворыць: мы тут отдохнем и лошадей подпасем, и мы отдохнем и свежей водицы попьем. А ён, значит, вось сучы сын, кажа: попробуй, что гэта, и по гэтай воде шашка як секанул, стала не вода, а кроў. Засек, кажа, жану другого змея. Ну, тады едуць яны далей. А сучын сын і кажа: бачыце змея, ён нас праглыняць. От бросіў ён назад шчотку, и вырос лес, такі гушчар, что невозможно пройсти. Жонка змея давай грызці гэты лес, и прогрызла дорогу, опять догоняя их. Тады ён бросіў скаўраду назад. И образовалася з той скаўрады возера. Яна пачала піць гэтую воду. Сучын сын далёка поехал. И по дорозе стояла кузня. Ён кавалю гаворыць: кладзі ў гарон 12 кляшчай. Пачаў грэць гэтыя клешчы, а кузню запёр жалезнымі дзвярыма. Жонка змея прыляцела: ці тут сучын сын, кажа. А кузнец кажа: тут. Падай мне яго сюды. А кузнец кажа: лежы дзверы. А яна як лізнула 3 разы, пролізала дзверы. Ну, давай мне сучага сына сюды. Выстаў, кажа кузнец, язык. А яна выставіла язык, а ён кляшчамі гарачымі яе за язык і давай яго па кавадлу. Яна тады давай варочацца ва ўсякія звяры, якія толькі ёсць на зямле, і потом перавярнулася на жанчыну. І такая она стала красива, што ва ўсім свеце такой больш не было. І тады яны з сучыным сынам взялі ды пажаніліся. Вось і казцы конец, і я там быў, мёд піва піў, па барадзе цякло, а ў рот не попала. Як далі мне барану, я адтуль як смаргану, аж на гэтае вось месца. Ось калі казкі конец, а старыны гэтай вянец. Пра Івана Дарагана. Гэта было з пачатку света. Жыў Кашчэй бяссмертны.
І багатыроў усіх ён пабіў, і валшебнікаў усіх пагубіў, і ўкраў сонца, і месячыка, і зорачкі, і стала людзям цёмна. Тут людзі сабіраюцца кучкамі. Што, кажа, будзем рабіць? Радзяцца паміж сабою. Ну, давай на шляхі з'язджаць і старажаваць. Хто не будзе ісці ці ехаць, то будам аглядаць кожнага. Можа, і знойдзем у каго. У адной вёсцы, значыцца, у бацькі было 3 сыны. 2 было разумных, а 3 Іван Дараган. Дурань зваўся так. Вось яны сабіраюцца ехаць 2 умныя, аглядаць на шлях. А Іван Дараган дай гаворыць: тата, і я паеду з імі. А тыя гавораць: куды ён паедзе? Хай ён сядзіць дома. Ай не, тата, калі не дасцём мне коня, дык я пайду пешкам за імі. Бацька прыказвае: не кідайце яго, хлопцы, хай ён ідзе з вамі. Даў ім па каню 7 тром. Вось яны паехалі. Тыя ўдвух селі на коней сваіх, а Іван у руках вядзе коня свайго. Яны яму гавораць: што ты не садзішся? Выведу за вёску, там сяду, кажа Іван. От выехалі яны за вёску, ён свайго коня ўзяў за хвост і трухнуў яго. Всё выскочыла, толькі кожа асталася ў руках. Свіснуў ён багатырскім свістам, ляціць да яго конь з экіпажам. Знаць, здзёр полымя ідзе, з-пад капыцця іскры ідуць. От ён гаворыць: стой, конь, перада мной, як ліст перад травой. І гаворыць на братоў: пускайце сваіх коней дамоў. Тыя бачаць, што брат няпросты, не дурны. Яны сваіх коней взялі і пусцілі. Садзі, Маська, на майго коня. Можа, чаго-небудзь знойдзем. От селі яны, дай паехалі. Ехалі яны доўга, і прыязджаюць яны к мору. У лесаапушкі стаіць дом белы, аграмадны. Астанавіліся яны ў гэтай апушкі. Ён узяў лесу, наламаў, злажыў хату сабе і печ склаў. А конь у яго стаіць, 3 дзвярэй у павозцы гэтай, значыць, і зачыняе яго туды ён і кормя. Вось і гаворыць ён братам: вось што, браты, будзем па старшынству хадзіць пад гэты во мост і сцярэгчы пад ім. Хто не будзе ісці, будзем асматрываць, можа, што і знойдзем. На першую ноч большаму брату трэба ісці сцерагчы. Большы брат пайшоў, выйшаў на двор і чакурдык пад вугал, баіцца туды ісці. От Іван Дараган стаў пасярод начы і пайшоў пад гэты мост, вырваў шпалу жалезную і як запусціў у гэты дом, аж дом гэты затросся. А ў самым даму жыў там Кашчэй бяссмертны. І ў яго было 3 сыны. Вось ускаквае большы сын: вось, папаша, нейкае непрыяцтва. А ён гаворыць: а якое можа быць непрыяцтва? Мы ж багатырей усіх адбілі і валшебнікаў усіх пагубілі. Ёсць Іван Дараган на свеце, багатыр такі, дык ён яшчэ малалетні, ён сюды не павінен прыйсці. Ну, але едзь, мой сын, а глядзі, што там ёсць такое. Ён бярэ харла, сакала, садзіцца на харла, сакол асвяшчае, а харол чуе. Вось пад'язджаюць к масту, харол цуп і стаў. Ось сын і пытае: што вы, харол і сакол, найшлі? Мой жа папаша гаварыў, што ніякага непрыяцтва не павінна быць тут. Багатырей мы ўсіх адбілі, валшебніка ўсіх пагубілі, а ёсць Іван Дараган, багатыр, дык ён яшчэ малалетні, ён не павінен сюды прыходзіць. А Іван дай гаворыць: не, я ўжо тутака. От вырваў ён шпалу жалезную і ударыў сына старшага, дай убіў яго. Ён бярэ харла, сакала гэтага і прыходзіць у сваю хату. Браты спяць, старэйшы пад вуглом, а сярэдні ў хаце. Ён іх пусціў, значыцца, харла і сакала, ну а сам лёг спаць. Вось большы брат прасынаецца, увайшоў у хату паглядзець, што гэта такое відна. Ён будзе Івана Дарагана: эй, вы спіце, а паглядзіце-ка, што я дастаў. Іван падняў галаву і пахваліў яго: о, браце, маладзец, дастаў, хоць відна ў хаце. Ну, пераначавалі гэту ноч, пераднявалі, от ісціць сярэдняму брату. І гэты баіцца туды ісці.
Выйшаў на двор ды пад вугал. Іван устаў сярод ночы, пайшоў пад той мост, вырваў зноў шпалу жалезную, да і запусціў у белы дом зноў. Зноў дом загрымеў, скаквае сярэдні, Кашчэяў сын. Вось папаша, ё нейкае непрыяцтва. Ну, да не должно быць. Але едзе глянь. Бярэ гэты харла, сакала і едзе. Прыехаў к мосту, харол остановіўся, не ідзе блізка. Ён і гаворыць, значыць, ну, гэта сярэдні сын. Што вы ўчувствовали, харол і сокол? Ніякага непрыяцтва не должно быць. Айцец сказаў, што мы ўсіх багатыроў адбілі, усіх валшебнікаў пагубілі, а ёсць Іван Дараган на свеце, так ён яшчэ малалетні. І не даўжон яшчэ сюды прыціць. А ён, значыцца, ну, Іван, вылажуе з-пад моста, дай кажа, не, а я ўжо тут. От вырваў ён шпалу жалезную і ударыў гэтага сына і ўбіў яго. Узяў харла, сакала, да і ў сваю ізбу. Вось і гэтых ён пусціў, а сам лажыцца спаць. Вось і сярэдні брат праспаўся пад вуглом, бачыў ужо 4 вешчы такіх. 2 харла, 2 сакала. Будзець ён братоў сваіх. Станьце-ка, паглядзіце-ка, што я дастаў. Іван падымае галаву і гэтага пахваліў. Во, мае браты маладцы, дасталі, хоць у хаце нам відна добра. Пераначавалі, пераднявалі. Ісціць ужо Івану Дарагану сцярэхці. Вось ён вынімае карты, кладзе іх на стол, вынімае 2 жмені золата, 1 жменю кладзе на 1 рог, другую жменю на другі, бярэ нож і ў паталок яго і кажа: от, братцы, прашу я вас, чтоб вы гэту ноч не спалі, а гулялі ў карты на золата. Хто каму прайграе, гэтаму яшчэ дам, хто прайграецца. Як пакапае кроў з ножа, дык коня майго яшчэ не адмыкайце, а як пацячэ ўжо кроў цурком, тады коня адмыкніце. Сам пайшоў пад мост. А ў Кашчэя меншы сын, дык яшчэ сильней чуць не за яго, за Івана. Вось Іван вырваў шпалу і запусціў у гэты дом зноў, аж дом той затросся. Скаквае гэты меншы сын. Вось папаша, гэта Іван Дараган тут. Кашчэй адказвае: вядома, гэта Іван Дараган тут. Ну, едзь, мой сын, я надеюсь, што ты, можа, і мацней за яго будзеш. Ну, толькі не ашыбайся, глядзі. Праляцеў і гэты. А ну-ка, Іван Дараган, вылазь на бой. А Іван узяў булаву з сабой 12 пудоў. А вось гаворыць: лезу. Ну, ідзем на медны ток біцца. Тут нам не бітва. Сышлі на медны ток яны, як ударыліся па разу, дык па пояс і паехалі на медным таку. Кашчэяў сын, значыцца, крычыць: а ну-ка, Іван Дараган, і тут нам не бітва. Ідзем-ка на сярэбраны ток. Сышлі яны на сярэбраны ток, ударыліся разы па 3, уехалі па калены. Кашчэяў сын зноў крычыць: а ну-ка, Іван Дараган, і тут нам не бітва. Ідзем-ка на залаты ток. Вот там мы побиваемся. Пайшлі. Прыйшлі яны на залаты ток. Пачалі біцца. Біліся, доўга біліся. Іван Дараган пачувствоваў, што не замог. Дай крычыць Іван Дараган: а ну-ка, пёссе мяса, давай-ка аддыхнем. А браты гулялі ў карты, да і заснулі. Адзін лёг пад прыпек, а другі на лаўкі. Ён, значыцца, Іван здзеў з нагі сапог, аддыхаючы, і запусціў ім у хіжыну, каб разбудзіць братоў, бо ведаў, што яны ўжо паснулі. Нячутна нічога. Кашчэяў сын падымаецца: а ну, вставай, Іван Дараган, давай зноў будзем біцца. Зноў пачалі яны мясіцца. От біліся яны, біліся, і чувствуе Іван Дараган, што замагае. І зноў ён крычыць: давай яшчэ, пёссе мяса, аддыхнем. Давай, кажа. Ён здзеў другі сапог з нагі і запусціў у сваю хіжыну і папаў у грубу. Груба развалілася. Старшаму брату ударыла кірпічамі па назе. Гэты прахваціўся, глядзіць, кроў на палу. І па хаце пацякла кроў. Ён скарэй за ключы і пабег коня адмыкаць. А Кашчэяў сын крыкнуў: вставай, Іван, на бой. Конь крычыць: скарэй адмыкай, то гаспадар пагібне. Адмыкнуў ён коня, конь ляціць і крычыць: Іван Дараган,
Астараніся. Як прыляцеў, так Кашчэевага сына на капусту пасек сваімі капытамі. Іван сеў, умарыўся, б'ючыся. Да аддыхае сядзець. Аддыхнуў, хацеў дамоў ісці. А дай-ка, думае, пагляжу, што ў іхніх карманах ёсць. Вось ён палез у карман, ляжыць у кармане кніжачка і насавы платочак, клубочкам звязаны. Ён за гэтую кніжачку дай сабе ў карман паклаў. Насавы платок развязаў. Сонца пырх, паляцела з яго. Ён і к першаму падышоў, што першых пабіў. У аднаго цап, насавы платок тоже завязан. Ён развязаў месячык, пырх, дай паляцеў. Ён у трэцяга сына ў карман, выцягвае адтуль тоже насавы платок завязаны. Зоркі, зорачкі, пырх, дай паляцелі на неба. Вось ён прыходзіць у сваю хіжыну к сваім братам. Вось, братцы, вось я найшоў віднае. Ды вы трохі вінаваты. Чаго ж вы лажыліся спаць? Я чуть не пагіб. Як бы не ўзбудзіў вас, то пагіб бы. Садзіцеся-ка на майго коня і едзьце дамоў. Коня не ганяйце. Ён сам вас прывядзець на тое месца. Ён сам пойдзе на тое месца, дзе я бацькавага коня вытрусіў. А вы пойдзеце адтуль дамоў. А я тут астануся, мне делаю. А можа, вас і даганю яшчэ. Пагляджу. Як узяў ён тую кніжачку ў яго і прачытаў яе. Дык ён найшоў у ёй тое, што можна чым хочаш зрабіцца. Ён, значыцца, адзеўся галубком, узляцеў на вакно дома, дзе Кашчэй бессмертны, і слухае, што тут будуць за разгаворы. Скаквае, значыцца, дачка Кашчэева, дай гаворыць. Папаша, калі мае браты яго не перавялі, дык я яго перавяду. Забягу наперад, зраблюся хрустальнай крыніцай. І яны, як нап'юцца вады, дык і палопаюцца ўсе. Скаквае другая. Моя сестра, калі ты не перавядзеш, дык я перавяду. Я забягу далей наперад і зраблюся яблынай. Будуць на ёй залатыя яблыкі і сярэбраныя. Як з'ядуць, дык і палопаюцца. Скаквае сама змея. Кашчэева жонка. Мае дочкі, калі вы не перавядзеце, дык я даганю і цалкам іх пакаўтаю. Ён, Іван, значыцца, паслухаў, і больш нічога не чутно болей. Дагнаў сваіх братоў, ударыўся аб зямлю і зрабіўся зноў Іванам, дараганам. Едуць яны. Наперадзе паяўляецца крыніца хрустальная. Браты пасаскаквалі, да хацелі вады напіцца, а Іван, дараган, іх не пусціў, а ўзяў кол, да як ударыць па той крыніцы. Толькі багна получылася. Гэту забіў, кажа. Едуць далей. Вось паяўляецца яблына. Залатыя яблыкі на ёй і сярэбраныя. Браты паскоквалі і хацелі ўжо яблыкаў нарваць сабе, а Іван іх не пусціў, да як ударыў зноў колікам па яблынцы. Тоже багна атрымалася. Браты гавораць: «Што ты нас не пускаеш ни піць, ни есці? Мы з табой не хочам ехаць, калі ты такі. А вы, братцы, са мной і не паедзеце. Едьце адны. Конь вас прывязе». Куды я і казаў. А сам, значыцца, ён чувствуе, што змея скора будзе ляцець. Кашчэева гэтая жонка, значыцца. Браты паехалі адны. А ён шагнуў багатырскімі шагамі і ў Кіеў горад. Ён знаў, можа, там і спасуся. Там ёсць, у Кіеве, значыць, 3 багатыры. Залезная кузня ў іх ёсць. Яны куюць у гэтай кузні. І там ёсць 3 дзвярэй залезных. Вось ён прыбягае ў Кіеў, чуе, ляціць змея. Ой, бачыць, наганяе. А кузня яшчэ далёка. Дык ён забягае ў склад, дзе солі кулі, хватае па 10 мяхоў зразу і шыбнуў ёй проста ў рот. Напоўніў яе кулямі з соллю, яна абажралася, паляцела ў Дняпро вады піць. А ён у гэты час скок, кузню хутенька. Эй, братцы, пусцеце, паратуйце мяне. Мы пусцім цябе, толькі паслужыш у нас год. А змея ўслед, як толькі яну упусцілі ў кузню. Хлоп на кузню, аж кузня залезная затрашчала. Вось яна, значыць, і гаворыць: «Падайце мне мошенніка, а то й кузню вашу разорву». А яны, значыць, ёй адказваюць: «А ў чым мы вінаваты?
Мы ж не знали, хто гэта такі. Мы боимся кузні адчыняць. А ты возьми вось 3 дзвярэй пролізні. У цябе язык бальшы, дык мы табе яго на язык пасадзім і цягні яго сабе. Яна як лізнула, дык язык тырчыць да сцяны. Іван Дараган заклешчы. Ды на кавадла язык гэты раз, а ты ўтрымала ты, як пачалі біць, аж кузня ходором ходзіць. Адрубілі, пакуль чуюць ужо слабка ходзіць на павадку. Выходзяць з кузні, там ляжала зялязяка 70 пудоў. Дык Іван Дараган цэпам прычапіў зялязяку тую, ды на шыю. Ёй гэты цэп, значыцца, змяі гэтай. А тыя ўсё душаць, ды па галаве яе. А Іван Дараган, як запароў гэту зялязяку ў зямлю, дык і зрабілі канаў цераз увесь Кіеў аж да Дняпра і кінулі змяю ў Дняпро з тою зялязякай. І не праплыла яна метраў 10, там з яе душа і вон. Вот так. Іван, значыцца, у гэтых кавалёў служыць год. Адслужыў ён год, яны яго напаілі, накармілі харашенька, і яшчэ з сабой на дарогу далі. Пайшоў ён к двару дабірацца, ну, да хаты ўжо. Ось ідзе ён, ідзе па шляху, шлях той праз ясакарнік ідзе, дык ён як заспяваў песню, дык аж лісце сыпалася з ясакарніку гэта. Вось, бачыць, наперадзе едзе, от як на мацыклеце. Дзяўчынка, значыць, дай крычыць. «Остороніся! Остороніся, то ўшыбу!» Ён думае, такая малая, ды мяне ўшыбець. Вось ляціць прама на яго, а ён ногой, як таўхнуў яе, дак нога і прыліпла. Ён другой, і тая прыліпла, ён рукамі, і рукі прыліплі. І пацягнула яна яго, як ташчыла, ды ў Кашчэяў дом. «Дзедка, вось я табе яго прывезла!» А то звалася дзяўчынка Антипка, которая ему вейкі падымала, Кашчэю гэта значыцца. І ён загадвае, падымішка вейку мне. Яна падняла, а ў Кашчэя вейкі тыя былі па 5 пудоў. От такія былі. О, голубчик, тут я цябе зразу не буду ні біць, ні казніць. А Кашчэй як паглядзіць на каго, то ад яго ўжо не адыдзеш, хоць і пусціць, то ўсё роўна к яму прыйдзеш назад. Ён, значыцца, і гаворыць яму, ну, Івану гэтаму, Дарагану. Сыночкаў пабіў, дачок пабіў, і жонку маю ты ўбіў, дык вось табе загадка. Па гэтаму мору уніз 50 вёрст ідзі. Там жывець, на востраве, на моры, ось такі стары, чтоб ты мне яго дачку прывёў на жонку. А не прывядзеш, мой меч, а твоя голова з плеч. Ну, што рабіць? Пайшоў Іван. Прайшоў вёрст 10, выскакуе к яму чалавек з лесу, дай пытае. Куды ідзеш, чалавек? Ай, іду ў сваты. А я з табой пайду. А ты што за чалавек? Па ўсём свету бачу. Ну, хадзім разам. Пайшлі далей. Выскакуе яшчэ адзін. Куды, хлопцы, ідзеце? А ідзем у сваты. Такі я з вами пайду. А ты што за чалавек такі? У адзін час усё царства бягу. Хадзім разам. Прайшлі далей. Выскакуе трэці. А куды, хлопцы, ідзеце? А ідзем у сваты. Такі я з вами пайду. А ты што за чалавек? А я такі, што многа п'ю. Вып'ю ўсё мора. Ну, хадзім разам. Прайшлі дальш. Выскакуе чацвёрты. А куды вы, хлопцы, ідзеце? Та ідзем у сваты. Такі я з вами пайду. А ты што за чалавек? А колькі мне не дай, я ўсё паем. Хадзім разам. Прайшлі далей. Выскакуе 5 з залезнымі вілкамі. А куды вы, хлопцы, ідзеце? Та ідзем у сваты. Такі я з вами пайду. А ты што за чалавек? А вось гэта море у копы складу за 5 минут і мора перайду. Хадзім разам. Вось падыходзяць і бачаць той востраў. Выскакуе 6 з рагожкай пад пахай. А куды вы, хлопцы, ідзяце? Дык вось к гэтаму сваты на востраў. Дык вось садзімся на гэту рагожу, яна нас перавязе. Яны сели, да і пераехалі. А там аграда, ніхто не ўвойдзе туды. То жывець валшебнік там, што і Кашчэй яму нават рада не даў. Вось па аградзе 1000 градзін, і на кожнай аградзіне чалавечая галава тырчыць, а 7 аградзін пустых.
От яны гавораць хлопцы гэтыя. Гэта для нашых галоў прыгатавана. Падыходзяць к варотам. Замкі самі адчыняюцца на варотах, і вароты самі расчыняюцца. Яны ўвайшлі, вароты самі хляп, дай на замкі. Яны падыходзяць к дому. Дзверы адчыняюцца самі. Уваходзяць у дом, сядзіць там стары. З ног да галавы касамі аброс. Што вы, хлопцы, прыйшлі? Сваты к бабе прыйшлі. А за каго ж вы будете сватаць? Вот показвайце, значыць, на Івана. Дачка, хадзі-ка сюды. Дачка прыйшла, значыцца, з другога пакою туды. Вы бачыце, якая моя дачка прыгожая? А вы ж мурзатыя. Дык вось вам загадка. У такім-то царстве ёсць два колодцы. Дык хто той вадою памыецца, дык будзе прыгожы, от як і дачка моя. Дык вам, калі моя слуга наперад прынясе за вас скорей, то моя меч вам галаву з плеч. А калі вы прынясеце, то будем гаманіць з вами. Стары паслаў бабулю ягу, касцяную нагу. Вось хлопцы пасылае таго, хто ўсё царства бягае. Вось ён як дунуў, дагнаў тую бабу ягу, на бук яе таўхнуў нагою, а сам пабег далей. Набраў вады, бяжыць назад. Сярод дарогі сутракаецца зноў ён з этой бабай, а яна тут яго задзяліла і сароку на галаве пасадзіла. І ён спіць, заснуў. Яна за бутылку ад яго, дай пабегла. А Іван Дараган гаворыць, да павінен жа ён ужо быць. От узлезлі на балкон яны з тым хлопцам, што ўсё на свеце бачыць, ён і гаворыць. Сядзіць сарока на галаве, і ён сядзіць і спіць. Іван Дараган, як крыкне багатырскім голасам, так ён падхваціўся. Дагнаў зноў гэтую бабу, нагое таўхнуў, бутылку адабраў, прыбег, а бабе трэба яшчэ 5 гадзін бегці. От Іван взяў, памыўся гэтай вадою і стаў красавец хлопец. Ён, значыцца, гэтай стары загадвае. Ну, цяпер будзем свадебку гуляць. У мяне ёсць амбарык бачонкаў віна, ёсць амбарык хлеба печанага. Дык вось, каб вы папілі гэта ўсё зараз і паелі. А не пап'еце, не паясце, моя меч вам галовы з плеч. Гэты, што многа п'е, к бачонкам у амбар, а гэты, што многа есть, к хлебу. Папілі, паелі, ўсё, што было там, крычаць. Дай-ка яшчэ, калі ёсць, а то мала нам. Ён гаворыць, не, хлопцы, даволі, хопіць ужо. Вось, хлопцы, цяпер што? Твар-то вы памылі, прыгожыя, а цела ваша бруднае. Дык ідзеце ў баню, памыйцеся. А калі не памыецесь у маёй бані, то моя меч, а вашы галовы з плеч. Хлопцы пайшлі. А баня гэтая ўжо 2 сутак топіцца. Зрабілася як жар чырвоная. К бані падышоўшы, гэта значыцца, што папіў многа, як пусціў у яе ваду, поўную баню наліў і затушыў яе ўсю. Яны параздзяваліся тады, ды давай купацца ў ёй, от як у ванне. Ну, ён пасылае, значыць, дачку. Бяры-ка, моя дачка, качаргу, да ідзі павыграбай попел, што пагарэлі яны ў юзе. Яна за качаргу, дай пабегла, падбягае к бані, а яны там купаюцца. Гавораць, што вы так кепска напалілі? Мы ўжо пакалелі тут. Яна круть, дай назад. Бяжыць, плачучы к бацьку, да і гаворыць, татачка мой родны, яны ўжо там купаюцца. Ну, моя дачка, пойдзеш. Гэта хлопцы няпростыя. Больш ім загадваць не буду, а то яны мяне перавядуць. Прыйшлі яны, хлопцы гэтыя. Ну, што ж, бярыце дачку, вядзіце. Взялі яны, дай павялі. Вось прыводзяць к мору, рассцілаюць рагожку тую, паселіўся на яе, дай паехалі. Толькі праз мора ўплылі, так яна боўць у мора. А гэта, што ў копы складае, шарах-марах, а той, што далёка бачыць, граб яе сюды на рагожку. От Іван Дараган і дзяржыць яе, а яна і гаворыць. Як бы за цябе, Іван Дараган, дык бы я згодна з дарагой душою, а то ты мяне павядзеш к Кашчэю. Так, гаворыць Іван, павяду к Кашчэю. Пераехалі. Той, адкуль выходзіў на сваё месца, пайшоў, а Іван яе павёў к Кашчэю. От прывёў, значыць. Ну, кажа, вось прывёў табе жану. Антипка, падымі кавейку.
Тая аж крэкча, значыць, падымаючы вейку. Гляну Кашчэй, ну, цяпер Іван гуляй у мяне. Пабыў ён нядзелю, а Кашчэй знаў не такую яшчэ красавіцу марскую, на дне мора жыве. Яна прыказвае Івану. Вось табе, значыць, задача дастаць марскую красавіцу мне. А не дастанеш, моя меч, твоя голова с плеч. А достанешь, куды хочешь пушчу. Вось яна ўверх по мору за 70 вёрст. Там каля яе красивые кусты по берегу. Познаешь. Яна кожнай раніцы на паверхнасць выплывае да сонца і песенькі распявае. Як запяе песні, дык аж мора калышацца. Дык вось, як сабе хочаш, а мне яе дастань. Пайшоў ён, значыцца, ў горад Іван, дай заказаў слесару зрабіць такую карапашку. Ну, дзверы, чтоб былі такія раздвижныя. Каб не было видно, каб як сядзеў і не виден быў. А разукрась, кажа мне, гэтыя дзверы рознымі кветкамі. Ён набраў напітак, наедак, значыцца, наняў у горадзе звозчыка, ну і павёз яго з карапашкай. Ну, прыехалі яны туды, ён астанавіў у тых кусціках недалёка ад берагоў, а звозчык паехаў дамоў. Ён сеў у яе і сядзіць, чакае, значыць, раніцы. Вось настала раніца, і яна выплывае, плыве от сюды проста к берагу, і стала па пахе ў вадзе, дай размаўляе. Эх, што гэта такое? Відно, штось смачнае. Ці не хоча хто злавіць мяне? Не пайду. Боўць у мора, і няма. Сядзіць Іван зноў. Сядзіць Іван да другой раніцы. Вось яна зноў выплывае, зноў плыве к берагу, выйшла на сушу, шагі на 3 не дайшла да яе. От стала і стаіць. Нет, каб хто не злавіў мяне, кажа так. Та опять зноў боўць у мора, та й няма яе. Паплыла. Ён сядзіць да 3-й раніцы. Ось на 3-ю раніцу зноў яна плыве, выйшла на сушу, падышла к карапашцы, стала піць і есці, да і гаворыць. Эх, і смачнае ж тут усё, і няма тут нікога. А Іван дзвер дзвіг і граб за яе сабраў. Яна рвалася, а ён гаворыць: не, ты не вырвешся з рук маіх. А яна, вам скажу, такая красавица, от ні ў казцы казаць, ні пяром апісаць. Ось Іван як глянуў на яе з карапашкі вылез і падумаў: от каб мне такую жонку. Абняла яго яна, пацалавала, дай прыгаворвае: ты мяне к Кашчэю павядзеш. Да, гаворыць Іван, павяду цябе к Кашчэю. Дык вось, давай мы з табой пакладомась. Каб ты быў мой муж, а я твоя жонка, я яму не паддамась. А як ён гляне на мяне, дык ён мне ўсю праўду скажа. І я ў яго дапытаюся, дзе ягоная смерць. А ты, як добры маладзец, можа, ей дастанеш. Так яны дамовіліся, дай пайшлі. Прыходзяць, значыцца, яны к яму, ну, к Кашчэю гэтаму. Іван гаворыць: ну, прыв'ё, Антипка, падымі ка мне вейку. Падымае Антипка вейку, ён глянуў на яе, да Івану гаворыць: куды цяпер хочаш, туды ідзі. Хочаш дамоў, а хочаш, можаш у мяне быць за сына тут. От так і быць, гаворыць Іван. Я ўжо ў вас прывык, бацька, буду вам за сына. Во-во, мой сынок родны, вунь табе будзе тая жонка, што ты ўперод прывёў. Бяры ключы на сцяне, ідзі ў інбар, адмыкай, там маіх сыноў ружжы, ты бяры сабе любое. Па свету пахаджай, гуляй, еш, пі, рабі ўсё, што хочаш. Ён пайшоў, адмыкнуў, узяў ружжо і пайшоў. А яна Кашчэя прыгалубіла, значыцца, і гаворыць: ой, міленькі мой, які вы прыгажун, і жывяцё ўжо як доўга-доўга. Мой бацька расказваў, што дзед наш пражыў 300 лет, і вы жывяцё, дзедка, вас знаў яшчэ. І бацька мой пражыў 200 год, а вы ўсё жывяцё і малады такі. Моя родненькая, я ж пражыў 700 гадоў, і яшчэ буду жыць 100. Мне смерці няма, я бяссмертны.
и ты вот помрешь, а я буду жить. Ой, миленький, ой, любенький, як же ж ты живешь? Расскажи ж мне. Як была перша, я не признаваўся. Як была другая, не признаваўся. Ну табе, як крепка я цябе полюбіў больш за ўсіх, дык я табе раскажу. Вунь востраў на моры. Бачыш ты его? Бачу. Бачыш, там стаіць на тым востраве дуб аграмадны, а пад тым дубам 3 косых сажні ў зямлі сундук, незгараемы і незгніваемы. А ў том сундуку заяц, а ў том зайцы вудка, а ў той вудцы яйцо, а ў том яйцы моя смерць. Яна яго прыгалубіла, отак от, ён і заснуў. А Іван з ружом на ахвоту пайшоў, і дзець бяжыць гончы сабака. Ён хацеў яго стрэліць, а сабака крычыць: «Іван, дараган, не бі мяне, не губі мяне, я табе ў большай прыгодзе спанадоблюся». Пайшоў далей, ляціць арол. Ён хацеў тоже стрэліць, а арол крычыць: «Іван, дараган, не бі мяне, не губі мяне, я табе ў большай прыгодзе спанадоблюсь». Ён і гэтага не біў. Ідзе паўз мора, паўз гэта, значыць. Заплуталася шчучка ў язу. Так крычыць: «Іван, дараган, вырві кол, вывалакі мяне адсюль, выпусці на море, я табе ў большай прыгодзе спанадоблюся». Ён вывалачыў яе, пусціў у мора, сам пайшоў дамоў. Прыходзіць ён дамоў, а яна ўзрадавалася, вывела яго на балкон, да і паказвае: «Вунь, Іван, бачыш востраў? А на ім дуб стаіць аграмадны, дык пад тым дубам у 3 косых сажні сундук, нязгніваемы і незгараемы, а ў том сундуку заяц, а ў зайцы вудка, а ў вудцы яйцо, а ў яйцы смерць яго». Ён-то Іван боўч у мора, да й кінуўся ў плынь. Прыплыў туды, як і рвануў таго дуба з карэннем. Капнуў там, дастаў сундук, узяў яго, да і падумаў так: як удару аб дуба, всяму канец. Ось ён узяў, дай ударю, а заяц прыг, да й пабег. А адкуль узяўся тут гончы сабака, дёрг зайца таго, а вудка пырх, паляцела. А адкуль узяўся арол, вудку дёрг, а яйцо чмяк у мора. Стаіць Іван. Стаіць, да й думае, што рабіць. А праз некалькі часу нясе шчука яйцо ў зубах. На, Іван, дараган, я ж табе казала. Взяў ён яйцо і паплыў зноў назад. А Кашчэй ужо сядзіць. Праснуўся ён, значыць. «Ну-ка, дзяржысь, пёссе мяса», кажа Іван. «Што? Што, мошенник? Антипка, падымі ка мне вейку». Антипка падняла. «Іван, дараган, не бі мяне, не губі мяне, век не буду чапаць нікога, толькі адной рыбай буду харчавацца». А Іван узяў, да як шлопнуў у лысіну яму яйцом гэтым, дык Кашчэй і ногі задраў, да й капут яму. Сам выйшаў на двор, свіснуў багатырскім голасам і прыляцеў к яму конь. Ну, і селі яны ўсе ўтрох на таго коня, да й паехалі дамоў. Прыехаў дамоў ён з гэтаю, значыць, марскою дзеўкай, дык ён сам ажаніўся, а тую другую брату аддаў. І вот сталі яны жыць-пажываць, дай добра нажываць. Іван дурак. От так быў сабе цар, а ў яго былі 3 сыны. 2 умных, а 3 дурак. Цяпер у адзін дзень от царыца выйшла гуляць. Адкуль узяўся змей, ухваціў царыцу і панёс. Ушукаліся царыцы, туды-сюды, няма царыцы. Подождали колькі время. Разумные сыны кажуть бацьку: «Благословите нас, батюшка, поедем шукать матки». «А як же вы поедете? Вы не едьте, а идите пешком лучше». Благословил сынов, уваружил, ну и отправил у путь. Сыны пайшлі. Прыходзяць у цёмны лес, знайшлі сцежачку ў лесе, дай пайшлі гэтай сцежачкай. Трошки прайшлі, бачаць, стаіць дом. Большой дом стаіць. Яны прыходзяць у дом, бачаць, сядзіць дзявіца і нешта шые. «Здравствуй, красна дзявіца!» «Здравствуй, здравствуй, добрые малайцы! Куды вас Бог нясе? Ай дом шукаць мы маткі. А вот матка ваша тут. А дзе ж яна? А вот, гавора,
у склепе адчыніла дзверы, лезьце вось сюды. Яны ўзялі, дай палезлі, а яна ўзяла, дай зачыніла іх. От тут вам і прападаць, кажа. Цяпер дурань той давай прасіць бацьку. Багаславі, бацюшка, і мяне. А куды ты, дурань, пойдзеш? Пайду і я маткі шукаць. Бацьку нечага делаць. Багаславіў яго і пусціў у свет. Пайшоў дурань гэтым самым следам, кудой ішлі разумныя. Прыходзя к гэтаму дому самому, уваходзя ў хату. Здравствуй, красна дзявіца. Здравствуй, здравствуй, добрый молодец. Куды цябе Бог нясе? Іду маткі шукаць. А дзе ж ты яе знайдзеш? А дзе-небудзь да знайду. Твая матка тут. А дзе яна? А ў склепе. Адчыніла склеп і пасылае яго туды. А ён ёй дай кажа: нешта матка моя сюды залезе. Лезь ты сама сюды. Узяў яе за каўнер, дай пхнуў ямку. О, а браты пачулі: эй, брат, кажуць, ратуй нас. А чаго вы сюды пазалазілі? А гэта нас гэтая дзеўка ўсадзіла сюды. О, а ще умныя браты паслухалі дзеўкі да палезлі ў склеп. Ну, узяў ён іх да і выцягар тут з таго склепу. Тады дзеўка пачала прасіцца: добрый молодец, выцягні мяне адсюль, я табе нараю коня, які можа служыць па гроб тваёй жысці. Ён тады ўзяў яе да і выпусціў і кажа братам: хадзімце, браты. Калі ж няпраўда яна нам скажа, тады прыйдзем і ўкінем яе назад у ямку. Якога ж ты коня мне нараеш? А ідзі от гэтай, кажа, сцежкай самай, і будзе стаяць бальшы дуб. І ты прыйдзі к гэтаму дубу і ўбачыш залезныя дзверы. Ты адчыніш і выскача к табе конь. Ты садзіся і едзеш, куды знаеш. Браты ўзялі і пайшлі. Прыходзяць к гэтаму дубу, адчыніў дурань дзверы, выскачыў конь. Дурань сеў на коня і паехаў, а браты ідуць пешкі. От ехалі яны дзень, другі. Не попадала ім анічога наўстрэч. Ідуць далей. І стаіць, бачаць, мост на 5 вёрст, і напісана табліца, і сказана ў табліцы: хто гэты мост не пераедзе ў 5 минут, таму жывому не быць. Дурак і сказу на братоў: вы, хлопцы, ідзеце пешкам, а я поеду. Стебануў коня пугай, пераехаў цераз 5 минут, злез з коня, пусціў коня на луг, сам пайшоў шукаць вутак. Убіў вутачку, абдзелаў яе, от як трэба, спёк і сядзіць, дажидае братоў. Прыходзяць браты, пад'елі, ён імі кажа: будьце вы тут, аддыхніце трошкі, а я поеду да праедуся. Сеў на коня і паехаў. Трошкі праехаў, гоні, можа, 2-3. Бача, едзе змей з 2 галавамі. Ну, што, Іван дурань, ці будзем біцца, ці мірыцца? Не, змей, не на тое я ехаў, каб мірыцца, я на тое ехаў, каб біцца. Раз'ехаліся, Іван секануў і сек абее галавы адразу. Узяў коня змеевага, дай павёў к братам. Ну, братцы, уставайце. От табе большы брат дастаў коня. Садзіся ты, едзь, а ты сярэдні ідзі так, пешкі. Паехалі далей. Ехали мало время, приезжаете зноў к мосту. Стоїть мост на 10 вёрст, і таблица написана: хто гэты мост не пераедзе ў 10 минут, таму жывому не быць. Іван сказуе большаму брату: злізь з коня і веді ў руках, а я поеду. Стебануў коня пугай, пераехаў у 10 минут. Пусціў коня на луг, сам убіў вутачку, абдзелаў яе як трэба і спёк, сам пад'еў, а тады палажыў сядло пад галаву і лёг аддыхнуць. Прыходзяць браты: ну, здаров, брат, як тебе Бог прынёс? Слава Богу. Ну, садзіцеся да з'ешце чаго-небудзь. Селі яны, укусілі хлеба, вутачкі гэтай. Ну, вы, братцы, аддыхайце, а я поеду праедуся. Праехаў немного дарогі, і бача, едзе змей з 3 галовамі. Ну, што, Іван дурак, будзем біцца ці мірыцца? Не, нячыстая сила, не на то я иду, каб мириться, а на то иду, каб биться. Разъехаліся яны. Иван дурак як махне шабляй і сёк усе 3 галавы адразу. Тады ўзяў яго, парубіў на кавалкі, пасек, спаліў, а попел за ветрам пусціў. Ну, ўжо нячыстая сила так не оставлю, як першага. Можа, ты той сам. Узяў змеевага коня, дай павёў. Прыязджае к братам. Ну, братцы, будзе спаць. Най табе сярэдні брат коня.
Паехалі ўтрох яны. Праехалі трошкі, стаіць мост на 15 вёрст. І табліца напісана: хто гэты мост не пераедзе ў 15 минут, таму жывому не быць. Тады Іван скажа на братоў: злезьце з коней, ідзіце пешкам. Сцебануў коня пугай і пераехаў 15 минут. Пераехаўшы, падаждаў братоў і кажа на іх: вы аддыхніце, а я поеду праедуся. І вот вам 2 стаканы. Адзін з вадой, а другі няшчымны. І калі з гэтага з няшчымнага будзе бегці кроў, едьце ка мне на помач. А калі не будзе нічога бегці, то не едьце. Там паехаў. Едзе наўстрэчу змей 6галоўны. Ну, што, Іван дурак, будзем біцца ці мірыцца? Не на тое я ехаў, каб мірыцца, а на тое, каб пабіцца. І раз'ехаліся яны, і змей яго збіў з коня і зусім уже ўбівае ў зямлю. Тады ён на гэтага свайго коня і кажа: конь мой верны, што ж ты стаіш? Чаму ты мне не паможаш? Конь раскіпіўся і пусціўся на змея, убіў яго ў прах. Сталі браты і бачаць, і стакана бежыць кроў. О, ну, кажуць, няхай яго там уб'юць, а то бацька аддасць яму ўсё царства. Прыязджае дурак: ну, будзе спаць вам. Яны ўсталі і кажуць: о, брат, як мы спалі доўга, нічога і не бачылі. Паехалі яны далей. Прыязджаюць к бальшэннай гары, што нельга ніякім родам улезці на яе. Ён на свайго коня і папытаў: ці ўзнясеш ты мяне на гэтую гару? Не, не ўзнясу. Ён на другога, якога адабраў у змея 2галоўнага: ці ўзнясеш ты? Не, кажа, не ўзнясу, палавіну толькі ўзнясу. Ён у трэцяга коня папытаў, якога адабраў 2галоўнага змея: ці ўзнясеш ты мяне на гэтую гару? Узнясу. Сеў ён на коня, дай паехаў. Уз'ехаў ён на гару і бача 2 шкляныя дамы. У першы дом зайшоў, бача, сядзіць дзеўка. Здравствуй, дзявіца. Здравствуй, добрый молодец. Куды цябе Бог нясе? Іду маткі шукаць. Дзе ж ты яе найдзеш? А можа, Бог дасць, дай тут найду. Хадзем, дзеўка, са мной. Не, я не пайду. У мяне ще ё другая сястра. А дзе ж яна? А ў тым доме во. Ён узяў, да і пайшоў у той дом. Прыходзе, і там дзеўка сядзіць, правду? Здравствуй, дзявіца. Здравствуй, добрый молодец. Куды цябе Бог нясе? Іду маткі шукаць. А дзе ж ты яе найдзеш? А можа, тут знайду? Можа, тут знайдзеш. Матка твоя тут. Матка пачула ў асобеннай комнаце і выйшла к яму. Здравствуй, маменька. Здравствуй, сынок, здравствуй. Як тебе Бог сюды принёс? Приехал я с братами. А дзе ж яны? А там засталіся ля гары. Ну, хоць ты прыйшоў сюды, ды каб цябе не ўбілі змяі тут. Не, не ўб'юць. Я іх сам паўбіваў. Ну, хадзем, маменька. Взялі яны, да і пайшлі. Забралі з сабой і дзеўку гэтую. Прыйшлі к той, к меншай, забралі меншую з сабой. Прыйшлі на тое месца, дзе ён узлазіў. Ну, як тут і спусціць вас далоў? Постой-ка, мам, я пашукаю тут вяроўкі дзе. Пайшоў у гэтыя хаты ён шукаць вяроўкі. Знайшоў вяроўку, навязаў наперад маць, пусціў далоў, а тады дзеўку адну, другую. Тады браты кажуць: давай шмургнум вяроўку, каб ён там застаўся. Шмурганулі, вяроўка вышмургнула з рук, ён там і астаўся. Цяпер яны кажуць на дзівак і на мацеру, значыцца: прыедзем мы дамоў, дык не кажыце, што ён вас дастаў, а кажыце, што мы. А то бацька не дасць нам нічога, аддасць яму ўсё царства. І толькі не плачце, а то, як убачым, дык зарэжам вас. Дзеўкі скучаюць па тым, што застаўся на гары, а іх воўсе яны не любяць, от гэтых двух. Меншая дзеўка от і думае сама сабе: каб ён пайшоў у мой дом, ён бы найшоў там піпку. Ды каб ён тую піпку ўзяў, дык быў перад нас дома быў. А той, значыцца, там хадзіў па той гары і пайшоў у гэты дом у меншай гэтай дзеўкі. Пад'есці яму няма нічога, табакі няма, каб пакурыць. Дзе прыйдзе к якому замку, не ламаецца ён. Ён глянуў на вакно, убачыў піпку.
половина табакі наложана і ляжаць сярнічкі. Взяў ён і закурыў. Як не курыцца піпка? Як сярнічка гарыць, дык курыцца, а як сярнічка патухне, дык не курыцца. Ай, каб цябе агні спалілі, што ты не курышся? Узяў яе ды аб мост. І выскачыла з яе 12 малайцоў. Што ты, хазяін, нас жарка так трэбуеш? Нясіце мяне ў такі-то горад. Так сабе сказаць, хоць і ў Чарнігаў. Прынеслі яны яго ў горад. Ён трошки аддыхнуў, перамяніў другую адзежу сабе, пераадзеў, ну і выйшаў на вуліцу. Бачыць, ідуць браты. Здароў, купцы! Здароў, здароў, мужик! А дзе вас Бог насіў? Маткі ездзілі шукаць. А ці найшлі? Найшлі. Ну, слава Богу, калі найшлі. Браты паехалі сабе далей, а дурак піпку вытнуў ад зямлю, выскачыў 12 малайцоў. Ну што, хазяін, жарка нас трэбуеш так? Нясіце мяне ў такі-то горад, дзе жыве мой бацька. Малайцы падхвацілі, панеслі дурака ў той горад, дзе жыў бацька яго. Стаў ён там думаць, што делаць? Пайду я к таму шаўцу, які шыў нам чобаты калісь. Прыйшоў у хату. Здравствуй, дядька. Здароў, здароў, маладзец. Ну, чаго прыйшоў ка мне? Я прыйшоў, дядька, прымі мяне за кусок хлеба. А што ж ты будзеш делаць у мяне? Эй, дядька, што загадаеш? Хоць буду дратву сукаць. Ну, сучы. А браты ягоныя ўжо хочуць жаніцца на гэтых прыгожых дзеўках, а дзеўкі дай кажуць ім: мы, бацюшка, не будзем жаніцца. Нам трэба такія чаравікі, каб не мераны, не кроены, не шыты і якраз прыйшліся нам. Цар ім сказуе: хто такія сделае чаравікі? У нас, правда, едзін шавец. Хіба той можа сделаць такія чаравікі? Пазваў свайго слугу: ідзі прывядзі таго шаўца. Слуга пайшоў, прывёў шаўца. Шавец прыходзя: здравствуйте, ваше императорство. Навошта вы мяне завяцё? Паслухай, шавец, і зшы мне чаравікі такія, каб не мераны, не кроены і каб якраз прыйшліся. Ваше императорство, я не делаю таких чаравікаў. Ну, кажы болей, ідзі шый. Шавец заплакаў, дай пайшоў дамоў. А Іван, дурак, пытаецца: чаго ты, дядька, плачаш? Адыдзі ад мяне, дурань. Чаго ж ты, дядька, сердзішся? Што табе цар сказаў? Што сказаў? Сказаў чаравікі пашыць. Ды такія мудрыя, што я і не ведаю, што сказаць. Каб не мераны, не кроены і каб якраз от прыйшліся. Дядька, не журысь, пашыем чаравікі. Ай, дзе ты, дурань, я не умею шыць, а то ён пашые. Дядька, дай мне шкуры, я буду шыць чаравікі сам. Толькі каб ніхто не бачыў. Шавец даў яму шкуры, казаў шаўцам выйсці вон з хаты, а дурак стаў шыць чаравікі. Выняў ён з кармана піпку, вытнуў яе аб мост і выскакуе 12 малайцоў. Што ты, хазяін, нас трэбуеш? Прынясіце мне гэтых дзівак чаравікі. А сам лёг спаць. Трошки заснуў ён, прыносяць малайцы чаравікі ў шкляной скрыначцы і паставілі яму. Ён устаў, взяў скрыначку, дай панёс к шаўцу. Дядька, на чаравікі. Шавец паглядзеў на чаравікі і думае: я зроду гэтакіх не шыў. Узяў чаравікі ён гэтай, панёс цару, аддаў цару чаравікі, цар панёс дзеўкам, яны глянулі на чаравікі, засмяяліся. Гэта ж, кажа, нашы чаравікі. Назаўтра захацелі ўжо браты жаніцца. Узноў яны, дзеўкі гэтыя, сказалі: мы, бацюшка, не будзем жаніцца. Нам трэба такія спадніцы, каб не мераны, не кроены і якраз нам прыйшліся. А хто ж такія сделае спадніцы? Ах, бацюшка, гэты самы шавец сделае. Паслаў цар слугу: ідзі пазаві шаўца. Прыйшоў шавец. Здравствуйте, ваше императорство. Здравствуй, здравствуй, слухай, шавец, пашый мне спадніцы 3. Я не умею, цар, шить спадніц, я не кравец. Ну, гавары, а спадніцы прынясі. Шавец заплакаў, дай пайшоў дамоў. Прыходзіць дамоў, дурак і пытаецца: чаго ты, дядьку, плачаш? Да як жа мне не плакаць? Сказаў цар пашыць спадніцы, такія, што я і не умею. Маўчы, дядька, ды дыш, пашыем і спадніц. Ідзі мне возьмі 100 рублёў сітцу. Шавец набраў на 100 рублёў сітцу і аддаў дураку.
Дурак схаваўся ў другую хату і стаў шыць спадніцу. Рэзаў ножнямі сіцец і выкінуў за акно. Дастаў піпку з кармана, вытнуў яе аб мост, выскачыла 12 малайцоў. Што, хазяін, нас трэбуеш? Схадзіце, прынясіце гэтых дзевак спадніцы, а сам лёг спаць. Трошкі паспаў, прыносяць малайцы спадніцы. Ён узяў спадніцы, панёс к шаўцу, панёс шавец іх к цару, аддаў цару, а цар аддаў дзеўкам, а дзеўкі глянулі на спадніцы, да і засмяяліся. Это ж нашы спадніцы. Браццяў зноў захацелі жаніцца. Тады дзеўкі кажуць: пусціце нас ехаць пагуляць. Цар сказаў кучару запрэгці коней у калёсы і назначыў людзей, каб ехалі з імі. Куды нам ехаць? Пытаюцца людзі. А едзьце, дзе шавец жыве. Прыехалі яны і сустанавіліся проці шаўца. Гукнуць нам шаўца, які шыў нам чаравікі і спадніцы. Людзі гукаюць шаўца, а шавец не ідзець. Пасылае дурака, дае яму світку добрую. А дурак не бярэ світкі, да прыйшоў к печцы, усадзіў руку ў комін, умазаў увесь від у сажу, да ідзець к гэтым дзеўкам. А людзі не пускаюць, што ён такі чорны, а дзеўкі ўбачылі і кажуць: пусціце, пусціце яго. Людзі расхінуліся. Дзеўкі і прыхінуліся к яму, к дураку к гэтаму, і пацалавалі кожнае па разу яго, да і кажуць: прыйдзі ўвечары дамоў, браты будуць жаніцца. І самі вярнуліся дамоў. Іванька дурак надзеў добрую адзежу, да і пайшоў у царскі дварэц. А браты ўжо сабіраюцца ехаць вянчацца. Толькі Іван увайшоў у хату, глянула мать на Івана, пала на ўколенцы і заплакала. Во хто дастаў нас, а не тыя сыны даставалі. Цар усердзіўся, сказаў кучару вывесці пару добрых коней і прывязаць іх к хвасту і пусціць у чыста поле, каб коні разнеслі іхнія косці. А дурака жаніў на меншай дзеўцы, а большую аддаў замуж. Дурак стаў жыць-пажываць, да і добра нажываць. Жыў сабе цар і царыца, і была ў іх на двары крыніца, а ў крыніцы курэц, от маёй казцы канец. Іскарка парубак, дзевічы сын. Вот было ў бацькі 3 сына. 2 вумных, а 3 дурак. І была ў отца на стайні кабыла. Вумныя сыны запраглі гэтую кабылу і паехалі ў лес. А дурань застаўся дома. 2 нявесткі затапілі печку, напяклі бліноў, потым просяць яго, дурака гэтага: ах, гавораць, прынясі нам вады, мы табе блін памаслім. Ён узяў вёдры і пайшоў. Прыйшоў к калодзежу, калодзеж быў бліз ад ракі, каля моста. І ў масту увязла шчука. Отвечает голасам, вот што чалавек гаворыць. Шчука гэтая: вызваль мяне з гэтага места. Что для тебе будет нужно, все содействуется. Потом ён вызваліў гэтую штуку и пусціў яе ў ваду. Так отвечает: по шчучаму павяленню, по матушкиным пораждзенню, по батюшкиным благословенню, ну-те-ка вёдры, чарпайтеся сами, идите домой сами. Удруг гэтыя вёдры зачерпались и пайшлі ўперад яго. Так нявесткі увидали ў акно и указывает одна другой: во, гаворыць, мы ўсё дурнем яго ўзываем, а што ў ём дзействуецца? Сваіх мужоў знуджаем, а ён у нас усё за дурня сядзіць. Прыехалі брацця з лесу, пазаўтракалі и нуждаюць яго с собой ехать у лес. Ён отвечает: когда дасцё бацькаву лошадь, то поеду, а не дасцё и не поеду. Дазволілі запрэч. Выехаў заумны, гэта лошадь пачала яго тарзаць, разнашваць. Ён зайшоў, кулаком ударыў у лоб. Гэтая лошадь звалілася зноў. Ён за хвост узяў, трахнуў, з кожы ўсю гавядзіну вытрас, а кожу збросіў на гумно. Сам узяў аглоблі, звязаў, сеў на сані і гаворыць: по шчучаму павяленню, по матушкиным пораждзенню, по батюшкиным благословенню, ну-те-ка сані, едьце ў лес самі. Гэтыя сані засмычэлі, заскрыпелі, за браццямі паляцелі. Чудзяцца браты, што ён без лошади прыехаў. А дзе ж ты, брат, дзеў бацькаву лошадь?
Ответіў ён, што ўбіў і кожу збросіў на бацькава гумно. Не будзець цеч, гаворыць. Брацця нарубілі дроў і паехалі. А яго зацяюць: чаму ты не сячэш? Ну, не так ім ахота, што ён насячэць воз дроў, а больш таго вот пасматрэць, як ён будзе сеч, што з атрада тапара не дзяржаў у руках. А ён сказаў: па шчутчаму павяленню, па матушкіным паражджэнню, па бацюшкіным благаславенню, ну-ка дровы, сячыцеся самі і кладзіцеся самі. Дровы гэтыя пазахрапталі, воздухам пачалі ламіцца і на сані валіцца. Наваліліся на сані з цэлы сажань. Ну, браты тыя паехалі. Ён узяў, злез на воз гэты і сеў і гаворыць: па шчутчаму павяленню, па матушкіным паражджэнню, па бацюшкіным благаславенню, ну-ка сані, едьце домой самі. Пераязджаюць цераз возера, а там рыбаловы ловяць рыбу. І выцягнулі адну толькі рыбінку яны. Так ён, значыць, увидел гэтую рыбіну і отвечает: вот рыбина дорогая. Хто яе будзець есть, той сына родзіць, і хто косці абсасець, той сына родзіць, а хто косці паесть, і той сына родзіць. Будуць 3 сыны, і ўсе багатыры. Дасталась тая рыбка царэўне, зжарыла яе і з'ела, костачкі на блюдечка адложила. Прыйшла яе дочь, і давай абсасаць косці гэтыя і барасаць іх пад стол. І отвечает: ах, маменька, гаворыць, якая гэта ўкусная рыбіна. Костачкі абсасала і бросила пад стол. Сучанка была. Сучанка, быўшы пад столом, косці гэтыя паела. Удруг яны ўсе ўтрох і забярэмянялі. Сколькі время прайшло, радзілі ўсе 3 па сыну. Царыца і дочь яе, і сучанка гэта. Так растуць яны, гэтыя сынаўя, чыстыя рабяты. Выраслі яны лет до 17. Потом і гавораць: батюшка наш, милостивейший государ, справ нам 3 мячы по 15 пудов. Ёсць у таком-то царстве, у таком-то государстве змей 3 головы, у второй 6 голов, третий 12. Кончаюць народ яны. Милостивейший государ, не оставив их просьбы, сделал им 3 мячы по 15 пудов. Был у яго сераді двара камень з большую хоромину. Так яны між да сябе і гавораць: ну, что, гавораць братця, который мы и которому будем подчиняться? Кто з нас старше будет? Сячыце камень. От кого камень раскотится на двоя, того будем слушать. Суччы сын секануў камень, толькі намеціў. Царыцын сын секануў камень, ды ў полу ўбіў. Дзевячы сын, як секануў, так ён і пакаціўся надвая. Вот і гаворыць: смотрите, братця, мяне слушайте и повинуйтеся. Поедем на 30-е царство, на 30-ю землю. Подъезжают к тому поместью верст за 12. Состроили себе комнату и остановились в ёй хватировать. Потом и говорить: Искорка парубок, девичий сын, слушали мяне и слушайте. Вот, говорить, сучин сын, иди на мост на стражу. Мост большой. Будзе ехать, говорить, Юда с 3 головами, чтоб ты его стравил. Гэты брат не отказал, пошел к мосту и лег, и заснул. Искорка парубок, девичий сын, приспал царицына сына, а сам удруг стрелой полетел к мосту и стал на мосту, не видеть помощника своего. Так под полночь чует ён большой грукот. Едет Юда с 3 головами. Так яго лошади узбегли на мост, остановились и зарзали. Бывши з ім собаки, голосом позавыли. Бывши прием петухи, и тыя позапели. Ён улекнулся, Юда, и говорить на лошадей: ах вы, говорить, песя мяса, говорить, об чом рагочете? И на собак: а вы, псы, об чом скигочете? Так и на петухов: а вы, ястрабиное перья, об чом голос открываете? Нам равнях тут нету. Есть 3 брата.
на 30 царстве на 30 зямлі. Дак не то, што яны сюды зайдуць, дак і воран косці не занесець. Іскарка парубак, девичий сын, отвечает: «Ды не ворон кости заносить, а сам добрый молодец на вороным кони заезжает». Юда отвечает: «Чи ты здесь, а и здесь. Ну, почнем биться». Ну и почали. Іскарка парубак голову сбил Юдя. Юда отвечает: «Іскарка парубак, девичий сын, стой», говорит. «Цары короли бьются, тоже замираются. Замиримся и мы». Говорит: «Хоть на малое время давай». Іскарка отвечает: «Можно», говорит. «Іскарка парубак, девичий сын, укажи ты свою силу. У чем ты бьешь так сильно? Якая твоя сила?» «А моя сила, говорит, як лебединое перо». Вынял свою силу и дунул ветром у гору. Перо полетело, и он дыхнул, и оно назад ускочило в рот. Спрашивает Іскарка парубак: «А ты, Юда, укажи свою силу. Чим ты таки силен? Якая твоя сила?» Гэты отвечает: «Моя сила с бабину ростом». Бросил на мост, и она и покатилася. Іскарка парубак схватил у рот яе и з'ел. Ён з нетерпения бросился биться з ім. Іскарка парубак побил его, порубал и лошадей, и собак, и певня, и змёў усё з моста. Сам скорым поспехом полетел у свою комнату и лег спать. Быть-то ён и не был там на мосте. Сучий сын встал, дождавши утра, посмотрел на мост. Что такое? Увесь мост у крови и у перьи. Приходит у свою комнату, Іскарка парубак у яго и пытает: «Что чуў, что видел?» Сучий сын отвечает: «Не чуў ничего и не бачу. Только уставши видел кроў, кости и перья». Іскарка парубак и говорит: «Вот які ты у меня верный. Ну, ладно», говорит. Дожидает другие ночи и посылает царыцы на сына: «Глядишь ты, як мажней строго». Гэты пайшоў: «Ну, я так, говорит, не сделаю». Іскарка парубак, девичий сын, приспал сучага сына и опять туды на стражу, а гэты царыцын сын подлез под мост и лег на брусах и заснул там. Іскарка парубак пришел зноў, стал на мосту. Потом под полночь подходит, чует грукот и колоколы звенять. Так сейчас едет Юда 6 голов. Только на мост узъезжает, так сейчас лошади гэты и позарзали, собаки позаскиготали, певни позапели. Ён и говорит Юда: «Что вы меня устрашаете? Мне рауняги нету. Есть рауняга на 30 царстве Іскарка парубак, да и яго ворон сюды кости не занесеть», говорит так. Іскарка парубак отвечает: «Нет, Юда», говорит, «не ворон человеческую кость заносить, а сам добрый молодец на вороным кони заезжает». Юда говорит: «А чи ты здесь?» «Здесь». «Ну что ж ты сюды пришел? Чи биться, ти коло мяне почудиться, ай будем честно расходиться». Іскарка отвечает: «Не за тым я ішоў сюды 3 гады, табе не дам ходу и на 3 шаги. Ну, почнем воеваться». Бились, ён ему 3 головы сбил, а 3 осталось. Іскарка парубак, девичий сын, стой, говорит. Цары короли бьются, и тые замирваются. Сделаем в отдых хоть на 3 минуты. Можно, отвечает Іскарка парубак. Юда говорит: Іскарка парубак, девичий сын, укажи ты мне свою силу, что ты так быстро бьешь. Гэты отвечает: моя сила, говорит, небольшая, як лебединое перо. Дуну, и оно полетело. Духнул к себе, опять на месте села. Іскарка парубак спрашивает: Юда, говорит, укажи мне свою силу. Моя сила, говорит, тоже небольшая, як валоўскі орех. Бросил на мост, и она покатилась. Іскарка парубак схватил и гэту съел. Юда узялился,
давай биться. Іскарка парубак узяў, пасек, парубаў і яго, і лашадзей, і сабак, і пеўня, і змёў усё з моста. А сам пайшоў у сваю комнату, узяў і лёг і спіць. Быць-то от ён і не быў там. Даў Бог дзень, прыходзіць царыцын сын. Ён у яго пытаецца: што чуў, што видзеў? Гэты отвяшчаюць: а што, гаворыць, не чуў нічога і не видзеў, толькі устаў, дык кроў з моста, дай же і мяне абкапала пад мостом. Ох, браты, от як вы верна мне служыце. Трэцяй ночы дажидаюць. Трэба ісці самому. Іскарка парубак гаворыць: ну, братця, гаворыць, наце вам калоду картаў, і прашу я вас не спаць всю ноч. І наце вам порожні стукан. Когда гэты стукан сухей кроўю набяжыць, то як сила ваша, подбягайце ко мне на мост. Вот яны кон или два ў карты згулялі і на стол головы паклалі. Свечы гараць, і яны спяць. Іскарка парубак стаіць на мосту. Як пад поўнач чуець грукат і калакалы звеняць. Едзець юда 12 галоў і 12 коней. Як уз'ехаў на мост, так сейчас лошади заразалі, собаки заскігаталі, пеўні запелі, зязюлі закукавалі. Ён і гаворыць: што вы, песя мяса, рагочыце? На лошадей так. А вы, псы люты, што вы скігочыце? Мне тут раўнягі нету. Вы мяне не ўлякайце. Ёсць роўны на 30-м царстве іскарка парубак, дык яго ворон сюды косці не занясець, гаворыць так. Іскарка парубак отвешчаюць: нет, юда, гаворыць, не ворон чалавечыцкую кость заносіць, а сам добры маладзец на вараным коні заезжаець. Юда гаворыць: а ці ты здесь? Здесь. Ну што ж, гаворыць, ці ваявацца, ці толькі друг на друга палюбавацца ты сюды заехаў? Іскарка парубак гаворыць: не так любавацца, як ваявацца. Ну, гаворыць, пачнём. Білісь, дзве головы збіў. Тут гэты стукан кроўю споўніўся, а яны спяць, не чуюць, браты. Потым юда гаворыць: Искарка парубок девичий сын, цары-короли бьются, и тые замираются. Сделаем в отдых, хоть на 3 минуты. Замирились. Так он и говорит: Искарка парубок, укажи мне свою силу. Что ты так быстро бьешь? Якая твоя сила? Моя сила, говорит, не больше, як лебединое перо. Дуну, и оно полетело, духнул к себе, опять на месте сила. А что, говорит, я тебе показал свою силу. Покажи ты мне свою. Якая у тебя сила? Это, говорит, моя сила, як хунтовое яблоко. Вынял яе и бросил на мост. Искарка парубок подхватил и гэта з'еў. Юда разозлился, что ён обидел его, а Искарка парубок с правой ноги схватил сапог и запустил на гэту комнату, и збил яе по вокны. Усхватилися гэтыя его браты, по зямлі со стукана по колени наплыла кроў. Вдруг яны побегли к яму, а ён 6 голов збил один. Узялі гэтага юду, порубили и посекли, и змялі его кости ў раку. Искарка парубок и говорит: ну, братцы, дайте мне отдыхи 3 суток. А братцы от радости спешат домой. Ён отвещает: не, я сильно сбился, отдыхнем 3 суток, тады будем ехать. Першая ночи дожидаюць, так ён братоў прыспаў, скінуўся голубам и поляцеў к юдиной жане, которая с 3 головами. Сел на окно и забруковал. Жена Юдина послышала и говорит: Юда мой беззаконный мой, а слязіў цябе Искарка парубок девичий сын, а сляжу и я его. Ну, яна думаецца, гэта душа Юдина прилетела. Будет ехать к своему дому, пожелает пить. Я стану крыніцаю каля дороги и пушчу розные стуканы, и напушчу разных ядов. Як глынець, то 3 минут не выбудет.
Іскарка ўзяў у замячанне ўсё гэта і паляцеў к братцям. Браты гэтага не зналі. Назаўтра браты рупяцца дамоў. Ён іх просіць падаждаць. Дажидаюць другія ночы. Ён скінуўся голубам і паляцеў к Юдзінай жане, которая мела 6 галоў. Сеў на вакно, загуркаваў. Яна пачула і гаворыць: «Юда мой, милый мой, оскорбил тебе Искорка парубок, девичий сын, оскорблю и я его. Будет ехать до своего дому, я стану яблиной и пущу воздух на 40 вёрст. Почует он воздух и пожелает яблок. Я повешу розные и насычу ядами. Только он яблоко возьмет, дык его на скольки частей разорвет». Вот ён узяў у замячанне і паляцеў к братцям сваім. Лёг, быць-то і не быў нідзе. Назаўтра браты ўстаюць і рупяцца домой. Опять ён іх упрашивает: «Отдыхнем хоть одни сутки». Дожидает ён 3-я ноч. Так узяў, братоў прыспаў, скінуўся голубам і паляцеў к Юдзінай жане, што 12 галоў. Сеў на вакне і забуркаваў. Почула Юдзіна жана и говорит: «Юда мой, милый мой, оскорбил тебе Искорка парубок, девичий сын, оскорблю и я его. Будет он ехать к своему дому, а я лягу на его дороге змеёю и займу обширности на 25 вёрст, длиннику на 45. Не обыдеть и не объедеть. Як будет ехать, так я нажала его и схвачу». Ён гэта услышаў, у памяць узяў і паляцеў к братцям сваім. Чуть на зару будет братцаў сваіх. «Ну вот, ребята, теперь поедем». Выбрались ехать, сколько проехали. Желают между собой пить. Судчин сын и царыцын сын. И он желает, и он им отказывает. «А ці змяцілі, говорить, во каля дороги крыніцу. Вот я и видал яе, а вы не. Проедем и напьемся». Увидели гэтыя братця крыніцу, на выганкі побежали. Ён им отвечает: «Стойте, я уперед буду пить». Перацягнуў нахрыст мечам, пераўрацілася вода ўся ў кроўю. Ён зацяяць: «Ну те, браты, пейте воду эту». Яны не ўзялі. Сколькі проехали, почули яблочный воздух. Пожелали яблоко. Искорка отвечает: «Няужели вы не видали каля дороги яблоны? А я ехал и видел яе. Вот мы, говорить, доедем до яе, сделаем отдышку и яблок натрасем». Заметили браты эту яблонь и заметили его замячанне ля крыніцы. Были бросились, а потом назад. «Ну-тка, ты уперед, говорить, покушай яблок». Ён узял, секанул нахрыст меччу, потекла з яе кроў и закричала громким голосом, что яго браты паўлякнулись. Ён отвяшчаете: «Гэта яшчэ нам не загадка, а вот теперь поедем к загадцы». Скольки там проехали и видят нейкую большущую гору и сказывают между собою: «Тады не было гэтай горы, не туды мы едем, а вот же все тыя приметы, вся тая дорога». Подъезжают ближе, а яна разинула пасть, вытягнула жало на версту. Подъехали к ёй, Искорка парубок сильно скочил прямо ёю пасть и давай яе з языка сечь мечом и ковалками выкидывать. И сказал на брату: «Як скрозь порублю, як сила, проезжайте скрозь яе и мою лошадь не оставляйте». Увидали браты скрозный ход, як сила скрозь пролетели и провели скрозь яго лошадь. А яго и пристановили. Ён остался. А змея гэта пераварацілася назад услед за ім. Ён стралою ляціць уцякаць, а яна за ім. Вокала дороги стоит ковальский дом. Ён и говорит: «Коваль, ковальский сын, прикрый меня от нагалной смерти». А яго дом увесь был чугунный. Дай же и денника нет, и солнца не светит туды. Ён яго упусціў у вороты чугунныя, и захватили яе на улице. Яна ўзяла, кругом дому обвилась у 3 рэддзі и пачала пролизывать крышу. От 3 раз прогрызла крышу и говорит: «Коваль,
Кавальскі сын, падай мне вінавата. Каваль узяў клешчы, распёк, ды яе закачкі праняў кляшчамі наскрозь і дзяржыць. І крычыць: «Іскарка, парубак, ідзі, гаворыць, рубі мечам з хваста і да галавы». Гэты ўзяў яе, пачаў рубіць, дарубіў да галавы. Вот яны ўзялі, ды яе ў кацёл. Пачалі пераварваць і дзелаць яму з яе кабылу. Сделалі кабылу, ён за яе жыў 3 гады ў каваля. Ну, гаворыць, едь жа ты на гэтай кабыле, ды нідзе, гаворыць, не астанаўляйся. Калі дзе астановішся, то 3 гады праслужыш ап'ять. Вот сколькі-то ён праехаў, ураніў кнут. Там каля дарогі то же самае жыў каваль. І узнаў, што непростая кабыла гэта. Падняў яму пугу і ўзяў за руку. Зачараваў кабылу гэту, што яна не можа і з месца саступіць. Ну, іскарка, парубак, калі 3 гады пражывеш, паедзеш на ёй апять. Толькі ты не хадзі на Ўсіянскую гару, не глядзі на сваю старану. Ён зачаў апять жыць 3 гады. І выйшаў на Ўсіянскую гару. Глянуў на сваю старану, быццам памеў замячанне, от што матка ваду носіць, а бацька рубіць дровы. Заліўся слязьмі. Узышоў на двор, каваль зацяміў яго. Што, гаворыць, схадзіў на Ўсіянскую гару, паглядзеў на сваю старану, а ён адказваць: «Нет, гаворыць, не хадзіў. Гэта я ішоў па камышавай лазе. Камышава лаза каланула ў глаза, і пакацілася з глаз сляза». Вот гэты іскарка, парубак пражыў 3 гады і тут. Потым едзець на гэтай кабыле, даязджаюць да 3-го дома, да царскага. Той цар залажыў пуці і заняў яго на свет. Што, гаворыць, высватаеш мне там і там дзявіцу? Гаворыць, то ты паедзеш домой, а не высватаеш, то ты павякуеш у мяне, гаворыць. Саб'яры, гаворыць, сабе 12 малайцоў і адпраўляйцеся ў путь. Едзець ён па дарозе, пераязджаюць ён цераз рэку, там сядзіць на раке апівала. У рот вада бяжыць, а з яго нідзе не відаць. Ніжэй яго рака суха і крычыць: «Ай, піць хачу». Ён сказваць: «Здравствуй, апівала, здравствуй, іскарка, парубак, пайдзі са мною свет». Ну, пойдзем. Нямнога прайшлі, стаіць каля дарогі хлебапёшня ўбліз горада. На 12 пячэй хлеб пякуць і аднаго аб'ядалу кормяць. А ён крычыць: «Ай, есть хачу». «Здравствуй, объедала», — говорит искорка. «Здравствуй, искорка, парубок. Пойди, объедала, со мною свет». Что ж, пойдем. Яшчэ прайшоў, гарыць горад. Наскочыў гунька. Як ляцеў, наскочыў на огонь, лёг у огонь, самый сильный. Огонь потушыў і крычыць: «Ай, замёрз». Искорка, парубок, говорит: «Здравствуй, гунька, пойдем со мною сваты». Гунька адказваць: «Пойдем». Нямножка прайшлі, стаіць даўгашост каля дарогі. «Здравствуй, даўгашост. Здравствуй, искорка, парубок. Куды Бог нясець? Идем у сваты. Возьмите мяне. А ходи, пойдем, нам гэткія людзі надо». Сколькі там время прайшлі, сядзіць лысая муха каля дарогі. «Здравствуй, лысая муха». «А, здравствуй, искорка, парубок, девичий сын. Куды Бог нясець? А ў сваты. Возьмите мяне. А ходите, нам гэтакія надо». Ну, пайшлі яны. Набраў ён сабе 12 малайцоў. Прыйшлі яны к гэтаму цару сватаць пракраснай дзявіцы. Так сват і гаворыць: «Мае сваты». Паставіў 12 бочак віна і палажыў ім 12 пудоў хлеба і гаворыць: «Если гэта за ноч, гаворыць, не распарадзіце, то і не мае вы сваты». Пайшлі яны ў сараю гэты і началі піць віно. Гэтыя выпілі па трэбе па сваей, а апівала выпіў усе бочкі і ў кучу скаціў, і сам на бочкі сеў і крычыць: «Піць хачу». А аб'ядала ўвесь хлеб паеў і крычыць: «Есть хачу». Видіць ён назаўтрага, што віно папіта і хлеб паедзен. Надо аддаць, гэта ўжо значыць дочь яму. Потым гаворыць: «Ну, если, гаворыць, зять мой будзеш, вот я яшчэ табе закажу загадку на ноч».
Если сотворишь гэта, то дочь будет за вами. Взял ён, напаліў яму вуголля жару ў яме. Если ноч пераначуеце ў яме ў гэтай, то дочь за вами будет. Сейчас гэты гунька ложится в огонь, накрыўся кожаю, і па кожы іней пайшоў зімны. Ляглі яны ўсе ўкрыўшись і пакрахтуюць, што дужа холодна. Назаўтра ўстаў гэты цар і гаворыць: «Ідзіце, гаворыць, хоць косці іх павыкідайце адтуль». Прыйшлі слугі смотреть, а яны крахтяць: «Дайце нам хоць пагрэцца». Уходзіць ён у комнату, без адказу надо дочь аддаць. Дочь гэта адказваць: «Позвольте нам у саду прогуляться». Пайшлі ў сад. І давай яна ў яго смотреть у галаве. І накінула сон, ён і заснуў. А сама скінулась голубкой і поляцела. Каб і саўсім адляцець ад яго, так сейчас вот муха укусіў яго за жопу, ён усхваціўся, дзявіцы нету. Спросил у товаришов: «А где она делась? У которую сторону полетела?» «Даўгашост. Видел ты? Зметь хоть глазом». Даўгашост схватил его себе на хвост, 2 разы перавараціўся и яе папярэдзілі. Узялі на яе неотпушчанае кайцо и повели по своей дорозе. Приезжают к этому цару, а гэты цар узяў ды окружил свой дом и покопал канавы и напаліў агнём большим. Потым и гаворыць: «А что, Іскарка парубак, жыў ты з гэтай дзявіцаю, пакуль даўёў сюды?» «Не, кать, не жыў». «Ну, калі не жыў, палажыў сухую быліну, дык пярэйдзеш через быліну, а калі жыў, дык і не пярэйдзеш». А дзявіца тая узяла, ды і дроціну уткнула ў быліну, і ён не замеціў, ён і перайшоў. Іскарка парубак сказваць: «А ты, цар, ездзіў на маёй лошади?» «Не, не ездзіў». «Ну, калі не ездзіў, перайдзі ты па гэтай быліне, і пярэйдзеш, калі не ездзіў». Ён узяў і пайшоў, надзеецца, што не ездзіў. Толькі уступіў сярэдзіне канавы, а дзявіца гэтую дроціну сморг к сабе, быліна пополам, а ён у канаву і упаў. От так. А Іскарка парубак з гэтай дзявіцаю і звянчаліся, і паехалі ў свае царства. Ды якое было вяселле, віно ракою лілося, і мне дайжа выпіць прыйшлося. У роце то не было, і па губах не цякло. Таратурка. Як жыў цар Васіль, і веку яго дзяцей не было. Занімаўся ён ахвотай, рыбалоўляй, і меў ён 12 рыбакоў. І вывезалі яны невад шаўковы, работалі 3 годы. Поехали яны на мора рыбу ловить. Проловили 3 суток, уловили 3 рыбинки, 3 окуни. Приносят к цару Василю гэтыя 3 рыбинки, 3 окуни. Тады думшыя, райшыя і гадшыя савет празнеслі і скушаць гэтыя 3 рыбинки, 3 окуни царыцы. І родзіць яна сына, сильнага, магучага багатыра. Тады царыца ўзяла гэтыя 3 рыбинки, 3 окуни, дала изготовать кухарке. Кухарка обмыла, шалуху и вантробы бросила на землю, а сука, подбегши, поела шалуху и вантробы и забярэменела. Кухарка, обготовавши, нейдзе з сярэдзіны кусочек оторвала и сама тихенько поспытала, чтобы царыца не увознала, и забярэменела. Тады подали гэтыя 3 рыбинки, 3 окуни царыцы. І царыца гэтыя 3 рыбинки, 3 окуни і скушала, і забярэменела царыца. Пранасілі яны ўсе 3 годы. Тады первая сука родила. Увесь чалавек быў толькі вуха сабачае. І далажылі цару, што сука родила мальчыка. Велеў государ яго прыняць ад сукі і перахрысціць. Нараклі яму імя Таратурак, сабачы сын. Тады родила старуха-кухарка, тоже мальчика родила, и гэтаму імё нараклі Иван, кухаркин сын. А тады родила царыца, тоже мальчика, и яму нараклі імё Василий Васильевич, царский сын. Тады яны сейчас посидели 2 недели и стали ходить, и побежали на волю играть. Таратурак, собачий сын, сильней усих, которого и рванять,
алі скубанець. Яны плачуць, к цару Васілю ідуць на жалабу, і ўсе тры завуць яго айцом. Абідзеў, гавораць, нас таратурак, сабачы сын. Ну, государ імі гаворыць, вы з ім не іграйце, калі ён вас абіжаюць. Ну, цялеснага наказання яму не давайце. Ну, споўнілась ім па месяцу ад ражджэння, і савет яны друг са другам празносяць. Пойдзем, гавораць, кайцу свайму, чтоб ён вялеў кузнецам скаваць нам цацкія паліцы-булавіцы, маладзецкія забавіцы, чтобы ён нам пакаваў і золотам паблітаваў. Яны пайшлі к цару совет празнесці. У іх спрашивает цар: «Что ж вам надо, дети мои возлюбленные?» Таратурак, собачий сын, за их смелей, бойчей, и цару, значит, отвечает: «Тятенька наймилейший, тятенька найлюбейший. Нам надо, — говорит айцу Василю, — палицы-булавицы, молодецкие забавицы. А поскольки вам фунтиков? Не, тятенька. Вы не спрашиваете фунтики, а спрашиваете пудики. Ну, много ли же вам надо пудиков? А мне, — говорит тятенька, — надо 20 пудиков. Ну, тебе, Иван Кухаркин сын, сколько нужно? Мне 8, — говорит пудиков. Ну, а тебе, Василий Васильевич, много ли нужно? А мне, тятенька, 6 пудиков нужно. Ну, у цара правду баюць, ни пиво варить, ни вино курить, железо не покупать и по кузницах не хлопотать. Вялеў государ паковать им паліцы-булавіцы и золотом паблітаваць, и им на руки подать. Яны ўзялі гэтыя паліцы-булавіцы и побежали ў чистое поле, у зялёную дуброву пагуляць. Тады таратурак, собачий сын, размахнуў и бросіў гэту паліцу-булавіцу вверх и ускінуў з віду вон. Тады ляціць яна зверху, ён узяў ды падставіў лоб, и ударилась паліца-булавіца об ягоны лоб и рассыпалась по маковому зярну. Все 12 пудиков. Тады, на яго глядя, бросіў і кухаркі сын з віду вон сваю паліцу-булавіцу. Гэты падставіў колено, и у яго тоже разлетелася паліца-булавіца на много-много частей, только уже крупнейшая трохи. Тады бросіў і Василий Васильевич. Забросіў сваю паліцу-булавіцу з віду вон и подставіў колено, и яна рассыпалась на много доляў. Узялі яны гэтыя куски и понесли к цару. Зачем царь сделал малые паліцы-булавіцы? Дети мои, много ж вам надо прибавки? Таратурак, собачин сын, опять же отвечает уперед своих братов. Мне, говорить, надо 24 пуда. Кухаркин сын говорит: мне 12 пудов нужно. А мне, говорит Василий Васильевич, царский сын, надо 10 пудиков, и будет з мяне досить. Опять же паковали паліцы-булавіцы, таратурки 24 пуда, кухаркиному сыну 12 пудов, а Василию Васильевичу 10 пудов. Золотом паблітавалі и им на руки подавали. Яны опять же узяли паліцы-булавіцы и побежали у чистое поле, у зеленую дуброву погулять. Тады вось таратурак, собачий сын, опять же размахнул и забросил палицу з виду вон. Ляціць яна ўзад, ён подставил колено, паліца-булавіца только увагнулась, а не разлетелась. Вось яны тады як побежали и все бросают с паліцы вверх и бягуць усё дальше и дальше у чистое поле, у зеленую дуброву. И збеглі яны на третье царство, на 4-е государство. Убегают у земли юды, антиюды беззаконной головы. У царства его, значит. Убегли яны у город. Ёсць и питяньё, и едяньё. Ну, народу нетути. Яны день з утра до вечера перегуляли, карты играли, на себе ничего не сподявались. Был день, да едь Бог ночь. Таратурак, собачий сын, давай жереб'я мятать. Кому быть большим братом и к Калиновому мосту к огняной радце на каравул ісці? Упаў жереб самым молодшим братом быть Кухаркину Ивану и на первую ночь на каравул ісці к Калиновому мосту огняной радце.
На другую ноч Василю Васильевичу, сярэднім братам быць і на каравул ісці к агнянай рэчцы, на трэцюю ноч Таратурку, сабачаму сыну на каравул ісці і быць старшым братам. Увечары Іван Кухаркін сын пайшоў на каравул к Калінаваму мосту к агнянай рацэ. Стаў нямножка каля мосту, пастаяў, каля агнянай ракі пастаяў, і хто-то тамака тропнуў, алі лопнуў пад мастом. Ну, Кухаркін сын гэтага дзела спугаўся і адтуль уцёк. І ў яслі, ў стадоле ўсе назарыўся і праспаў там усю ноч. А ён жа вось, Таратурак, сабачы сын, узяў паліцу-булавіцу і пайшоў к Калінаваму масту, к агнянай рацэ, пабачыць, ці ёсць гэта Іван Кухаркін сын на каравуле. Прыйшоў жа ён к масту і не найшоў малодшага брата Івана Кухаркінага сына, і стаў ён каля маста, каля агнянай ракі. Вось ён, Таратурак, сабачы сын, значыць, слышаць: едзець Юда антиюда, беззаконная голова, у вторым часу ночи, на водных плячах 9 голов. Сейчас коні его зарзали, харты забрахали, соколы засвистали. Он на их крикнул громким голосом и свистнул молодецким посвистом з усіх 9 вустаў. Воўчае мяса, чаго вы ржэце? П'ёсе мяса, чаго вы брэшаце? Орлиное пер'е, чаго вы свішчаце? Против мяне ў белым свеце нету ці супраціўніка. Толькі ёсць у третьем царстве. У четвертом государстве Таратурак, сабачы сын. Ну, ён млод, яму нет и 3 год. Не то, что 3 год, и 3 месяцаў яшчэ нет. Яго сюды вораны кости не занесяць. Ну, Таратурак из-под мостя выскочил, из паліцай булавіцай, молодецкой забавицей, и кажа: не ворон кости заносить, а сам добрый молодец заходить. А, ты, говорить. Змей, значит, ёсць? Ёсць. Ну, на обед к завтраму поспеешь. Не, говорить, подавишься. Выразай, говорить, Таратурак, сабачий сын, ток. Выравняй горы и рвы, чтоб было ровно на 50 вёрст, а я буду позалачивать. Таратурак, сабачий сын, як фукнул, на 65 вёрст выразаў ток. Ну, Юда антиюда, беззаконная голова, позалачивай ток на 65 вёрст. Юда антиюда, як фукнул, вызалаціў ток на 60 вёрст, а на 5 вёрст у яго силы не хватило з усіх 9 вустаў. Тады говорит Таратурак: ну, что нам так спираться? Время, говорить, нам с тобой уже драться. Вот яны біся дзярыся, і Таратурак, сабачы сын, зняў Юды антиюды 9 голов сваёй паліцай-булавіцай і збіў коней, хартоў і соколоў, і ў агняную раку пасадзіў. Тады Юды антиюды головы паатрубіў, ад тулава пасарваў, камень узвараціў і пад камень палажыў. Тады опять пайшоў у комнату і лёг на сваё место. Зара занимается, Кухаркін сын обчинается у стадоле, у яслях, у сене, и идеть к старшему брату. Ну, як бы вроде с каравула идеть. Но Таратуркин и спрашивать у его: ну, что говорить, Иван, молодший брат? Ці быў ты на каравуле, каля Калінавага моста, каля агнянай ракі? Быў, братя. А ці не видел ты кого, ці не слыхаў чаго? Можа, пяшой прайшоў, али на коні хто проехал? Не, брат, ни видом не видал, ни слыхом не слыхал, и птица и тая не пролетела. Вось гэта хорошо, ды не дужа, а худо, ды не зусім. Ну, яны гэта же сама дзень пілі, гулялі, карты ігралі, на сябе нічога не спадзявались, быў дзень, да ель жа опять Богу ноч. Таратурак, сабачы сын, посылает сярэдняга брата, Василия Васильевича, царскага сына, к Калінаваму мосту к агнянай рацэ на каравул. Пайшоў Василий Васильевич к Калінаваму мосту к агнянай рацэ і стаў под мостом. И кто-то там тропнул, али лопнул, ну, Василий Васильевич ах ці спугаўся и утек оттуль у стадоль. Что, говорить мне, царскому сыну пришлось стоять на каравуле каля Калінавага моста, каля агнянай ракі. Тады ён пайшоў у тое стадоля і ў тыя яслі і лёг у сене спаць.
Ну, таратурак, собачий сын, опять же захотел узнать, ці ёсць гэта сярэдні брат на каравуле каля Калінавага моста, каля агняной ракі. Взяў паліцу булавіцу і пайшоў туды. І нету ці сярэдняга брата на каравуле. Ну, ён і стаў пад мостом. Прастаяў ён да 3-го часу. Уночы, слышаць, едзець другі, Юда-антиюда, беззаконная голова. На адных плячах 12 голов. Сейчас яго коні зарзалі, харты забрахалі, сакалы засвісталі. Ён на іх крыкнуў громкім голасам, свіснуў маладзецкім посвістам з усіх 12 вустаў і кажа: «Воўчае мяса, чаго ржэце, песе мяса, чаго вы брэшаце, арлінае пер'е, чаго вы свішчаце. Проціў мяне у белым свеце нету ці супраціўніка. Толькі ёсць у 3-м царстве, у 4-м государстве таратурак, собачий сын. Ну, ён млод. Яму нет 3 год, не толькі 3 год, 3 месяцаў нет. Яго ворон кости сюды не занясець, не то, што ён сам зайдзець. Ну, таратурак из-пад мосця выскочыў з паліцай булавіцай і гаворыць: не ворон кости заносяць, а сам добрый маладзец заходзіць. Ці ты, гаворыць, ёсць? Ёсць. Ну, на обед к завтраму поспеешь. Не, подавишься. Выразай, таратурак, собачий сын, тук на 75 верст, а я буду позалачивать. Вот таратурак, як фукнул, выразал тук на 125 верст. Ну, Юда-антиюда, беззаконная голова, вы залачивай тук на 125 верст. Юда-антиюда, як фукнул, так вы залаціў ток на 100 верст, а на 25 верст сил у яго не хватило. Что мы будем с тобой спираться? Время нам драться. Тады яны біся дзярыся, і збіў таратурак, собачий сын, Юды-антиюды усе 12 голов. І ўзвярнуў камень, палажыў іх под камень. Тады пабіў ягоных коней, хартоў і сакалоў, бросіў усіх у агняную раку, а сам пайшоў домов и лег спать на своем месте. Зара занимается, сярэдні брат обчинается у стадоле, у яслях на сене, и идеть к старшему брату, як бы вроде с каравула идеть. Таратурак у яго спрашивает: «Чи был ты, брат, на каравуле?» «Был», баіць ён. «А чи не видел ты кого? Чи не слышал чаго? Можа, пешы прайшоў, али конны проехал?» «Не, брат, ни слыхом не слыхал, ни видом не видал». «Ну, гэта хорошо, ды не дужа. Худа, ды не зусім. Яны гэты ж самы дзень пілі, гулялі, карты ігралі, на сябе нічога не спадзявались. Быў дзень, да едзь Бог ноч. Прыходзіцца ісці на гэту ноч самому таратурку, собачаму сыну. Тады ён увечары стаўляць на вакне стакан водкі і стакан вады. И свечку восковую ставить на столе, и свечку сальную тоже ставить на столе, а им кладеть 12 колод карт и их просить и им приказывать. Смотрите, братцы, пейте, гуляйте, прохлаждайтесь, на себе ничего не сподявайтесь, ну спать не укладайтесь. На гэты вещи посматривайте, что я на столе поставил, вам я объясню, естественной правдой. Калі пайдзець из гарэлкі кроў, тады мы толькі будзем мець свіданне з Юдай-антиюдай, беззаконнай головой. Калі з сальнай свечкі пайдзець кроў, тады пайдзем з ім драцца. Калі пайдзець кроў з вады, тады ён станець мяне асільваць. Калі пайдзець кроў з васковай свечкі, тады ён мяне ўб'ець. І да тых вы пор не бяжыце, пакуль кроў з вады не ўвідзіце. Ну, калі увидите кроў з вады, тады бяжыце з паліцай булавіцай к агнянай радцы, Калінаваму мосту. Бяжыце нават барону мяне, на сохранение души маёй. І сам пайшоў. Прабыў жа ён урэмя каля 7 часоў, каля Калінавага моста, каля агнянай ракі, ажыдаўшы Юду-антиюду, беззаконную голову. А яго ўсё нетуці. Яны толькі здесь вот браты гралі 4 гадзіны и уляглись спать крепким богатырским сном без жадной опаски. И слышать таратурак, сучий сын, что едет Юда-антиюда, беззаконная голова.
Зямля стогнець, лес вянець, з дуба лісце валюцца, вужась шыбка едзець. На адных плячах 15 галоў, самы набальшы брат, і 2 галавы па бальшушчаму піўному катлу. Коні зарзалі, харты забрахалі, сакалы засвісталі, ён на іх і крыкнуў: «Воўча мяса! Чаго вы ржэце? Песя мяса! Чаго вы брэшаце? Арлінае пер'е, чаго вы свішчаце? На ўсім белым свеце проціў мяне нету ці супраціўніка. Толькі ёсць равен мне ў 3-м царстве, ў 4-м государстве Таратурак, сабачы сын, но ён млод. Яму нету ці 3 год, даже 3 месяцаў. Яго воран касцей сюды не занесяць». Таратурак, сучы сын, из-пад мосця выбег і баіць: «Не воран кости заносить, а добрый молодец сам заходить. Здорово, Юда Антиюда, беззаконная голова. Я вчера с твоими братцами витался, а сегодня вось с тобою повитаюсь. Чи ты тутака есть?» «Есть», — баит Таратурак. «Ну, на обед мне поспеешь». «Не, подавишься». «Выразай», — говорит Юда Антиюда, — «тук на 250 верст». Таратурак, собачий сын, як фукнул, выразал ток на 225 верст. «Ага, — говорит, — мал, Таратурак, ток. Будет з нас. Не дети у нас, а дети будут, сами добудут». Тады Юда Антиюда позолотил ток на 275 верст. На 50 больше Таратурки. Вось яны тады ўзяліся біцца. Біся, дзярыся, і Таратурак адрубіў яму 5 галоў з плеч. А Юда Антиюда убил Таратурку в землю по колено. «Ну что, — говорит Таратурак, Юда Антиюда, — цары-короли дерутся и отдышку мают, будем и мы отдыхать. Ну, кольки не отдыхай, а на обед поспеешь. Ну, поспею, не поспею, а будем отдыхать». Тады он вылез з зямлі, узяў з левой ноги сапог, здзеў, і як фукнець у гэты дом, ну, дзе яго браты Іван і Васіль, увесь дом звараціў до потолка. А на потолок сапог узлетел. Браты не сочнулись. Спять. «Ну, — говорит Юда Антиюда, — досыть нам отдыхать. Будем драться. Хоть з одной головой остануся, а ўсё тебе з'ем». Тады яны опять же ўзяліся біцца. Біся, дзярыся. Яшчэ збіў Таратурак Юде Антиюде 3 головы, а ён убіў Таратурку ў землю по самый пояс. «Цары-короли дерутся, дышку маюць. Будем отдыхать», — просит Таратурак, собачий сын. «Кольки не отдыхай, а на обед поспеешь». «Поспею, не поспею, а будем отдыхать». Вылез тады Таратурак из земли, здзеў последний сапог и бросил у братоў. Зняў по самые вокны хату, и сапог улетел в окно и попал у затылок Ивану Кухаркиному сыну. Ну, столика вот не захватил. Тады яны ускочили и смотрят на гэты столик, як приметы покажут. Ці жыў старшы брат, ай не жыў. Посмотраць, з усіх 4 вяшчэй кроў ідзець і на стол канула. Ну, со столика яшчэ не канула. Ну, адначы баюць, во што, брат. Жыў, не жыў больше брат, а пабяжым як можна паскарэй к Алінавым масту к агнянай радцэ. Потым аглянулись, і яго ж обу тут, і гавораць: «Верна, не жыў наш брат, калі яго сапагі тутака». Ну, схватили яны свае паліцы-булавіцы, маладзецкія забавіцы, і пусцілись бегць к агнянай радцэ. «Ну, Юда Антиюда, беззаконная голова, — говорит Таратурак, — время нам драться. Да и пора, кольки не отдыхай, а ўсё тебе з'ем». Ну, Таратурак видит гэта дело, что его братья бегут, и отвечает ему смело: «А не, обожрешься». «Что ты, — говорит Юда Антиюда, — таки смел стал? А то, что я тебе не боюсь, что я тебе зараз убью. С чего ты силу взял? А мне, — говорит, — Бог дал». И из одного змаху яму 2 головы знял. Тады и братья его подбегли, и давай его сзаду валять. А Таратурак, сучий сын, упал як мертвый, что дуже ён и змаяўся. Братья его захвоты начали его рубить палицами, булавицами, зняли змею 4 головы с плеч. Остается у его теперь 1 голова, самая наибольшая, корневая. И Юда Антиюда, беззаконная голова, опустил руки и припас свой бросил об землю и крикнул громким голосом:
просіў прашчэння ў айца і матері і мілых сваіх сясцёр. Цяценька і маменька, сястрыцы, прашчайце мяне. Убіў мяне таратурак сучы сын, сильны магутны багатыр. І яму зук дала ў гэтым маць яго, з таго града, а дзе жылі таратурак і брацця яго 3 сутак. Тады яны дабілі юду антиюду, беззаконную галаву, і знялі апаследнюю галаву. Тады таратурак сучы сын і гаворыць братцам: во пачаму я паддаўся юдзе антиюдзе. Во на тваёй ночы, Іван, я зняў меншаму юдзе антиюдзе 9 галоў, 9 хартоў, 9 сакалоў і 9 коней збіў. А на тваёй, Василий Васильевич, я убіў і ўтарога юду антиюду і зняў яму 12 галоў. Убіў яго 12 хартоў, 12 сакалоў і 12 коней. Во пачаму ў мяне на 5 галоў вот сілы не хваціла. І тады сейчас узвараціў камень і паказаў ім абіду. Тыя галовы, што зняў з юдаў антиюдаў. После ж таго пайшлі яны опять у той горад, а дзе таратуркіны сапагі ляжаць. Яны ляглі спаць, Іван і Васілій, а яму, таратурку, некалі спаць. Трэба дзела ўзнаць, дзе ж гэта дужа рыкнула голасам у тым горадзе, як прашчаўся юда антиюда. Ён пайшоў, хліпапыствуя каля вокон каля комнат. Прыходзіць к адной комнаце, у скрытым месце, каля зелёнага саду, і слышыць чалавечым голасам разгавор. Ён падышоў бліжа таго к дзвярам. Савет празносяць дзявіцы у 3 адна з адной, як бы звесць свету гэтых 3 багатыроў. А адна гаворыць: я, сястрыцы, іх звяду са свету. А як жа ты звядзеш іх, калі яны сильныя, магутныя багатыры? Не, сястрыцы, звяду. Яны не будуць ні знаць, ні ведаць. Яны пойдуць у такую-то зямлю, у такі-ты горад. Я гэта знаю. Так я накіну на іх вялікі жар і сон. Будуць яны бегаць і валіцца. Сон іх будзе кланіць, а жар паліць. А я, гаворыць, абярнуся ў стадоль на горачцы цясовай краваткай, пуховай пярынай, шубай вызалачанай, і будзець там оздух лёгкі, а запах харошы. Тады яны прыбягуць туды, а я ўпрэд залячу, яны лягу спаць на мяне на цясовай краваці, на пуховай пярыне. Як уснуць, я іх і задушу. Вот як я іх звяду. А другая, значыць, гаворыць: не, сястрыца, ты не звядзеш іх з сусвету, а во я звяду. А чым ты іх звядзеш? Вот як звяду. Накіну тоже пал і займу рэкі і азёры. І будуць яны бегаць і валіцца. Но воды нигде не найдуць. А я абарачусь сама ключком, крынічнай вадзічкай. Абрубік будзе сярэбраны, а коўшачак залаты. Яны па коўшачку вып'юць, тады я іх разорву. Во як я іх звяду. Ну, трэця гаворыць сястрыца: вот я іх звяду. А як ты іх звядзеш? А вот як. Накіну на іх оздух лёгкі, запах хорошы, оздух яблычны вінаградны. А гэты дрэва я паўністожу, сама абарачуся яблынай, разнымі яблычкамі самацветамі драгацэннымі. Як яны падайдуць і па яблычку з'ядуць, то я ў іх сэрцы павырву. Ну, маці гаворыць: не, дзетушкі, вы іх не звядзеце, вот я іх звяду. А ты, матушка, як іх звядзеш? А вот як. Абарачуся свіннёй, адзін лыч будзе цярыць у небе, а другі ў зямлі. Як іх наганю, то іх усіх і пражру, з'ем. Праслухаўшы ўсё, таратурак сучы сын пайшоў к братцям. Позна, гаворыць, тут спаць, жыва ўрэмя ў паход ступаць. Тады і пабяжалі яны з гэтага горада вон. Бяжы яны да бяжы, бягуць і валюцца. Сонца жарыць, сон клоніць, прыбягаюць к гэтай стадоле. Ну, браты яго гэта дзела не знаюць. Братья, гавораць, позволь здесь лягти заснуть. Очень здесь пролесно. Воздух легкий, запах хороший, часовая кровать с пуховой пярыной. Не, гаворыць, вы малые браты, а я больше, я першы засну.
Тады сейчас падымаў паліцу булавіцу, маладзецкую забавіцу, як ціснуў паліцай па ўзгалоўю, па цясовай краваці, па пуховай пярыне, так у кучу і ссадзіў зразу. Патрушкі гэтыя ў месцях злажыў, уторой раз як цапнуў паліцай булавіцай, толькі лужына крыві пацякла, і нічога не стала. Во, гаворыць. Во, братцы, гэта не сон, а зрада наша. І не захацелася ім спаць ніколькі. Опять побежали. Бягуць і валюцца. Устаў іх смагай зараслі, піць смерць хочацца. Нету ці на свеце вады нігде, ні ракі, ні возера, ні разнай узнорыны. Прыбягаюць к руччу сярэбраным абрубцом з залатым коўшыкам. Што, гавораць, старшы наш брат, смерць наша, позволь напіцца па коўшычку вадзічкі. Не, братцы, я больше, брат, я першы вып'ю коўшычак, а может і два. Тады, як цапнуў паліцай булавіцай па гэтым абрубцу, ён яго і зламіў. Тады коўшычак палажыў і другі раз як цапнуў. Нічога здесь не стало. Ні крыніцы, ні абруба, ні коўшыка. Толькі рэзаная кроў пацякла руччом. А ім не стало ні жару, ні палу, і піць не захацелася. Тады опять побежали яны. Бягуць, оздых меюць лёгкі, запах хорошы, есці жалаюць. Ды нечага. Тады прыбягаюць к яблыні. Очень красивая яблоня, яблоки самоцветные, драгоценные. От не то, что руками их рвать, можно в устами взять. Браты опять просят таратурку. Позволь, братец, съесть нам по яблоку. А он им и отвечает. Вы молодшие браты, а я старшей. Перва я съем, может, два съем, а может и три. Тады он подскочил к яблоне и цапнул яе паліцай булавіцай под макушку. Суча гэта обламіў. За другі раз з пня зваліў. Тады ўзяў, уместе зложил и третий раз як цапнул паліцай булавіцай. Патудавае дело не стало, толькі лужына крыві потекла. А яны ўжо не хотели разных фруктов, а сами побежали утякать. Прыбягаюць яны к валоўніку. І ён меіць 1000 валоў і 5 сотень быкоў. Ну, здорово, валоўнік, ну, здорово, таратурак сучы сын. Брат валоўнік, не бай, что мы тутька шли. Ці знаешь ты свинью, яна гонится за нами. Во, брат, таратурак сучы сын, як мне яе не знать, калі я яе на дни по 5 разоў видаю. Толькі я и не боюсь, у мяне валы хорошие, а між таго валы, палы і быкі кнарасы на рагах падымуць яе, і нічога яна мне не сделает. Пожалуйста, не бай, что мы тутька шли. 15 рублёў. Тады не скажу. Ён даў ему 20 рублёў. Таратурак, значит. Скажу, что ішоў старей у 15-м году с торбочкой и с кійком. Ходить тебе, баба, с торбой и с кійком. Яны опять побежали. Прыбягаюць конюху. Ён мець 2000 конёў і 1500 жарабцоў, сіўцоў, бурцоў, вешчых каравульцоў. Здорово, конюх. Здорово, таратурак сучы сын. Куды ідзеш, куды путь держишь? Эх, брат конюх, иду и сам не ведай куды. Держу путь для того и сам не ведай для кого. Да и что ты мне урож? Ты утекаешь от ведьмы свиньи. А ці знакомая на тебе? А як же она мне не знакома? Да я ее не боюсь. У мяне коні хорошие, а між того жарабцы, сяўцы, бурцы падымуць яе на копытах ды на зубах. Брат конюх, не сказывай, что мы тутька шли. 50 рублёў. Тады не скажу. Ён даў ему 100 рублёў. Скажу, баіць конюх, что ў 25-м году прайшоў старык. Тады яны суткі ўбягаюць. Бягуць, таратурак к зямлі прилягаюць. Ці слышать вухом человеческим, ці бежит свинья. Человеческим вухом не слышать. Тады прилег собачьим вухом и слышать. Слышать, бяжит свинья в ужасно шпарка, аж земля стонет. Тады яны давай шпарчай таго уцякаць. Прыбягаюць к кузнецу Саламону. І ў яго 12 учальнікоў кузнецоў, і ўсё сильных багатыроў. І ў гэтага кузнеца всё жалезны тын. Мядзяны ворота, а подворотни з рыбей кости.
Тады сейчас і гаворыць таратурак, сучы сын. Кузнец Саламон, атапры вароты. А што, гаворыць, ці папаўся, брат таратурак, к ведьме свінні? Ён яму адпёр вароты. Ну, што, брат, избав ты нас ад ведьмы свінні, чтобы и на нас не съела. Магу, гаворыць кузнец Саламон, толькі дай 1000 рублёў. Вот табе, брат, 2000, толькі избав. Тады сейчас бяжыць свіння. А один лыч рыць у зямлі, а другі лыч у небе. Прыбягаюць к валоўніку і стала ўдалі. Валоўнік, валоўнік, ці видел ты 3 багатыроў? Не, гаворыць ведьма свіння, не видел. Я бы и тебе не увидел, коли б ты на глаза не навернулась. А пройшоў тут старык у 15-м году с торбой и с кейком, и ходить тебе тоже с торбой и с кейком навеки. Яна бросилась к яму, а як яе подняли валы, полы и быки к нарасы на рогах своих, тады яна оттуль ходу толькі. И прибегла яна к конюху, а ён пасець коню на рэстаньках. Конюх, конюх, ці не видел ты 3 богатыров, которые яны дорогой шли? Я бы и тебе не видел, коли б ты на глазы не попала. А здесь пройшли в 25-м году 3 старики только. Яна и оттуль лызу. И прибегает к кузнецу Соломона. Кузнец Соломон, отпирай вороты. А на что тебе отпирать? На то, что не сохраняй таратурку сучага сына. Ён моих 3 сынов и 3 дочок звёў, и я его звяду. Не, ведьма, не звядешь. Не, звяду. А чым тебе отпирать вороты? Ты лучше лежи вороты, а я тебе таратурку подам на лопате. Яна як салапнула, половина доски ссадила, а яна вот 3 аршины была. Другі раз як салапнула, и дирку небольшую пролезала. 3-й раз як салапнула, и язык уложила. А кузнец Соломон велел своим мастерам распалить краснокляшей и узять, которые молотки полоучей, и схватить свинью. И схватили на ее клещами ось за язык у 8 и давай задавать молотком тяжелым. Бей, бей ее, бей, бей. И сбили ее на кобылу. И таратурак, сучы сын, взял уздечку и гэтую кобылу, забрытал и спросил повесь мульну. И сам сел верхом и говорит: если гэта добрая кобыла, и у ёй нетаці нічога свіннога, то я повесь мульну запалю и кругом тына обскачу, и ён не згарыць лён гэты. 3-ю часть двора не объехал, а лён спыжэў. Что, братцы-товарышы, распякіце кляшчы ясней. Заладзім ёй палаўчэй, яна у нас тапер под руками стала. Схватили ее кляшчами и давай бить. Сбили ее на маленькую кобылку, от як бы 3 лет. Тады таратурак сучы сын узял повесь мальну и зажег, и кругом двора объехал, и половина не загорела. Ну, теперь будет ее бить. Тады взял своих братов, Ивана, Василя, и отправил у айцоўскі домик. Ну, я, говорить, хлопцы, поеду дальше один. Кузнецу Соломону выкинул яшчэ 2000, сел на гэтую кобылку и поехал у темный лес у шчыры бор дорогой. Проезжает 15 верстов, стоит сосна, 30 абхатов возле дороги. На этой сосне сядит дед з нагаток, борода з локоток, каліта 12 яловиц улязае. Меет он при себе пушку-свистушку смолянушку, 12 сажон длины, и уся гвоздями усажена острыми. «Здравствуй», — говорит таратурак, сучы сын. «А, это ты, таратурак, сучы сын? Ты мне много урону наделал. Звёў мою всю фамилию, сынов, жену и дочок, и я тебе со свету звяду. Ну, не придется, чтоб ты меня со свету звёў, старый дурак». Тады ён гэтай пушкай-свистушкай смалянушкай, як смалянец сосны, и не попал по таратурку, а попал по кобыле. Так кобылу перарубил пополам, от як траву косой. А остался таратурак без лошади. Скочил ён к гэтаму деду на сосну, схватил его за бороду и ударил его головою об сосну. И давай яшчэ прибавлять своей палицей булавицей.
галаву яго пабіў, бараду яго ўсю і задраў, пушку, свістушку, смалянушку адабраў, калі ту яго разадраў, гавядзіну птицам-варонам і сарокам аддаў, а сам пайшоў пяшой далей. Усходзіць ён к вялікаму полю, каля барскага двара, і видзіць, выносіць багатыр мех іржы. Нямножка, толькі 100 чацвярцей іржы. Адсюль з поля бярэць 100 хлеба і нясець дамоў, і ударыць аб зямлю, змалоціць, і зярно высыплецца. Бог помач, Кораб Карабанович. Благодарить, Таратурак, сучы сын. Что, брат, скажи ты пэўную мне правду. Куды ідзеш, куды путь дзяржыш? А я иду туды, сам не знаю куды. Путь дзяржу для того, сам не знаю для чего. Не, брат Таратурак, я знаю, что ты идешь к бабе Язе, к железной нозе. Возьми меня у товарыши. А кому не надо товарыши? А мне дык 5-6. Ступай с Богом. И пайшлі Кораб Карабанович с Таратуркам у дружбе. Праходзяць яны адны суткі, сеяцца ў біды жыта бачаць. 100 чацвярцей у сявалцы держит на плячах. И жито на землю бросает. А у темные облаки смотрит. Хорошая луна взойдет, сеять. Плохая стоит. Наради Божа, вся убит. Благодарить, Таратурак, сучий сын. Куды идешь, куды путь держишь? А я иду туды, сам не ведай куды. Путь держу для того, сам не знаю для чего. Не, я знаю. Ты идешь к бабе Язе, к железной нозе. Возьми меня у товарыши. А кому не надо товарыши? А мне дык 5-6. Ступай с Богом. Поставился убит сявалку межой и идеть у товарыши. Пройшли яны немного время, видять, качает горовик горы с одной стороны дороги на другую, а с той на гэтую. Бог помощь, горовик. Спасибо, Таратурак, сучий сын. Брат Таратурак, ты не возьмешь меня к себе у товарыши? А что, брат, коли хочешь, дык пойдем. И горовик бросил горы качать, и пайшли яны ўчацвярох. Прайшоўшы немного, ляжыць абжора сярод дороги, а гэта дорога ідзець через возера. Ён нагнецца і одну половину вып'ець, а потым выльець у другую, а потым тучка нап'ецца, а ў тую выльець. Здорово, обжора. Пусти дорогу. А возьми меня у товарыши. Взяли яны обжору. Иди, от яны, ці мало, ці много. А толькі ўвайшлі яны ў цёмны лес. Бяжыць мороз навстречу ім. Обниўшы, обделаўшись, страсть смотреть. Здорово, Таратурак, сучий сын. Здорово, сильный мороз. Что, брат, возьми меня к себе у товарыши, и я к худой гадзіне табе прыгаджусь. Взяли яго. Тады сейчас, значит, ідуць яны ў шасцёх. І ўвайшлі ў чыста поля, у зялёную дуброву. І стаіць піл шатёр там. І ў гэтым шатры ляжыць слон Иванович адрубленая голова. І дзяржыць под собой меч-самасеч і копье даўгамернае. И тады ўблізь подходит Таратурак, сучий сын, к слону Ивановичу, и котится буйная голова слона Ивановича к Таратурку и просить низким наклоном и сердцем покорным. Таратурак, сучий сын, сильный могутный богатырь, будь ты таки добрый, приживи ты мне буйную голову, слону Ивановичу, буду я за тебе стоять, як сам за себе. Ну, як же мне приживить тебе буйную голову? У меня припасу такого нетути. Возьми ты мое тулово богатырское, повороти, и есть подо мною меч-самосеч и копье даўгамернае. И есть у меня добрая лошадь богатырская, дару яе табе. И меч-самосеч и копье даўгамернае до жизни твоей. Только приживи мне буйную голову. И у меня отрублена голова не в чайности и 7 лет, а отрубил яе Варыён Антионович за нечаянность свою моим припасом, мечу-самосечу и за мою жену, за закон, за брак. Ну, я жену свою оскорбить не могу. Яна к ему не прелестна. И яна узята по неволе, не с охоты. Поедешь ты на моим добрым кони и с моим припасом.
Толькі як ты пад'едзеш пад град варыёнаў, і ў яго вялікая крэпасць там, як возможна, коня не жалей. А ў крэпасць на кані ўязджай, і ў яго ёсць 12 псоў з жалезнымі дзюбкамі. Сильныя багатыры. Як можна, забей 3 али 4 меччу самасечу. А наперад бросяцца к табе самыя злыя і сильныя. Тады ты ў граду езжай, і як траву тады ўсіх паб'еш іх там. Тады ты на крыльцо на 12 этаж уезжай, на коні просто, у белой каменной палаты, к Варьёну Антионовичу. И коня на крыльце оставляй, вострым копьем двери мятай, а сам наперед не ступай, и меч самосечь наготове держи. А Варьён Антионович, он бросится к тебе со своим мечем-самосечем, со своих белых каменных палат. Тады ты вострой мечу между его рук бросай, и его меч перарубишь. И тады ты знімеш ему 12 голов змеиных. И ёсць у яго палатах колодец, и ў тым колодцы на дне 2 бутыли. У одной бутыли живая вода, а у другой мертвая. И табе укажаць на гэта жана моя, Самиихлида Михайловна. Тады яна поедет с тобой ко мне, слону Иванычу, и приживить мне буйную голову. Тады Таратурак, сучий сын, поехал к Варьёну Антионовичу, только один на добрым кони слона Ивановича. Взял меч самосечь и копье долгомерное. Подъехавши к крепости, як птица узлетел на крепость, и бросились к ему вот гэтые псы. И он сразу 9 псам головы знял и в городу съехал. Ускочил на кони на 12 этаж. Добро коня постановил на крыльце и дрогнул копьем у гэтай двери. Зразу разлетелись гэты двери на некалькі долей. И бяжить же сам Варьён Антионович. Ужасно з вялікім са злом бяжыць. Хто гэта такі тучка ёсць больше мяне? Хто гэта мог мою дверь разбить и крепость не отпираючи? А я, говорит, Таратурак сучын сын, и табе не желаю с моей буйной головы шапки узнять. Тады выставіў яму наперод копье даўгамернае, а потом, як ударыць сваім мечам-самасечам, и разрубил меч Варьёнов. Тады очень оробил Варьён Антионович и преклоняется ему своими головами. Не зруби мои головы, не проливай крови богатырской. Будь ты мне старшим братом, а я буду тебе молодшим, и повелевай ты всем моим именем. Не желаю я этого, отвечает Таратурак. Я желаю снять твои головы и предать тебе злой смерти. И зарубил ему Таратурак все его 12 голов и пробил даўгамерным копьем его ративое сердце и пролил горячую кровь. Сейчас это дело вознала Самиихлида Михайловна, что он приехал от слона Ивановича. И тащить гэта яна 2 бутыли воды, и ему подаеть, и сама зим на доброго коня садится. И уезжают яны з гэтых мястоў. Привез Таратурак слону Ивановичу живой и мертвой воды и жану ягоную. И приложили яны его голову к его тулову и полили живой водою, и лили из бутыли в уста. И у чверть годины Бог сбавил, и он жив стал. Ну, брат Таратурак, спасибо тебе, что ты приживил мне мою буйную голову. Тады он жану в шатре оставил, а сам пошел с Таратурком. Идут яны ўсямёх. А Таратурак едет на лошади. И приезжают яны к бабе Язе, к жалезной нозе. И у яе 12 дочок. Очень красивых, в ужасно прекрасных. И кругом железный тын, и урыт каля крыльца мядяны столб, и убито в нем 7 колец. Царский сын коня привяжет на золотое кольцо, королевский за серебряное кольцо, купеческий за медяное, а прочих вящей вот ниже того все привяжут. Таратурак, дык межа того, привязал своего коня над усими кольцами, на вопись гэту не смотря, и сам пошел у белой каменной палаты. У палатах сядить 12 дочок прекрасных. Здорово, девицы-красавицы! Здорово, Таратурак, сучий сын!
где ж ваша матка? Матка разузнала ваши дела и поехала за море. Сейчас приедет. Привезеть 100 волов к свадьбе. Скоро вот пришли и его 6 товарищев. Короб Карабанович, Сяубит, Горовик, Обжора, Мороз и Слон Иванович. Ну, здорово, девицы-красавицы. Здорово, друзья любезные. Як вас Бог собрал усіх уместе? А они говорят: нас собрал не Бог, а Таратурок сучий сын. Сей минуты приезжает баба-яга железная нога. На ступе едет, толкачом погоняет, граблями след заграбает, а помелом заметает. Як узъехала на свой двор и увидела коня, и что он привязан к усим кольцам, не можно, говорить, узнать, кто таки за молодец приехал. Ну, только кто и не есть, а буйну голову сниму и в сторону на тынину. Тады сейчас улязает яна в дом свой. Что за богатыри тут такие? А яны отвечают: здорово, баба-яга железная нога. Ну, я думала, кто такие молодцы, аж нога это тут сильные богатыри. Вот что, дочунька, протопи-ка ты байню для милого дружка. А у яе байня, ды ўся железная. Вытопила дочка байню, и дуже жарко. Баба-яга и зовет их у байню. А Таратурок послал Мороз. Ён як тропнул-лопнул, охолодил байню и напустил инею. Садись, зятёк, поедем у байню. Сели Таратурок с бабой-ягою на ступу и поехали. Ён взял с собою полицу-булавицу и пушку-свистушку-смолянушку. Приехали они у байню, а там ака холодно. Вось ён тад як зачаў бить бабу-ягу полицей-булавицей и пушкой-свистушкой. Что ты, говорить, надо мной тут насмешку робишь? Тады загадала другую дочку топить байню, чтобы 3 сажени сожгла, чтобы духу было моцно. Як вытопилася байня, Таратурок опять послал Мороза. Ён як тропнул-лопнул, напустил полну снегу. Поехали опять у байню, Таратурок и баба-яга. А там ака опять холодно. Вот ён знов, як начал ее бить, сильней того нават пачаў ее бить. Что я тебе, хлопец, а? Ці что? Дужа збіў бабу, шкода е. Вось яна і гаворыць: ну, зятёк, теперь я сама буду топить. 12 сажен дубовых дров спалю, а ўсё блага твару тебе. Натопила я на байню, и подступу нету ці да яе. Таратурок послал Мороза. Ну, ён нічога не мог поделать. Дужа жарко напалила яна. Тады послал Обжору. Ён як начаў лить водою, обхоладил байню, а Мороз подышоў и льдом задело усё. Ну, поедем, зятёк, у байню. Сели на ступу и поехали. А там ака один лёд. Тады ён яе яшчэ больш набіў. Ну, яна змирилась. И давай доставлять розных питання и едення. Калі, говорить, ублаготворишь, то не буду бить тебе, а не, то голову сниму. Ублаготвору, говорить. Напекла яна и наварила усяго. А Таратурок послал Обжору. Ён як начаў уплятаць, за одну шчаку вала, за другую вала и поглытаў усе. Яна другі раз напекла, яшчэ больш, а ён тоже ўсё паіў. Тады баба-яга гэта дело узнала и у 3-й раз их, акроме Обжоры, ублаготворила. Яны там пили и ели и гуляли. А напоследок Таратурок узял, да и убил бабу-ягу, и знял ее голову и усторнул на тынину, а сам жанился на ейной дачцы. Товарищи его пошли у своей мясты. А он приезжает с женою к кайцу своему. Царский сын Василий царством править, а Иван Кухаркин за дворника, а батьки у живых уже нетати. Все, померли. И он желает, чтобы братья ему покарались. Ну, царский сын Василий у гэтым деле не ў согласии и просит ён других царей помощи против Таратурки. Ну, Таратурок у гэтым деле не робеет. На свою силу богатырскую надежу умеет и на свой запас богатырский. Взял ён и отсек Василию Васильевичу голову и стал его царством повелевать. А Ивана Кухаркина сына взял к себе в палаты.
і жыў з ім у саглассі. Вячорка, паўночнік і заравы. Жыў сабе так от мужичок з жаною. І пражылі да старасці, і ў іх не было дзяцей. Потым, пры старасці ўжо лет, баба гэтая забеременела і радзіла ў адну ноч 3 сыноў. Большага сына радзіла вячэрняга, сярэдняга паўночнага і меншага заравога. І вот бабушка папарэзніца налажыла ім усім імя 3 Іваны. Іван Вячорка, Іван Паўночнік і Іван Заравы. Гэтыя Іваны раслі там не днямі, а проста часамі. І ўвайшлі ў савершэнныя лята і ўслыхалі, што ў цара хтосьта ўкраў 3 дочары з дварца. І незвестна хто, і дзе, і калі. Цар разаслаў там па ўсіх местах пасланцоў, ну толькі не маглі найціць. Ну і даў послуг, што як і хто разышча, дык аддасць іх замуж тым і палавіну царства аддасць. Ну, гэтыя Іваны давай прасіцца ў свайго айца разыскиваць царскіх дачарэй. Бацька пазволіў. Калі, гаворыць, жаланне имееце, дык едьце. Тады меншы Іванька пайшоў к кавалю і заказаў сабе такую куцабу. Сделать, значит, на 12 пудоў. Сделаў каваль яму куцабу, ён падкінуў яе ў высоту, падставіў калена, яна аб калена ударылась і пераламілась. Гэта самая куцаба, значит. Потым ён заказаў сделать куцабу 25 пудоў. Падкінуў ён тую, і тая нават і не пагнулася даже. Ну, каяць, гэта мне будзе памочніца. Заказаў тады сделать цеп некалькі сажней, прыходзіць к айцу, к сваім братам, гэтым, значит, 2 Іванам, ды і просіць у отца благословення ісціць разыскиваць дачарэй гэтых. А айцец іх благословіў, і яны ўсе ўтрох адправіліся ў путь дарогаю. І ішлі яны, там мало время ішлі, і ўваходзяць аны ў лес. У лясу стаіць хатка на курынай ножцы. Яны заходзяць у гэтую хатку, і меншы сын Іван гаворыць на большага: «Ты, кажа, аставайся тут абед варыць, а мы пойдзем на ахвоту». Ты заняўся абед варыць, і зварыў як следует быць, і сеў, значыць, і аддыхай уже. І вылазік яму з-пад печкі сам скокаць, барада злокаць, а вочы па яблыку. Узяў гэта ён, увесь абед яго паеў, а яго прыбіў. Біў і чуць жывога аставіў. Прыходзяць тыя браты, абедаць нечага. Яны засварыліся на яго: «Што ты не нагатаваў да сіх пор абеду, а?» А ён, значыць, отвяшчаюць: «Астаньцесь вы да наварыць». А гэта ім не сказуе, што з ім было. Няхай і яны получаць тое, што з ім было. На другі дзень меншы Іван гаворыць сярэдняму: «Ну, аставайся ты сягоння абед варыць». Яны пайшлі на ахвоту, а ён астаўся абед гатовіць. І зварыў як следуе быць, і сеў і аддыхаюць уже. І вылазіць к яму з-пад печкі, сам скокаць, барада злокаць, а вочы па яблыку. Узяў гэта ўвесь абед яго, паеў і яго прыбіў, біў і чуць жывога толькі аставіў. Прыходзяць тыя браты, а абедаць нечага. Яны засварыліся на яго: «Што ты не нагатаваў да сіх пор абеду?» А ён отвяшчаюць ім: «Астаньцеся вы, да і наварыце». А гэтага ім не сказуе, што з ім было. Няхай і яны получаць тое, вось, што з ім было. На 3-й дзень гавора: «Ах, ступайце вы», гавора так. «Ступайце вы на ахвоту, а я накармлю вас», гавора так. Ну, іх адправіў на ахвоту, сам заняўся абед гатовіць. Згатовіўшы абед, лёг сабе і палежуе на лаўцы. Удруг вылазе з-пад печкі, сам скокаць, барада злукаць, а вочы па яблыку, і давай такім жа парадкам абед яго есці. Ён тады, многа не думаўшы, Іван гэты хлопец, і давай яго біць. Да тых пор біў, пакымісь ён прасіць яго не стаў: «Не бі мяне, гавора, да смерці буду я вам меншы самы брат і буду наўсягда слухаць вас». Ну, сабраліся яны ўсе ў кучу, паабедалі. Паабедаўшы, адпраўляюцца яны ў ход. І той з імі ідзе, значыць. От ішлі, ішлі, падходзяць, стаіць дуб, аграмаднейшы дуб. І пад тым дубам пайшла нара.
Так вось, як калодзеж усё роўна. Удруг ён і гавора, хлопец это Іван. Ну, хто з нас палезе ў гэтую нару? Той боится, другі боится. Ну, видно, гавора, лезть мне, меншаму брату. Отпусціў ён гэты самы свой цып і гавора. Глядзіце ж, гавора так. Я опушаюсь на той свет, і як таргану за цып, вы мяне тады ташчыце. От ён опусціўся і видзець там такі ж свет, як і тут. Ён стаў хадзіць там, любопытствовать, і видеть стаіць медны дварец. Ён падходзіць к яму і нідзе не можа дзвярэй найти. Замеціў ён у адным месцы дзверы і отварыў гэты дзверы і стаў хадзіць па гэтых комнатах. Удруг заходзіць у одну комнату і сядзіць там измучаная царэўна. Узышоў ён туды, яна крепко обрадовалась, что увидала русского человека, и говорит: «Ах, юноша, — говорит так, — як тебе Господь сюда занес? Жалко мне, — говорит, — жалко мне тебе, что тут ты пропадешь. Скоро прилетит шестиголовый змей. Ён, говорит, тебе тут стравить». А ён отвещает ей: «Ну, там як Господь даст». От яны первым доўгам сели, выпили, закусили як следуе, а потым ужо ён спрашивае ў яе, по якой дарозе змей будзе ехаць. Яна показала ему тую дарогу. Ён узяў да і пайшоў туды, сеў под мостом. Удруг едзе змей. Уз'язджае на гэты масток, і спатыкнулася там яго лошадь. А ён тады гавора: «Што ты, гавора, ненасытная лошадь, спатыкаешься? Али ты сабе противника слышишь? Мне, говорит, противника ніякага нету, только есть один Иван Заравы. Но ён сам сюды не зайдзе, і яго ворон сюды кости не занесець». А ён яму отвещает: «Добрых малайцоў ніхто не водзіць і не носіць, яны самі заходзяць». І вылез з-пад мосця. «Ну, ці будзем біцца, ці мірыцца? Не за тым я прыйшоў, каб мірыцца, а за тым, каб біцца». І схвацілись яны біцца. І ударыў ён яго куцабаю і збіў яму 3 галавы. Потым змей яго ударыў, і ён толькі абтрахнуўся, Іван. Тады рассярдзіўся Іван, ударыў другі раз і збіў яшчэ 2 галавы. А потым змей прося яго: «Давай, Іван, аддахнём». От ён сейчас патрабаваў царэўны вады, сильная і бессильная. Ну, царэўна ему подала воду бессильную, а Ивану гэтаму подала сильные воды напиться. То змей гэты худ же ослаб, а у Ивана силы ще прибавилось. Тады ён узяў яго і напоследку убіў, і туловішча забросіў у роў. Прыходзіў двор гэты і забірае гэтую самую царэўну. І з сабой забрала яна сваё тамашнія плацця ўсе разныя і выйшла з дварца. Остановилися, і Иван стаў смотреть на гэты дварец. Потым яна отвещает, царэўна: «Няўжлі табе жалко гэтага дварца, Иван?» «Да, гавора, дужа прыгожы дварец». І выняець яна яму платок. «Махні, — говорить, — гэтым платком 3 разы». Ён махнуў платочкам, і гэты дварец сделаўся яечкам. Ён узяў гэта яечка, у карман уклаў. Адправіліся к гэтай самай нары. Потым пасадзіў яе на стульчык, подвязаў к цыпу, ціскануў цып, яе паташчылі ўверх. Гэтыя, выташчыўшы 3 гэтых брата, которые там, і гавораць. Тый гавораць: «Гэта мне будет жана». А тый кажа: «Гэта мне будет». «Ах, гавора, калі б нам усім 3 дастаў по такой, то было б хорошо». Ну, і большы брат яе ўзяў сабе за жонку. І асталіся яны опять ожидать. А меншы Іван адправіўся путём дарогаю яшчэ дальше. Ішоў ён, от ішоў, да видзець, стаіць сярэбраны дварец. Ён падыходзіць к дварцу і стаў шукаць там дзвярэй. Найшоў дзверы, отварыў, заходзіў в одну комнату, няма нікога. Ён у другую, няма нікога. Потым у 3-ю зайшоў, сядзіць, бачыць, і змучаная царэўна. Ён гаворыць: «Здравствуй». «Здравствуй, здравствуй», — гавора ответ. «Як тебе Господь сюды занес? Нехай ужо я, гавора, погибла тут, дык і ты, малады чалавек, тут погибнешь». «Ну, — говорить, — як Бог даст. От скоро, — говорить, — значит, яна прыляціць мой 9-галовы змей. Ён, гавора, цябе ўб'ець.
Ну, там, гавора, што Бог дасць. А дай-ка, гавора, мне паесць. От яны селі за стол, папілі, паелі, як следуе, і потым яна гаворыць. Скора приляціць, гавора, змей. А куды ж ён будзе ляцець, спрашивае Іван так. А вот тою, гавора, дарогаю, показуе ему в окно. От ён отправляется на тую дорогу и садится таким же парадком опять под мостом. Удруг едет змей, и спотыкнулася его лошадь, а ён тады и говорит, что ты, говорит, ненасытная лошадь, спотыкаешься? Али ты себе противника слышишь? Мне, говорит, противника ніякага нету. Толькі ёсць один Иван Заравы. Ну, ён сам сюды не зайдзець, и яго ворон сюды кости не занесець. А ён ему, значит, отвещает. Добрых малайцоў ніхто не водзіць, не носіць, яны самі заходзяць. Ну, выходи, гавора, сюды. Ці будем биться, ці будем мириться. Не за тым я прыйшоў, каб мириться, а за тым, каб биться. І схваціліся яны биться. Ударыў яго куцабаю і збіў 3 галавы ў яго. Потым змей яго ударыў, а ён толькі абтрахнуўся. Тады рассярдзіўся Іван, ударыў другі раз і збіў яшчэ 3 галавы. Тады змей прося отдыху на 5 минут. Ну, отдыхай, говорит нечистая сила. Змей патрабаваў царэўны вады, сильная и бессильная. Царэўна подала ему воду бессильную, а Ивану подала сильные воды. То у Ивана силы прибавилось, а змей яшчэ худшы адслаб. Ударыў Иван, и тыя головы ўсе збіў. И закінуў яго ў ру у воду, под мост, под той, значит. Тады прыходзіць у дворец ужо. У дворцы опять яны выпили, закусили с царэўнай добра. Ну, говорит, теперь пойдем, а то мне время нема, ще много работы есть. Вышли из дворца яны, значит, остановился Иван и говорит. Эка, які дворец прыгожы, а жалаешь ты, чтоб ён быў табе, а як бы не жалать. И выняет яна яму платок, и махнуў ён 3 разы платочком, и сделаўся гэты дамок яечком. Ён яечка гэтае ў карман и отправіўся к гэтай нары. Посадил яе на стульчик, подвязал к цепу, ціскануў цеп, яе и потащили. Ну, говорить, слава Богу, 2 нам по невесте есть. Будем ожидать еще. А Иван отправился опять дальше. И шел, видеть, стоит золотый двор. И он подходит к нему и говорит. То была красота дворцы, а гэты яшчэ красивей. Потым стаў прыглядацца дзвярэй, найшоў дзверы, отварыў, усходзіць туды, сядзіць там і змучаная царэўна. Ён гаворыць. Здравствуй, гаворыць. Яна отвечает, чуть толькі ўжо душа сядзіць у ёй. Здравствуйте. Як цябе, гаворыць, Бог данёс сюды? Да, я прыйшоў, гаворыць, нарочна вось вас разыскиваю. Да, друг, гаворыць так яна, погибнешь. Говорить. Погибнешь и ты тут. Ну, я не за тым прыйшоў, чтоб погибнуть, а за тым прыйшоў, чтоб вас отсюль вывести. Вот яны сели, закусили хорошенько, вот, ну, як следуе, и потым яна ему гавора. Друг, схавайся, гавора, схавайся куды-небудзь, а то сейчас змей мой приляцець 12 голов, дык ён з'есть, гавора, тебе. З'есть и тебе, и мяне. Ну, там, говорит, як Бог даст. Куды он будет лететь? От по той, говорит, дороге, где мосток. И показала ему в окно. И он отправился туды, сел под мосток. Удруг едет 12-головый змей. Уезжает на гэты мосток, и спотыкнулася его лошадь. И он говорит, что ты, говорит, ненасытная лошадь, спотыкаешься? Али ты себе противника слышишь? Мне, говорит, противника ніякага нету. Толькі ёсць один Иван Заравы. Ну, ён сам сюды не зайдзець, і яго ворон сюды косці не занесець. А ён яму отвяшчаць. Добрых малайцоў ніхто не водзіць і не носіць, яны самі заходзяць. І вылез з-пад мосця. Ну, ці будем біцца, ці мірыцца? Не за тым я прыйшоў, каб мірыцца, а за тым, каб біцца. За то, што вы укралі у такога-то цара 3 дочки, дык я прыйшоў іх адсюлечка ўзяць. Ну, говорить, ты 2 братоў моих убіў. Ну, мяне не заб'еш. Я, говорить, усё гэта адплачу. І сталі яны біцца.
І ударив його Іван Заравы і збив йому 3 голови. А потім змій його вдарив. Так ён тільки обтрахнувся. Тады рассярдзіўся Іван. Ударив Іван другі раз, збив яшчэ 3 голови. Ударив його змій і убив його по колено в землю. Потім змій говорить: ну що, ці дальше будем биться, алі будем, говорить, мириться? Не, говорить, я не за тим прийшов, каб мириться. Удруг змей патрабаваў вады, сильная і бессильная. Царэўна падала яму вяду бессильную, а Івану падала сильную. Іванька паправіўся, парубіў яго на мелкія кускі і забросіў усё ў чыстае поле. Тады ўвайшлі ў дварэцаны, выпілі і закусілі як следует, і адправілись. Выйшаў Іван і астанавіўся і спрашивае гэтай царэўны: эка, говорить, якія тут устройствы хорошие ў гэтым дварцы. А яна яму отвяшчает: ты, можа, желаешь, чтоб гэты дварэц быў у нас с тобою? А як бы не желать, говорит так. Вынула яна платок і дала яму. Ён махнуў платком 3 разы, і дварэц сделаўся яечкам. Ён узяў і гэта яечка ў карман уклаў, а адправіліся к гэтай самай нары Аны. Потым пасадзіў яе на стульчык і падвязаў к цыпу. Ціскануў цып, яе паташчылі. Слава Богу, ужо нам усім 3 ёсць па нявесце. І ўзялі, і цып яму туды кінулі. Няхай ён там і астаецца. Іван гэты, як убачыў, заплакаў сильна-сильна. Вот калі, гавора, я тут прапаў. Поплакаўшы, пайшоў ён путём дарогаю. Прыходзіць, стаіць большой дуб. І находзіць сильная гроза. Ён стаў пад гэтага дуба і стаіць. Удруг на дубе закрычалі птицы ў гняздзе. Ён, многа не думаўшы, узлез на дуба, зняў сябе адзежу і накрыў гэтых дзяцей. Удруг прилетае жар-птица і благодарить яго: спасибо табе, Іван Заравы. Вот бачыце, знае, як яго зваць даже. За тое, што ты збярог маіх дзяцей. І не знаю, чым мне за гэта табе адплаціць. Не трэба мне, говорить, твоё нічога. Толькі вынес ты мяне на той свет. Ну, говорить, вынесу. Толькі нагатоў мне мяса 2 бочки і вады бочку, то тады я тебе вынесу. І показала яму: иди, говорить, вот за раку эту, там ёсць багаты такі старык. Так ты яго, говорить, попроси быкоў на мяса. Ён сляпы. Ён пайшоў к старыку. Старык гэты говорить: я дам табе, говорить, быкоў, толькі прапасці мне іх год. Ну, делать нечага. Согласіўся ён год прапасвіць. І старык гэты яму говорить: усюды ганяй, усюды пасі, ну, на такі вот луг не гані. Гэта ведьмін луг, і яна цябе згубіць. Я быў пагнаў на той луг, дык яна мне вочы выкалала. І я ўжо 30 гадоў сляпы. Я не баюся, говорить гэта так Іван. Звіў сабе пастуськую пугу ён і пагнаў прама на той луг пасіць быкоў гэтых. Прилетает ведьма на ступе и толкачом поганяє, а метлой след замятає і закричала на його: а, говорить, ты, сукин сын, хто тобі дозволив биков пастить на моем лугу? Я, говорить, сам сюди пригнав і ні у кого не спрося. Да подійшов к ёй ближе і давай яе пугаю гэтаю бить, склаўшы ўдвая. Біў, потым яна стала ў яго прасіць: пусти, говорить, мяне, Іван. Не, говорить, не отпущу. Отдай, говорить, того старика в очи, тады, говорить, я тебя пущу. Иди, говорить, у мою хату, и под подушкою 2 лежать пузырьки с лекарством. То ты помажь, говорить, одним и другим, то будет гэты старик бачить усё. Вот ён пайшоў у хату, у яе, значится, разом з ёю. Узяў гэтыя 2 пузырьки и пайшлі яны к старику. Одним пузырьком помазал, сделаліся глаза, только ён не бачыць так. Другим помазал, и ён стаў бачыць. Тады ён яе ўзяў і убіў. Тады старык гэты яму благодарыў за тое, што ён стаў бачыць. Бяры быкоў, говорить, колькі угодно, хоць і ўсіх гэтых забірай. От ён нарезаў 2 бочки мяса і насаліў яго. Да прыходзіць к той к жар-птицы. А жар-птица яму говорить: ну, подвязуй мне гэтыя бочки под крылля. Ён подвязаў.
Ну, цяпер, гаворыць, трэцюю бочку вады. Наліў ён вады, падвязаў трэцюю бочку к хвасту. Ну, цяпер, гаворыць, садзіся сам на мяне. Сеў ён на яе, яна яму гаворыць: смотрыш ты, гаворыць, як рот разіну, то ты кідай мне мяса ў рот. От яна яго як панесла, нясець, а ён гавядзіну ёй кідае ў рот. Удруг кідаў, не хватае мяса. І відаць уже свет гэты, а тут нету яе сіл ляцець. Ён многа не думаўшы, адрэзаў ёй свае ікры з нагі і ўкінуў у рот. Праляцеў яшчэ трохі і такім жа, значыць, манерам укінуў ёй і другія нагі ікру. Да і вынесла яна яго на гэты свет. Дзе ты, гаворыць, мне смачны такія гавядзіны найшоў пад пасля. А ён паказаў ёй: вот, гаворыць, я дзе ўзяў, з ног ікры. Яна харканула і выхаркнула гэтае мяса. На, гаворыць, прыкладвай к назе. Ён прыклаў к адной назе і к другой, задзелаліся яны і нічым не ўрадзімы. Тады ён яе паблагадарыў за гэта, і яна адправілась на той свет. А ён тады адправіўся ў той горад, дзе і цар пражываў. Зняў сабе хвацеру у старенькай старушкі і потым пасылае гэтую старуху ісціць у горад, услыхаць там, ці няма якіх новостей. Яна прыходзіць і расказвае яму, што ёсць слух. Быўшыя прапаўшыя цара 3 дачкі разысканы. Дык будзець меншой дачкі паслязаўтра, гаворыць, свадьба з тым, хто яе дастаў. Ну, потым назаўтра зноў ён пасылаецца яе. Яна пайшла, стала там расслухваць новасці і прыходзіць к яму, значыць, і расказваць усё. Вот, гаворыць, будзе свадьба тады, калі найдзецца чалавек і саш'ець ёй такія башмакі, якія яна насіла ў змеяным доме. Тады ён гаворыць: ідзі, бабка, к цару і скажы, што я магу пашыць такія башмакі. Бабка пайшла к цару і гаворыць: я, гаворыць, магу такія башмакі пашыць. Если толькі можаш, то я награжу тебе, бабка, усім, што ты толькі пажалаеш. Далі ёй грошай, яна прыносіць і гаворыць: ну, толькі, гаворыць, значыць, смотрыш, чтоб ты мяне к смерці не падвёў. Ён гаворыць: не бойся, бабка. Строку было дадзена на 3 сутак. Праходзяць суткі, сапожнік гэты, значыць, не занимается работай. І ўтарыя тоже таксама не занимается. Бабка гэтая давай плакаць. Мяне цяпер за гэта, гаворыць, прыдадуць злой смерці. А тады ён отвешчаюць: не бойся, бабка, заўтра на вутра будуць гатовы. Вставай і нясі. От ён вечарам выйшаў з горада на поле, катануў гэтае залатое яечка і зделаўся залаты дварэц. Ён сейчас увайшоў у гэты дварэц, найшоў палусапожкі там, узяў іх, выйшаў з дварца, махнуў платочкам і зделаўся ён яечкам. Прынёс гэтыя сапожкі ноччу, паставіў на стол, старуха на вутра ўстала і абратна ўзяла гэтыя палусапожкі і нясеце гэтыя палусапожкі к цару. Дзеўка тая ўбачыла палусапожкі і крэпка яна абрадавалась. І просіць свайго айца, чтоб ён дазволіў патрабаваць яго сюды, хто шыў палусапожкі. Айцец сейчас же паслаўшы карету і прыставілі яго ў дварэц. Увайшоў ён у дварэц, яна ўбачыла яго і гаворыць: вот хто мяне дастаў. Ну не той, з кім хацелі свадьбу гуляць. Ну, тут сейчас айцец стаў спрашивать, што з імі делать. Сейчас приказали гэтых привязать к конским хвостам и пустить по полю. Привязали к хвостам и разволокли по ўсяму полю. А з гэтай царэўнай яны павянчаліся, і аддаў яму цар палавіну царства, і сталі яны жыць ды пажываць. Падземнае царства. Жыў сабе цар, і было ў яго 3 сыны. 2 было разумных, а 3 дурак. Іванушка-дурачок. У гэтага цара белы медведь з таго свету кожнае ночы коней краў. Часавыя стаяць каля стайні на часах і пільнуюць коней, і замкі замкнутыя, а коней крадуць. І часавыя вось нікога не видяць. Так цар і не ведае гэтага, што коней у яго крадзець белы медведь. Доўга ён краў гэтак, што ноч, што коня. Прыйдзець цар уранні, пашчытаець, палічыць, а коня няма. Што ноч, то коня няма. А леткі старэйшы царэвіч дай кажаць: ах, што будзець ды не будзець. Пайду і я пільнаваць. Можа, я ўлаўлю, хто гэта коней крадзець. Ну,
Вот і пайшоў старэйшы царэвіч на стайню пільнаваць коней. Прыйшоў царэвіч на стайню, стаіць і вучня звоніць, усё пільнуець. Але ў самую поўнач вось на мінутку ўзяў ды задрамаў, от чуць вочы звёў, а конь ужо ўкрадзены, няма коня. Назаўтра рана пайшоў цар лічыць коней. Лічыў, всё-таки аднаго коня няма. На другую ноч в сярэдні царэвіч кажаць: «Ах, што будзець ды не будзець, пайду-ка я пільнаваць. Улаўлю, хто гэта коней нашых крадзець». Пайшоў ён пільнаваць. Стаяў, кажацца, цэлую ноч і воч не зводзіў, а коня нехта ўкраў. О! На трэцюю ноч Іванка-дурачок ужо кажаць бацьку: «Пусці мяне, тат, пільнаваць на стайню». «Дзе табе, дураку, пільнаваць, калі ўжо разумныя пільнавалі ды не ўпільнавалі, ўсё-таки коней двух укралі, а то табе ўжо ўпільнаваць». Стаў Іванька прасіць бацьку, ну та й кажа: «Ідзі сабе». Тады Іванька-царэвіч пайшоў у кузню і сказаў кавалям делаць ляску 10 пудоў. Сделали яму кавалі ляску 10 пудоў, Іванька-царэвіч узяў гэтую ляску у левую руку, ды і кінуў яе ў гору. Як кінуў, дык яе 3 часы не відаць было. Чараз 3 часы паказалася ляска. Ляціць, а Іванька-царэвіч падставіў мязены палец. Яна як ляцела, ды ударылася аб палец, ды так і пераламілася. Тады Іванька-царэвіч кажаць кавалям: «Сделайте тку мне ляску на 15 пудоў». Сделали яны ляску 15 пудоў, узяў он гэтую ляску, вынес на двор, да як кінець у гору. Ляска як паляціць, ажна стала не відаць яе, ажна за воблакі заляцела. А тады ляціць адтуль ужо Іванька-царэвіч падставіў калена. Яна як ляцела, ды як ударыцца аб калена, ды так уся чыста і разбілася, а калена цэлае засталося. Пайшоў Іван-царэвіч кавалям: «Скуйце, хлопцы, тку мне цяпер ласку, каб была на 25 пудоў». Скавалі кавалі яму ляску на 25 пудоў, узяў Іван-царэвіч такую ляску, вынес на двор, ды як кінець у гору. Ляска як паляціць, аж пад неба, аж 20 часоў не відаць было. Як яна стала назад ляцець, Іванька-царэвіч падставіў лоб. Ляска як ляцела, ды як ударыцца аб лоб, ды як ляцела назад цэлая. Узяў тады Іванька-царэвіч гэтую ляску і пайшоў на стайню. Стаяў, аж у самую поўнач вылязаюць белы мядзведзь з зямлі. У гэтага мядзведзя вуха на вярсту. Толькі паказаўся белы мядзведзь, а Іванька-царэвіч як дасць яму ў лоб ляскай, дык ён і рынуўся ў зямлю знова. Іванька-царэвіч тады прыйшоў у двор, ды лёг спаць. Назаўтра ўранні цар кажаць яму: «Ці хадзіў Іванька на стайню пільнаваць?» А яму кажуць: «Іванька аж спіць». «Ну, — кажа цар, — я гэтакі думаў. Я думаў, што гэтак вось будзець». Але пайшоў ён на стайню, ды стаў лічыць коней. Пашчытаў, палічыў, коні ўсе цэлы. Тады стаў Іванька-царэвіч прасіць бацьку, каб сделаў яму ласку на 3 вярсты. І калаў рот, каб спусціцца на той свет, забіць там гэтага белага мядзведзя. Цар прыказаў кавалям, слесарам, каб яны сделалі такі ланцуг, на 3 вярсты. Як ён быў гатоў, Іванька-царэвіч стаў прасіць бацьку, каб яго спусцілі на ланцугу на 3 вярсты ў зямлю, ды каб паставілі для ланцуга часавых пільнаваць, каб ніхто яго не прыняў адтуль, пакуль ён вернецца. Цар распарадзіўся. Пайшоў тады Ванька з братамі к нары і кажаць: «Жджыце ж мяне цэлы месяц, а як я дёрну за ланцуг, вы тады цягніце». Апусціўся ён у зямлю на 3 вярсты і стаў на тым свеце, а браты асталіся ля нары. Хадзіў па тым свеце Іванька-царэвіч і прыйшоў к меднаму дварцу. Прыходзіць ён туды, увайшоў у хату, аж на там сядзіць дзевушка-красатушка і вышываець. Увидела яна Іваньку і кажуць: «Здравствуй, Іванька-царэвіч». «Здоров, девушка-красатушка. А куды тебе Бог несет, Иванька-царэвіч?» «Да так, иду бить белого медведя. Ён у майго бацькі пакраў коней». «Дякуй табе, Іванька-царэвіч, — кажа дзеўка гэтая, — калі ты заб'еш гэтага мядзведзя, гэта ж мой бацька. Але ён вось у вас коней крадзець, а нас сысаець.
Дала яна яму есці, напаіла яго, накарміла яго і дарогу казала. Ну, пайшоў Іванька Царэвіч далей. Ішоў ён, ішоў, дайшоў, прыходзіць к сярэбранаму дварцу. Ён увайшоў у гэты двор, ажно там сядзіць дзевушка-красатушка. І яшчэ прыгажэйшая за першую. «Здравствуй, кажаць, Иван Царэвіч». «Здравствуй, красная девушка». «А куды тебе Бог нясець, Иван Царэвіч?» «Так і так, кажа. Іду, каб забіць белага мядзведзя, а то ён у майго бацькі крадзець коней». «Я буду дужа рада, калі ты яго заб'еш. Гэты белы мядзведзь мой бацька. Але ён у вас вось коней крадзець, а нас сець». Пасадзіла на яго тады за стол, напаіла яго, накарміла яго і дарогу паказала. Пайшоў Іванька Царэвіч далей. Ішоў ён, дайшоў, от прыходзіць ён к залатому дварцу. Увайшоў он у гэты залаты двор. Сядзіце ў гэтым двары дзеўка, да такая прыгожая, і чаравікі ў яе дыямантавыя. Увидела яна Іваньку і кажуць: «Здравствуй, Иванька Царэвіч». «Здоров, девушка-красотушка». «А куды тебе Бог несет, Иванька Царэвіч?» «Так і так, кажа. Іду я ў ваше царство біць белага мядзведзя. Ён у майго бацькі коней крадзець. Гэты белы мядзведзь мой бацька. Але я за цябе буду Бога маліць, каб ты яго забіў, бо ён у вас коней крадзець, а нас сець». Пасадзіла яна Іваньку Царэвіча за стол, накарміла яго, напаіла яго і паказала дарогу к беламу мядзведзю. Дай кажаць: «Ты ж глядзі, як будзеш падходзіць к яго двару, ды увидишь у двары огонь, дык не иди. Боже, тебе сохрани, не иди. А коли увидишь, что только дым куреет, тады иди, бо ён тады спить. Прийди ў двор, возьми у яго под головами ключи от склепа и иди ў склеп. У тым скляпу на правой руце стоять бочки сильные, а на левой слабительные. Ты слабительные постав на правую руку, а силу постав на левую руку. Падзякаў Іванька Царэвіч дзеўцы і пайшоў к беламу мядзведзю. Ішоў і падыходзіць ужо к мядзведзеваму двару. Видіць ён, што толькі дым курэць. Вот ён і пайшоў у двор. Прыходзіць на двор, увайшоў у хату, а белы мядзведзь спіць. Іванька Царэвіч узяў, ды выцягнуў из-пад мядзведзя ключы і пайшоў у склеп. Прыйшоў ён з склепу, адамкнуў, увайшоў у гэты склеп, ажно там стаяць бочки по правой руцэ і по левой. Іванька Царэвіч узяў у той бочцы, вось, што стаяла на правой руцэ, крант, адпусціў яго і выпіў сілы, і сделаўся ён крэпкім. Тады ўзяў тыя бочки, што стаялі па правы бок, паставіў на левы, а што стаялі на левы бок, тыя паставіў на правы. Развіднілася, увидел Іваньку царскага сына белы мядзведзь. Ды як заравець: «Чаго ты, Іванька, царскі сын, прыйшоў? Біцца, ай мірыцца? Ах ты, паганская сіла! Ты ў майго бацькі коней краў, а я з табой буду мірыцца, ды не». Сталі яны біцца. Біліся. Іван Царэвіч сваёй ляскай 25 пудоў збіў белага мядзведзя. Сталі яны аддыхаць. Побег белый медведь скоронько ў склеп, ды як хопіць слабительной воды замест силы, а Иванька Царэвіч хлябнуў силы. Вот белый медведь послабеў, а Иванька царский сын покрапчэў, и стали яны зноў біцца. Біліся, але таки Иванька царский сын забіў белага медведя, забіў и закопаў у зямлю. Тады ён узяў сабе из склепа силы и пайшоў назад. Ішоў, и падыходзіць к той дзеўцы, што двор залаты. «Здравствуй, Иванька Царэвіч! Здоров, девушка-красотушка! А что? Ці помог Бог забіць белага мядзведзя?» «Помог, я яго забіў». «Ну, дзякуй же табе, Иванька Царэвіч, за гэта». Тады Иванька кажаць: «А что, можа б ты пайшла ў наша царство?» А яна кажаць: «А чаго ж я буду тут оставаться?» Вот яна і пайшла з двора. Трошку адышліся, яна і глядзіць назад вось на свой двор. Тады Иванька Царэвіч гаворыць: «Можа, ты жалаеш свайго двара? У нашым царстве ва ўсём няма столькі золата, сколькі ў гэтым двары.
Як сказаў гэта Іванька-царэвіч, дык дзеўка абышла кругом двара 3 разы, а тады баднула пальцам у сцяну. Увесь двор зліўся ў залатое яйцо. І ў гэтым яйцы асталіся яе дыямантавыя чаравічкі. Яна і аддала гэта яйцо Іваньку. Тады пайшлі яны ўдвох. І ішлі, вось яны ішлі, і прыходзяць к той дзеўцы, што двор сярэбраны. Яна кажуць: «Здравствуй, Иванька-царэвич. Здоров, красная девушка. А куды тебе Бог несеть? Я иду к бачку у свое царство». А тая девка, вось, что и шла с Иваньком, и кажет: «Ходи ты, сестрица, чего ты будешь тут одна оставаться?» Она и пошла с ними. Але все назад озирается деть. Иванька-царэвич и говорит: «Что ты все назад озираешься? Может, обижалка твоего двора? У нашым ва ўсім царстве няма столькі серабра, сколькі ў гэтым двары». Яна тады абышла кругом двара 3 разы і баднула пальцам у сцяну, і двор зліўся ў сярэбранае яйцо. Яна ўзяла і аддала яго Іваньку. Нясець ён ужо 2 яйцы, залатэ і сярэбранае. Пайшлі яны далей ужо ўтрох. Ішлі, і вось прыходзяць к той дзеўцы, што бедны двор. «Здравствуй, Иван-царэвич. Здоров, красная девушка. А куды цяпер Бог нясець? Іду к бацьку свое царство». Тады сёстры гавораць: «Ходи ты, сястрыца, з намі. Што ты будзеш тут адна аставацца?» Яна пайшла, але ўсё назад паглядаюць. Іванька-царэвіч кажуць: «Можа, табе жалка двара? У маім ва ўсім царстве няма столькі медзі, сколькі на гэтым двары». Яна тады ўзяла, ды абышла кругом двара 3 разы, ды пальцам бодь у сцяну. Дык так увесь двор зліўся ў меднае яйцо. Яна ўзяла гэта яйцо, ды аддала Івану-царэвічу ў кішэнь. Стала ў яго ўжо 3 яйцы. Пайшлі яны далей у чацвярых. Ішлі і прыйшлі к ланцугу. Іванька-царэвіч адну дзеўку падаў на ланцуг, тады другую, а тады 3-ю. Ды толькі ўжо сам хацеў лезці, аж на браты ланцуг і падхвацілі. От што тут делать? Стаяў ён, думаў, а тады пайшоў назад. Ішоў і прыходзіць ён к рацэ. Ідзе ён каля ракі, аж стаіць дуб з хату таўшчынёй. Паглядзеў Іван-царэвіч угору, видзіць на дубу кубло. Узлез ён к гэтаму кублу, аж там 4 птушыных дзіцёнка. І запаўзла кім змяя. І аднаго ўжо з'ела. Іван-царэвіч узяў ды змяю забіў і закапаў у зямлю яе. А тады гэтыя птушаняты яму кажуць: «Ты, Іван-царэвіч, цяпер вось, пакуль наша матка прыляціць, схавайся пад яйцовую шалупіну. Бо яна, як прыляціць, дык не разведаўшы цябе з'есць». Іван-царэвіч схаваўся пад шалупіну, сядзіць. Аж вот прылятаець матка, носам кіў-кіў, нюхаець. Нешта тут руськось пахнець. А птушаняты кажуць: «Гэта ты па свету наляталася і рускага духу нанюхалася. У нас тут вось змяя была, дык аднаго птушанёнка з'ела. Можа, б і ўсіх нас паела, але адкуль Бог наслаў Івана-царэвіча, ён гэтую змяю забіў. Што б ты, мама, сделала Івану-царэвічу, каб ён назад вярнуўся, ды тут быў? А я б яму всё тое сделала, што б ён захацеў». Тады яны кажуць: «Ён жа тут, вось пад шалупінай сядзець». Вылез Іванька з-пад шалупіны, птах яму і гаворыць: «Ну, што з мяне хочаш?» «Да я болей нічога не хачу, каб толькі ты мяне вынесла ў маё царства». Птах кажуць: «Трудно гэта сделать?» «Да і дужа трудно. Ну, але дастань ты мне 18 яловак і 18 бочак віна. Тады, можа, я тебе і вынесу». Пайшоў Іван-царэвіч шукаць, дзе дастаць 18 яловак і 18 бочак віна. Пайшоў ён зноў каля ракі. Ішоў ён, дайшоў, аж стаіць хатка. Увайшоў ён у гэтую хатку, ажно там сядзіць дзед з бабай. Увайшоўшы ў хатку, Іван-царэвіч кажуць: «Ці не можна тут у вас наняцца работаць?» А дзед кажуць: «Зачым? Можна». І стаў Іванька-царэвіч у гэтага дзеда служыць. А дзед той, дык ён лавіў рыбу. Дык Іван-царэвіч паехаў з ім разам рыбу лавіць. Ну, лавілі і налавілі столькі, што дзед увесь свой век лавіў, дык столькі ні разу не ўлавіў, як яны разам.
На другі дзень павёз дзед у горад прадаваць гэтую рыбу і прадаў да адной рыбінкі. Узяў дужа многа грошай. Тады паехалі яны зноў рыбу лавіць. І апять налавілі дужа многа рыбы. Павёз дзеду ў горад прадаваць. І не прадаў. Ні адной рыбінкі не прадаў. Всю рыбу назад прывёз. Пытаюць у яго, яны, значыцца. Зачым ты не прадаў ні адной рыбінкі? А ён кажуць, а за тым, што ў горадзе пячаль жалоба большая. Прыслаў к цару шасцігаловы змей, каб цар аддаў яму сваю дачку. А калі ды не аддасць, дык ён усё наша царства паесць. Дык вот у горадзе усе крамы замкнутыя і няма ніякай продажы. Тады Іван Царэвіч кажуць, дайце мне лукошка, пайду я грибоў набяру. Дзед кажуць, куды ты пойдзеш, не ведаўшы, ты заблудзішся. Ты не. Я далёка дужа не пайду, толькі во ў гэты параснічок схаджу. Узяў ён лукошка і пайшоў у лес. Як прыйшоў у лес, дык і пабег скарэй вось туды, куды павялі царскую дачку. Толькі прыйшоў, аж праўда ляціць шасціглавы змей. Во, кажаць, які хорошы цар. Я прасіў аднаго, а ён прыслаў дзвюх. Ды не, нячысты дух, кажа так Іван Царэвіч. Двум ты не радуйся. Змей тады палядзеў, ці гэта ты, Іван Царэвіч? Ці ты ж прыйшоў біцца ці мірыцца? Не, біцца. Дзе там ужо мірыцца? Ну, дзьмі палянку. Не, ты дзьмі нячыстая сіла. Змей як дунуў, дык на 3 вярсты чыгунны мост выдаў. А Іван Царэвіч як дунуў, дык на 6 вёрст выдаў медны мост. Ну, сталі яны біцца. Біліся, біліся, Іван Царэвіч адсек змею 3 галавы. А тады змей кажуць, стой, Іван Царэвіч, дай аддыхнуць. Цары-каралі ваююць, ды отдых маюць, а мы не. Сталі яны аддыхаць. Іван Царэвіч выпіў сілы і яшчэ пакрыпчэў. Сталі знова біцца. Ён адразу ўзяў і адсек змею ўсе 3 галавы. Тады сабраў усе 6 галоў, спаліў на асінавых дровах, а попел па ветру пусціў. Узяў ён тады сваё лукошка, ды пайшоў скарэй к дзеду. А дзед кажаць яму, нешта ж ты дужа бавіўся, а я трохі заблудзіўся. Дык вось і забавіўся, пакуль двор знайшоў. На другі дзень павёз дзед у горад рыбу і ўсю распрадаў. Налавілі яны тады зноў рыбы, павёз дзед прадаваць і не прадаў ні адной рыбінкі. Прыехаў да хаты, дай кажуць, у нашым горадзе зноў большая пячаль жалаба. 9-галовы змей прыслаў к цару, каб аддаў яму сваю сярэднюю дачку. А калі ды не аддасць ён, дык змей усё наша царства паесць. Дык у горадзе ўсе крамы пазамкнуты і няма ніякай продажы. Тады Іванька кажуць, дайце мне лукошка, пайду-ка я грибоў набяру. Дзед з бабай кажуць, на чорта ты я грибы табе, яшчэ заблудзіш, як і той раз. Не, трэба схадзіць. Не набяру, дык хоць прахаджуся па лесе, а то ж нешта тошна мне. Узяў ён лукошка і пайшоў у лес. Як пайшоў у лес, дык і пабег скарэй туды, куды павезлі царскую дачку. Прыходзіць ён туды, аж наляціць 9-главы змей. Агонь, дым з рота дышыць. Во, кажаць, які хорошы цар. Я прасіў у яго аднаго, а ён даў 2. Ну, нячыстая сіла, 2 не радуйся. А зачым, калі нікога не баюся? Толькі ёсць на свеце, але не ў нашым царстве Іван Царэвіч. Я яго баюся. Дык яго сюды воран касцей не занясець. А добры моладзец сам зайдзець, кажуць Іван Царэвіч. Што гэта ты, Іван Царэвіч? Ну ці прыйшоў біцца ці мірыцца? Во нячысты дух, буду я з ім мірыцца. Ну, дзьмі палянку. Не, ты дзьмі, нячыстая ты сіла. Змей як дуну, дык на 6 вёрст медны мост выйду. Іван Царэвіч як дуну, дык на 12 вёрст сярэбраны мост выйду. Ну, тады сталі яны біцца. Іван Царэвіч як дасць, дык адразу 3 галавы і проч. Выпіў ён сілы і яшчэ 3 галавы збіў. Тады змей кажаць, стой, Іван Царэвіч, будзем аддыхаць. Цары і каралі ваююцца, да отдых маюць, а мы не. Сталі аддыхаць. Іванька выпіў яшчэ сілы і яшчэ пакрапчэў. Сталі біцца ўзнова. Як біся ды біся, адсек Іван Царэвіч і паследнія галовы. Тады сабраў усе 9 галоў, на асінавых дровах усё спаліў, а попел па ветру пусціў. Прыходзіць к дзеду, а дзед кажаць, ну во, я опять забавіўся, а гэта я троху заблудзіў. На другі дзень
Павёз дзед рыбу і прадаў усю чыста. Налавілі яны тады ўзнова, ды яшчэ больш налавілі, як па першыя дні. Паўёз дзед прадаваць і не прадаў ні адной рыбінкі. Прыехаў і кажуць: у нашым горадзе зноў пячаль жалоба вялікая. Цяпер ужо 12-галовы змей прыслаў к цару, каб цар аддаў яму меншую дачку на з'яданне. Дык у нашым горадзе ўсе крамы пазамкнуты і ніякай няма продажы. Узяў Іван-царэвіч лукошка і пайшоў туды, куды павезлі царскую дачку. Толькі ён прыходзіць, ажно ляціць 12-главы змей. Смяецца ды кажа: во які хорошы цар! Я аднаго прасіў, а ён прыслаў 2. Ну, але з'емі 2. Ды не, абоіх не з'ясі, падавішся, кажа так Іван-царэвіч. З'ем, бо я нікога не баюся. Толькі ёсць на свеце, не ў нашым царстве, Іван-царэвіч. Ты мяне падужаюць, ды яго сюды вораны касцей не занясяць. А добры моладзец сам зайдзець, кажа так Іван-царэвіч. Ці гэта ты, Іван-царэвіч? Ну, прыйшоў біцца ці мірыцца? Во нячыстая сіла, буду з ім мірыцца. Ну, дзьмі палянку. Не, ты дзьмі, нячыстая сіла. Змей, як дуну, на 10 вёрст сярэбраны мост выйду. Іванька дуну, на 20 вёрст залаты мост выйду. Ну, сталі яны біцца. Іван-царэвіч адразу адсек змею 3 галавы. Тады выпіў сілы і яшчэ ўзяў 3 адсек галавы. Як пачалі знова біцца, біліся, але такі Іван-царэвіч адсек змею яшчэ 3 галавы. І сам дужа прытаміўся, канешне. Ён тады і кажуць: цары каралі ваююць, ды ўсё-ткі отдыху маюць, а мы з табой не аддыхаем. Сталі яны аддыхаць. Аддыхнуў Іван-царэвіч, выпіў сілы і ўзнова пакрапчэў. Сталі біцца. Збіў Іванька паследні яму 3 галавы. Сабраўся 12 галоў, спаліў на асінавых дровах і попел па ветру пусціў. Пайшоў ён тады з царскай дачкой к цару. Цары кажуць: ну, што ж табе даць, што ты маіх дачок ад смерці адратаваў? Нічога мне не трэба, кажуць Іванька так. Толькі дай мне 18 ялавак і 18 бочак віна. Цар, звесна, сейчас велі ўсё гэта падаць. Тады Іван-царэвіч пайшоў к свайму птаху. Там забіў ён ялавак і аддаў птаху і мяса, і віно. Дай кажуць: ну, садзісь цяпер на мяне. Ды і глядзі, як я павярнуся на левы бок, ты мне давай ялаўку, а калі на правы павярнуся, ты давай бочку віна. Сеў Іванька на птаха, узяў ён пад левае крыло ялавак, а пад правае віно і паляцеў. Ляціць, ды ўсё паварочвацца то ў той бок, то ў той. А Іванька-царэвіч кідаюць яму то ялаўку, то бочку віна. Ляцеў птах, нямнога ўжо даляцець, а ён сілы збіўся, а ўжо ўсё і паедзена і папіта. Дай, кажуць, хоць трошку чаго падкрапіцца, бо нямнога ўжо ляцець. Іван-царэвіч узяў, ды скоранька выняў нож з кішэні, ды кавалак ікры адрэзаў ад нагі, ды ўкінуў птаху ў мялу. Птахі вынес яго на свет. Ах, кажуць, якога смачнага мяса ты мне ў паследні раз даў. Гэта ж я ад нагі кавалак ікры адрэзаў, кажа, і паказаў, значыць, ёй. Яна тады кырханула і выкаркнула яго мяса, прылажыла к назе, яно і прыжыло. Пайшоў Іванька-царэвіч па сваім царству. Ідзець, і прысцігла яго цёмная ноч. Зайшоў ён у адну хату, просіцца начаваць. Ажно там сядзіць царскі шавец ды плачаць. Іванька-царэвіч стаў пытаць у шаўца, чаго ён плачаць. Той паглядзеў на яго ды кажа: а ці ж ты не туташні? Царскія сыны дасталі дачок белага мядзведзя і хочуць з імі жаніцца. І старшы брат хочуць узяць меншую дачку белага мядзведзя, а яна сказала яму, каб ён дастаў ёй такія чаравікі, якія ў яе там былі, у яе царстве, дыямантавыя. Вот царскі сын прызваў мяне і велеў сделаць к заўтрашняму чаравікі з дыяманту. А калі, кажа, к заўтраму не пашыеш, дык мой меч табе галава з плеч. А як я і буду шыць? Я іх вік не пашыю. Іванька-царэвіч тады кажуць: ну, не плач, можа знімець галаву, а можа не знімець. Лажыся-ка спаць ты. Як усе ляглі, Іванька-царэвіч узяў залатое яйцо з кішаня, ды 3 разы кругом пальцам аб'ёў, ды боўць, і здзелаўся залаты двор. Іванька-царэвіч адамкнуў скоранька гэты двор, ды і ўзяў дыямантавыя чаравічкі. Тады 3 разы кругом двара абышоў, ды пальцам бодзь, і залаты двор зліўся зноў у залатое яйцо.
Ён яго ўзяў і палажыў у кішэнь. А чаравікі прынёс у хату і павесіў на сцяне. Так уся хата тады і зазяла. Назаўтра ўстаў шавец, видіць, чаравікі вісяць. Дужа ён узрадаваўся гэтаму ўсяму і панёс чаравікі к царскаму сыну. Царскі сын паказаў іх дзеўцы, тая кажуць: гэта мае чаравікі. Ды і пытаюць у шаўца: а хто ў цябе начаваў? А ён кажаць: ніхто. Брэшаш, гэта мае пітаманныя чаравікі. Табе іх нехта прынёс. Ідзі і пазаві яго сюды. Шавец пайшоў і пазваў Іванька царэвіча. Прыйшоў ён у дварэц і стаіць у парозе. Яна яго спазнала і кажа на царскага сына: не за цябе я пайду, а во за каго я пайду. Выйшлі яны з дварца. Іван царэвіч выняў залатое яйцо, абвёў кала яго 3 разы пальцам, ды бадну. Дык стаў залаты двор. Яны ўвайшлі туды і сталі там жыць. Тады Іван царэвіч пайшоў к сярэдняму брату, выняў сярэбранае яйцо, абвёў кругом 3 разы, ды бадну, і стаў сярэбраны двор. Стаў у тым двары жыць сярэдні брат, сярэдняй дачкою белага мядзведзя. Тады ўзяў Іван царэвіч, ды і пайшоў к большаму брату, выняў там з кішэні меднае яйцо, абвёў 3 разы пальцам, ды бадну, і сделаўся медны двор. Стаў жыць у гэтым двары большы брат з большай дачкою белага мядзведзя. Пайшоў тады Іван царэвіч к бацьку, прыйшоў і кажуць: здравствуй, бацюшка. Здароў, Іванька, мой сынок. А за што ты мне гэтак зрабіў? Я ля цябе хорошо делаў, а ты ўзяў ды ланцуг падхваціў, каб я адтуль не вярнуўся. А мяне вось Бог ўсё-таки прынёс. А цар кажаць: не, мой сынок, гэта не я сделаў, а браты твае. Ідзі, ды делай ім, што хочаш. Не ўжо, кажаць Іванька, няхай ім Бог делает, што хочаць, а я не буду ім нічога делать. Ну, памірыліся яны, цяпер, мусіць, ладна жывуць усе. Цар Васіль. У некаторым царстве, некаторым-то государстве жыў быў цар Васіль. І нарадзіўся ў яго наследнік Васіль Васильевич. Ён так не рос па гадах, як па часах, і стаў сильны магушчы багатыр. Через некалькі лет захацеў ён чыста поле зведаць. Пайшоў ён на стайню, выбраў сабе добрага лошадь багатыра і спрашиваць у отца: позволь мне чыста поле изведаць. Не, сынку, ты яшчэ млад, лошадь уб'ець яшчэ. Прайшло некалькі время, спрашивать ён у другі раз позволення у отца, і позволіў яму айцец. Тады ўзяў ён меч самасеч і шчыт і паехаў у чыста поле. Выехаў ён у чыста поле і увидзеў лакары. І не ўвазнаў ён свайго войска, і думаў ён, што гэта якісь мухі. Ён узяў і палажыў чыста ўсё тое войска сваё. Туды едзе па правай руцэ, а адтуль едзе па левай. Прыязджаюць ён тады домой к айцу. А айцец і спрашивает: дзе ты, мой дзедка, быў? А ён адказвае: выехаў я ў чыста поле, виджу, нейкія мухі ў будках сядзяць, дык я пабіў іх. Туды едзе па правай руцэ, адтуль едзе па левай руцэ. Выйшаў отец на высокі балкон, узяў подзорную трубу, посмотрел у чыста поле і гаворыць: сынку мой, сынку, што ты гэта сделал? Пабіў войска маё і сваё. Было ў гэтага цара 3 дачары. І гавораць яны айцу: айцец, нашто ты пускаў гэтага дурня ў чыста поле? Разве гэта багатыр? Вот ёсць сильны багатыр Васіль Поляк Войстры Каўпак. На 30-м царстве, на 39-й зямліцы. Тады Васіль Васильевич рассярчаў на сваіх сясцёр і хацеў іх паўбіваць, а айцец не пазволіў. Як ты можаш, сынку, убіць дачарэй маіх, а сваіх сясцёр? Тады ён гаворыць: айцец, позволь мне по свету паязджаць і свету павідаць. Увидеть Васіля Поляка Войстра Каўпака. Што ён за багатыр такі, што мне сёстры колюць ім вочы? А айцец гаворыць: сынку мой, сынку, як я табе позволю? Я табе не позволю, адзін ты ў мяне, а я стар. Мяне прочыя цары могуць абідаць. А ён гаворыць: дзе я не буду, а як пачую, што майго адца збіджаюць прочыя цары, дык я наеду, стапчу і саб'ю ўсіх. Тады айцец багаславіў яго.
Толькі, дзедка мой, дзедка, не забывай мяне, што маё царства ёсць, той тваё царства. Ён гаворыць: айцец мой, я цябе не забуду. І ўзяў ён добрага коня багатыра, кабеля, харта, сакала, пабагаславіўся ў адца і паехаў у чыста поле прама ў свет. Прыязджае ён у Васіля Палякава царства. І видзіць, стаіць у яго на прывязі кабель у кабельні. Васіль Васильевич гаворыць: калі мой кабель ды выганіць кабеля з кабельні і станець на яго месца, то я Васіля Паляка ўб'ю. Кабель выгнаў і стаў на яго месца. Тады прыязджаюць к хартоўні, а хорт у хартоўні есть муку замешаную. Калі мой хорт выганіць яго харта з хартоўні і станець на яго месца, то я Васіля Паляка ўб'ю. І хорт выгнаў харта Васіля Паляка і стаў на яго месца. Тады ён прыязджаюць к сакольні, а сокал сядзіць у сакольні. Калі мой сокал выганіць сакала з сакольні і сядзець на яго месца, то я Васіля Паляка ўб'ю. І сокал выгнаў і сеў на яго месца. Прыязджаюць ён к канюшні. Аж яго лошадь стаіць у канюшні і есть яру пшаніцу. Калі мой лошадь выганіць яго з канюшні, то я Васіля Паляка войстрага каўпака ўб'ю. Тады лошадь Васіля Васильевича выгнаў лошадь Васіля Паляка войстрага каўпака з канюшні і стаў есть сам яру пшаніцу. Тады Васіль Васильевич пайшоў к Васілю Паляку, войстраму каўпаку ў палацы, а ён, багатыр гэты, спіць 3 сутак. Тады Васіль Васильевич узяў свой меч багатырскі і хацеў яму зняць галаву, а пасля таго сам сабе і абдумаўся: які я багатыр, што я соннага чалавека ўсё роўна што мёртвага ўб'ю. Узяў ён і лёг на другой койцы аддыхаць. Як лёг, так і ўснуў багатырскім сном. Сёстры ж Васіля Васильевича прыляцелі ўперод к Васілю Паляку войстраму каўпаку і абвясцілі яму, што наш брат Васіль Васильевич хоча паспрабаваць тваіх сільных плеч. А Васіль Васильевич гэтага не знаў. Тады Васіль Паляк, востры каўпак, праснуўся і глядзіць, што ляжыць ён на другім ложку. І ўзяў ён меч самасеч і хацеў зняць Васілю Васильевичу галаву, а тады абдумаўся: што мне ўбіць яго ў маім доме, як зайца ў сіле. Ён жа, малады юнаш, не ўбіў мяне соннага, і я не магу яго ўбіць. Тады ён пайшоў паглядзець свайго кабеля. Аж ляжыць кабель чужы там, ды не яго. Тады ён пайшоў у хартоўню, аж чужы хорт есть скарыцца, ды не яго. Пайшоў ён к сакольні, сядзіць сокал у сакольні, ды чужы, а не яго. Пайшоў ён тады ў канюшню, аж чужы конь есть яру пшаніцу, ды не яго. Уходзіць ён у палацы, ажно Васіль Васильевич устаў. Тады Васіль Паляк, войстры каўпак, гаворыць на Васіля Васильевича: як ты, разбойнік, уехаў? А Васіль Васильевич гаворыць яму: я не разбойнік, а толькі мне з табою не можна праехаць па свету, што ты ўсім у прымеце. Не толькі вось каму, дык і дзевушкам. Дык я прыехаў сільных магушчых плеч багатырскіх адведаць. А Васіль Паляк, войстры каўпак, гаворыць: як жа ты мог майго кабеля выгнаць з кабельні? А я сказаў: калі мой кабель выганіць твайго кабеля з кабельні, то я цябе ўб'ю. Як жа ты мог выгнаць майго харта з хартоўні? А я сказаў: калі мой хорт выганіць твайго харта з хартоўні, то я цябе ўб'ю. Быў я ля сакольні, а ажно сядзіць сокал чужы, ды не мой. Як жа ты мог майго сакала выгнаць? А я сказаў: калі мой сокал выганіць твайго сакала з сакольні, то я цябе ўб'ю. Тады я пайшоў канюшню, а ажно чужы конь есть яру пшаніцу, ды не мой. Як жа ты мог майго коня выгнаць? А я сказаў: калі мой лошадь выганіць твайго лошадзя з канюшні, то я цябе ўб'ю. Ён і выгнаў. Поедем ка ў чыста поле сільных магушчых плеч узнаваць. Тады сейчас падвялі ім добрых коней багатырскіх к высокаму балкону. Садяцца яны на сваіх добрых лошадей, несмотря ні ворот, нічаго, через залезны тын і выехалі ў чыста поле. Васіля Васильевича коня радучай рыссю едзяць, а Васіля Паляка, войстрага каўпака, на ўсю прыць лошадиною. Раз'ехаліся яны ў чыстым полі, выставілі адзін к аднаму тупым канцом коп'і і ударылі адзін аднаго ў рацівыя сэрцы.
Васіль паляк войстры каўпак зваліўся з свайго коня добрага, як сноп аўсяны. Тады Василь Васильевич спрашивает у Василя паляка войстрага каўпака: «Что тебе, ці придать смерти, ці живота?» «Брат Василь Васильевич, не придай смерти, а придай живота. Зачту я тебе за большага брата». Тады Василь Васильевич узяў Василя паляка войстрага каўпака за правую руку, подняў яго і пацалаваліся яны. І гаворыць Василь Васильевич Василю паляку войстраму каўпаку: «Будь ты малодшы брат, не хвастувай, что ты храбрый и сильный воин, а то я тебе другим разом убью». Тады приезжают яны ў дом Василя паляка войстрага каўпака. Попили, погуляли, но и кладутся отдыхать уже. И говорит Василь паляк войстры каўпак: «Завтрашний день на нас нячистая сила, баба Яга, железная нога на ступе едет и зеленым толкачом погоняет, нашлеть войско». Брат Василь паляк войстры каўпак, молися Богу, да ложися спать. Я буду бить, приколачивать, а ты на бок с дороги зволачивать. Тады яны легли спать. Назаўтра устали раненько, умылися беленько, вышел Василь Васильевич на высокий балкон и глянул на чистое поле. Ажна вся ровно, як темный лес, стоит войско. «Ну, брат Василь паляк войстры каўпак, умывайся, ды будем есть. Наше ўсё поле занято. Стоит усё войско чужое, ды не наше». Тады устаў Василь паляк войстры каўпак, умыўся, садятся на своих добрых лошадей, узяли свои мячи и щиты и поехали яны ў чисто поле. Сейчас Василь Васильевич, як ехал, так и стал бить. Б'ець, приколачивать, а Василь паляк на бок с дороги зволачивает. Побил, сколотил Василь Васильевич все войско, а Василь паляк на бок с дороги зволочил. А сама баба Юга железная нога под земелью войшла. Приезжают яны домов. Попили, погуляли, ну и кладутся яны уже спать. Василь паляк войстры каўпак говорит, значит: «Сёння сильное войско было, а завтра будет двойное». А Василь Васильевич говорит ему: «Василь паляк войстры каўпак, молися Богу и кладися спать». Помолились яны Богу и лягли отдыхать. На завтра Василь Васильевич встает пораньше, взял подозроную трубу и выходит на высокий балкон. И видит ён, что найшло войски удвое больше. Ён тады говорит: «Эй, брат Василь младший, вставай, а то нас заберут сонных, коли мы будем поздно спать». Встал Василь паляк войстры каўпак, умыўся, Богу помолился, покушали яны и поехали яны ў чисто поле. Василь Васильевич б'ець, приколачивать, а Василь паляк на бок с дороги зволачивает. Сбили, сколотили, на бок с дороги зволочили и поехали домой. Попили, погуляли, в карты поиграли, и говорит Василь Васильевич меньшему брату Василю паляку войстраму каўпаку: «Что гэта, коли всякий день гэтак биться нам, гэтак мы с силы выбьемся? Ці не ёсць у тебе каменная стрела?» «Есть». «Ну, — говорит старший брат Василий Васильевич меньшему брату Василю паляку, — сейчас закомандуй своим аквитантам, хай приставить каменную стрелу». Сейчас была каменная стрела, и приставили ее к высокому балкону. Тады Василь Васильевич, старший брат, и говорит меньшему брату: «Ну, Василь паляк войстры каўпак, молися Богу, ложися спать, завтра каб повутру, каб пораньше вставать». Помолились Богу и лягли отдыхать. На завтра Василь Васильевич устает раненько, мыется беленько, помолился Богу, взял подозроную трубу и выходит на высокий балкон. Глянул подзорную трубу, аж на войске наслана, як темная хмара, скольки редей побольш того. Уваходит ён тады в дом и будет меньшего брата Василя паляка: «Вставай, брат, а то нас заберут сонных, коли мы будем поздно спать». Встал Василь паляк войстры каўпак, умылся, Богу помолился, поснедали, покушали. Бярэць Василь Васильевич каменную стрелу. Усели яны на добрых своих лошадей и поехали ў чисто поле воевать. Василь Васильевич зарадзіў каменную стрелу и захотел ён бабу Югу железную ногу убить. Як ударыў ён яе ў рот, дык униз выскочила. Войска ж сбил, сколотил, а Василь паляк на бак с дороги всех зволочил. Тады говорит Василь Васильевич меньшему брату Василю паляку:
Паедзем глядзець, адкуль войска выходзіць і куды баба-яга правалілася скрозь донна. А гледзелі яны, што ёсць пячурка, адкуль войска выходзіць, туды баба-юга, залезная нага, правалілася. Тады яны паехалі ў палацы. Папілі, паелі, у карты трошкі пагулялі. І гаворыць Васіль Васильевич меншаму брату Васілю Паляку, войстраму каўпаку, каб сырамаці накроіць і сшыць пас такі, адкуль войска выходзіць. Тады Васіль Паляк гукнуў свайго аквітанта і прыказаў, каб сырамаці накроена было і нашыта пасоў і прывезена к яго царскаму дому. Тады яны памаліліся Богу і леглі спаць. Назаўтра Васіль Васильевич, старшы брат, устаець раненька і будзець меншага брата Васіля Паляка. Умыліся, Богу памаліліся, паснедалі і гаворыць Васіль Васильевич меншаму брату Васілю Паляку: пойдзем пяшком, а нашы добрыя лошаді няхай астаюцца, няхай едуць яру пшаніцу. Взялі яны сейчас і пайшлі, а за імі на конях сыраматны пас павезлі, к той пячурцы, адкуль войска выходзіць і куды баба-яга, залезная нага, правалілася. Сейчас і гаворыць Васіль Васильевич меншаму брату Васілю Паляку: палязай туды, адкуль войска выхадзіла і куды баба-яга, залезная нага, правалілася. А Васіль Паляк, войстры каўпак, гаворыць: Васіль Васильевич, ты за мяне сильней і вумней, і табе палязаць туды і найти, адкуль войска выходзіць і куды баба-яга, залезная нага, правалілася. Тады Васіль Васильевич падвязаў каля сябе сыраматны пас, узяў меч самасеч і сказаў Васілю Паляку, войстраму каўпаку: глядзі, брат, не зрадь мне, калі калано рэмнем, каб выташчылі мяне бон. Спусцілі тады Васіля Васильевича пад зямелля. Як спусціўся ён, дык і пайшоў адразу. Прыходзіць ён на крыжавую дарогу. Адна ўправа, другая прама, трэцяя ўлева. Ён думаў, якой дарогай ісці, і кажа: пайду правай дарогай. Калі па правай старане пайду, можа, праў я буду тады. Ідзі, прыходзіць ён к кузніцы. Стаіць кузня. Удоль 3 версты, папярок 1,5. Улязает ён у кузніцу, а ажно там кавалёў няшчотна. Што раз стукнець малатком о кувадла, то солдат, што стукнець, то солдат. Ён у іх і спрашивает, значит: кто вас ставіў, нячыстая сила? А яны адказваюць: не ты нас паставіў, не ты нас і знімеш. Тады ён узяў свой меч самасеч, збіў, скалаціў усіх чыста, кузніцу спаліў і попел здуў. Вот так. Пайшоў ён дарогай той самай, аж стаіць дом, удоль 3 версты, у папярок 1,5. А ў том доме швачкі шыюць, што раз кальнець к сабе ды ад сябе, то солдат з канём. Васіль Васильевич і гаворыць: хто вас пастанавіў, нячыстая сила? А яны кажуць: не ты нас пастанавіў, не ты нас знімаць будзеш. Тады ён узяў, збіў, скалаціў, пасек, парубіў, дом спаліў і попел здуў. Узяў тады і пайшоў далі, той самай дарогай. Сколькі ўрэмя ішоў, прыходзіць, стаіць хатка. І толькі там у той хатцы адна барышня. Ён гаворыць: што ты тут адна жывеш? Я тебе уб'ю. А яна адказваць: я такая самая царэўна, як і ты. Толькі я забранка. Я сіл не маю такіх, як ты. Калі ты уб'еш мяне, то і сам не разжывешся. А лучше набярысь у мяне розуму. Ты будь мой муж, а я твоя жена. І навучу я цябе розуму. Тады сейчас ён і адказваць: я, кажись, силен и разумен. Тады яна яму гаворыць: ты разумен и силен на зямлі, а не под зямлёй. Под зямлёю нячыстая сила разумней за цябе. Ну, памяняліся яны тады перснямі. Васіль Васильевич, значыць, і кажаць ёй: калі ты моя жана, дык наўчы мяне розуму. А вот пойдем с тобою подвал. Там стоять вины в бочках. По правой стороне стоять вины, что выпьешь, посильнеешь, а по левой поплашеешь и подурнеешь. Тады пайшлі яны ў подвал и перакацілі бочки с правой стороны на левую, а з левой на правую. Ступай же цяперачкі по гэтай самой дорозе и сустрэнеш ты бабу-ягу, залезную ногу у залезнай ступе, и скажешь ёй: «Здоров, бабка!» А яна скажет: «Здоров, мошенник!» и станет с тобою биться. Ты ж глядзі на тое вино, что мы налево перадвинули.
Пайшоў ён той дарогай і сустрачаюць бабу Югу залезную нагу у вялізнай ступе. «Здаров, бабка!» «А, здаров, мошенник! Войски мае побил?» «Побил, бабка!» «Мяне забить хотел?» «Хотел, бабка!» «Кузнецов моих побил?» «Побил, бабка!» «Кузню спалил?» «Спалил, бабка!» «Попел сдул?» «Сдул, бабка!» «Швальню мою спалил?» «Спалил, бабка!» «Швачек моих побил?» «Побил, бабка!» «И попел сдул?» «Сдул, бабка!» «Ну, вот же теперь тебе смерть, мошенник!» «А не, бабка, як удастся!» «Ну, будем жабиться!» Ухапила на таўкач і пусціла па Васілю Васильевичу і хацела яго забіць, а ён прыгнуўся к зямлі, і таўкач праляцеў. Тады яна пусціла ў яго ступу, і ступа пераляцела. Схапіліся тады яны біцца, і ўбіў ён яе па самы пояс у зямлю. А яна, вядома, нячыстая сіла, дык адразу аджываюць. Біліся, тады яна і гаворыць: «Цары каралі б'юцца, пардон маюць, а мы з табой удваіх. Пойдем вінца поп'ем». Пайшлі яны ў падвал, і сейчас яна пабегла на правую сторону, а яму кажуць на левой стороне. Ну, яна ж думала, што вып'ець пасільнеець, а ён паплашеець. Ажно яна паплашэла, а ён пасільнеў. Тады Васіль Васильевич гаворыць: «Ну, пойдем, бабка, биться». «Пойдем, мошенник. Ты мое войско побил?» «Побил, бабка». «Мяне забить хотел?» «Хотел, бабка». «Кузню спалил?» «Спалил, бабка». «Попел сдул?» «Сдул, бабка». «Швальню спалил?» «Спалил, бабка». «Швачек побил?» «Побил, бабка». «Попел сдул?» «Сдул, бабка». «Ну, выйдем, мошенник, биться будем». Бились, Василь Васильевич сбил бабу Югу залезную ногу. Сколотил, у землю убил. А яна, вядома, нячыстая сила, отжила и пардону просить. «Ай, Василь Васильевич, цары каралі б'юцца, пардон маюць. Пойдем и мы с тобой винца попьем, помяркуемся». А Василь Васильевич говорит: «Пойдем». И пайшлі яны ў подвал. Яна на правую сторону, а ён на левую. Ён быў силен, посильнеў. Яна была плоха, яшчэ поплашила. Выходят яны з подвалу и стали биться. Дык Василь Васильевич сбил бабу Югу залезную ногу, сколотил у попел и попел сдул. Тады ён вярнуўся к яе служебцы и гаворыць: «Пойдем, супруга моя, на наш свет. Благодарим тебе, что ты меня научила, я сильный, а может б я и голову положил». Тады яны сейчас и пайшлі той самой дорогой, якой ён ішоў к таковому месту, где ён спускаўся на рамнях. Калануў ён за той пас, а там часовые стоять, як день, так и ночь, ждут яго, Василя Васильевича. Тады ён и гаворыць: «Садзіся ў тыя рамяні, тебе вытягнут на той свет». А яна кажуць: «Садзіся і ты, каб не зрадзіў Василь Поляк Войстры Каўпак». А ён кажуць: «Ён пакляўся не зрадзіць мне, а то, барані Божа, ты тут останешься, а наскочыць нячыстая сила, дык яна тебе забярэць». Тады яна села, яе і выцягнули. Сейчас, як выцягнули яе, Василь Поляк Востры Каўпак паглядзеў на яе і не хацеў рамення назад спускаць. Яна, як заметила гэта, і гаворыць часовым: «Сколькі ён сілы палажыў за вас, сколькі крыві проліў, а вы не хочаце яго выцягнуць. Я не могу без яго жыць». Дык часовыя спусцілі рамення по яе приказу, і толькі б яго сюды выцягнуць. А Василь Поляк Войстры Каўпак узяў меч і перасек рамення. Василь Васильевич зваліўся пад зямелля і чуть не ўбіўся ў смерць. І думаюць: а што ежели б мяне ўперад выцягнули, то я б не кінуў яе, а то яна вось цікава кінула мяне па ахвоце сваёй ці па няволі. Пайшоў ён тады на ростанкі, узяў жалеечку і стаў іграць. Сам сабе жуду разводзіць. Думает сабе: якой жа тут дарогай ісці? І пайшоў ён сярэдняй дарогай. Ідзі, прыходзіць ён к ізбушцы. Аж каля той ізбушкі засеяна яра пшаніца. Уходзіць ён тады ў тую ізбушку, аж там отдыхает старына. «Здравствуй, старына!» «Здравствуй, батькаў сын! Кто ты ёсць?» «А я ёсць Василь Васильевич, царскі сын». «Як ты ішоў, яру пшаніцу не паламаў?» «А не, старына, цыла пшаніца не паламаў». «А ці няма чаго, старына, у цябе паесць?» «Бяры вячэрай, вунь стаіць на століку. Маліся Богу, кладзіся спаць». Василь Васильевич павячэраў, Богу памаліўся і лёг спаць. Назаўтра ўстаў раненька, памыўся бяленька, памаліўся шчыренька і кажаць: «Старына,
Што гэта ў вас балы ўжо зямлю паелі? Чаму не гоніце пасвіць? А, Васіль Васильевич, гані іх, толькі каб яру пшаніцу не паламаў. Ён узяў, папусціў валоў з ланцугоў, ды прама ў яру пшаніцу. Валоў пасець, у жалеечку іграюць. Як ляціць нячыстая сіла. Смок з 3 галавамі. Сіпіць па-змяінаму, равець па-звярынаму. Што ж ты, Васіль Васильевич, пусціў валоў яру пшаніцу? Ты войскі пабіў, пабіў, кузню спаліў, спаліў, кавалёў пабіў, пабіў, попел здуў, здуў, швальню спаліў, спаліў, швачак пабіў, пабіў, попел здуў, здуў, матку забіў, забіў. Ну, цяпер я цябе ўб'ю. Не, як удасца. Цяпер яны сейчас сталі біцца. Білись, дык Васіль Васильевич збіў, скалаціў праклятага смока з 3 галовамі, спаліў і попел здуў. А галовы праклятага смока звязаў у кучу і ўскінуў на ізбушку. А старына гаворыць: «Хто там, каб ізбушку не заваліў?» А не, гэта я, старына. Гэта я надраў лык з лазы ды ўскінуў на ізбушку. Добра, сынку, што летам прыспееш, то зімой купляць не будзеш. Ці загнаў валоў? Загнаў. Ці паламаў ты яру пшаніцу? А не, дзядуля, не паламаў. Ну, садзіся, сынок, вячэрай, маліся Богу, кладзіся спаць. Ён сеў, павячэраў і лёг спаць. Назаўтра паўтру стаў раненька, памыўся бяленька, памаліўся шчыренька і кажуць: «Дзядуля, я паганю валоў». Гані, кажуць, толькі яру пшаніцу не паламай. Ай не, дзядуля, не бойся, цэла будзець. Сейчас пайшоў, валоў з ланцугоў спусціў, ды ў яру пшаніцу, ды і ганяе па пшаніцы, ды ў жалеечку іграюць. А тут і ляціць нячыстая сіла, смок з 6 галавамі. Сіпіць па-змяінаму, зароў па-звярынаму. Што ж ты, Васіль Васильевич, пшанічку маю паеў? Паеў. Кузінку спаліў? Спаліў. Попел здуў? Здуў. Кавалёў пабіў? Пабіў. Швальню спаліў? Спаліў. Попел здуў? Здуў. Швачак пабіў? Пабіў. Матку забіў? Забіў. Брата забіў? Забіў. Ну, цяпер я цябе ўб'ю. Не, як удасца. Як сталі яны біцца, біліся, Васіль Васильевич яго збіў, скалаціў, галовы яму звараціў, труп яго спаліў і попел здуў. А галовы ўшчапіў на лычка і, прыгнаўшы валоў, ускінуў на ізбушку. Аж ізбушка закалацілася, а старына кажуць: «Хто гэта там, каб ізбушку не заваліў?» А не, старына, гэта я троху надраў лычкаў. Ну, добра, сынку. Што летам прыспееш, то зімой купляць не будзеш. А вулікаў ці прыгнаў? Прыгнаў. А яру пшаніцу ці не паламаў? А не, дзядуля, не паламаў. Ну, добра, сынок, вячэрай, ды кладзіся спаць. Павячэраў ён і лёг спаць. Назаўтра паўтру устаў раненька, памыўся бяленька, памаліўся шчыренька і кажуць: «Дзядуля, я паганю валоў». Гані, сынку, толькі не паламай яры пшаніцы, а то і мне, і табе места не будзець. А не, дзядуля, не бойся. Пагнаў ён валоў у яру пшаніцу. Пасець, у жалеечку заігрываецца. Аж ляціць нячыстая сіла. Смок з 12 галавамі. Агонь полымя з наздзёр сыпіць, сіпіць па-змяінаму, равець па-звярынаму. Што ты, нячыстая сіла, сіпіш па-змяінаму, равеш па-звярынаму? Ну што ж ты, Васіль Васильевич, кузінку спаліў? Спаліў. Кавалёў пабіў? Пабіў. Попел здуў? Здуў. Швальню спаліў? Спаліў. Швачак пабіў? Пабіў. Попел здуў? Здуў. Матку забіў? Забіў. 2 братоў забіў? Забіў. Ну, цяпер я цябе ўб'ю. Не, як удасца. Як сталі яны біцца, біліся, Васіль Васильевич 6 галоў яму зняў, а ён яго па каленю зямлю біў. Тады Васіль Васильевич гаворыць: «Што ж ты, нячыстая сіла? Цары каралі б'юцца, і то пардон маюць, а мы з табою 2 б'ёмся і пардону не маем. У цябе 12 галоў, як цапоў, а ў мяне 1 галоўка, як макоўка». Пардон мелі, аддыхнулі, і як сталі зноў біцца. Біліся, дык Васіль Васильевич яму 3 галавы зняў, а ён Васіля Васильевича па пояс у зямлю ўбіў. Памеўшы зноў пардон, сейчас сталі опять біцца. Білись, Васіль Васильевич напаследак 3 галавы зняў, труп спаліў, галовы на лычка пачапляў, валоў у стадолу загнаў і галовы на ізбушку ўкінуў. Аж столя ўвагнулася. А старына як закрычыць: «Хто там ізбушку ламаець?» Не бой, старына, гэта я лычкаў надраў. Ну, добра, сынок, што летам прыспееш, то зімой купляць не будзеш. А валоў ці загнаў? Загнаў, дзядуля.
А пшаніца ці цэла? Не, дзядуля, я ўжо ўсю пшаніцу збіў, стаптаў і праклятых смокаў усіх 3 забіў і матку іх. Ну, дзіцятка, мне ўжо тут век векаваць, а ты ідзі гэтай дарогай, і там стаіць дуб на 12 сукоў, і к тым сукам прыкавана жар-птица. Ты сарві той дуб, і ўсе ланцугі парві, і тады жар-птица тебе вывезець на той свет. Тады паблагадарыў ён той старыне: «Жыві, кажаць, з Богам, Туцька, а я пайду жар-птицу шукаць». І пайшоў ён той самай дарогай прамой. Скоро, кажется, не скоро деется. Ішоў ён, ішоў і прыйшоў к дубу. І видіць ён, сядзіць жар-птица на дубе, на 12 суках, прикавана на 12 ланцугах. Ён сейчас сорвал те ланцуги и спустил жар-птицу. И говорит ему жар-птица: «Ай, Василь Васильевич, что тебе надобно за услуги? А завези меня ты на наш свет. Я и сама рада на свой свет вернуться. Садись, лягенько, держись крапенько, полетим. А куды ж тебе весть? А вези к Василю Поляку, войстрому Каўпаку. А я и сама у его саде родилася. Сейчас ён усеўся на лягенько, держится крапенько. Яна тады, як стала падымацца, падымалась и вывезла на гэты свет яго. Приводит яна яго у Василя Поляка, войстра Каўпака, царства, и спрашивает: «Ти видишь Василя Поляка, войстра Каўпака, царства?» «Видеть вижу, недалёка». Яны тады як ляцець, падляцела бліжэй і ўзнова спрашивать у яго: «Ці видишь ты Василя Поляка, царства?» «Виджу, что совсем близко». І стала яна опускаться. Пакуль спусцілася, дык яна увязла яго ў сад Василя Поляка, войстрага Каўпака. «Ну, ляці ты сабе з Богом. Ну, а я пайду Василя Поляка, войстра Каўпака уб'ю і жану адберу». І сеў ён под ягрыстам и видеть, что его жена идет с Василем Поляком, войстрым Каўпаком. Прохадживается. Тады он сядзіць там и слухает, якія яны рэчы будуць гаварыць. Праходзяць яны каля яго, и кажуць яна Василю Поляку, войстраму Каўпаку: «За что ты яго небараку убіў? Ён сколькі трудоў сілы палажыў, всю нячыстую сілу збіў. Ці ён-то пагіб, ці жывы? Каб ён дагадаўся, ды левай дарогай пайшоў. Ёсць там на левай дарозе гара, а ў той гары стаіць багатырская лошадь, 33 леты. Вот бы тая лошадь яго вывезла». Тады Василь Васильевич, слыша гэтыя рэчы, захацеў дастаць коня. Пасядзеў ён там, пакуль яны прайшлі, і пайшоў узноў к той яме. Звязаў там рамення і спусціўся на той свет. Прыходзіць ён к ростанькам, дзе 3 ідзець дарогі, адна ўправа, другая прама, а трэцяя ўлева, і пайшоў ён па левай дарозе. Ішоў і прыходзіць к ён гары. Прылажыў ён к сырой зямлі вуха, аж лошадь ржэць там, аж зямля маць трасецца. Тады ён папаў недзе лапатку і давай капаць гару гэтую. Раскапаў склеп, разламаў дзверы, и лошадь ему дуже обрадовался и говорит: «Ах, Василь Васильевич, пусти меня в чисто поле покататься, шелковой травы подъесть и крыничных вод напиться». Тады он пустил коня, а конь призабавился. Василь Васильевич заплакал и говорит: «Обманил меня, добрая лошадь, кто теперь меня на той свет вывезет?» А конь шчуў тое слово. И бяжыць, аж зямля мать дрыжыць. И говорить Василю Васильевичу: «Чаго ты соскучал? Як жа, кто меня на той свет вывезет? Я тебе достал и думал, что ты меня покинул зусім. Не, я тебе вовеки вечные не покину. Я рад, что по сабе ось седока дождал. Ну, садись лягенько и держися крапенько». Сел Василий Васильевич на лошадя лягенько и стал держаться крапенько и спрашивать у коня: «Куды ж мы поедем?» «А поедем через Синяе море». Выехали на гэты свет и едут через Синяе море. Аж ідзець караб. Василь Васильевич спрашивает у коня: «Які гэта караб ідзець?» А конь говорит: «Ідзець Настася, прекрасна царэўна, и 3 полки нянек, и 3 полки лялек. Ці не можна не достать?» «Чаму не можно? Спусти свою першчатку на караб и скажи: подайте мне мою першчатку. Настася прокрася вышлет свою няньку, а ты скажи: не имеешь ты права
мою першчатку подавать. Должна Настася Прокрася мне мою першчатку подать. Тады ты ее бери за руку и сади на меня. Ды только не целуйся, а то утонем мы ободвы. У меня есть брат на 39-м царстве, на 30-й земли у горы. Вот на тым ты мог бы ее взять и поцеловать, и через море переехать. А я такие силы не маю. Подъезжают яны к кораблю. И уронил Василь Васильевич свою першчатку и кричит: «Настася Прокрася, подай мою першчатку!» И яна сейчас загадала свою няньку ему першчатку подать. А он говорит: «Иди прочь. Должна мою першчатку сама Настася Прокрася поднять и в мои белые руки подать». Тады Настася Прокрася его першчатку подняла и ему в белые руки подала. Як только яна ему подала, сейчас он ее схопил и на коня усадил. И поцеловалися. Як только с корабля дало, дык конь и утонул. Яе ж корабельчики подхопили, а конь зусім утопился. Василь Васильевич и поплыл сам. Плыў, подплывает под берег. И видеть, ляжить кольцо. Ён тое кольцо взял, ажно гэта тростка. Немножко яна весу, 30 пудов. Тады ён выйшаў, добрый молодец, на берег, перасушив одежу и лег отдыхнуть. Отдыхнувши, ён узял тростку и пайшоў. Ішоў, приходить к городу. А тей город увесь у жалобе, увесь черным сукном усланы. Тады он приходит к одному домику, поставив свою тростку каля домика, дык ажно домик заколотился. Уваходит он у той домик, а ажно там старушка. И он говорит ей: «Здравствуй, старушка!» «Здравствуй, батьков сын! Что ж это у вас за жалоба, что увесь город засланы черным сукном?» «Ай, дитятка, завтрашний день царскую дочку повезут на сняденье проклятому смоку». Ну, попили, поели, Богу помолились и легли спать. На завтра яны устали раненько, умылись беленько, а же царскую дочку повезли на сняденье проклятому смоку. Василь Васильевич взял свой меч самосеч и тростку и пошел к синему мору. А царская дочь сядет ля мора и сильно плачет. И он подходит к ёй и спрашивает: «Чаго, слишная царэўна, чаго плачешь?» А яна говорит: «Чаму ж мне не плакать, коли я проклятому смоку на сняденье вывезена? Сейчас прилететь и мне прожреть, и тебе со мной. Дык нехай лучше мне одну прожреть, а ты уходи. Нябось подавится, не только двоих не прожреть, да и тебе одну не прожреть». Сидят, разговаривают так, а аж летит проклятый смок по синем море. Зназдер огонь полымя свищет. Прилетает к берегу и говорит: «Садися, слишная царевна, ко мне на язык, я тебе проглычу». А Василь Васильевич говорит: «Не, выходи на суходоль и прожирай меня первый, тады яе». Вышел он на суходоль и говорит ему: «Василь Васильевич, дими поле, станови ток». А он кажет: «Дими ты первый». Смок як дунул, на 6 верст поля сдул и бераги у моря позолотил. А Василь Васильевич дунул, на 9 верст вычистил поле, поставил ток и позолотил бераги. Стали яны биться. Билися, дык Василь Васильевич посек его, порубил, на огни спалил и попел сдул. Распрощался он с царевной, а яна говорит: «Ступай ко мне в супружество. Теперь полцарства твое, а после смерти айца все твое». А он говорит: «Отборонил я тебе от злой смерти. Не спортил ничего вашему цару, а твоему айцу. А у меня самого есть царство». Тады приходит он узнал к той старушце и говорит: «Оборонил я вашу царевну от проклятого смока. Сбил его, сколотил, спалил и попел сдул». Пришла та царевна к айцу своему и говорит ему: «Отборонил меня чужестранный человек, и не ведаю, кто ён таки. И попросила я его у супружества к себе, дык ён сказал, что у его есть свое царство. И спросила я у его: куды ты теперь пойдешь? И он сказал: неужели мне не можно у вашем городе погулять?» Сейчас, як только она рассказала айцу этой речи, что тей человек есть у городе, сейчас царь послал найти его. И отказывает та старушка, у которой он захватировал, что ён у яе. Тады царь посылает за им парку коней, а он говорит: «Что за мной парку только прислали? За моим кийком,
6 лошадей трэба прыслаць. А за мной няхай прышлець тых коней і тую карету, што на первы дзень Вялікадня ездзяць. Ну, прыслалі 6 за кійком, а за ім сама царэўна прыехала. Той кареце, што цар ездзіць на Вялікадні к абедні. Сталі падымаць яго тростку, і ніхто не паднімець. Тады ўзяў ён, сам узлажыў сваю тростку, а сам сеў з царэўнай. Прыязджаюць яны ў царскі дом. И царь собрал большой банкет, и сам не знает, что с им делать. И говорит ему царь: «Иди к моей дочери в супружество. Я тебе даю теперь полцарства, а по смерти все». А он ему отказывает: «У вас по всему царству нема лошадя по мне». Погуляли, побанкетовали, и отказывать он цару: «Я к вам прибуду, не могу сказать, ці надолго, ці не, а сам пойду лошадя шукать». Распрашчаўся ён з імі, узяў сваю тростку і пайшоў. Узяў па дарозе рыдзель пад паху і пайшоў у некаторыя царствы, у некаторыя государствы. Прыйшоў ён к той гары, дзе быў конь, прыклаў к зямлі правае вуха сваё і чуець, што яго лошадь іржэць, ажно зямля маць стогнець. Раскапаў ён гару, і стаіць лошадь у склепе, цераз 3 дзвярэй замкнута. Тады ён дзверы паразламаў, замкі паразбіваў і адвязаў таго лошадя. І рад ты лошадь, што па сабе седака знайшоў. Вывеў ён коня ў чыста поле пагуляць, шаўковай травы пад'есць і крынічнай вады напіцца. Пусціў яго Васіль Васильевич, а сам і саскучаў. Як крыкнет маладзецкім посвістам багатырскім поклікам: «Лошадь той бяжыць, аж зямля маць дрыжыць». Што ты, Васіль Васильевич, саскучаў? Я думаў, што ты кінуў мяне. Я не кіну цябе, навекі вечныя не кіну. Усеў ён на добрага лошадя, і прыехаў ён у тое царства, ідзе адбараніў царскую дочь ад праклятага смока. Распрашчаўся ён з імі і паехаў к айцу свайму. Тады сейчас едзець ён к сіняму мору і гаворыць ён каню: «Ці не можам мы дастаць Настасю Пракрасю, у жану мне?» Ідзець караб. І ён на караб уязджаец і ўпусціў сваю пяршчатку і гаворыць: «Настася Пракрася, подай мне пяршчатку». А Настася Пракрася сказала няньцы падаць яму пяршчатку, а ён гаворыць: «Не смей ты маёй пяршчаткі падаваць, даўжна Настася Пракрася сама мне яе падаць». Яна прыйшла, пяршчатку падняла і яму белы рукі падала. Сейчас ён яе за белую руку падхваціў і на коня пасадзіў, і з карабля на Сіняе мора паехаў. Сіняе мора пераехаў і прыходзіць у Васіля Паляка войстра Каўпака царства. Толькі ён у яго царства прыехаў, як 2 багатырі едзяць проці яго і хочуць яны яго ўбіць. А гэтыя багатырі — гэта 2 сыны Васіля Паляка войстра Каўпака. Тады ён садзіў сваю жану, а сам паехаў к ім насустрэчу, і як стаў ён іх сцягаць сцяблінай, дык ён чуць не ўбіў іх. Тады яны вярнуліся к айцу свайму, Васілю Паляку войстраму Каўпаку, і гавораць: «Айцец наш родны, напалі мы на такога, на багатыра, на разбойніка, што чуць ён нас не паўбіваў. Дзеткі, верна, гэта вярнуўся мой брат большы, і выганіць ён з царства нашага не толькі вас, а і мяне». А Васіль Васильевич узяў жонку сваю і прыязджаюць у царства Васіля Паляка войстра Каўпака. «Здравствуй, мой меншы брат». «Здравствуй, мой большы брат». «Ну, што ж, ты хацеў мяне пагубіць і жану маю адабраў у мяне. Я б табе не прасціў, але дзеля жаны твае прашчаю. Яна мяне спасла ад смерці. Цяпер дзе мне аддыхнуць?» А Васіль Паляк войстра Каўпак кажуць: «Ёсць у мяне караб такі, што як ты ўзыдзеш на яго ды скажаш ад берага, дык ён атойдзець. А калі аддыхнеш, дык скажаш к берагу караб, дык ён і прыплывець к берагу». Узышоў Васіль Васильевич на караб і гаворыць: «Ад берага караб». Ён адышоў ад берага. Пайшоў тады Васіль Васильевич па караблю хадзіць. Зайшоў у одну каморку, у другую, у трэцюю, і ў кожнай каморцы па тросцы. Прылятаюць на гэты караб яго сёстры. Адна ў адну, другая ў другую каморку, а трэця ў трэцюю. Тады зайшоў ён к большай сястры, выбіў яе, выбіў і руку адламаў, а яна абярнулася вутачкай і паляціла. Тады прыходзіць ён у другую каморку, к сярэдняй сястры, парыў яе, адламаў ёй нагу і адправіў дамоў. Абярнулася яна вутачкай і паляцела. Заходзіць у трэцюю каморку к меншай сястры. Парыў яе, адарваў ёй вуха
Яна абярнулася вутачкай і паляцела дамоў. Тады ён, кажаць, к берагу караб. Выйшаў, сеў на коня, узяў жану і паехаў к Васілю Паляку, войстраму каўпаку. Гуляў яго, тады забраў у яго войска 3 палкі музыкі, 3 палкі конніцы і 3 палкі пешаходзе і паехаў у двор. Прыязджаць к айцу свайму, маць і айцец яму сильна возрадавались. Яны яго як з таго свету ждалі. Адпісаў айцец яму ўсё сваё царства, і ён там царыць. І я там быў, мёд віно піў, па барадзе цякло, а ў роце не было. Грыф. Было ў аднаго бацька 3 сыны. 2 разумных, 3 дурань. Тыя разумныя пайшлі ў свет шукаць службы, а дурны астаўся пры бацьку. Як тыя пайшлі, так ён, як дзень, так ноч всё плакаў. Нарэшце і кажа да бацькі свайго: «Тату, пайду я іх шукаць». А бацька ўперш не пускаў яго, а нарэшце кажа: «А ідзі, всё роўна ты дурны, то можа дзе прападзеш там». Ён пайшоў. Ідзе, так ідзе, ажно надышоў над озера, глядзіць, ажно там яго брат шлям возіць. Падышоў ён, засмяяўся і кажа: «Хадзім, братка, шукаць серадольшага брата». «А ідзі ты, кажа, к чорту, хоць ты мой брат». І стаў яго лаяць. Але ён, канешне, ідзі та ідзі, ажно той от не могучы адчапіцца і пайшоў з ім. От прыходзяць на другое озера, ажно там і серадольшы брат шлямуе. Так забралі яго і пайшлі яны да хаты. От ідуць, так ідуць, ажно ноч іх захапляе. Падышлі далей, стаіць будынак. Уходзяць, ажно там нічагусенькі няма. А адно жывіна стаіць і стрэльбы вісяць. Пераначавалі, на другі дзень рана той дурны зняў 2 стрэльбы і кажа да серадольшага: «Мы пойдзем на паляванне, а старшы будзе есці гатаваць». І пайшлі яны. Старшы стаў варыць есці, а ажно ўходзіць неякісьці стары дзед. Стаў нібы ось пацяры балбатаць, а потым просіць хлеба. Так той яму даў кусочак, але дзеду рукі так дрыжалі, што аж хлеб упаў на зямлю. Кажа, мусіць ты, дзеду, не надта галодны, калі хлеб кідаеш. А мае, кажа, дзеткі, гэта старасць, рукі дрыжаць, што не магу і хлеба ўдзяржаць. Ён нагнуўся паднімаць, а дзед яго, як старапіць за карак, біў так, што ледва цёплага выпусціў. Потым паўядаў усё, што ён нагатаваў, і сам пайшоў сабе. Той, няма рады, старапіўся неякасці з зямлі і зноў стаў гатаваць, але небавам надыходзяць браты. «Чаму ты, кажа, есці не нагатаваў?» А яму было ўстыдна прызнацца вот дурню да гэтага. Дык ён кажа: «Га, мае браткі, выбачайце, дровы надта сырыя былі, то не паспеў нагатаваць». Назаўтра пайшоў ужо той дурны старшым на паляванне, а серадольшага аставілі, каб есці гадаваў. Але яму гэта сама прытрапілася. Прыйшоў дзед, збіў на горка яблыка, паўядаў усё і сам пайшоў. Прыходзяць тыя, ажно абеду няма. «А чаму ты не нагатаваў?» «Га, браткі, наставіў, кажа, захацелася спаць. Палажыўся, прачнуўся, а тут усё паўкідала і папрыгарала. А каб цябе». На 3-й дзень ужо астаўся дурны есці гатаваць. Так як тыя пайшлі, стаў гатаваць. А ажно прыходзіць той самы сівы дзед і просіць хлеба. Дурань адразу дагадаўся, што гэта нячысты, але што быў надта дужы, так ён вызверыўся на дзеда і кажа: «Вон, дзеду, я сам хлеб купляю». Але ён як стаў прасіць, так дурань падумаў: «А чорт яго ведае, мо добры, мо кепскі, а хлеба заўсёды трэба даць». Дык ён узяў, дай даў лусту, але дзеду рукі задрыжалі і упаў хлеб. «Ай, дзеду, кажа, мусіць, ты не надта галодны, калі хлеб кідаеш». Кажа, гэта старасць, не магу дзяржаць». Дурны схіліўся па хлеб, а ён яго граб за карак, але дурны як га, дык стаў на роўных на нагах і ўзяў дзеда па-свойму. Біў, скуру яму зжарыў,
а пасярэдзіне хаты стаяла калода вялікая. Так ён узяў сякеру, стукнуў калоду і зрабіў равок, а потым зачасаў кліна, прыцягнуў дзеда за бораду і бораду заклінаваў. А потым, як скончыў гатаваць, так зняў стрэльбу і пайшоў шукаць братоў. А ў той жа час нападаў снег маладзенькі, так значна было след. Хутка знайшоў ён братоў, і ідуць яны да хаты. Прыходзяць, а ажно няма ані калодкі, ані дзеда. Так яны па слядах за ім ідуць, аж стаіць гара высока, вось як завідаць, а ў той гары дзіра. Яны кажуць: мусіць у гэтую дзіру улез той дзед. І паслалі серадольшага да места, каб купіў доўгага ланцуга. Ніба вам прыносіць ён. Дурны ўзяў за канец ланцуга і кажа да іх: вы мяне будете спускаць, а як не выстарчыць ланцуга, то галлё ламаеце, даточваеце, а як страсяну за ланцуг, то выцягаеце. Яны гэтакі зрабілі. Упусцілі яго, калі ён гляне, ажно на дне той ямы калодка ляжыць, разбіта надвае, а ў калубелі ляжыць пабіты той дзед. Дзве дзяўчат яго калышуць, а іх маці так сабе проста сядзіць. Як угледзела яго, так і пытае: чаго ты прыйшоў? Прыйшоў, кажа, забіць гэтага гыцля нячыстага. Ён мае браты хацеў пабіць і мяне хацеў, але я яго памог і яму таго нігды не дарую. А яна кажа: добра, а ано паперестаўляй ты гэтыя дзве бочкі. У адной ё моцная вада, а ў другой слабая. То як нап'ешся гэтае моцнай вады, то будзеш дужы, а ён яшчэ горш аслабее. Ён паслухаў. А гэтыя паненкі і маці аднаго вось разу збіралі грыбы, а дзед гэты на іх надышоў і пазавалакваў у гэтую яму, дзе як дзень, так ноч яны плакалі. Тым часам прачхнуўся дзед і давай біцца. Ад пары да пары ўсё біліся, нарэшце такі дурань апамог. Забіў на смерць таго дзеда, спаліў і попел з ветрам пусціў. Тады збіраецца ісці назад. Але яны давай прасіць, каб іх на той свет выдастаў. Тады ён прывязаў калыску да ланцуга, усадзіў абедзве паненкі, страсянуў за ланцуг, так яны і выцягнулі іх. Так паненкі просяцца ў іх, каб яшчэ матку дастаць. Яны зноў спусцілі калыску, і дурны, каб ён сеў з маткаю, то выцягнулі б і яго. Але ён адну мацеру садзіў, страсянуў і выдасталі. А браты, як угледзелі тыя паненкі, так надта ж у іх закахаліся. Дай не хочуць, каб дурань улазіў ім у дарогу. Спусцілі калыску і пайшлі, кажучы: а што нам з дурня? Няхай прападае. А гэтыя паненкі яны былі з двара, і павялі іх яны да свайго палаца. Тым часам дурны ходзіць і плача, аж угледзеў гняздо на дзераве, а ў том гняздзе грыфа дзеці, хорошыя аж з'ець. Ажно якраз у той час схадзілася бура, так ён скінуў сябе куртку, акрыў гняздо, а сам сеў пад дзерава. Ажно зрабіўся вецер, ляціць грыф. Прыляцеў грыф і сеў на галіне. А загледзеўшы, што дзеці накрыты, кажа: ох, каб я ведаў, хто то накрыў мае дзеткі, то я б яму харашэнька падзякаваў бы. А ён кажа з-пад хвойкі: грыфе, найміласцівейшы птаху, гэта я твае дзеткі накрыў. Хто? Так і так, кажа. А чаго табе трэба? От хачу выйсці на той свет. А грыф кажа: добра, чалавечку, занясуце да свайго маёнтка, то ты зарэжаш 2 валы, после мяса парэжаш на кускі і ўложыш у 2 бочкі. І гэта ўсё на мяне зложыш, а ў 3-ю бочку вады наллеш. У той час сядзеш на мяне, і я цябе вынесу. Ён такі зрабіў. Як меўся сядаць, грыф яму і кажа: помні, за кожным разам, як аглянуся, каб ты мне кінуў кусок мяса і ўліў чарпах вады. Тады зняўся і паляцеў з дурнем. Ляцяць, што аглянецца, то дурань яму кусок мяса і чарпах вады. Нарэшце, пад канец, забракла мяса, так грыф так раз аглянуўся, ніц, другі раз ніц. А за 3-м разам дурань адрэзаў са сваёй нагі кусок ікры і кінуў грыфу, і зараз сталі яны на зямлю. Тады грыф ужо яму і кажа: а што ты мне такога салодкага на астатку даў? А ён, значыць, кажа: так і так. Так грыф хукнуў 3 разы, і зноў нага такая сама стала. После грыф кажа:
У тваіх братоў мае быць вяселле, але паненкі пахварэлі. На табе гэтых 3 бутэлечкі, а ты іх выздаравіш. Ён падзякаваў грыфу і пайшоў. Ідзе, так ідзе, зайшоў да карчмы і пытае ў жыдоўкі, што чуваць. Так і так, кажа. Мела быць у двары вяселля, да паненкі пахварэлі, і ніхто раданькі не дасць. Я ім, кажа, дам раду. Жыдоўка гэта ергатнула да бахура, той сеў на коня, ды і паехаў азнаёміць да двара. Небавам прысылаюць па яго каляску ў 4 коні, а каляска аж зіць ад золата. Ён сеў у яе і паехаў. Як даў ім лекаў з тых бутэлечак, так адразу ім палепшала. Яны яго пазналі, а браты не. Нарэшце паненкі ім сказалі, што гэта ж іх брат. Яны яго давай перапрашаць, але ён узяў старшага, прывязаў каню да хваста і пагнаў. Конь яго разбіў насмерць. А што мела быць яго жонка, то з ёй сам ажаніўся ён. І справіў вялікае вяселле. І жылі добра яны з серадольшым братам, што з другою ажаніўся. І я там быў і мёд віно піў. Івашка мядзведжае вушка. Жыў сабе так от чалавек, і была ў яго хазяйка. І пайшла яна ў лес у грыбцы. І заблудзіла. Налучыўся на яе той жа час мядзведзь. Ён яе ўзяў, ды і ўзнёс яе к сабе ў лес і стаў, значыцца, з ёю жыць. Пажыла яна гады 3 і забярэменела ад яго. Радзіла яна сабе сына. Далі яны яму імя празванне Івашка мядзведжае вушка. Пабыў ён гады 3 і рос не па гадах, от да па часах. Не па часах, да па мінутах. Да. Ён, значыць, і гаворыць. Маць, я, гаворыць, не буду з табой жыць і з мядзведзем. Ну, я ўвайду ад цябе. Пайшоў сабе. Ідзе дарогай і страчае чалавека. Той гаворыць. Здрастуй, гаворыць, Івашка мядзведжае вушка. Добрае здароўе, гаворыць, дуб-дубавік. А куды ты ідзеш? Пытае дуб-дубавік у Івашка мядзведжага вушка. Ну, ён гаворыць, пайду ў свет. Ах, брат, пойду и я с тобой. Ну, пойдем. Кольки яны время шли, стоит опять человек. Яны говорят. Здравствуй, говорят, гора-горовик. Доброе здоровье, Ивашка медведжая вушка и дуб-дубовик. Ну, куды вы идете? Идем у свет. Пойду и я с вами. Ну, ходи, говорит гэты Ивашка медведжая вушка. Ну, яны пайшлі ўтрох. Ішлі, і нашлі яны сабе там дом. Вот гавора, братцы, водя цяпер будзем жыць. Тады Івашка мядзведжае вушка і гаворыць на гару гаравіка. Ну, гара-гаравік, ты аставайся, гавора, абед будзеш варыць, а мы пойдзем на ахвоту. Той сейчас, значыць, узяў вала, зарэзаў яго, аблупіў, у кацёл уклаў, цяпло расклаў і давай варыць. Толькі гэта гавядзіна закіпела, сейчас жа ідзе і стукае ў дзверы і кажа: «Адчыні, хто ў маём доме ёсць?» А гэта, значыць, быў бяссмертны Кашчэй. Ён сам скокаць, барада злокаць. Ён яму адчыніў, значыць. «Усадзі, гавора, мяне на лаўку». Ён узяў і усадзіў яго. «Ну, дай мне, гавора, есць». Ён яму і даў вала. Ён гэтага вала з'еў, тады ўзяў паласу ў яго выкраю з плячэй і ўляцеў. Ну, таму некалі дажыдацца, а трэба ж другога рэзаць вала, абед трэба гатаваць. Прыходжуюць яго таварышы. Толькі што ён вось закіпеў, значыцца, абед. Ну, гавора, брат, давай абедаць нам. Ён выняў саўсім ша сырое мяса. Яны сталі есці. Ах, гавора, як ты варыў, саўсім яно ў цябе сырое. Ах, братцы, пакудава дровы нарубіў, ну, братцы, запазніўся я. Ну, аднача, ён таго не сказаў ім, што яму такая вось штука сделана была. Івашка мядзведжае вушка гавора. Эх, брат, не стоя табе. А ну-тка ты, дуб-дубавік, аставайся тут, ці не лучше ты згатовіш. Ну, дуб-дубавік пачаў пашыбчы варочацца. Вала зарэзаў, сейчас аблупіў, у кацёл уклаў яго, цяпло расклаў і стаў варыць яго. І думае, значыць, як бы гэта паскарэй усё зрабіць. Сейчас жа і ляціць той самы змей. Ось сам скокаць, барада злокаць. Кашчэй бяссмертны. І стучыць у дзверы.
Что в моем доме есть? Отчини. Ён ему отчинил. Перасади меня через порог. Ён перасадил. Ну, усади меня на лавку. Ён усадил. Дай мне есть. Ён ему дал есть. Кашчэй вала з'еў. И опять полосу выкраю з яго и полетел. Той думал, от гора. И начал еще пошибче ворочаться. Зарезал другого вала, стал готовать. Да сейчас яны и приходжують уже. Давай, гавора, брат, обедать. И он вынимая совсем сырое. Ивашка, гэты медведжая вушка, гавора. Ах, брат ты мой, я ж думал, что ты получше сготуешь, аж ну ты еще и худший. Однако идите вы себе, братцы, на охоту, а я останусь готовать. Чи не лучше я вас сготую. Ивашка, медведжая вушка, вала зарезал, уклал у котел и начал готовать. Развел тепло, только он сготовал. Сейчас летит Кашчэй и гавора. Кто у моей хате ё, отчини мне. А ён гавора. Руки не подсыхали, коли треба, дык отчинишь и сам. Ён взял отчинил. А ну, гавора, пересади меня через порог. А ён отказывая ему, что ноги не подсыхали, перелезешь и сам. Усади, гавора, меня на лавку. А ён гавора. Ноги не подсыхали, сам узлезешь. Дай мне, гавора, поесть. Коли наготовал, дык поешь. Я наготовал, да не для тебе только. Кашчэй тады схватился, да на яго. Тады Ивашка, медведжая вушка, ухапіў яго за бараду, ды пацёг яго прама ў лес. Узяў, расколол дуба, ды засадзіў яго бараду дуба, да і забіў клінам. Вот и гавора, тут посяди, покуль товарищи мои придут. Приходят товарищи. Ну, давайте, кажа, братцы, будем обедать. Вот я зварил не так, як вы. А хотите, братцы, пообедавши, вось кажа, поглядите, что я усадил у дуба. Бороду щаміў я у дуба. Пришли яны ў тое место посмотреть, аж ну яго нету. Вырвался и полетел, а борода ў дубе осталась. От яны пайшли, значит. Пойдем, кажа, братцы, поглядим, куды ён пайшоў. От яны ўзялі и пайшли. Увайшлі ў лес агромны, тады Ивашка, медведжая вушка, говорить. Ну, дуб-дубовик, давай, кажа, дорогу нам. Начал дуб-дубовик и рвать дубы, дорогу пробирать. Да, пробрали дорогу, пришли к большой горе. А ну, гора-горовик, раскапуй гору. Гора-горовик раскопал. Перайшли яны гору, ляжить большой камень. И под той камень нора. Тады Ивашка, медведжая вушка, и гавора. Вот, братцы, воин куды полез. Ну, давай валов резать и пас будем сшивать. И упустите меня туды. Я пойду его шукать. Ну, вы, братцы, тут должны быть круглый год. До гэтага время, як мяне упустите туды. Ну, а тады, братцы, як год выйдзе, вы должны прибыть сюды, и я пас гэты сколотну. И вы меня вытягнете. Тады яны ўзялі валоў штук 15, зарезали, сделали пас, начапили камень и упустили туды. И яшчэ не хватае. Давай, братцы, яшчэ зарежем штуки 3, да пас надвяжем. Ну вот, нашили и упустили его туды. Достали глыбиню. Ну вот, теперь, братцы, пушчайте мяне туды. Только ж глядите, братцы, теперь я вас прошу, чтоб вы где были, а ў той час, як мяне спушчаете, через год должны сюды прибыть. Упустили его на туды, и он пайшоў. Находжуе, стоит дом медный. Приходя ён у той дом, сядзіць там девушка ў доме. Ах, говорить, здравствуй, Ивашка, медведжая вушка. Слыхом было слыхать, а теперь вот и у глаза видать. Зачем ты ходишь сюда? Мы кольки время живем, мы русского человека не видали. Ну, однако, ты свою голову занес сюда. Мы живем с бессмертным Кашчэем. Ну, я того и ищу. Ну, однако, гавора, давай мы с тобой жениться будем. Не, гавора, я пойду бессмертного Кашчэя шукать. Эх, гавора, ты як пойдешь, дык там ще красивей мяне ё. Ты на мяне тады забудешь. Не, гавора, я и тебе возьму отсюль. Ну, ён перначаваў, назаўтра устаў, помыўся, Богу помолился и пайшоў. Прыходжуе, аж стоит другі дом, сярэбраны. Здравствуй, гавора, дзеўка. Здравствуй, здравствуй, Ивашка, медведжая вушка. Слыхом было слыхать, а теперь вои у глаза видать. Зачем ты ходишь сюда? Мы, кольки время живем, мы русского человека не видали.
Ну, однаково, ты свою голову занес сюды. Мы живем с бессмертным Кашчеем. Ну, я того, Гавора, и ищу. Я за им и иду, за бессмертным Кашчеем. Ах, Ивашка, медведжья вушка, давай, Гавора, с тобою жениться. Не, Гавора, пойду подальше, пойду бессмертного Кашчея шукать. Ах, Гавора, ты як пойдеш, там ще краще мяне ёсць. Ты на мяне забудешь. Не, Гавора, я не забуду. Я и тебе возьму. Дай пайшоў. Перначаваўшы там. Стаіць трэці дом, дом залаты. Ён уходжа ў той дом, сядзіць красивая дзеўка і вышывае. А здравствуй, Гавора, Ивашка медведжья вушка. Ці паволі, ці паняволі зайшоў сюды, буйну галаву, Гавора, занёс. Здесь бессмертный Кашчэй, дык ён цябе з'есть. Ну, я яго і ішчу. Ды ці ішчаш, ці не ішчаш, а ён тут не так, як на тым свеце. На гэтым свеце ён сильней. Ну, наш ты, Гавора, поешь, и сделаю я тебе булавкой и уторкну подушку. Ну, ён Гавора, пожалуйста, и расспроси, где его, кажа, смерть. В скором время прилетает, значит, бессмертный Кашчэй и Гавора. Фу, Русь-кусь пахне. Ну, яна ему отказывает. Ах, Гавора, душанька, ты по Руси лятаў, Руси набраўся. Так табе быць-то аддае тут. Я тут колькі жыву, а рускага чалавека не бачыла. Унесла яна яму гарачых карцеч, ён наглытаўся, лёг сабе і ляжыць. Яна Гавора. Душанька, колькі мы с тобой живом, ну крый Бог нас, хто по беде, крый Бог твоей смерти. А ён зарагатаў. Ха-ха-ха, дура, моей смерти нету. Моя смерть у моря скрыня, а у скрыни заяц, а у зайца вудка, да ось, а у вудцы яйцо, вот то моя смерть. Да устаў і паляцеў гэты бессмертны Кашчэй. Яна тады яго і выпусціла, Івашку гэтага медведжья вушка, і Гавора. Знаешь, Гавора, друг мой, где его смерть? Его смерть у моря скрыня, а у скрыни заяц, а у зайцу вудка, а у вудцы яйцо. Чтоб яйцо ты тое достал, да ударил ему в лоб, от ему и смерть. Так иди ты достанешь. Ён взял себе ружайцо и пайшоў. Сколько ён время ішоў, паліць ажно яго шкура ўжо. Что ён ужо есці хоча. Бягіць воўк. Ах, думаю, возьму, убью хотя волка, да наемся. Только он заложился бить, а волки Гавора: ах, Ивашка медведжья вушка, не оби меня, я тебе при злой године знадоблюсь. Тогда Ивашка медведжья вушка и пошел, есть не захотел. Опять шел и шел, а шкура уже его болит, думая, ну, кто себе нарвется, убью да з'ем. Бача, летить коршик. Ён склаўся и думая, убью. А коршик яму Гавора: ах, Ивашка медведжья вушка, не оби мяне, я тебе знадоблюсь при злой године. Тады ён узяў и пайшоў, и не захотел есть. Сколько он время шел, приходя к мору, аж ляжит рак таки огромный, и ён думая, отсяку его половину, дай з'ем, вот же и поправлюсь. А рак Гавора: ах, Гавора, Ивашка медведжья вушка, ведь ты бачишь, что я горую, половина на берегу, половина у воде. Вот ты возьми кол, да и спихни меня в воду. Я тебе у злой године знадоблюсь. Что тебе трэба, то тебе ад мяне й будзе. Ивашка медведжья вушка узяў кол и скатил его в воду. Он Гавора: ну, благодарить тебе, Ивашка медведжья вушка, что тебе трэба, сказывай. А вот что, Гавора, мне трэба. Я пришел сюды за смертью Кашчэя бессмертного. Ёсць у моры скрыня, а у скрыни заяц, а у зайцу вудка, а у вудцы яйцо. А вот, Гавора рак, я тебе ее доставлю. Так ён пополз и тягне скрыню гэту перед собой. Ивашка узяў гэту скрыню, разбил крышку, только отчинил, а заяц выскочил и побег. Ах, Бог мой, дзе ты, воўк, дзеўся, што казаў, я табе пры злой гадзіне знадоблюся. Што каб ён мне улавіў гэтага зайца. Так той жа і час воўк і схваціў яго. Івашка яго ўзяў і разадраў, а вудка з яго пыр
і паляцела. Ён стоячы і гавора: «Дзе гэта дзеўся той коршык, каб ён мне яе ўлавіў?» Толькі ён сказаў, адкуль узяўся коршык, улавіў тую вудку, Івашка ўзяў, разадраў тую вудку і ўзяў яйцо. Ну, яно, значыць, гразнае. Ах, кажа, панясу мора памыю. Узяў ды панёс. Стаў мыць, яйцо гэта пакацілася прама ў мора. Ён стоячы кажа: «Ах, божа мой, божа, што як бы ты і рак да мне гэта яйцо падаў. Так і нясе той рак то яйцо яму». Ён узяў і пайшоў. Ну, слава табе, Господи. Прыходжуе ён прама к бяссмертнаму Кашчэю. Так як ішоў, дак прама ў дом. Бяссмертны Кашч, як толькі ён увайшоў, ён і глядзіць на яго. А, гавора, ты тут? Івашка мядзведжае вушка. А ён гавора: «А ўжо ж тут». Так Кашчэй усхваціўся і прама к яму кінуўся. Івашка яго ударыў тым яйцом прама ў лоб. Тады бяссмертны Кашч кажа: «Ах, вот моя смерць». Убіў бяссмертна Кашча. Тады гаворыць: «Ну, красна дзеўка, я цябе возьму. А дому вось гэта гажалка. Як мы дом забяром?» А яна гавора: «Эх, я дом, гавора, сейчас забяру». Узяла яйцо, абкатнула кругом, так гэты дом увабраўся ўвесь чыста ў яйцо. Тады Івашка мядзведжае вушка ўзяў яго ў кішэню, уклаў, і пайшлі яны. Прыходжуць к другому дому. То залаты ўзялі, а яшчэ прыходжуць от к сярэбранаму. «Ну ж, гавора, красная дзеўка, я цябе забяру. А як жа дом забраць?» «Эх, гавора, не беспакойся. Я дом сейчас забяру». Узяла яйцо, абкатнула кругом, так гэты дом увабраўся ўвесь чыста ў яйцо. Тады Івашка мядзведжае вушка уклаў яго ў кішэнь, і пайшлі яны. Прыходжуць яны к трэцяму дому, к меднаму. Івашка мядзведжае вушка і гавора: «Ну вот, гавора, я цябе забяру». «А як жа ты дом забярэш? Дома шкода». «Эх, гавора, я дом сейчас забяру». Яна узяла яйцо, абкатнула кругом, так гэты дом увабраўся ўвесь чыста ў яйцо. Тады Івашка мядзведжае вушка уклаў яго ў кішэнь, і пайшлі яны. Прыходжу на тое месца, акурат год прайшоў. Узяў ён, прывёў іх на тое месца і пасадзіў гэту вось з меднага дома і тарганутай пас. Яны ўзялі і пацягнулі. Выцягнулі і пачалі адзін з адным біцца. Ты гаворыць: «Гэта мне», а ты: «Гэта мне». А дзеўка гэтая гавора: «Стой, гавора, не біцеся. Там яшчэ крашчы мяне ёсць». Тады яны ўзялі, апусцілі апять пас. Івашка ўзяў, пасадзіў з сярэбранага дома тую дзевушку. І яны патаскалі. Выцягнулі і началі опять драться. Ты гавора мне, а ты гаворыць: «Гэта мне». А дзеўка гэтай гавора: «Стой, гавора, не біцеся. Там яшчэ дзевушка крашчы мяня ёсць». Яны ўпусцілі пас. Ён пасадзіў і трэцюю, што з залатога дому. Тады выташчылі яны. «Ну, брат гавора, гэта нам па адной, а трэцяя будзе нам за чалядку. Служыць будзе нам». «Ну, брат, упусцім пас і ўцягнем у пол, вось у палавіну, і пас перарыжам, і няхай ён там уб'ецца». Да ўпусцілі пас, а ён тады ўзяў, пудоў ля 100 зачапіў камень і таргануў пас, а сам адышоў дужа далёка. Яны і патаскалі яго, толькі ў палову света ўцягнулі, узялі пас, перарубілі. Так гудзець ты камень назад ляціць. А Івашка тады гавора: «Ах, божа мой, божа, вот ба гэта і мне было». Узяў ён і збядніўся, што горка яму стала, зажурэўся ён і пайшоў адзін. «Ах, божа мой, во што б мне было! Не знаю, як ба мне на той свет дастацца». Так находжуе дужа хмара большая. Ён і думае: «Ах, пайду я пад дуба схаваюся, чтоб я не змог». Прыходжуе пад дуба і стаў, і чуе, крычаць птицы дужа крэпка. А ён тады: «Ах, божа мой, ідь пойдзе хмара, засячэ іх дождж, улезу я іх прыкрыю». Ён узлез на дуба і распяўся над гняздом і прыкрыў гэтых дзяцей, пакудава хмара не прайшла. Тады распагодзілась. Ён узяў і злез, узяў і схараніўся. Нядоўгім урэмя ляціць птица. Ляціць птица полугрыца і спрашуе: «Ах, дзеткі ж мае, а хто вас прыкрыў ад гэтае хмары? Я ўжо думала, што вы жывымі не будзеце». А яны кажуць:
якийся, гавораць, чалавек. Яна і крычыць: ах, гавора, чалавек, абвясціся, што ты за гэта хочаш? А ён адказвае птицы палугрыцы, што я нічога з цябе не хачу, толькі чтоб ты мяне даставіла на той свет. Вот яна яму і гавора, што ідзі, набі мне 2 бочкі мяса, дык я тебе дастаўлю. Толькі чым жа мне, якім цябе мясам, кажа. А вот бі лягушак, бі мышэй, бі гадаў, якую звярыну пападзеш, такую бі і складай у бочкі. А тады ка мне прыйдзеш і скажаш: ну, я цябе і панясу. Пайшоў Івашка мядзведжае вушка і начаў біць розныя разнасці, і вужоў, і лягушак, і мышэй, рознае, што там толькі на свеце ёсць, і склаў усё ў бочкі. Набіў і прыходжуе. Ну, я, кажа, ўжо набіў. Опушчаецца птица палугрыца: ну, гавора, подвязуй мне под одно крыло бочку и под другое, а сам садися посярод. И смотри, управа гляну, с правой бочки подай, улева гляну, с левой бочки подай. И як гляну, так и кидай. Ну и понесла яна яго. Начала птица палугрыца, что далей, то вышэй угару падымацца. Як яна на бокі пазірае, так ён гавядзіну кідае. Так ён ёй кідаў, не больш ба ўжо і сажань на 5 яго ўзнесць, ужо гавядзіны не стала. І птица палугрыца раз зірнула, няма, у другі бок зірнула, нету. І пачала маленька ўнізана апускацца. Да Івашка мядзведжае вушка урабеў. Сейчас ён узяў, адрэзаў свае ікры. Так як яна зірнула, так ён ёй і ўкінуў, так яна зразу сажань на 2 угару і схвацілася. Зірнула яна ў другі бок, ён адрэзаў другія ікры і ўкінуў ёй у рот, ну яна яго ўжо і вынесла. Ну, слава табе, Господі! Тады птица палугрыца гаворыць: скажы ты мне, што колькі ты мне гавядзіны даваў, ну, смашней гэтыя не было. Што гэта за гавядзіна такая? А ён, значыць, гавора, што я, кажа, адрэзаў свае ікры. А ну, пакажы. А ён узяў і выставіў. Яна харканула, яно зараз усё й прырасло. Ён другую выстаў, яна зноў харкнула, і другая болька загаілася, яно і прырасло ўсё. Ну, толькі ідзі, пожалуйста, паскарэй. Ужо твае таварышы скора будуць жаніцца там. Ну, яны б даўно жаніліся, но толькі без цябе нічога не будзе. Ён пайшоў, прыходжуе ў горад, і сделаўся ён масцеравым сапожнікам. Шаўцом гэта значыць. Ну, аднак жа ён шыць не ўмее. Толькі ён стаў у яўрэяў хваціраваць. І тая дзевушка, вот самая последняя, што была ў залатым доме, гавора: калі ты мне пашыеш такія чаравікі, як у мяне былі ў тым залатым доме, дак я тады ўжо, так таму і быць, што я з табой буду ўжо жаніцца. Так гэты дуб-дубавік выйшаў на вуліцу і пытае: хто во такія-то і такія чаравікі справе? Во столькі-то грошай дам. А яўрэй гэты гавора: ах, Іванечка! А ён сделаўся Іванечка-п'янечка. Ах, гавора, Іванечка-п'янечка, дадзен заказ, чтоб чаравікі такія і такія былі, як у гэтай барыне. Дужа багата грошай дасць. А ён яму гавора: ідзі і бяры задатак і гавары, што я спраўлю. Ён пайшоў, узяў задатак, даў гэтаму Іванчыку, і сказано так, чтоб к такому-то время былі чаравікі гатовы. А Іванечка напіўся, і аб гэтым не думае. Гэта яўрэй гавора: Іванечка, што гэта будзе? А што? А як жа, соглашаўся, калі ўмееш шыць ды кішы. Мне за гэта, гавора, голову знімуць. Ванька пайшоў, дом раскаціў, чаравікі выняў і аддаў. На, кажа, нясі. І будуць у цябе спрашваць, хто табе іх шыў, не шыў, а хто табе работаў іх. Ну, ты скажаш, што ў мяне ёсць Іванечка-п'янечка. Жыд гэты панёс. Узялі гэтыя чаравікі, і дабраў ён ужо сваю, значыцца, астальную плату. Во, гэта акурат як мае. Во цяпер я табе яшчэ скажу. Калі ты яшчэ справіш мне такое ж плацце, як у мяне, так таму і быць, што будзем жаніцца з табой. Ён, гэты дуб-дубавік, выйшаў на базар зноў і гаворыць: эй вы, партныя гаспада! Ці не можа хто з вас сделаць такое і такое вот плацце? Иванечка-пьянечка, гавора: поднимайся, гавора, делать, и бери задатку побольше. Ну, ён узяв задатку и приходя: на тебе гроши, но только ж ці сделаем, Иванечка? Сделаем, не бойся.
Ужо гэтаму яўрэю трэба несці. А тут плацце не гатова. Ах, Иванечка, что будем рабіць? Я не знаю, что умеў, то и сделал. Ты поднимался. Пайшоў Иванечка, раскаціў дом и выняў плацце. На, нясі, дабірай остальные грошы. Прынёс ён гэты жыт і аддаў. Во, гэта гавора маё. Яна ўжо так гавора. От цяпер хорошо. Толькі каб у мяне такі вянок быў. Калі вось скуеш, то уже пэўна, што мы з табою будзем вянчацца. Ужо Иванечка перайшоў у кузніцу. Выйшаў дуб-дубавік на базар і кліча: «Господа кавалі, ці не можаце сделать вянок от такі-то, як у мае нявесты быў?» А пачум вот хто знае, які ён быў. Ужо Иванечка перайшоў у кузніцу і гавора: «Кузнец, ступай, поднимайся». «Ох, Иванечка, як же сделаем? Мы сделаем, які хочешь, а только як же не бачыўшы делать. Лицо под лицо не подведешь». А ён гавора: «Не бойся, бяры грошай поболі». Ну, хорошо, говорить. Ён пайшоў и подняўся. «Я, гавора, заработаю». «А, заработаешь? Заработаю. Вот тебе грошей столькі-то, да смотри, чтоб сделал усё». Прыходжу я ў кузніцу. «Давай, Иванечка, работать. Я, брат, гэтага не умею. Што умеў, то рабіў, а то я гэтага вось не знаю як». «Ты ж каваль, дак даўжо на всякие отличия работать». Ну, карацей, напіўся Ванечка, дай спіць. «Что, Ванечка, прачынайся, а то голова долой мне». Дак Ванечка дамок раскаціў і вянок выняў і адташчыў. «На, гавора, аднясі, да остальные грошы забяры». Каваль гэты панёс вянок і спрашивае у яго, значит, яна: «А хто у тебя работае?» «Иванечка пьянечка». Запрагае лошадей, значит, і едзе Ванечке гэтага смотреть. Гэта ўжо яна так. Ну, яна чый вянок, і спрашивае у каваля: «Дзе Иванечка пьянечка?» Ванька гэты услыхаў, ён узяў сейчас, лёг на стол і жопу выставіў. Пайшла яна ізноў кавалю і спрашивае у каваля: «Скажи мне правду, ці именно гэта ён работаў?» «Я, гавора, вам не скажу, работаў ён ці не работаў, толькі ён мне падае». Яна обратно звернулася. Опять там к яму, значит, а ён опять так и ляжыць, во як ляжаў. Так вот она на гэта не посмотрела и посмотрела прямо у лицо. «Вот, гавора, друг мой любезный, иди, я тебе колькі лет уже ожидала». Яны тое считали, значит, думали, что конец ему там будзе, як ён туды паляцеў. Ну, а яна гэта ведала, што ён як-як да ўсё ж выкруціцца адтуль. Ну, вот яны і павянчались. А дуб-дубавік і гара-гаравік павянчаліся з тымі меншымі і сталі жыць да пажываць кожная ў сваём доме. Мядзведжае вушка. Было ў маткі 3 дачкі. Една шила вышивала, другая золотом окладала, а третья ў скрыні складала. Яны жылі ўсе ў лесе. Недалёка іх жыў мядзведь. Хадзіў пад акно той мядзведь, каб вось думаў, як адну дачку ад маткі ўзяць. То ён ніяк не мог узяць яе. Прыслаў ён катка пад акно. Кот прыйшоў пад акно і гаворыць: «Тылі-тылі, было ў маткі 3 дачушкі, една шила вышивала, друга золотом закладала. Старша выбегла за котом, кот прапаў, а які-то клубочак пакаціўся ў норку. Яна за ім пабегла ў норку, а аж там мядзведь тчэ кросна і гаворыць ёй: «Дзеўка, дзявіца, ці не ўмееш кросна ўткаць?» Яна кажа: «Чаму не ўмею?» «Умею». А мядзведь кажа: «На, падшы», і даў ёй яблычка. І кажа ёй: «Ты ўсюды хадзі, толькі туды не ідзі, дзе лычкам завязана, маслам замазана, каўбасой зашчэплена». Яна ўсюды хадзіла і захацела туды пайсці. Увайшла, там людзі нежывыя ляжаць, пабітыя ўсе. Яна нагнулася там паглядзець, ну хто там ёсць, і ўраніла яблычка. Яно перамазалася ў кроў. Медведь прыйшоў дадому і кажа: «Дзеўка, дзявіца, покажи яблычка». Яна показала. Ён паглядзеў, што ў крыві, павёў яе туды і разадраў там, а голаў адсек. Прыйшоў кот ужо па другую пад акно. Яна выйшла, кот прапаў. І зноў клубочак пакаціўся ў норку. Яна пабегла за клубочкам, там мядзведь кросначчэ і кажа на яе: «Дзеўка, дзявіца,
ці не ўмееш кросна ўткаць? Яна кажа: умею. Пачала ткаць. Даў ёй мядзведзь зноў яблычка другое і ёй прыказвае: усюды хадзі. Толькі туды не ідзі, дзе лычкам завязана, маслам памазана, каўбасой зашчэплена. Яна ўсюды хадзіла і туды зайшла. Падышла сястры глядзець і ўраніла яблычка. Яна яго падняла, абцірала, ну што яно было ў крыві. Паплакала пазней, што і ёй будзе смерць. І тут прыйшоў мядзведзь дадому і кажа: дзеўка дзівіца, пакажы яблычка. Яна паказала, ён яе павёў туды, дзе яе сястра, і адсёк ёй голову. Прайшоў кот зноў пад вакно, і трэцю ўжо паклікаў, і трэцяя выйшла. Кот прапаў, толькі пакаціўся клубочак у норку. Яна за ім пабегла. Там мядзведзь сядзіць і кросны тчэ, і гаворыць: дзеўка дзівіца, ці не ўмееш кросна ўткаць? Яна кажа: умею. І ён даў яблычка і сказаў: усюды хадзі, толькі туды не ідзі, дзе лычкам павязана, маслам замазана, каўбасой зашчэплена. Яна ўзяла яблычка, палажыла на кроснах, а сама пайшла. Усюды хадзіла, усюды ўсё пабачыла, па сваіх сёстрах паплакала, дай прыйшла ў тую норку назад. Прыйшоў мядзведзь і кажа: дзеўка дзявіца, пакажы яблычка. Яна паказала, а яблычка было чыстае. То мядзведзь думаў, што яна там не была. То ён сказаў: мы з табой пажэнімся. І от жылі яны там жылі, і быў у яе хлопчык. І было ў яго адно вуха мядзведжае. Так яго звалі мядзведжае вушка. Захацела яна, каб як вось уцячы да маткі да свае. Яна ўзяла мядзведжае вушка гэтага хлопчыка, усадзіла ў купэрак і зачыніла. Прыйшоў мядзведь дадому, яна яму кажа: занясі маёй матцы попелу. Яна прасіла: толькі не адчыняй, бо вецер разнясе. Так мядзведь панёс, а там быў не попел, а мядзведжае вушка. Так ён нёс і захацелася вот яму паглядзець. А матка яго навучыла хлопчыка: як толькі будзе мядзведь адчыняць, то ты гукай у купэрку: а я чую, а я бачу, што ты хочаш купэрак адамкнуць. Так мядзведь пайшоў, прынёс да маткі, паставіў, да і кажа цешчэ: я табе прынёс попелу. Так яна кажа: добра, прынясі яшчэ болей. Там яна яго участавала, упаіла, і мядзведзь ідзе, да калёсамі трасе. А яна яму ўперод сказала, што як занясець той купэрак, то будзе стаяць другі нагатованы. Як прыйдзеш, так бяры другі і нясі. А мяне не зачапай і не гавары, бо я буду стаяць на жалобе на куце. А яна узяла сноп саломы, прыбрала і так завесіла, от быццам сама сабе ў вочы. Мядзведь прайшоў проці яе, не гаворыць, да ўзяў купэрак і панёс. Захацелася яму такі паглядзець, што там ёсць. А яна сама была ў тым купэрку і так гаворыць: а я чую, а я бачу, што ты хочаш купэрак дамкнуць. Так ён не адмыкаў, панёс. Прынёс азноў да цешчы. То ён думаў, што яго яшчэ лепш участуюць. Аж ён як толькі паставіў купэрак, то яго і колам прагналі са двара з таго, значыць. Так ён пайшоў ужо плачучы. Той мядзведжае вушка быў надта дужы хлапчук. Так выйдзе на вуліцу, то дзеці дзярэ, то бабы дзярэ старыя, а каторага як возьме за ножку дзіця, дай пад неба падкіне. То ідуць на яго дзедушку і жаляцца. То ён адзін раз знайшоў на вуліцы іголачку і кажа свайму дзедушку: пайдзі, дзедушка, зрабі мне булаву семпудовую. Дзедушка панёс кавалю, то там з яго ўсе адно смех састроілі. Што ты, старык, зглупеў, каб з іголачкі да зрабіў булаву? Так дзедушка і прыйшоў дадому. Так ён сярдзіты на свайго ўнучка і кажа яму: што ты, мядзведжае вушка, выдумаў, паслаў мяне не знаць куды. То ён яму гаворыць: нясі, дзедушка, няхай кузнец сварыць іголачку, то нешта будзець, а калі не хоч несці, то ўсё роўна, дзедушка, а раздзяру цябе, дай пад неба падкіну. Зажаліўся дзедушка, дай панёс азноў кузнецу, да і просіць кузнеца: пашкадуй мае ты старасці. Кузнец пачаў варыць іголачку.
Так зварыў 7-пудовую булаву. Так дедушка ідзе дадому і смяецца. А мядзведжае вушка страчае дедушку, дай гаворыць: «А што, дедушка, зварыў булаву? То дай я попробую ці моцная». Ён падкінуў пад неба да падставіў медзяны палец. Так булава зламалася. То, дедушка, бяры гэтую булаву, данесі кузнецу. Няхай ён яе пераварыць мацней, каб было 15 пудоў. Дедушка панёс. Каваль варыў, да наварыў, што ўжо 25 пудоў важыць. Дедушка ідзе дай плача, а мядзведжае вушка страчае, дай песенькі пае. Чаго, дедушка, плачаш? Ах, мой унучак, кузнец булаву пераварыў. А мядзведжае вушка узяў булаву, да як падкінуў пад неба, а падставіў другі палец. Так булава, ану толькі сагнулась. То ён узяў, адагнуў, дай з дедушкам распрашчаўся, дай пайшоў. Ішоў ён, а наўстрэчу яму чалавек ідзе. Куды ідзеш, мядзведжае вушка? А ты куды ідзеш, верні дуб? От, ідзем разам. Ну, ішлі яны, ідзе ім насустрач чалавек і пытае ў іх: «Як вы завецесь?» Адзін кажа: «Я мядзведжае вушка», а другі кажа: «Я верні дуб». А ты як завешся? Ён кажа: «Я верні гара». То ідзем разам. От ішлі яны, і зайшлі ў лес. Там стаіць хатка. А ў той хатцы нет нікога. Яны асталіся начаваць. Згатавалі сабе вячэру, так выходзіць дзед скокаць, барада з локаць, 700 смаляной пугі. Як увайшоў, як заляснуў: «Хто прыйшоў у маю хату?» А мядзведжае вушка, як узяў булаву, да як свіснуў, то дзед аж бараду задраў. Убіў яго. От така казка. Васька Попялышка. От у некоторым царстве, некоторым государстве, может, у том, у котором мы живем, жил старик со старухой 33 гады. И не было у іх дзяцей. Потым нарадзіўся ў іх сын. Рос ён не гадамі, гадзінамі, не гадзінамі, мінутамі. Да вырасту 7 лет стаў ужо прасіцца ў свайго айца ў навучэнне, у школу, значыць. Айцец яго не мог запрасціць і даў яму волю, дазволіў яму ў школу хадзіць. Прабыў ён у школе 3 гады. Стала яму 10 лет. Просіць ён свайго айца з'ездзіць у горад кавалям, сделать булдаву по силе яго з дротику, што ён найшоў у попеле. Ну, рыўся под ямачкой і найшоў дротик. Ну, потым айцец поехаў к кавалям. Прежда былі людзі очень умныя і узнали, што ён чалавек непростой. Сделали ему булдаву 12 пудоў самой хорошей стали. Ну, не ўзялі ему работать вот з яго залеза. Потым прыходзіць айцец домой. Ён, Васька, сядзеў у вакна, ажыдаў айца, калі ён яму гасцінец гэты, значыць, прывязець. Як уязджаецца айцец на дом, ён улязаець на лавачку і пайшоў кругом столу. Адрэзаў сабе скібачку хлеба і пасыпаў соллю, і укусіў 3 раза, і выйшаў тады на двор. Узяў гэту булдаву і паважыў яе, і пусціў яе за падблокі. Яна як паляцела за балакамі, і многа время праляцела. Ён уходзіў у ізбу, усё і прахаджваўся. Потым уходзіць на двор і свіснуў маладзецкім посвістам багатырскім голасам: «Злятаеце гэта балдава». І ён надставіў свае калена правае. І гэта балдава рассыпалася над каленам на мелкія часці. Ён тады паклон даець свайму бацюшку. Что, отец мой милый, пожалуйста, прошу вас, каб необходимо з моего залеза сделали балдаву. Так отец опять поехал к ковалям и просил их: что угодно из меня взять, а сделать балдаву з гэтага залеза моего сына. Каб яшчэ каваль не страціў, не дай бог, ён уторкнуў у шчэлку гэты дротик і потым абдумаўся смотреть. Нацельваецца гэта залеза браць у кляшчы і класць на агонь. То гэта залеза яшчэ прыбавілась на 5 пудоў.
І для таго, што 12 малайцоў у 12 малатоў 12 сутак білі. А гэта залеза ўсё прырастала і большала. Вот потым яны акончылі работу. І насільна 12 чалавек усклалі на воз. Прывозіць айцец яго домой. Выйшаў ён навстречу свайму айцу, узрадаваўся сваёй рабоце. Потым жа ён опять, несмотря нічога, узлез на лаўку, адрэзаў партычку хлеба, пасыпаў соллю і укусіў яе 3 раза. І выйшаў на дом і праходзіўся па доме. Узяў гэту балдаву за канец і паважыў яе і пусціў яе пад небеса. Потым уходзіць у ізбу і прыкланяецца айцу і матушцы сваёй. Благодарим вас за матушкіна параджэнне, за батюшкіна благословенне, што я не магу з вами жыць. А благословіце мяне, і я пайду сабе роўнасці шукаць. Айцец благословил его, означает его: «Когда, сын мой милый, тебе повиджу в глаза?» Отвечает он ему, значит: «Батюшка мой любезный, батюшка мой родимый, ежели я попаду себе ровности у скорости, то ты не увидишь меня никогда». Поэтому по батюшкину благословению отец и мать плакали сильно, что жалко от своего ребенка им, что он так ответил им. Потым ён яго совесціў словесамі, што «Батюшка, цябе Бог не оставить і без мяне». Тож ён бярэць сваю булаву і ідзець, заходзіць у Кірсон горад. Заходзіць кавалю. І сделаў сабе драцяную плеть і адправіўся путём у ход па сваёй дарозе. Ідучы путём, падходзіць у сільныя горы. Ажно там Гарын-багатыр бярэць на вілы горы і разнашваюць іх. І раўняет, значится, поля даліны. І пацеху сабе мець ад гэтага. Падходзіць к яму гэты Васька Папялышка і чалом яму б'ець. «Здравствуй», говорить Гарын-багатыр. «Здоров. Хотел я твоей силе подивиться». «Что, говорить, моей силе дивиться? Ёсць недзе Васька Папялышка, у таго вся сила». Ён ему открывает: «Я самы». «Ну, пойдем, говорить, мы за товарышаў удвоих». Ён яго прынимаюць і ідуць удвоих яны. Уходят яны ў пушчу, на цёмны лес. Замечает Васька Папялышка, что Дубін-багатыр дуб выворачивает. Возьметь за макушку дуба и с корнем выворачивает и размахует. И гэта за патеху ён сабе маюць. Параўнялись яны два багатыры и к третьему, значит. Гэты ж Васька Папялышка опять же чалом б'ець. «Здравствуй», говорит дуб-багатыр, «здоров. Хотел я твоей силе подивиться». «Что, говорит, моей силе дивиться? Ёсць нейдзе Васька Папялышка, у таго вся сила». Ён ему открыл: «Я самый». «Ну, пойдем же мы за дружбу разом». Собралось их 3 богатыры: Васька Папялышка, и Гарын-багатыр, и Дубін-багатыр, и пошли дальше. Заходят у такие крутые горы и большие рвы, аж там Камін-багатыр бярэць по 1000 пудоў камення у обедве руки и размахует. Камень об камень пустить, и яны разбиваются. И ён патеху сабе адгэтуль маюць. Потым яны ўтраём ужо яму чалом б'юць, значит. «Здравствуй», говорить Камін-багатыр, «здоров. Хотели мы твою силе подивиться». «О, что моей силе дивиться? Ёсць недзе Васька Папялышка, у таго вся сила. А гэта ж я. А со мной и Гарын, и Дубін. Да прыміце мяне да компании. Ну, пойдем за дружбу все разом». И пайшлі яны по гэтай пушчы. Находят хатку. Против гэтай хатки стоит баня. Потым яны подходят к гэтай избушцы, и вот гэты Васька Папялышка говорить: «Вот, братцы, гэта избушка будет проживание наше». Потым остаець ён Гарына-багатыра избушку топить. А мы, говорить, пойдем по охоте пройстись. Остаўся гэты в избушцы и затопил яе. Протопил эту избушку и в окошко расчыніў, и ждеть своих товарышаў. Потым видеть, оказывается 4 голубки, и садятся при гэтай лазні и скидываются девицами. И затопляют лазню, и протопивши лазню, начинают париться. Як забачыў ён их красоту, и паўмеў, каб их запярэць у лазні. Падышоў под двери и подпер двери плячом.
каб іх задзяржаць, пакуль таварышы прыйдуць. Ну, яны папарыліся, і дзедзь старшая між гэтых сясцёр паспрабавала адчыніць і гаворыць: «Вот, гаворыць, мае сястрыцы, нейкі ўзгорак натоп, нельзя дзверы адчыніць». Так шчаўком шчаўкнула, дзверы адляцелі, а багатыр гэты адскочыў, і яна яму паклон б'ець. «Здрастуй», гаворыць, «Гарын багатыр, як, пачаму? Па няволі, алі па ахвоце ты тут ходзіш?» Ён адвячаюць ей: «Не так па няволі, як па сваёй ахвоце». Яна яго шчаўком раз да і ўбіла, і пад вугал падклала. Потым самі скінуліся галубкамі і паляцелі. Ну, прыходзяць яны з ахвоты. Тыя ж пайшлі ў ізбу, а Васька Папялышка ў лазню. Паднімаюць вугал і вынимаюць Гарына багатыра. І дунуў у адно вуха яму, і ў другое, і аджывіў яго. Потым пасядзелі яны, і што прыстараліся ўжо на абед, то велеў Дубіне багатыру печку пратапіць і згатаваць на абед. Потым таго пайшлі тоже ўтраіх на ахвоту. Гэты Дубін багатыр астаўся печку тапіць тоже. Сухога дубу паламаў, у печку наклаў, пратапіў, што было згатаваў. Паўпраўкі дзелам сеў сабе ў крэсліца, в акошка адчыніў і смотрыць. Ажидает, значит, сваіх таварышаў. Потым видзіць ён гэта самае дзела. Стаццю прылетаюць 4 галубкі, скінулі з дзявіцамі, натапілі гэтую лазню, пратопшы, давай парыцца. Тоже гэты усматрэўся ў дзявіц і падумаў сабе, што пайду я сабе іх закутаю, пакуль таварышы прыйдуць. Ну, узяў, падпёр тоже плячом дзверы стаіць, і ішла другая сястра, і таўханула плячом у дзверы і гаворыць: «Ах, мае сястрыцы, нейкая гнілая калода падкацілася пад дзверы, нельзя дзвярэй адчыніць». Яна ж тоже шчаўкнула шчаўчком, дзверы адляцелі, багатыр адмахнуўся, а яна яму чалом б'ець. «Стой», говорит Дубина богатырь, «почему ты ходишь? По неволе, али по охвоте?» «Нет, не по неволе, по своей охвоте». Яна шчаўком ударила и убила, и под другі вугол поклала. Сами скинулись голубками и полетели на место свое. Ідучы богатыры з ахоты все 3. 2 ж пошли у избу, а Васька Папялышка пайшоў у лазню. Поднимает вугол и вынимает Дубина богатыра. И дунул ему в одно вухо и в другое и отживил его. Уводить у избу, покушали яны, что им Бог показал, и останавливают уже камина богатыра. Сами тоже пошли на охоту на пушчу. И опять за ими гэта ж сама. Камін багатыр пратапіў избушку, абед згатаваў, і тож в акошка адчыніў і ждаць таварышаў. І тож прылятаюць 4 галубкі, затапілі баню і, вытапіўшы, сталі парыцца. Ён усматрыўся ў іх і паўміў сабе: «Пайду я закутаю іх сабе на забаўку». Пайшоў і падпёр дзверы плячом. Потым ішла ўжо 3. Таўханулася ў дзверы. «Ах, — гаворыць сястрыцы, — нейкі камень падкаціўся пад дзверы, не можна дзвярэй адчыніць». Шчаўком як шчаўкнула, ён і адляцеў, а яна яму чалом б'ець. «Здрастуй, — гаворыць камін багатыр, — як, пачаму ты ходзіш? Ці не па няволі, ці па сваёй ахвоце?» «Не, каяць, больш па ахвоце, чым па няволі». Яна шчаўком шчаўкнула, убіла яго, в угол подняла и его подклала, а сами скинулись голубками и полетели на свое место. Вот скоро, кажется, а долго деется. Гэтые идут с охоты. 2 идут у избу, а Васька Папялышка пайшоў у лазню. Подняв в угол, вынял камін багатыра, дунул ему в одно ухо и в другое, отживил его и паўёў у избу. Потым попішчаваліся, что им Бог послал. «Вот, — говорить ребята, — отправляйтеся вы на охоту, а в очередь мне печку гэту топить». Тыя пайшлі, а ён топіў, не топіў, узяў па дзіковінку, значыць, гэтую смотреть. Тоже яны прыляцелі, паскідаліся дзявіцамі і затопілі гэтую лазню. Ну, Васька Папялышка не согласен к ім ісці, а тоже яны ожидали яго. Ён прыгатаваў балдаву і драцяную плеть і палажыў ля сябе, і ожидает іх к сабе ў госці. Ну, то самая малая, яе сестра, узывает своих сестер: «Пойдем-ка к Ваську Папялышку повоюваться».
Ён з большим удовольством запрашаюць іх. Уваходзяць яны ў ізбу, нічога не смотря, ён згроб іх усіх чатырох у левую руку і ўзяў сваю драцяную плеть і начаў іх по-свойму катаць і гаворыць: «Прысягайце, будзеце нашы жонкі, алі нет, то перастану катаць». Потым яны адпрашваюцца: «Васька Папялышка, мы ба са ўсёй радасцю, ну наш айцец не такой, ён нас усіх заваюець і нас назад адбярэць, і зноў нам жыцця не будзець. Хаця ж ты і дужа сілён, і таварышы твае, но ўсё ж ты адраждзённы і смяротны, а наш айцец ад паганага цмока і несмяротны, і ты яго не зваюеш». Ён на гэта не смотря, падальшы іх падёргуваць узяў і датуль біў, пакаміст яны далі клятву аб сабе, па кому зямлі з'елі, што мы согласны жыць і з вами. Вот. Потым таварышы яго прыходзяць, і ўзялі яны на радасцю пірпіраваць, і піць, і гуляць. Потым выйшла из-за стола старшая сестра простудиться. И завидела сильное воинство, промогучую силу, что идеть к этой избе. Скочила яна в избу и говорит: «Мои сестрыцы и браханьки, вот пока мест мы жили, вас айцец заб'еть и нас забереть». Ну, тая сила и шла, аж мать земля стагнала. Потом Васька Папялышка отвещал: «Что, ребята, пейте и гуляйте, и дела сотворайте, что я буду повелять». Ну, дякуй зялі, падышла гэта сила и стала хату разбивать. То гэта хата вось толькі трасецца, а нічога яе не бярэць. Час і другі Васька Папялышка маўчаў, а потым высылаюць Гарына багатыра: «Выходи на гэтую силу ламіць». Гарын багатыр як выйшаў, узяў на вілы гару, ды так усю силу і закрыў. І гуляюць яны опять, нічога не смотря. Потым выйшла другая сестра на крыльцо простудиться и глянула туды, что побольшая сила яшчэ ідзець, які шла вот. И вот ускакует яна ў избу и говорит: «Вот, говорит, сестрыцы и браханьки, не то была сила, вот идет сила, не видать ни земли, ни воды, ни леса, промогучая сила, от теперь жизнь наша неспадежна». Отвещает им Василь Папялышка: «Что я вам сказываю, ребята? Пейте и гуляйте, и мое дело сотворайте, что я буду вам велеть». Падышла гэтая сила, дык сталі яны гэтую хатку ваяваць, а хатка толькі калышацца, а нічога ёй не ўрадзіць. Потым Василь Папялышка высылаюць камін багатыра. Кажа: «Выходи и гэтую силу паламі». Камін багатыр як выскочыў, узяў камні і паўбіваў гэтую силу усю і паразмахваў. Потым опять яны пілі, гулялі, і пайшла трэця на крыльцо простудиться, и ускакует скорым поспехом, что яна увидела. «Вот, — говорит, — мои сестрыцы и браханьки, то была сила не сила, а теперь собрал наш айцец силу до белые головы, до бабского полку, и сам услед с пушкою едет». Василь Папялышка отвещает тоже: «Не робейте, ребята, пейте и гуляйте, и дела сотворайте, что я повелю». Так гэтая сила и узяла гэтую хатку своими парадками воюваць. Той Василь Папялышка высылает Дубина багатыра: «А выйди-ка, Дубин багатыр, гэтую силу паламіць». Дубин багатыр выйшаў и узяў два дубы за макушки, и узяў кругом сябе вадзіць, и убил гэтую силу всю. Потым опять яны пілі и гуляли, и она ничего не смотря. Выйшла меньшая сестра на крыльцо простудиться и глянула туды, аж едет сам паганы цмок с пушкою. Убягает она скорым поспехом у избу, значит, и кричить: «Мои сестрыцы и браханьки, идеть сам айцец сюды». Той Василь Папялышка идеть воевать сам с паганым цмоком. Стал на стол и взял свой из-за шеи платок и пивный стакан, и уторнул у столь нож, и повесил платок, и приказывать: «Вот, братцы мои, пейте, гуляйте, и гэтага стакана саберягайце. Як гэты стакан крыві найдзець і цераз пойдзець, то на памогу ко мне выбягайце». Так яны пілі і гулялі, да і усе паваснулі. І як яны былі багатыры, дык яны па 12 сутак спалі, а 12 сутак просыпались.
Васіль Папялышка ваюваўся з паганым цмокам, рассякаў яго на мелкія часці, но ён крошка з крошцы зляпіўся і опять жа паўзець к яму. Та і да таго у гэтай збушцы па калена крові найшло, а яму помачы, значыць, Ваські нет. Да таго дайшло, што Васька Папялышка умарыўся, і пасільнічаў яго паганы цмок і ўбіў. Увайшоў у ізбу, паатрубіў усім багатырам галовы сонным і замкнуў сваіх дачок. У запор узяў на ланцугі і паўёў. Так удруг, скоро гэта кажется, да не скоро деецца. Удруг, откуда ўзялась кабыла. Залатая шарсціна і сярэбраная. І пала гэтая кабыла перад Васькай Папялышкай і стала ірзаць, капытамі біць, а ноздрамі попел сабіраць, который з яго сыпаўся. Ну і аджывіла яна яго, Ваську гэтага. Ён уходзіць у ізбушку і бярэць сваіх таварышаў галовы і прытыркаець к тулаву. І па 3 раза дунуў і аджывіў іх. І распрашчэння просяць у іх: братцы, пілі гулялі, майго дзела вы не споўнілі. Хаціце сабе ідзіце ў кучы, а хаціце ўрозь. А я ўжо пайду адзін, пагана ад цмока дабіваць. А яны яму отвяшчаюць: брат Васька Папялышка, калі ты яго тут не памог, а ў яго царстве ты яму ўжо нічога не сделаеш. Ну, ён на гэта, не самляваўшыся, сеў на кабыліцу і паехаў. Пытаўся, прапытуваў, як горада і царства яго знайсці, і пайшоў. Падышоў к яго палатам і ўвайшоў у сад, сеў пад вінаградам і размысліў сабе мыслі. Якім образом хоць далека, але ёсць на яго смерць. Што яго можа са свету збавіць гэта ад цмока? І выйшла на крыльцо тая царэўна, што абяцала з ім замужам быць, і пачала абіжацца на свайго айца. Які-то, гаворыць, наш бацька нелюбімы, нерадзімы, што ён нас разарыў. Мы б не хацелі яго царства, не государства, а хацелі з багатырамі б жыць і ніякага гора не мець. Заслышаў Васька Папялышка гэты глас і давай яго клічаць к сабе. От, гаворыць, любімая моя, я вас буду аднаго дела прасіць, каб ты раздзела гэтую адзежу і надзела начышчаную і падступіла б к свайму айцу з гаручымі слязамі і спрасіла ў яго, дзе яго смерць падзелася. Ну, 3 разы, гаворыць, ён будзе шуціць, а за 4-м праўду скажаць. Так яна тут і сделала ўсё. Скінула гэту адзежу, надзела другую і падышла к свайму айцу і ўкленчыла перад ім, заплакала гаручымі слязьмі. Батюшка мой милый, батюшка мой любезный, скажи ты мне, пожалуйста, як я вот старшая твоя дочь, дзе твоя смерть? Адкуль, гаворыць, нам яе дажидаць? Отвяшчаюць ён ёй: дочь моя милая, ёсць у табуне корова абгаджаная, у той коровы ў хвасце смерць моя. Яна павялела яе абмыць і абчасаць і падвяла к яму, а ён засмяяўся. Эх, гаворыць, дочар моя любімая, у бабы волас довях, вум каротак. Якія, гаворыць, буду пісацца несмяротнік, калі гэтая корова сейчас падзець, дык і мне канец, а? Потым яна ўспяшала скорым спехам і адвесціла Васілю Папялышку тыя словы. А прыказвае ён ёй зноў, што пачышча адзежу адзеньце і яшчэ паласкавейшы паступіце і спытайце яго пра смерць. Тож яна зноў надзела дарагую адзежу і падходзіла ізноў к свайму айцу і гаварыла: айцец мой радзімы, айцец мой любімы, полна вам шуціць. Скажыце мне, як я вот ваша старшая дочь, адкуль мне вашай смерці ждаць? Не верыцца мне, каб яе не было. Дзе-небудзь, ды яна ўсё ж ёсць. Тоже ён пачаў опять же шуціць. Вот, гаворыць, дочь моя милая, дочь моя любезная, ёсць у стадзе крыварогая коза, дык у яе ў рогі забіта моя смерць. Яна велела отыскаць крыварогай козы у табуне, вымыла, вычысціла яе і подводзіла к яму, а ён тоже усміхнуўся толькі. Я табе сказаў, што ў бабы волас довях, вум каротак, якія буду несмяротнік, ты ж бачыш, што гэта коза ледзьве ходзіць. Яна падзець, дык што, і мне канец? Нічога яна не твешчала. Паспяшыла яна к Васілю Папялышку ў вінаград. І ўчыў ён яе дастаць адзежу яшчэ лучшую і падступіць к яму і прасіць гаручымі слязамі са трудамі. То яна дастала адзежу яшчэ лучшую і ўвабралась і ўкленчыла, падступіўшы к айцу, заплакала, сашчапіўшы рукі.
«Батюшка мой милый, батюшка мой родимый, скажи ты мне, як я старшая дочь твоя, где твоя смерть? Адкуль мне її дожидать?» Ён тады абсмяяў яе. «Ёсць, кажа, свіння абарваная ў стадзе, у яе пад хвастом моя смерць». Тож яна чацвёрты раз пайшла к Васілю Папялышку. І ён каец ёй: «Дастань ты одежу, вось як на небе звезды, и убярися, и подступи поближе, и поклонися пониже, то ён, спадзяюся, скажет правду зараз». Яна справила одежу такую ось по указу яго, Васіля, значит, Папялышкі гэтага, и пайшла к свайму айцу. Подышла поближе уже, поклонилася ему понижей и стала слезно плакать. «Батюшка мой любезный, расскажи мне, а где ваша смерть?» То ён думаў і ўздыхнуў. «Вот, — говорить, — дочь моя любезная, хотится тебе моей смерти доведаться. Есть у таких-то и таких-то городах крутая гора. У той горы ступа, а у ступе заяц. У зайцу вудка, у вудцы яйцо, у яйцы смерть моя». Так яна успяшылася к Васілю Папялышку і ўзвясціла. Васіль Папялышка, нічога не ожидаўшы, сделаў сабе кавырку і начаў гару капаць, а паганы цмок адразу ж пачаў хварэць. Потым ён дакапаўся ступы. Дальше капаць заяц выпархнуў і пабяжаў, а ён дальше капаць і вылетела вудка. А потым ён дальше капаць і находзіць там яйцо на самым дне у шпунце, у ступе. Васька Папялышка узяў гэта яйцо, перавернуў ступу і ўзяў гэта яйцо, паклаў на дно на ступу і ударыў кавыркай. Гэтае яйцо насколькі часцей разляцелась. І настолькі часцей гэтага цара, значыцца, пагана цмока, разарвала. Вот. А Васька Папялышка прыйшоў тое царства і жаніўся на той царэўне і астаўся там жыць. Иван Подвей. Была себе компания в котором-то царстве, неизвестно в котором, у цара. Ну, была, значится, компания, царь обед справил, но вот один обирается и толкует. «Прошу вашей милости, не прогневайтесь», говорит. «Я вашу хлеб-соль кушаю, вы не подумайте, каб я вам жадал чего такого», говорит так. «А только вот есть у вас одна дочь, и будет яна ў цяжары. Будет яна мець у вас сына незаконно». Царь так ты и старопел. «Почему же ты так узнал, что моя дочь так будет? Одна она у меня дочь, и так будет она не у законе?» «А вот так, — говорит, — я узнал по ваших, значится, делах. Прошу вашей милости, чтобы не прогневались на меня». Тады той цар обдумаўся, значыць. «Ах, — говорить, — ну, не сказаў нічога, рассярчаў, не абвясціў тым нічога, быццам аскарбілі яго, маю хлеб соль ели і аскарбілі мяне. Адкуль жа гэта можа быць? Слух не пасмеяць, а госці-то ж самападступкі дае не маюць». Тады абдумаўся, сам сабе думае: чымся я буду аскарбляцца, лучше я слуп змурую, без окон и без дверей. И так, чтобы никто подступки не сделал. Ну, не подыдзець под яе. Адмураваў сабе слуп и сейчас запер яе з нянькой, с прислугой, значится. Ну, обдумалася яна, Господи, говорить, Господи, за якую, говорить, мяне пакуту засадили сюды. Чым гэта я вот заслужила такое? Господи, говорить, Господи, хоть бы мне увидеть свет яшчэ, як столькі я сяджу вот за нейкія пакуты. Обдумалася, ах, здаецца, хоть бы что-нибудь знайсці да мне вот стену расшаваліць, вот свету увидеть яшчэ. Ну, тады ўзяла яна, найшла каля сябе іглу і давай раскалупваць каля сябе, значыцца, дзюрку ў сцяне. От калупала, калупала і пракалупала дзюрачку маленькую і ўзрадавалася. О, кажа, Господи, хоть же я немножко, а увидала свету сабе. От того свету, значит, ветер там повеял, и насталося, что не в таким уже деле. Через кольки время нянька ее узнает, что як-то яна становится дуже грубо. Уздивляется эта прислуга, значится. Ах, говорит, Машка,
Што гэта, гаворыць, вы сталі так грубы? Ах, гаворыць, бабачка моя, сама не магу у вас знаць, з чаго гэта мне стала ўсё? От данесла цару. Нешта, гаворыць, наша Машка, я сама не знаю, так груба стала яна. Тады ён сам сабе думае, ці не ў вобмашцы я гэта яе праставіў? Можа, гэта не бабушка, што сам сабе не можаце разабрацца ў момант, як гэта так, што як гэта можаць быць усё. Трэба яе ўзяць да пасвідзецельстваваць. Зазваў там, значыцца, каторага знаючага, пасвідзецеляў, тады от сам сабе і кажа, можа гэта ці не ў кампаніі якой, тады як абедаў. Можа, ён дагледзеў гэту штуку, што ён так от мяне аскарбіў. Сам сабе абдумаўся, значыцца, ён, да і спрашваць. А сколькі там можа хадзіць жэнскі пол у гэтым дзеле? Зрана чалавека нечага абдумліваць, то гэта можа адтуль вось, што я беседу справіў. Абдумаўшись, сам сабе думаць. Не магу я разабраць, трэба людзей распрасіць. Ну, яму расказалі, от столькі і столькі будзець хадзіць. Як сашчыталі яму людзі, дак ёй месяца паўтара стала гэта пасля беседы, значыць. Ну, ён абдумаўся, ну, так таму ўжо і быць, відаць, думае. Цераз колькі гэта ўрэмя нарадзіўся ў яго унук, значыць, ужо называць трэба унук. Тады ён сам сабе думае, як нарадзіўся, узяць яго да саскарбіць. У некаторых стаў пытацца у умных людзей, што як ба мне што зрабіць з гэтым вось усім. Тады гэтыя суседзі умныя людзі, значыць, яму гавораць, гэта не надо. Ужо што зделалася, пушчай то і будзець, потому за гэта ўжо вы будзеце вінаваты. Тады ўзялі яго, перахрысцілі гэта хлопчыка. А як імя даць па отчеству, так і самі не зналі. Ну, дадзім імя яму Іванюшка. А яна, значыць, расказала, як гэта ўсё дзелась, што ён з Падвею стаў. І наклалі званне яму Падвей Іванюшка. Ну, не расцець ён так, як па гадах, але ўсё роўна, як па часах. Аддалі яго ў навуку. Дзед абдумаўся. Так што цікава яму паказвацца ўсё, так што хто пасколькі вучыцца, а ён так у час тое можа паняць усё. От цікаўны вельмі ён быў. Выйдзець ось на прагулку гуляць, дак такія штукі выказваць, што катораму пальцам вось прыкранецца, дак усё роўна як убіваеце яго. Возьмець такія штукі вот сделаць, от знімець у каго з галавы куражку, угол паднімець, да яе пад угол падложыць. А яны тыя вучнікі, значыцца, абдумались вот. І як ён можа такія штукі прастаўляць, адзін вот. От мы возьмем да яго ўсёй кампаніі накажам. А бацькам баяліся жаліцца. А тады абдумаліся. Не будзем нічога яму делать. Узналі, што ў яго сіла такая от ёсць. Ну, а ён сказваць ім, што ж вы гаворыць, хадзіце гуляць. Ну, цябе к ліху, кажа, з тваёй гульнёй. Што гэта за гульня, што калі ты прыкранешся, дык чуць жыў ад цябе, ці куражку знімеш да вугал падложыш. Так што ён расшуціўся, нутка і за імі ўздагон, а яны, ты нам гэта не таварыш, гавораць. Да ўскрыкнулі, як ўскрыкнулі, да кайцы гэтыя некаторыя пазамячалі. Што ж гэта вы гаворыць, дык вы б яму якую штуку сделалі? Так а як сделаеш, калі ён гаворыць, у яго такія дурныя жарты, каму вось прыкранецца, дык усё роўна як убіваюць, куражку зніме да пад вугал. А чаму ж вы пярот, гавораць, гэтага нам не аб'яснілі. Мы, гавораць, баяліся ўсякую веш у вушы ўносіць. Ну, айцы тады даносяць государу, яго дзедушку, значыць. Гэты дзедушка веры ім не даў. Гэта не можа быць, кажа. Так паглядзіць на яго, дужа яму ўцешна на яго, што ён і навукам дайшоў, і так маладзец хлопчык. Ну, а яны гавораць, не надо, чтоб ён тудака быў, хай сабе асобна гуляе. Думаў цар, і ўзяў сабе вот такую, значыць, на думку, што не буду я яго нікуды, хай сабе каля мяне будзець. Хоць ён і які ў навуках там, але ўсё ж ён не ў законе. І не паслаў яго ў школу. Больш не ходзіць ён у школу. Ну, цераз толькі ўрэмя выдаўся ён ужо зусім узрослы чалавек. Тады ён гаворыць, дзедушка гаворыць, што ж вы мяне нікуды не аддаеце ў навуку? Гэта ж гаворыць, ці мне статак ганяць з гэтай школы, ці што? Ах, мой унучак, а ці паняўся ж ты, гаворыць, гэтай навукі? Ці здаў ты экзамен з гэтай школы? А я, гаворыць, больш знаю, чым там яны вучаць. Вот паглядзіце. І сейчас і здаець яму экзамен. Дзедушка перш узрадаваўся. Аддам, думаець, але пасля абдумаўся. Не, гаворыць, хай будзе у мяне за прыслугу. Ну, тады сам сабе думаець.
Што ж гэта на яго жаліліся ўсе, а ён ніякіх заметак такіх не делает. Ну ж, няхай сабе, не буду яго я прымушаць. Ну, значыцца, ляжалі ў яго там капоры. А Іванька гэты яшчэ не відаў гэтых штук. От прыйшоў к гэтым капорам і дзівіцца. Што гэта за штука, што я яшчэ не видел? Але думаць, мусіць, яна не дужа цяжка, гэтая штука. А яна будзе пудоў 200. Баіцца ён свайго дзедушкі, каб не замеціў, значыцца. Але дужа хочацца пагуляць з ёю, з гэтай штукай. Тады ён узяў, разгледзеў, ды сам сабе думаецца. Ведь ён не ўвідзіць. Ён не іначай яшчэ дыхаець. А як устане, дык сапагі надзенець. А я ўчу, як ён будзе хадзіць. А дзедушка, надзеўшы калёшы, ходзіць па хаце ды глядзіць на яго, што з гэтага будзе, значыцца. А ён стаіць ля яе, ды ўсё яе пакатаець патрошкі. Тады ўзяў гэту штуку, паставіў дубам і каяць. О, казалі, што цяжка, а яна 3 хунты будзе ці не? Гэта дзедушка гаворыць. Іванька, што ты гэта делаеш? Гэта яна дужа цяжка. А ён як спужаўся і кінуў. Дык яна ў чвэрть у зямлю ўвайшла, а сам адскочыў ад гэтага месца. Тады абдумаўся гэты дзедушка. Як бы яго сарваць як-небудзь. Сіліць, каб у яго такой вось сілы не было. Тады ён думаў і не мог дадумацца, як бы яму што-небудзь сделаць. І засмуціўся. А Іванька яму гаворыць. Дзедушка, калі вы, гаворыць, сярдзіты на мяне, пусціце мяне ў белы свет. Чымся вы будзеце вось сэрца мець на мяне? А вот, гаворыць унук, загадаю я табе загадку. Калі ты можаш па маёй загадцы ўсё споўніць, ну, тады я магу цябе на свет любопытны пусціць. Ну, што ж вы такое мне абвесціце? Ну, а вот такое дело я табе абвешчу. Як у цябе такая сіла, так вот, чтоб ты мне на 3 гады дроў расстараўся і вады. Тады я цябе пушчу. Но Іванька гаворыць. Калі я гэта дело сделаю, каб і вы мне тое сделали, што я у вас попрошу, вы мне сделаете такую, гаворыць, ляску железа, пудоў на 300. От дзед гаворыць. Ну, сделаю я табе такую ляску. Тады ён узяў. Ну, калі сделаете, гаворыць, так поделайте мне такие чаны воду носить. Я ж гэтымі судамі вось не буду носить, гаворыць. Тады ён узяў, пайшлі на ўпровар, пабралі тыя чаны і пачапілі яму. Так што прыйшодчы ён к вадзе, думаць сам сабе. Гэта ж я сваімі гэтымі вёдрамі тут вады не зачаплю. Гэта ж мелкая тут вода. Дай прыйшоў ён к мору і гаворыць. От дзе вода, так вода. І зачерпнуць можна. І толькі ж, гаворыць, і не мелка тут. Зачерпнуў у моры вады і несець. А дзед смотрыць, што ён так лёгка несець. Прыносіць ваду. А што, дзедушка, ці пастроілі такую дзежку, куды вады ліць, калі захацелі, каб я вам вот на 3 гады вады прынёс? Ну, дзедушка абабраў там дзежку нейкую. Хай кать наліваець, а мы будзем адбіраць патроху. Всё ж такі скора не пушчу я. Уздор, значыцца, пайшоў з ім. Тады гэта Іванька і гаворыць. От, дзедушка, вы загрозілі мне, цяпер жа бярыце ваду. Я наношу вады на 3 гады, але куды вы яе ліць будзеце? Я 3 судны прынясу вам на 3 гады. Ну, лі, гаворыць, у гэтую дзежку. Ён думаў, ён не паднімець гэтага чана выліць. А ён узяў, выліў одно вядро, чуць не поўна яго дзежка, ад аднаго вядра, што ён ось намеціў на 3 гады. А другое выліў, так і чэраз пабегла. Ах, гаворыць дзедухна, досыць вады, гаворыць, не трэба больш. Не, гаворыць, я яшчэ толькі раз прынёс, а вы ўжо спадзяёцесь, што досыць на 3 гады. А я яшчэ 2 разы прынясу. Хоць палац ваш залью, а прынясу яшчэ 2 судоў. Прыйшоў да і прынёс, і заліваюць палацы. Ну, разгуляўся дужа. Дзедушка ты чуць рук яму не цалуець. Тады ўзяў прыносіць вёдры гэтыя. Куды ж вам, кажа, гаворыць, паставіць? Абдумаўся, значыцца, эх жа ж ён і мне выгоду сделаў, якую я прасіў. Ну, паставіў ля дзежкі, атвяшчаюць. Трэба было вам 3 прынесці, але няхай ужо, ладно, як вы просіце. Тады гаворыць. От ці маё дело споўніцца, што я вас прасіў? Калі маё дело не споўніцца, так я ўсю ваду прынесу да вас. Усё роўна, як от на чаўне вас у мора занесу. Споўніцца, гаворыць Ванюша, не бойся. А што ж вам, дзедушка, што вы сказалі, што дроў вам трэба, а ў мяне ж сякеры нету ці такой, гаворыць, каб вам дроў наваляць. Даеце яму такую-то сякеру. Ён глядзеў, ну, гаворыць, ці гэта ж сякера? Больш я, гаворыць, рукой возьму, чым гэтай сякеры. Да як пусціў ён гэтую сякеру, так яна ўсё роўна як муха паляцела. А можа, гаворыць, мы маіх дроў не хочаце? Гэта ж я гэтай сякерай не магу насечь. Не, гаворыць, мне дровы надо. Дарма, гаворыць, што ты вот маю сякеру закінуў. Рубай чым хочаш. Мне дровы каб былі. Ох, гаворыць дзедушка, не захочаце вы маіх дроў.
Узяў, пайшоў у пушчу драмушчу, грамадная пушча. Ну, гаворыць, тут па маёй сілёнцы і дроў няма. Гэтакіх дроў я за 3 гады не наношу. Сколькі-то время ён хадзіў, падходзіць к дубу. Ён яму выдарыўся не дужа вялік, ну, але больш за другія дрэвы. 4 ахвата ад дуба гэты быў. Ён яго з корнем вывернуў, узяў на плечы і нясяць к деду дровы гэтыя, да і пытаецца: «Дедушка, па вузкія, вы, гаворыць, вароты выстраілі. Мае дровы не праходзяць праз вашыя вароты». А дедушка думаюць: няўжо ж такі ён слупы паразварочваець? Слупы ж у мяне крыпкія, каменныя. Ах, каць, якіх ты сабе набраў дроў, такіх і нясі. Ах, гаворыць дедушка, я ж вам па ласцы, а вы ўсё на здор. Ну, глядзіце. Узяў дуб на плечы, як пайшоў, так галём слупы па адзін бок і па другі бок і заваліўся. Тады дзед гаворыць: «Ну, я такіх дроў не жалаю». А ён отвяшчаць: «Не, гаворыць, толькі ж яшчэ адзін ахапачак. А яшчэ ж 2 надо прынесці па вашаму указу. А я ж сякіры не маю дроў папарадчыць, дык трэба яшчэ 2 ахапкі прынесці». Як палажыў свайго дуба, дык там можна было і 100 сажняў дроў пакласці, а ён адным дубам заняў. Як прынёс ён яшчэ 2 дуба гэтакіх, так заняў увесь двор, што не прайсці, не праехаць. Отвяшчае дзед: «Які ж ты, гаворыць, буян». Отвяшчае ён: «От, дедушка, калі б я свае штукі паказаў, тады б я быў буян, а цяпер я не буян, а толькі ось гуляюся». Абдумаўся Іван, што ляскі не мае. Тады ён гаворыць: «Дедушка, ці пастроілі ж вы мне ляску? А на што табе ляска? Можаш ты і так прайсці свет. Ну, а за што я вам служыў, што вы мне ляскі гэтак не пастроілі?» Дед гэты абдумаўся, трэба яму ляску сделаць. Ну, толькі на ліха яму тая ляска ў 300 пудоў, сделала яму лясачку ў 100 пудоў. Узяў 100 пудоў залеза, заказаў кавалям, сталі кавалі яму ляску каваць. «От, гаворыць, табе, Іван, ляска работаецца. Ці ўцешыцеся вы па гэтаму делу? А калі вы па маёй просьбе ляску сделаеце, дак падзякую, а калі не, дак пад такую штуку падсажу вас, клинок падаб'ю, і будете вы сядзець там павек жысці свае, а я пайду так у свет. Гэта для мяне не ляска, а так, як вот роска. Іванька, вы ж толькі падзяржыце яе. Я ж такую делаю, як ты казаў». «Не, дедушка, вы мяне не обманете. У мяне прыметкі ёсць», гаворыць так. «Я важыць яе не буду». Ну, сделали кавалі ляску, прызываюць яго к этой лясцы, значыць. Ну, а самі павернуць я не могуць эту ляску. Прыйшоў ён гэтай лясцы, узяў яе, ды як пусціў у гору, дык яна зазвенела, як пчала. І пайшоў ён у хату, вады напіўся, выйшаў на двор, а яна яшчэ толькі з гары вяртаецца. Ён палец наставіў, яна на палец ударылася, не разбілась. «От, дедушка, гаворыць, якая ваша ляска. Прыбаўце, гаворыць, вы столькі, от, як я гаварыў вам». Ну, кавалі тыя ўжо і не рады, што пачалі гэтую работу. То нельзя было повернуть, а тут яшчэ і прибаўляць надо. Ну, дедушка каецца: «Прыбаўце яму яшчэ 100 пудоў, мусіць жа з яго і хваціць гэтага». Прызываеце яго туды. «Акуратна, гаворыць, для цябе составілі, колькі ты казаў. А вот посмотрим», гаворыць, значыць. Пусціў яе ў гару, сеў, пасядзеў, наставіў цэўку ад руку. Яна тоже вот сама увагнулася ў дугу. «Ляска-то ляска, гаворыць, але яшчэ не зусім. Яшчэ многа трэба. Сколькі-то я прасіў, столькі-то і няма». Прыставілі яму яшчэ і 3 сотню. Ён узяў, на руцэ паважыў, кінуў у гару, калена наставіў, яна чуть-чуть выгнулася. «Папраўце, гаворыць, мне яе трошкі». «Не, да мы не можам яе павярнуць». Ну, ён і павярнуў, яны паправілі. Прыйшоў ён к деду гэтаму свайму, падзякаваў за гэтую ляску. «Паблагаславіце мяне ў дарогу, на свет ісці», кажа. «Як жа мне, гаворыць, цябе паблагаславіць, хай бы ты ў мяне быў ось». «Ах, дедушка, гаворыць, не адзін то, гаворыць, багатыр жыў там, дзе сілу сваю паказаў, але роўны роўнага збіраецца. Не то, гаворыць, багатыр, што многа хлеба і грошай маюць, а то, гаворыць, багатыр, што ён здароў. От то, гаворыць, і багач». Цяпер ён узяў дзед той, абдумаўся. «Дак не будзеце?» «Не», кажа. «Ну, хай Гасподь вам пабаславіць». Ну, рад ён, што яго на свет пусцілі. Пайшоў тады к матцы. «Дзякуй вам, кажа, маменька, што вы мяне сазрадзілі». Маменька за яго ўзялась. «Хто ж мяне будзе прапітываць? У закон я не зайшла, цябе вось радзіўшы. Ах, гаворыць матушка, тут моя нежысце з вами». Ну, матушка яго паблагаславіла, ён і пайшоў. Як пайшоў,
Выйшаў, слава табе, Господі, што мяне на свет пусцілі. Які, каць, хорошы свет, як макаў цвет. От ідзець ён дарогаю і думаеце. Іду-то я іду, да дзе ж ба мне найсці таварышаў? Што ж я адзін хожу? Уваходзіць ён у нейкае царства. Ажно там багатыр сабіраць каменне. Ну, такі от камень, як будыня, коціць ён перад сабою вот у лог. Узрадаўся гэта Іванька. Прыходзіць ён к яму. Здравствуй, гаворыць, Гаўрылушка. Здравствуй, гаворыць Іванька. Пачом ты, гаворыць, увазнаў, што я Іван? А пачом ты, гаворыць, увазнаў, што я Гаўрыла? Ну, багатыр багатыра далека знаць, па духу. Ну, тады ўзялі. А, гаворыць, вам добра. Вас на свет пусцілі. А мяне, гаворыць, от трэба гэтыя камушкі насіць. А не пускаюць у свет. Ну, калі цябе, гаворыць, не пускаюць, ідзі са мною, таварышы. Крапчэй нас нікога ў свеце няма. Што они нам сделаюць? А нічога. Калі возьмуцца за нас, дак мы, гаворыць, адной ляскай на 5 вёрст змахнём усё. Дак от наша будзе тады воінства. Тады ўзялі яны і пайшлі. Ну, пойдзем, гаворыць так сабе. Я толькі, гаворыць, вас слухаю. А то, гаворыць, мяне так не пускалі. А, гаворыць, пойдзем, з імі дак век не распрашчайся, як з блохамі тымі. Узялі і пашлі. Нямножка то не прайшлі, уваходзяць у другое царства. Ажно гэта то ж самае. Стаіць багатыр. Як уляжаць плячом угару, так і турыць яе. Дзе лашчына, вот зямлю раўнуець. Ідзець Іван і гаворыць. Адначы табе хорошая праца. Узяўся з ім за руку, паздароўкаўся, стаў рассаветвацца, значыць. Сколькі ты, вот, кажа, на свеце гор спіхнуў? А ён яму гаворыць. Ох, ужо 30 гадоў я на свеце пражыў, дак не адна гара да лаўках ужо стала. Рад бы адказацца, да няволя моя. Пачаму? Пачаму так гэта? То служба моя такая. От ён гаворыць. Гаворыць, а не можна ж е бросіць гэту службу твою, а? Баюся, кажа, бросіць яе. Пакрэпчы нас, гаворыць, нікога няма. Каго мы будзем баяцца? Пойдзем мы ось разам у свет. Свет цяпер вольны, цяперашняму рэмем сама ісці. Да, у свеце, гаворыць, мы слыхалі нет багатыра, получше, як вот вы, Иван. Мы б, каяць, всякие штуки поделали, чым яны нас такие пакуты понакладывали. А, плюваць, гаворыць Иван. Свет як макаў цвет. Пойдем погуляем, а мы на гэтую службу забыть думать. Узялі яны, дай пайшлі ў свет. От, гаворыць, толькі 3 нас багатыры нашліся. Каб нам і 4-ы такі багатыр найшоўся. Тады гэты гаравы, значыць, гаворыць. Я, гаворыць, хацеў бы што заслужыць. А з нас заслугі хваціць, гаворыць Іван. Ідź, гаворыць, не адну ж ты гару спіхнуў тут. Вот і заслуга, гаворыць. Тады прайшлі яны, ажно такі зноў багатыр находзіцца. Узяў лес то грамадны, а ён за макушку, та і зношаў кучу той лес. Здравствуй, гаворыць, лесавы. Што ты, гаворыць, лесу кучу знашуеш? Сделаўся ты быццам цыган той. Ад дыму гэта, гаворыць, закурыўся ад агня, загарэў. Досыць табе гэта макушкі зносіць. Умыйся ты, гаворыць, ды хадзі з намі. А то мы, гаворыць, у траіх усе белыя, а адзін ты будзеш, быццам цыган між нас. Адвячаецца ён яму, што не магу, гаворыць, бросіць гэтай службы я. А пачаму так? А служба, гаворыць, лёгшы спаць, сон не бярэць, калі службы свае не споўніш. Адвячаецца му Іван, значыць, ты. Ніколі мы свае службы не споўнім, але возьмем, гаворыць, сваю волю і пойдзем у свет. Гэты лесавы абдумаўся, што нет ужо больш пакрапчэйшых, апрача нас. Пры таком нашым багатстве хто нам што сделаць? Іван і спрашваць у яго. Ну, ці абдумаўся, гаворыць лесавы. Да, гаворыць, абдумаўся. Ці вы мяне увазналі, Івана? Да, гаворыць, увазналі. Я слышаў, што ў свеце нету ці пакрапчэй вас, Іван. Ну, угаварыў яго, так ён і пайшоў. Толькі ўмыйся, кажа. Чым жа, як бы мне тут умыцца? Я дужа крэпка загарэў проста тут. Во, гаворыць, наша вада ўсё ачысціць. Смотрыць, ён мыецца, а ўсё чоран. Выняў тады Іван з кішэні кавалак мыла. Надка, гаворыць, з гэтым памыйся. Стаў ён мыцца. Мыўся. Ну, гаворыць, хоць чоран, а ўсё ж пахож на людзей ужо, гаворыць. Ну, слава Богу, гаворыць Іван. Больш з нас багатыроў не надо. Каб нам дзе на схадзіму і сысці, от найти сабе пасяленне. А яны, значыць, атвяшчаюць. Як жа, гаворыць, а нас не могуць спароць з такога пасялення. Так, ідź павыше нашых багатырскіх сіл нету пакрэпча, гаворыць. Дак мы не баімся, а нікога. Тады яны прайшлі той пушчаю такой грамаднай, можа, лесу так двое ішлі, а можа і болей. Уходзяць, ажно они там находзяць нейкі хальварачак.
Хто сабе гаворыць, не будзе ў гэтым хвальварачку, хто сабе не ўладзенец над ім, але больш не будзеце ўладзець. Будзем мы. Сталі яны любопытствацца па тым хвальварку, увайшлі яны ў ізбу, ажно па гэтай ізбе ўжо ходзяць, нету ці нікога. Гэтыя, значыць, атвяшчаюць яму. Тут ніхто не жывець мусіць. А нам гаворыць, што за дзела? Хай сабе хто і жывець, а коли ён наш будзець. Тады яны абдумаліся, пайшлі ў вабору. І кароў, так няма кароў, а валоў, так адны толькі валы. І нязвесна, хто іх пасець тыя валы, хто іх поіць і корміць. Тады яны ўзялі, уваходзяць у ван-бар. Ён запёрт. Прыходзіць Іван, бярэць за клямку, так яно ўсё чыста адчыняецца перад ім. Уходзяць у ван-бар, аж там і хлеб, і крупы, усяго хватаюць, што ім вось па надабнасці. Ну, пакамісь мы, гаворыць, сваё нажывём, так гэтага нам хватаць будзе усяго. Сам ён астаецца, быта ўжо поўным хазяінам, а яны яго ўжо прыслугі, значыць, ты хлопцы. От, гаворыць, братцы, мы багатыры ўсе роўны. Ну, толькі каму-нибудь надо большаму быць. Я і сам у свет пайшоў і вас пусціў. Калі б не пусціў, так ба ваша несканчынае гора было б. Братцы, гаворыць, цяпер, што толькі я вам не скажу, даўжны вы мяне паслухаць. Усяго з нас хватаюць, і трэба ж к гэтаму старацца, каб і было больш. Камянны, гавораць, Гаўрыла, аставайся ты дома за повара, а мы пойдзем к гэтаму старацца. Трэба ж, гавораць, расцерабіць, распахаць, засеяць усё. Ну, гэта ўжо пераначаваўшы, тады яны ўзялі да і пайшлі. А што ж мне гаворыць, на абед прыстроіць вам, хлопцы? Схадзі ў хлеў, вот возьмі маю ляску, ды паухды, завалі валу. Так тады возьмі яго, прынясі ў кухню, аббялі яго, да ў кацёл, гаворыць. Пайшлі. Тады ён, значыцца, камянны гэты, пайшоў у вабору, вала гэтага па лбу, на плечы, у кухню прынёс, абяліў, да і ў кацёл кінуў. Так што ён ужо і справіўся, сядзець ля вакошка, паджыдаюць іх. Ажно ляціць 4 пташкі. Селі яны ля лазні, смотрыць ён, што это з іх пакажацца. Тады, видаць, яны селі быццам то от птушкі, а абярнуліся чалавечацкай стаццёю. Тады ён сабе думаюць, ну, вот, іх 4 і нас 4. Мы подружимся з імі. Смотраць, што ж гэта яны будуць делать. А ажно яны, адна бярэць дровы, другая ваду, трэцяя печку затапліваць у лазні. Тады яму здалося так, ну, пастой, як яны вытапяць гэту лазню, тады я возьму, падапру іх харашэнька ў лазні, пакуль падыйдзе наша сіла, а тады мы іх забяром. Тады узяў гэта, значыцца, працехаваўся, яны сталі мыцца, запёрлись, ён гэта ўзяў да знаружы і запёр іх, плячом і ўлёг. Ну, тады яны кумыліся, да ў дзверы, каяць сяструшкі, гэта ж нас нехта падпёр. Чуеце, голас такі, значыцца, цяпер. Гаворыць, не ўправіцца ён пералічыць, колькі на небе звёздаў, як будзе ляцець. Як стукнула ў дзверы, так ён не мог абразуміцца, сколькі вёрст ляцеў, а тады ўзяў, абдумаўся, устаў. А, господи, гаворыць, каб я гэта ліха знаў, дык я б лучше іх не чапаў, гаворыць такого. Ну, узяў і пабег у ізбу паглядзець. Ажно прыбег, няма нічога, што ён варыў. О, перш абдумаўся, можа, валы лічаныя якія, але няхай лічаныя там яны ці не лічаныя. Пабег ён у вабору, зноў, вала гэтага на плечы, опять нанова кухню залажыў і ўстарапіўся гэтаму. Ну, чтоб яго таварышы не казалі, што ён дзелаў, спаў. Тады ён узяў і гаворыць. Гэта ўсякаму будзе, няхай усякі даведаецца. Не буду казаць, каяць, хоць і накажуць мяне. Прабівае 12 часоў, прыходзіць Іван, ужо, значыць, са сваімі таварышамі. Гаворыць, камяннік ты, нешта ты, гаворыць, так праспаў до 12 часоў, не мог кушання наварыць. І рассярчаў на яго. Тады ён гаворыць, вінават. Вінават, гаворыць, я перад вами, хлопцы. Больш гэтак не буду. Іван гаворыць. Хоць бы ты сабе і быў, так другі раз цябе ўжо не пакіну. Раз дзела не споўню. Тады ён і рад. Ну, бладзя гэтак. Тады ён узяў Іван і гаворыць. Можа, табе спрычына якая была? Спрэча якая? Мітрэнга? Прачаўся, хто можа, так ты мне аб'ясні, от гаворыць, што такое было тут. Не, гаворыць, а нічога не было. Ну, гаворыць, назаўтра аставайся ты, гаравы. Толькі, гаворыць, паспяшай. А то трэба і аддыхнуць нам, і тут яшчэ і абжыдай, пакуль абед ваш будзе. Гэта, гаворыць, нялоўка.
Гэты гаравы, значыць, сам сабе думает: пагадзі, я паранчы спраўлюсь. Устаў раненька, пайшоў у абору, валу гэтаму багатырскай ляскай лоб, за хвост яго, ды на плячо. Прынёс на кухню, ды ў кацёл. Так што ён справіўся і гаворыць: што гэта каменнік делаў тут? Я вот і справіўся, аж 4 часы да поўдня. А што ён делаў, чаму не паспеў? Сеў ён ля вакна, сядзіць, справіўшись ужо. Ажно, видіць ён, ляцяць 4 птушкі. Тады ён узяў і гэта сабе думаць: а што гэта з іх будзець? І видіць ён, сели яны ля лазні. О, сабе думаць, мы тут хадзілі, не видели, што тут лазня ёсць. Тады яны ўзялі і абярнуліся чалавеческай стаццёй. Што такія гэта за птушкі, што яны чалавеческай стаццёй абярнуліся? Выдрылася яму, што пярвейшыру паненкі, сам сабе думаць. От гэтыя паненкі, іх 4, і нас 4. Але відаць, што толькі з большим прымусам іх узяць можна, а так, відаць, яны за нас не пойдуць. Узяць іх па ласцы, калі з імі, дак яны, значыць, от сур'ёзна могуць паступіць. Скажуць: от то мужик, халоп, па сэрцу падайду іх. Найдуць таварышы, пабяром іх. Гэта ўжо байкі, мы іх не пусцім нікуды. Тады яны сталі мыцца, гэтыя паненкі. А ён узяў, падпёр іх, ды думаюць: падпёршы палкай, чуць не буду, от што яны гаварыць будуць. Улягу я плячом, дык плячо не палка, не зломіцца. І хоць пачую, што яны там казаць паміж сабой будуць. А яны ўчулі: ах, сястрыцы, нехта ўзяў нас, гаворыць, падпер. Ну, гаворыць, калі так ён падпёр, дык на мала яго турнем, вярсты на 2, хай адляціць ад нас. Ён гэта слыхае і сам сабе думае: гара пакрэпчы вас была, дай то я на логіх спіхнуў, а вас ужо, каб я ўпусціў. Гэта байкі на свеце, гаворыць так. Тады яны, як ударылі яго, як паляцеў ён, дык на 2 вярсты. Тады ён, устаўшы, ужо абдумаўся: няўжо ж такі я на 2 вярсты ляцеў? Каб мне гэта змерыць, а? Да некалі таварышы прыйдуць, скажуць: дзе ты быў? Не так я крэпка ударыўся, як я атлуміўся з гэтага пабою. Прыбегу во двор, аж яго нічога няма, што ён варыў. От так. Ну, вот, папраўся я цяпер, гаворыць. А жаліўшись мне свайму хадзяіну, дык веры не имець, скажаць: гультай, я думаў, што ты зробіш хорошо, ажно ты ще і папушчы. Некалі мне доўга думаць, трэба опять за дело брацца. Ну, сказаць ім сваю прычыну стыдна. Трэба лепей помаўчаць, лепей сваё дело спраўлю. Пайшоў, вала ўбіў знова, кухню залажыў, скора, значыць, і ўжо крута каля яго завіхаўся, каб хвалы сабе папасці сколькі-небудзь. Толькі засланіў, сеў ля вакна і сядзіць. Прыходзіць хазяін у 12 часоў, смотрыць. Адначе ж, гаворыць, мой гаравы троху, гаворыць, паранчы справіўся, але толькі, гаворыць, гультаю троху. Селі сабе яны, паабедалі, ну, сталі аддыхаць. Гаворыць Іван: ну, хоць сабе аддыхнём. Не пойдзем на работу, лепей заўтра паранча ўстанем. Знайце ж, братцы, што заўтра лесавы астанецца. На завтра гаўране устали, остается лесовы. Спрашивать у его: что хозяин варить? Таять, наша кухня тоже непераменная. Як мы сами наживем туточки, тады будем уже пераменивать. А теперь то же самое будет. У ваборы валоў хватает, у ванбары круп тоже хватит. Вот наше все. И пайшлі ў лес. Тут лесавы пайшоў у вабору, вала ўбіў, на плечы, прынёс яго, сычас аббяліў і ў кацёл яго кінуў. Адначе, гаворыць, все одна яда. Каб не гэтай валы, дык бы есці нечага было. Тады ўзяў. Адначе, гаворыць, што яны падзелваюць? А то ж да паўдня часоў 5, а я ўжо ўсё падзелаў. Памлець усё ў печы, нечага есть будзе. Каб я гэту штуку знаў, дак бы з первага дня стаў гэтак хорошо вот аддыхаць. Тады ён сядзіць гэта, высматриваць, а ажно ляцяць 4 птушкі. І як селі, 4 паненкі. А адначе ж, гаворыць, штукі. Шы я і не відаў гэта лазні, а тут лазня. Ажно видіць, адна бярэць дровы, адна ваду, а трэця печку паліць. Ого, кажуць, гэта ж тут і памыцца можна. Сабе думаюць: пагадзі. Вытапілі лазню яны, сталі мыцца. Ну, думаюць, ідзе яны за нас, за мужикоў пойдуць. Трэба з імі сур'ёзна. Трэба ўзяць падперці іх. Тады ўзяў падпёр ён іх. Не гэтакі, кажа, штукі рабіў, лес рваў з карнямі, у груд знашу, а каб іх 4 не прыдзержваць,
прыдзержу я іх. Падпёр, сам сабе думаць. Я-то падпёр, а можа яны якія багатыркі, можа як дадуць, дык я і касцей не саберу ў кучу. Тады яны памыліся, значыць, стукаюць у дзверы. Ах, гаворыць, сястрыцы, падпёрты мы. Ну, што ж рабіць? Падпёрты дык падпёрты. Пападзёмся і мы ў іх рукі. Найдзецца такі мацымат, што і нас возьмяць. Ну, але ад гэтага мы яшчэ вырвемся. Тады як далі гэтаму, не намнога ляцеў, толькі на вярсту. Ах, кая, ці я бег, ці я ляцеў, дык і сам не ведаю. Гаворыць, так абдумаўшыся. Што ж я заседзеўся, каб жа і там што-небудзь не прастрочыць. Наскакваць ён туды, толькі видзіць, што нехта быў да пайшоў. А што заметка, дак няма. Посмотрыць ён, а нічога няма, што ён варыў. Тады ён гаворыць, ах, гаворыць, таварышы, адзін аднаму праўду не кажам. Хай бы яны мяне перасцярэглі, хай бы я праўду знаў. Я пайшоў. Вала ўбіў, на кухню яго, агонь залажыў і апять страпаць. Скора ўжо пачці што паранчы ўсіх ужо зрабіў. Сабе думаць, заўтра ўжо астанецца, пэўне, наш хадзяін. Так ён гэтыя штукі будзе знаць, а мы ўжо не скажам. Заўтра адзін каля аднаго пасмяёмся. Прыходзяць гэты Іван і смотрыць. А аднача ж, гаворыць, маладзец лесавы, справіўся. От гэта, гаворыць, маладзец. Заўрэмя, гаворыць, малайцом. Паабедалі, аддыхнулі, ну ды саветуюцца. От, братцы, гаворыць, заўтра ўжо вы пайдзеце ў траіх, а я астанусь, трохі аддыхну ўжо. Зварыць няма нічого, а ў лясу карэння гэтага дурнога паплянтуй. Дак троху мне ўжо і ў плячах чуць, гаворыць так. Гэтыя ж рана ўсталі, у лес пайшлі, а ён сам сабе думаць. А я трошку шчэ паляжу. Яшчэ рана кухню раскладаць. Паляжаўшы, устаў, пайшоў сам у вабору, расчыніў вароты і гаворыць. Аднач, гаворыць, за 3 дні парадашна мы валоў з'елі. Прыходзіць к валу, шчаўчком ему ў лоб стукнуў, ад шчаўчка гэты вол заваліўся. Узяў за хребетную кость і нясець. Аббяліў, абдзелаў, улажыў кацёл, кухню залажыў, стаў варыць. Аднача, гаворыць, мусіць, я надта рана залажыў. Гаворыць, дак гэта нялоўка будзе. Больш яны гулялі, як дзела супаўнялі. Сеў і смотрыць. Ну іх к ліху, і з работай з іхняй, столькі яны мне і там наработаюць. Бяздзельнае дзела, от есть зварыць. І то яны мне у рэмю не супаўнялі. А ў лясу ўжо і зусім нічога не зробяць. От сядзеў ён так думаў. Ну і ўдрамаў трошкі. Чуець ён, ажно быццам той вецер зашумеў. Туды-сюды ён пасматрэць, паглядзеў у клазні, ажно видіць ён 4 паненкі стаіць. Глядзеў ён і сам сабе думаць. А бач, гэткія, каяць, барышні. Ці яны ехалі, ці яны пехатой ішлі. Надта ж такі, каяць, задрамаў, што і не ўвідаў, як гэта было. Ну, гаворыць, пагадзі. Я і, гаворыць, прыдзержу. Аднача, мусіць, каяць, і з імі гэтымі, значыцца, згулялись. А мне ніхто і не пахвастаўся. От жа думаць, іх 4, нас 4. Яны ж, можа, каторы з іх і прагуліваў. А я гуляць з імі не буду, а пабяру, гаворыць, калі ўдасца. Паненкі пайшлі ў лазню, значыцца, а ён прыйшоў і стаў ля дзвярэй. Тады ўзяў і падпёр іх, а яны тоже у скорасці. Ці не астаўся, гаворыць, тут іх хадзяін, тых, што з намі шуткі закідвалі. Ён гэта і чуець, і ж, гаворыць, падляцы. Затым яны і апаздывалі. Ну, папробавалі яны адчыніць, не, гаворыць сястрыцы, не ў тыя рукі мы папались. Няма ў свеце багацейшага, як Іван Падвей. Калі толькі ён гэта, дык ўжо нам не вырвацца. Ну, на шчасце, гаворыць, папробуем. Як выкнула ў яго, дак усё роўна як у гліну ўвязла. І не шавяльнуўся, гаворыць адна адной. Хоць нам усім гэта будзе, а толькі трэба паспробаваць гэта нам усякай. Стукалі, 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 ад як у гліну. Тады той час узяў ён і ўсіх 4 з гробу. Ну, гаворыць, змірна, гаворыць паненушкі. Вас 4, нас 4. От будзець друж'я. От сам сабе любапытстваў ён меншую самую. Прыходзяць таварышы, дзівяцца. А аднача ж гаворыць, як жа вам гэта папалася? Ах вы, гаворыць, хахлы, чаму ж вы мне раньше не аб'яснілі гэта ўсяго? Так гэты Іван распарадзіўся, значыць. От, гаворыць, каму была першая, таму тая, а другому другая, а бярыце самі кожан сабе. Пожанились яны і сталі жыць. Ну, гавораць, нам нельзя жаниться, наш отец вас поесть. А Иван гаворыць, няхай, гаворыць, будем глядзець. Ну, пожили яны суткі. На другія суткі прыязджае кім Кашч, іхні айцец ужо. І крычыць гэты айцец громкім голасам. Адчыніце,
Ну, толькі пакрапчэйшых тут няма жыталяў, апроч Івана Падвея. Той толькі вот адзін ёсць. Гэты, значыць, скінуліся к яму, а ён як дзьмухнуў, дык як ком'яны. Выходзіць тады к яму Іван. Ці не воран тваіх касцей занёс, гаворыць. Добры маладзец, гаворыць, сам увесь свет абходзіць. Ну што, гаворыць, ці будзем мы па ласцы, ці па сэрцу разбірацца? А што ж, гаворыць, ты ж ужо сэрца паказаў. Як? А так, ты ж як дзьмухнуў, дак мае таварышы, як камары паляцелі. Ну, так будзем, гаворыць, драцца. Вот табе шасцігалоўны смок. Будзем. Як узяў Іван сваю ляску, як махнуў, так смоку галавы 3 далоў. Той час, як махнуў, так яшчэ 3 далоў. Всё. Аднача, Іван, па ласцы будем разбірацца. З малой сілай я прыйшоў к табе. І прыязджае ён з 12галоўным смокам. Іван, будем мы, гаворыць, па ласцы разбірацца, алі па сэрцу? Не, гаворыць Іван, яшчэ ніколі па ласцы не разбіраўся. І як стаў ён сваёй ляскай размахіваць, не памножка ён знімаў галову, усяго па 3 галавы. І зняў усе так 12 галоў. Як зняў гэты 12 галоў, абдумаўся, значыцца, Іван сабе і думаць, не дасць ён мне жыць, не дасць. Ён мне будет зло делать, гэты кашч. Трэба ўзяць да яго ўбіць заўсім. Вот так Іван думае сабе. Калі ж ба і ён мяне не ўбіў, у сэрца ўвайшоўшы. Ёсць у мяне пляшачка, жывушчай вады і пляшачка гаюшчая. Вазьму я іх для запаса ў кішэню сабе. Тады ўзяў пляшкі, пабраў ён і нутка ўдагон пусціўся за ім, за кашчам. Наганяць ён яго і сам сабе думаць, як свісну яму ззаду, як даму галаву, так ён і ўснець зразу. Як даў яму па галаве, тады ён гаворыць, ах, гаворыць, нешта ў мяне дрыжак. Замахнуўся другі раз, дак ён, ось якое ліха, розачка па носу ударыла. Адвярнуўся назад, о, гаворыць, Іван, не стоіла было са мной чапацца табе, Іван. Адвярнуўся шчаўком у лоб, Іванюшка ўснуў. А каш пайшоў назад і ўзяў сваю дачку меншую, забраў яе. Цяпер, значыць, пасвіць гэтага кашча бабушка Скот. Натрапіліся каровы на Іваньку і паднялі роў, убачылі яго. Прыходзіць гэта баба к яму. А ён, кашч, хвастаўся, што вот быў крапчэй усіх Іван Падвей, а я яго ўбіў і дачку меншую адняў яго, забраў. Так баба гэта чуць чула, ось, што ўбіў ён, да не знаець, дзе, значыцца, гэта Іван убіты. Ну, падышла яна к яму і дагадалася, што мусіць гэта ёсць Іван. Тады яна ўзяла ды сама сабе і думаць, а ці ёсць пры ім што? Ну, яна паглядзела, а ў адным кішэні пляшачку найшла і ў другім найшла пляшачку. Пагадзі ж, гаворыць, што гэта ў яго за зелле? Узяла, палец сабе разрэзала, ды з аднае пляшачкі памачыла, яно як быццам пачало згайвацца. Тут выдавала так, што гоіцца, а яна ўзяла ды з другой, ды быццам не было там нічога. От, усё прайшло. Яна з другой, о, дак і быццам і нічога не было там. Пагадзіш, думае. Яна ўзяла, зубы разняла яму, да з аднае пляшачкі вады ўліла. Учула яна, што ён быццам то вот падыхваць стаў трошкі, Іван гэты. Узяла другую пляшачку, то ж сама ўліла яму, і ён стаў прачухацца паціхеньку. Ах, гаворыць, як жа я смачна усну. Асматрэўся ён. О, я думаў, што маю ляску хто ўзяў, ажно моя ляска пры мне ляжыць, гаворыць так. Тады бабушка гэтая отвешчает ему. Ведь ты навек жизни тут уснул. Чтоб я на тебе не натрапилася, то ты б и не прочнулся. Вот видишь, и жену твою взяли, говорит. Узяли? Взяли, кажа. Ну, шкода каяць. Ды не ведаю, як гэта павярнуць. Тады ён, значыць, кажа. Бабушка, бабушка, порадьте мне, як бы мне гэтую штуку поправить. А яна ему кажа. Отже, говорить, Иван, возьмись у яго ў кашча, значыцца, за пастуха быць, і будь як можна ласкавей, і пасі скот як найлепей. Бо ў яго ёсць казёл белы,
у яго рогі залатыя. Дак ён яму ўсягды атвяшчаюць, як хто пасець. Калі хто ці ударыць скаціну ці што, дак ён і аб'ясняюць кашчу, як всё было. Ну, а ён гаворку яго знаў, значыцца. А я там ужо падкачусь к тваёй жане, і хай яна дапытаецца, дзе душа кашча ёсць, што яго ніяк ось не ўб'еш, пакам яго душу не найдзеш. А дачка будзе падпытваць у яго. Тады ён узяў, зрадзіўся з кашчам і стаў ганяць на пасту, значыцца. А якім жа гэта толкам? Яна вот, дачка гэтая, начала плакаць, да тужыць, што страх як? Аб чым ты, гаворыць, тужыш? Аб такім, кажа, такім делу, па вашай, гаворыць, душы. Дзе ваша душа? А яна ўжо з ім пераведалася, значыць, яна ўжо знае, што ён на пасту ганяюць у яе айца. Ну, а каш ён сам сабе думаюць. Я ж яго ўбіў. Ён цяпер не аджывець ужо. Тады ён абвясціў ёй, значыць, што мая душа, гаворыць, у гальні, што каторым хату мятуць. Яна ўзяла стужачак, накупляла, галень гэты ўвабрала і нянчыць яго і талкуець з гальнём гэтым. Пачуў ён: а з кім ты гэта там гукаеш? Адвяшчаець: з вашай, гаворыць, душою я гуляю. Уходзіць ён к ёй, смотрыць: а дзе моя душа? А вот жа, вы казалі, у гальні. Дак я галень прыбрала і гукаю. Вырваў ён галень гэты, на землю кінуў, і ён гэты галень рассыпаўся. Вот, гаворыць, якая душа. Тады яна опять стала плакаць. Аб чом, дочь моя, ты опять сосмутилася і плачаш? Я, кажа, узрадвалася, што вашу душу найшла. Прыбрала яе і стала гукаць, а вы яе ў мяне вырвалі і кінулі. Дык аб гэтым мне вось смутна стала. Пачаму вы хочаце маю душу ў вас знаць? Вон, гаворыць, белая свіння ходзіць, дак у белай свінні моя душа. Яна ўзяла гэтую свінню, стужак насыбірала, так што на халсту розныя штучачкі падзелала меткімі рознымі, ўзяла тую свінню, прыбрала і гукаюць з ёю. Гаворыць з ёю, радуецца, смяецца, талкуецца, значыцца, з этой свінкай. Так што ён узноў чуў гэта ўсё. Да і пытае: а з кім ты, дочь моя, гукаеш? А з душой з вашай я гукаю. Ён уваходзіць: якая тут душа? А вы ж казалі, што ў белай свінні душа ваша, дак я мусіла вашу свінню прыбраць. Дак ён схапіў гэтую свінню, як кінець, так гэта ўсё парасыпалася, куды каторая ўсё паляцела. Тады яна стала плакаць. Стала плакаць і дужа сильно плакала. А тады ён адвячае ей: дочь моя милая, калі ты хочаш маю душу узнаць, гаворыць так ёй, не то што, дак і ворон, і ты не можа дастаць душы маёй. Моя душа ў моры, расказую табе ясценна. І чтоб яе ўзяць, дак за прыслугамі не возьмеце. Прыслуг многа ў мяне вельмі. Перва-наперва, гаворыць, слуга ёсць ворон. Другая прыслуга — гэта сокал. А затым ёсць у моры камушак. А ў тым камушку ёсць вудка, а ў вудцы яйцо. Дак вот моя душа ў яйцы. Калі хочаш, вот, дастань яе сабе там. Тады яна прыходзіць, як-то там адкрылася да яйца свайго, прыходзіць і гаворыць, значыцца, Івану: Іванюшка, Іванюшка, далека яго душа не дастанеш, гаворыць. Хай сабе хоць у трэцім царстве дастану, гаворыць. Тагды прыгнаў гэта Іван з паствы, значыць, усё гэта, узяў сваю ляску маладзецкую ў руку і пайшоў. Толькі прыходзіць к мору, як дасць па мору, сейчас вода гэта разлягаецца, і ён ідзе па сухапуццю. Спраўляецца, значыць, гэты круг, хоча крыкнуць. Просіць ён у яго, гаворыць: не крычы, мілы, ты цяпер у няволі, гаворыць, а я пушчу цябе на волю. От ён гаворыць, адвяшчаюць, што баіцца тых прыслуг, дак прападзе. А ён адвеціў: не бойся, гаворыць. Так гэты круг уцішыўся. Падходзіць ён к сокалу. Ты, гэты сокал, толькі хочаць ускрыкнуць, свіснуць харашенька. Так ён гэтага сокала ўпрасіў, і ён уцішыўся. Ворона ўпрасіў, гаворыць, і цябе прашу. Цяпер вы пасядзіце, пакуль я возьму, а тады я вас, гаворыць, на волю пушчу. Сокал яму адвясціў. Тут будзе, гаворыць, коршун. Так што прасі яго, гаворыць, а то вудка выйдзець ад цябе. Дабраўся ён до коршуна і ўпрасіў гэтага коршуна. Як даў ляскай сваёй па моры, дабіваецца да таго, што голы камушак ля яго. Як ударыў ляскай па камушку, так камушак гэты разляцеўся. І той час вудка з камушка вылецела, а коршун за яе
да яму аддаў. А ён узяў гэтую вудку, раздзёр папалам і яйцо гэтую забраў і за пазуху заклаў. Ну, гаворыць, братцы, прашчайце. І на свет любопытны ляціце. Прашчай, гаворыць, Іванька, дзякуй табе за ўсё. Толькі ж, гаворыць, ні пачом не бі яго, ні па галаве, ні пачом. Бі прама ў грудзі, цаляй яму ў грудзі, абы б толькі тое яйцо разбілася. Паляцелі, а ён пайшоў туды вось во двор на сваю должнасць апять пасвіць. Прыходзіць дамоў, толькі яшчэ золачак займаецца стала, значыцца. Пагнаў ён на пасту і стаў буяніць, стаў гэтых кароў пушкай сваёй сцябаць, а гэты казёл каяць яму: добра, добра каяць, скажу я гэта ўсё свайму хадзяіну. Па ласцы ў нас доўга жывуць, а па злабе, гаворыць, і мінуты не бываюць. Тады ён ужо прыцішыўся перад поўднем і гаворыць на казла гэтага: будзець і табе такая частка. Падганяець пад двор, да як секанець гэтаму казлу, так аж роў зляцеў, а кашч гэта ўсё ўвідаў. Ах, гаворыць, як табе не совесна так біць скаціну, а? Калі ўжо найлюбейшаму майму і то ты рог збіў. А ён тады не слухаць, да яшчэ яму другі рог збіў перад глазамі ў кашча. Каб я знаў, кажа, цябе гэткага, то я б цябе не дзяржаў бы. А ён гаворыць: а не знаеш ты ж таго, што і на самога цябе пагібель прыйдзець? А ён адвяшчаць: а што ж, гаворыць, будзець мне? Тады ён падыходзіць да яго бліжэй, узяў гэтае яйцо ў правую руку. Тады выдарылася гэтаму Івану, быццам то стаіць трысценная пуня, да такой велічынёй вялізная. Ён абдумаўся, гэты Іван, хоць ён дужа вялік, ці ўб'ю, ці не ўб'ю, а тым часам вытну яму. От ён як вытнуў яму ў грудь гэтым яйцом, такі ён абвясціў кашч: ах, гаворыць, Іван, Іван, не знаў жа я, што ты аджыў гэта ўжо. От калі сваю галаву палажыў і прапаў. Всё, няма. А Іванюша на гэтым царстве і астаўся, і па сей дзень там жывець. Пра 3 братоў-ахотнікаў. Жыў мужик, і было ў яго 3 сына. Былі яны вялікія ахотнікі, но як ахотай яны не занимались, а не было нікаму шчасця. Яны вот як ездзілі па пушчам, так і заблудзілись там. Ездзілі 3 дні, і выбраліся яны на большущую дарогу. Яны між сабою, значыць, гаварылі: пойдзем, брацця, кажны сваей долі іскаць. На большой дарозе стаяў столб. Ад таго стаўба ішло 3 дарогі, а на тым стаўбу было 3 табліцы. Хто паедзець управа, сам будзе сыт, а конь будзе галоден. Улева лошадь будзе сыта, а сам будзе галадаць. 3-ю дарогаю, хто паедзець, у Вархрамеевым царствем будзе царом. От былі тыя хлопцы ўсе, голас у голас, волас у волас, рост у рост, як адзін. Іван Іванович быў старшы брат. Прыязджае ён у Вархрамеевскае царства. Прыняў яго цар. Як цябе зваць, гаворыць? Якія ты знаеш мастерства? А я самый сильный охотник, кажа. Цар яго выслаў на охоту. Лес быў неисходимая пушча. Ідзець яму навстречу звер леў. От як крутая гора проці яго. Ён прылажыўся яго біць, а леў яму гаворыць: не бей мяне, Иван Иванович, я табе дам свайго дзіцёнка, ён табе прыгадзіцца. Маленька прайшоўшы, выходзіць к яму наўстрэчу мядзведзіца. Ён прылажыўся яе біць, а яна і гаворыць: ах ты, Иван Иванович, не бей ты меня, вот табе удар мядзвядзёнка, ён табе прыгадзіцца. Ён не стаў яе біць. Маленька праходзіць, страчаецца воўк і гаворыць: ах, Иван Иванович, не бей меня. Иван яго не стаў біць, а ён яму даў ваўчанёнка. Ён купіў сабе лошадь, значыць. Яго левянёнак, мядзвядзёнак хадзілі за ім усягда ўслед. Цар Вархрамей абвянчаў Івана Івановича са сваёй дочкай.
Иван Иванович, ён от захотел пасля свадьбы приехать на охоту с львяненком, медведенком и волчонком. А была у гэтым царстве на северную сторону захожая пушча. Жана и говорит ему: «Друг мой милый, не едзе ты ў гэтую пушчу. Там вялікія холоды и лютые морозы». А ён ездил по сторонам и рассуждал сам с собою: «Какой я охотник, вот, когда не буду в этой пушче». Узял и поехал в гэтую пушчу на северную сторону. Як уехал у лес, сделалась темень, холодный ветер и лютый мороз. И сделался ему великий блуд. Заблудил ён у гэтым лесу и заночевал. Видит ён, что где-то огонек далеко светится. «Ну-ка, лев, ты силен и прыток, принеси ко мне огню. А ты, медведь, принеси-ка дров, а ты, волк, принеси-ка поросенка на ужин». Лев огню принес, волк поросенка, а медведь наносил дров, а ён огню разложил. Стали яны гэтага поросенка готовать на ужин. А у гэтым лясу жила ведьма. Прозывалась яна Баба-Яга Костяная нога. Сама яна была смугаль, а глаза у яе як вугаль. Только яны стали ужинать, а яна несется, ажно трасется. «Ах, милый мой ночлежник, обогрей меня, а то я змерзла». «Ах, бабушка, поди грейся». «Нет, батюшка, боюсь охоты твоей». «Не бойся, бабушка, ступай, цела будешь». «Нет, батюшка, вырви 5 волосков со своей головы, с лошадиной и со своей охоты». Ён вырвал и подал ей. А яна як дунула, так Иван Иванович и его охота окаменели, а жена дожидается его дома. И шел дорогою Ивана Ивановича брат Данила Иванович. Страчается з ім і львица. И он хотел убить ее, а львица говорит: «Ах, Данила Иванович, не обей меня, вот тебе львяненок, и он тебе пригодится». Данила Иванович не стал ее бить, а львяненка взял с собой. Немного проехавши, страчается зим медведица, и он хотел ее убить, а яна и говорит: «Ах, Данила Иванович, не обей меня, вот тебе удар медведенка, и он тебе пригодится». Узял он медведенка и поехал дальше. Страчается зим волчица и говорит: «Ах, Данила Иванович, не обей меня, вот тебе волчаненка, и он тебе пригодится». Взял он волчаненка и поехал. Приехал ён у Вахрамеева царства, а царевна думала, что это ее муж, а ён увазнал, что яна жена братовая. Яна его целовала, руки к сердцу прижимала. «Я думала, кажа, что ты оттуда не зворотишься. У нас оттуда звороту нету». Яна его поила и кормила, белую ложу застилала и спать его укладала, и сама з ім ложилась. А ён між собой клаў вострую меч на галі. «Ну, жена моя милая, сённяшняя ночь, кто к кому перавернется, тому голова прочь». От яны проляжали, не шавяльнулись. Рано поутру собирается ён на охоту. Яна ему говорит: «Ах, мой милый, не еди на северную сторону, у нас оттель нету зворота». Ён ездил на охоту, и заехал ён у тую пушчу. Вот стало ему там холодно, и заночевал он там. Льва послал за огнем, медведя за дровами, а волка за поросенком. Стали яны готовить ужин. Вот летит Баба-Яга Костяная нога, сама смугаль, а глаза як вуголь, несется, ажно трасется. «Ах, обогрей меня! Поди, бабушка, грейся». «Нет, батюшка, вырви 5 волосков со своей головы, с лошади и со своей охоты». Ён вырвал и подал ей, а яна як дунула, так Данила Иванович со своей охотой и окаменел. Ехал по дороге третий брат, Микита Иванович. Навстречу львица, и он хотел убить ее, а яна и говорит: «Ах, Микита Иванович, не бей меня, вот тебе и львяненка, и он тебе пригодится». Узял он львяненка и поехал. Страчается медведица: «Ах, Микита Иванович, не бей меня, вот тебе медведенка, и он тебе пригодится». Узял он медведенка и поехал. Страчается зим волчица: «Ах, Микита Иванович, не бей меня, вот тебе волчаненка, и он тебе пригодится». Приехал Микита Иванович к этому столбу. А уже гэтые таблицы потерлись. Говорит он: «Верно, моих братцев нету в живых.
поеду искать своих братьев. А был ён сильный и могучий богатырь, и очень храбрый воин. Приезжает он к Вахромеевской царевне. Яна сделалась рада, когда его увидела, и почитала его за своего мужа, целовала, к сердцу руки прижимала. Ложится он спать и кладеть меч под головы. Ну, жена, сянешнюю ночь, кто к кому перевернется, тому голова прочь. Яны целую ночь не шевельнулись, а уставший поехал он искать своих братьев. Уехал он у пушчу на северную сторону, подъехал он к этим каменям, послал льва за огнем, медведя за дровами, а вовка за поросенком. Стал готовить ужин. Як несется баба-яга, аж ну трясется. Ах, милый человек, пусти обогреться. Поди, бабушка, грейся. Нет, батюшка, дай мне 5 волосиков со своей головы, с лошадиной, а также и со своей охоты. Тогда он и говорит: ну-ка, лев, и ты медведь, и ты волк, балаките-ка ее на огонь. Вот яна крутилась, а яе охота терзает. Тады яна як закричить таким богатырским голосом: «Ах, Микита Иванович, не пали мяне, я твоих усіх братцяў уживлю». Ну, уживи. Вот яна як дунула на гэтай камяні, так яны і сделались людьми. Ну, Иван Иванович и Данила Иванович, палите яе. Яе взяли и спалили. Приехали яны все трое у Вахромеевское царство. Вахромей собрал великий бал, и были все короли там. И гуляли яны каля мора, а баба-яга вот она жила у моря. Морское чудовище выкинуло на берег письмо. Яго и нашли короли, а в нем, значится, написано: Иван Иванович, Данила Иванович и Микита Иванович, як вы погубили мою мать, то я погублю ваше царство. А если не хочешь, Вахромей, чтоб твое царство погибло, то выведи свою дочку у золотом Берлине на край мора. Царь Вахромей посадил свою дочку у золотой Берлин и поставил на край мора. Вахромей ускрикнул: «Ах, братця, ці не утушите вы чудо-юдо, як утушили бабу-ягу?» Яны поднялися яго душить. Стали ночью каля гэтай кареты. Ну, и львы, держите крепко за задние колеса. А вы, медведи, ляжьте по краям. А вы, вовки, когда выйдете он з мора, хватайте его за шею. Вот в самую полночь стало волноваться море. Сделалось землетрясение. Выскочил з мора чудо-юдо и стал тягнуть у мора Берлин, а львы не пускают. Ну, медведи, садитесь вы ему на плечи, а вы, волки, дярите ему икры. И порубили его на мелкие штуки. Вот. Привезли медведи тогда царевну в царский дворец и сделали великие богомоления. Ивана Ивановича поставили царом у Вахромеевым царстве, Данилу Ивановича у Азию, а Микиту Ивановича у Америку. Киёчак. Жил старый король. Имел ён 2 сыны. Жил ён, да и помер. Засталіся сыны его сами собой. Меньший старшему и кажа: «Пойдем по свете вандровать, побачим, як люди живут». И подалися. Вот и шли, и пришли до такой пустыни, что далей ісці няма куды. Старший до меньшего и кажа: «Утыкнем давай у одно древо наши ножи. Які нож заржавее, того з нас на свете не будет, а які будет чистый, той живы будет». Вот полягли яны спать поодиночку, а раніцай старший бежит до древа. Вынял ножи, яны чисты, але меньшего брата няма. Вот не знайшли братья друг друга и пайшли ў розныя дороги, а ножи засталіся там. Вот пройшло 3 гады. Старший едзе и бачит на древе чарапаху. Узял ён винтовку и кажа: «Ну, старая, что робишь? Старая не повинна быть на древе, забью». А яна кажа: «Не бі, дам табе кіёчак, удар вось по той куче каменняў и убачыш, что будзе». Ён узял, ударил, бачыць вяселле. Тады пристал.
заб'ю, калі не зробіш жывым усіх. Яна махнула рукой. Народ ідзе ды ідзе, і раптам брат павітаўся. Ну, як жывеш? Ды вось як заснуў і дагэтуль спаў. Старая махнула і прачнуўся. А ты вунь каменем быў. От рашылі яны забіць старую. Старшы ўзяў, да і забіў яе. Яна, праўда, прасілася, што не будзе, але ён усё роўна забіў. Дай кажа, колькі народу загубіла. І пытае меншага брата. Як мы пойдзем цяпер? Разам ці паадзіночцы? Малодшы кажа, не, хопіць, я цяпер пайду да хаты. От старшы кажа, а я яшчэ пайду вандраваць. Пусціўся ісці. От ідзе ён дайдзе, бачыць, на дарозе стаіць чалавек. Адкуль ты? А вось недалёка. А куды ідзеш? Можа, чуў што? Не, толькі вось у нашай краіне ў караля ёсць дачка, і выбірае яна жаніха. Збірае ўсіх на гульбішча і выбірае. Ён адзеўся ў парваную адзежу і пайшоў у кагал той. От прыйшоў, а там усе багатыя. Там усе багатыя пры часах, а ён вот, Янак звалі гэта хлапца, абарваны ўвесь. Але ж адзежа ідзе яму. Нявеста праходзіць усіх міма, яго ўбачыла і зарунілася. Князя сын хацеў жаніцца з ёю і ідзе следам за ёй і пытае: а чаго ты загледзелася на трапішніка? А яна села за стол і кажа: папанька, я жадаю, каб гэтага хлопца прыўбралі, і ён быў у нас кіраўніком. Бацька кажа: нашто табе абы-які, ёсць жа ў непрыгожыя. Не, папанька, я прашу зрабіць так. Сказано мне, што магу выбіраць, от я і выбіраю. Князі смяюцца ўсе, што трапішніка выбірае, а яна кажа: хоць трапішнік, але мне ён падабаецца. От адзелі яго, прывялі ў кабінет, ён пытае яе: дык падабаюся я табе? А яна кажа: падабаешся. От ён махнуў тым кіёчкам, што дала яму старая. Птушкі разам прынеслі багатае адзенне і зброю яму. Вось які я. Я каралевіч з другога каралеўства. Брат пайшоў вандраваць, і я пайшоў. І от прыйшоў я так да вас. От яна абвясціла, што не хоча ісці замуж за князёў. Князі разлаваліся і пайшлі на іх вайною. Кароль кажа: прапала маё каралеўства, калі бяруць вайною. А ён кажа: бацька, можаш спаць і нічога не думай. Заўтра разбярэмся. На яго наступаюць вайною. Ён не турбуецца і пайшоў ваяваць. Як махнуў кіёчкам, так усіх каменнямі і зрабіў. Бацька думаў, што яго ўжо ў жывых няма, а ён ваюе. І перамог так 4 каралеўствы. Наладзілі тады гучнае вяселле каралеўны з пераможцам. Потым малады кажа, бацьку жонкі, значыць: бацька, табе каралеўстваваць над 4 каралеўствамі, а я пайду да брата паглядзець наша каралеўства. От жонка пачала плакаць, ну каб не хадзіў ён. А то, кажа, і я пайду. А ён кажа: я пешша іду, цяжка будзе прайсці от ваше і сваё каралеўства. Я пасвяціў сябе вандраванню, каб пабудаваць людзям добрае жыццё і зрабіць усё кепскае добрым. Яна збіраецца тады і кажа: коней лепш вось вазьмі запражы. Ён узяў яе, едуць яны. От праехалі яе каралеўства, едуць ужо на яго. Прыехалі да таго дрэва. Братаў нож заіржавеў, значыць, загінуў брат. Прыязджаюць у палац. Увідалі, што меншы брат памёр у дарозе, а ў палацы жыве намеснік, якога паставілі браты, ну, калі пайшлі вандраваць. От цяпер гэты намеснік задумаў знішчыць старшага брата. Прылятае тады птушка-голуб і брукуе: есць ад намесніка нічога не бяры і глядзі, каб ён не застрэліў. А ён пытае гэтага намесніка: хочаш быць каралём на ўвесь час? Я хачу, каб ты зноў пайшоў вандраваць. Ну, дык мы пойдзем вандраваць. Махнуў кіёчкам і зрабіў караля от гэтага кучай гною. Жонка і пытае: скажы, мільёначак, што ў цябе за моц? Тады 4 каралеўствы знішторыў, зараз вось караля гэтага, чым ты можаш валодаць? Так ты вот моя жонка, але сказаць не магу, не можна. Яна тады пытае: ну, усё ж, любіш мяне, паважаеш.
Я табе ўсё гавару, а ты не. Ён тады кажа: я табе яшчэ скажу. Брат мой загінуў праз гэта. Я ўваскрасіў яго, а цяпер загінуў ён зноў. От як загінуў брат, не магу пазнаць. Яна дала супакоіцца яму і зноў пытае. А ён кажа: я скажу, але гэта такая рэч, што Божа ўпасі, каб нікому не пазнаць, каб я знаў толькі і ты знала. З гэтым кіёчкам я прайду ўвесь свет. Як махну да сябе, усе звяры ідуць да мяне і стаяць ля мяне, а адмахну, яны ўсе адыдуць ад мяне. Калі захачу, зраблю ўсё дрэвамі, каменнямі. От яна думае: я ўжо ведаю, і просіць: а пакажы кіёчак. А ён кажа: вось, жонка, я бачу, што ты не справішся. Ты просіш такія рэчы, якія нельга паказваць мне. Гэта жыццё нашае, і гэта цябе не датычыць. А яна кажа: а што, кажа, цябе хіба апазнаюць, калі ты скажаш гэтыя рэчы? Ён памаўчаў і кажа: вось праз гэты кіёчак загінуў брат і стаў каменем. Убачыў я старую на дрэве і заўважыў, што яна чарапаха несправядлівая. Я хацеў забіць, а яна казала, што верне ўсіх знішчаных, і брат мой устаў. Рашылі забіць мы яе і забілі, і кіёчак дастаўся мне, а старой косці ляжаць там. От яна кажа: бачу, што ты цяпер мой муж. А потым думае на сабе: хіба я не магу быць такой моцнай, як муж? Калі муж засне, я зраблю на ім, а потым адраблю. Я спрабую, а потым назад аддам. Як махнула яна, і зрабіла яна яго на ложку мохам. А потым ужо, як не махае, не памагае нічога. Ось дзень і ноч, і нічога не зробіць. На ложку мох, і ўсё. Сядзіць яна і плача. Моліцца вось, каб адмаліць, аддам, кажа, ўсё, і не буду цікавіцца, толькі бот вярнуць яго. А ён усё гэтае чуе, але нічога вот не можа зрабіць. А яна ўсё плача. А потым напаў сон, і яна заснула, і паказвае ёй ува сне: дарагая жана, звяла мяне, сумей і адвесці. Не махай у той бок, у які махала, а махай у другі. От прачнулася яна, схапіла кіёчак, махнула, і зноў не так. Яна кажа: страблю я сябе. Ну, астатні раз спрабую. Махнула, і устаў муж. От ён і кажа: я ж табе казаў, але ж ты вот мяне не слухала. А яна думае: цяпер, пакуль жыць буду, а ніколі не буду рабіць нічога такога. І сталі яны жыць, да і жыць. От аднойчы ён кажа: пойдзем да бацькі ў госці. Паехалі. Едуць так, едуць, бачаць рэчка. Трэба на мост ехаць. Бачаць, што бярвенні тоўстыя, а як ён едзе, яны расступаюцца і становяцца дарога. От яна пытае: а чаму так? А ён кажа: гэта табе здаецца так. От пад'язджаюць да ракі. Трэба на мост ехаць. Ён утопла паехаў, махнуў туды-сюды, стала канава, праехаў, вада зноў стала. І зноў пытае яна яго: муж мой каралевіч, чаму мы ехалі па мору, а стала канава, а потым зноў вада? Не, кажа, гэта ад хуткай езды табе вот здалося, а мы едзем па сухапуццю. От едуць яны далей. І едуць да Нёмана. Вада быстрая-быстрая, а ён кажа: паедзем праз мост па Нёману. А моста не было зусім аніяка. А ён махнуў, і зрабіўся мост. І пераправіліся яны праз Нёман. От яна кажа: муж мой, я ўсё ведаю. Кінь ты ў Нёман палку, а то мы ўсе загінем праз яе. Ну, супакойся, жонка. Пабудзем у бацькі і зноў паедзем. Ніхто ў свеце мяне не знішчыць, пакуль кіёчак не пападзе ў чужыя рукі. От едуць яны далей. Едуць яны, даедуць і сустракаюць іх у густым лесе бандыты. Яна, як убачыла, самлела. А ён кажа: не трывожся, праедзем. Ён кажа бандытам: што вам трэба? А яны кажуць: чаго шукалі, то і дасталі. Шукалі караля і знайшлі яго. Ён памахаў, узяў і паставіў іх слупамі. От і ўсё. Едуць ля слупоў, а яна і кажа: Господі Божа, былі бандыты, сталі слупы. Просіць мужа: муж, дарагі, а адрабі зноў, вельмі шкада мне іх. Што іх шкадаваць? От, многіх людзей яны знішчылі, ты ведаеш колькі? От ад'ехалі вёрст 6, а яна кажа: зрабі зноў іх, яны не дагоняць ужо нас. Ну,
калі ты такая добрая, зраблю. Засвістаў ветер, застала ноч. Чуюць топат, ён кажа: гэта так вот у лесе ехалі, шумеў лес, от табе здаецца так і зараз. А сам назад глядзіць. Едуць на конях бандыты і крычаць: стой! Стану. Махну, і яны застылі без руху. Ён просіць: падыходзьце. Падыходзяць, ён кажа: што вам трэба? А яны яму кажуць: нам трэба тваю смерць. А ён кажа: вось, дарагія, вас жонка выратавала першы раз, а цяпер хопіць. Махнуў кіёчкам і зрабіў усіх бандытаў пыллю. Прыехалі яны да бацькі. Яна з'явілася страшэнная. Бацька шкадуе яе, а яна кажа, што не даспала. Бяседуюць сядзяць. Маці да яе прыстае, значыць: ну, як відаць, жыццё, кажа, тваё кепскае. Не, маменька, усё добра, адна рэч толькі мяшае. Ох, донька, трэба сказаць мне. Бацька таксама патрабуе. Яна сказала. От калі ён лёг спаць, у яго аднялі кіёчак, і дочка кажа: маманька, не рабі яго, а то зробіш і не адробіш. Маці не церпіцца, цікава ж. От усе заснулі, яна ўстала і захацела паспрабаваць. Як махнула, паляглі ўсе каменнямі, а яна толькі адна засталася. І от як яна не плакала, а нічога зрабіць не можа. Хутка і яна загінула. У яе сэрца ад гэтага разарвалася. Жонка мужа дома выратавала, а прывезла да бацькоў і сама загінула. Каб у маткі сэрца вытрымала, то і адрабіла б яна, а так всё каралеўства загубіла. Нікога няма. Каці горошак. Ні ў каторым царстве і ў некаторым государстве на моры акіяне на востраве на Буяне стаіць дуб зялёны. А пад тым дубам бык пячоны, і ў яго баку нож тачоны, і сейчас ножик доставаецца, і извольте кушаць. І то яшчэ не казка, толькі прыказка. А хто маю казку будзе слухаць, так таму соболь і куніца і пракрасная дзявіца. 100 рублёў на свадьбу і 50 на прагулянне. От быў сабе мужик. І быў у яго салам'яны язык. І меў ён 2 сыны і 1 доч. Хаця яна стану простага, але няпісанай красоты. Айцец і маці былі дастатачны. Поработали яны сваё хлебапашаства сваім парадкам ва времени, і іх айцец агаворыць сынам: дзеці, не надо спадзявацца на гэта, што ёсць. Не спадзявацца на гэта, што зроблена, а надо яшчэ прызапасіцца. Пушчай будзе. Адпраўляюцца яны ў чужое панства на хлебапашства і бяруць хлеба на 3 дні. Когда вы той хлеб з'ядзіце, вам сястра прынесець больш. А ім было ісці так, от як бы цераз гарадзілаўскі лес. Сястра і гаворыць, што я не буду знаць, куды несці вам есці. Старшы брат гаворыць: мы будем для цябе дарогу адзначаць, будем салому трусіць. Па гэтай дарозе проста к намі прыйдзеш. І яны пайшлі, і дарогу азначылі. А ў том лесе быў глаўны змей. І тыя разгаворы ўсе слыхаў і пераслаў дарогу ў свой дварэц. От як выйшла 3 дні, адпраўляецца яна к ім з абедам. Пайшла яна і прыходзіць проста ў змяіны дварэц. Пацярала путь дарогу і гаворыць: а куды я зайшла? І выходзіць к ёй сяміглавы змей і гаворыць: пайдзі, пайдзі сюды, умніца, я цябе даўно дажидаў. Я да цябе даўно дабіраўся. Ну, як ты хорошага айца і мацеры, яны цябе трымалі пад большом надзором. Я не мог до тебе добиться тогда. Я бы не смотрел, что ты просто городу. Я бы тобой не брызгал. Давно была бы моя. А уже теперь именно ты моя. Забывай айца и мать. Бо ты уже их видеть не будешь больше. А у меня будешь ты усім довольна. Браття яе пахали 3 дні, и не стало им пищи. От яны бросили пахать и приходят домой. И с великою грозою к айцу и матери: от чагу вы не принесли пищи? А айцец говорит, что вам сестра понесла такого-то дня. А яны говорят айцу: когда яе уже нема, то уже и не будет. Я пойду, сказал один, свою сестру шукать. Хоть жизнь свою положу, а пойду шукать. А отец говорит: не иди, сынок, бо свою жизнь кончишь, а яе уже ты не увидишь. А он говорит: пойду.
І прыходзіць ён к гэтаму самаму змею. І видіць яну на дварэ. А яна яму гаворыць: «Зачым ты сюды прыйшоў? Ты сваю галаву тут положыш. Я цяпер няшчасная. Я цяпер не твоя сестра, а ты не мой брат. Попалася я у катаржныя руки». Брат гаворыць: «Пушчай же я здесь погибну, абы я на тебе насмотрелся». Яна яму гаворыць: «Постой ты здесь, а я пойду спрошу, что ён скажа, что ты прыйшоў вот у гости». Прыходзіць яна к змею в спальню. «Что б ты, душенька, делаў, каб мой старшы брат у гости прыйшоў?» Ён гаворыць: «За гостя прыняў бы». Яна выйшла і ўводзіць яго ў горніцу. Ён устаеце з койкі сваёй і зачаў гадаваць яго, як добры чалавек. «Ступай, жонка, прынясі жалезнага бобу і жалезнага хлеба. Ну, кушай, швагер». Узяў яму, урызаў хлеба, ён узяў хлеб і зёрнушка бобу, падзяржаў і палажыў. Змей гаворыць: «Верно ты, швагер, сыт, бо ты гардзіш маім хлебам і соллю. Пойдем же цяпер посмотрим, ці ты багачы, ці я». І павёў яго па ўсім харомам. І ёсць у яго всякага добра, видимо і невидимо. Павёў ён яго ў канюшню к лашадям. І стаіць у яго 12 жарабцоў. І ўсякі жарабец на 12 цапоў прыкован. «Ну што, швагер, ты багачы или я?» Ён яму адвячаюць: «У мяне таго трэцяй долі няма, што ў швагра. Ну, пойдем же за мной дальше, я тебе покажу штуку». И приводит его к колоде 4 сажни толщины, а 12 у длину. «Ти видишь ты, швагры, тую колоду?» Ён ему говорит: «Виджу. Если ты яну без топора порубаешь, а без огню спалишь, так пойдешь домой». А ён говорит: «Хоть сейчас ты меня поруби, а я гэтага не зараблю. Когда ж ты гэтага не сделаешь, полно тебе сюда ходить. Дураку, мужику, соломяному языку. А ты со мной вот побратался. Коли ты мне брат, то и свинья мне сестра. Ты не только со мною речи говорить, не должен на меня даже глазом посмотреть, бо ты недостоин сюда ходить и мой дом покостить». И убил его. И глаза вынял, уложил у чарапок, а его взял за волосы и повесил на бальцы. Цяпер и другі брат пайшоў шукаць сваёй сястры, і найшоў яну на дварэ ў змея. Яна яму гаворыць: «Ах, брат, уб'ець ён і цябе, як і першага. Пушчай уб'ець, абы з табою виделся. Постой же тут, я пойду запытаю, что он скажа». И приходит яна вот к змею в спальню. Ён устаець из своей койки. «Что скажешь, жонка? Виджу я твой усердный вид и покорное лицо. Ах, милый мой муж, что б ты рабіў, каб второй мой брат у гости прыйшоў? Что б я рабіў? Да гостя прыняў бы». Яна гаворыць: «Можа, прынялі яго так, як першага прынялі. Я першага убіў, бо ён са мною грубіў, не ўмеў са мною чэсна абхадзіцца. Пушчай прыходзіць, гэтага я прыму». Яна выходит на двор и говорит брату: «Покорно обходись с ним. Давай, жонка, — говорит змей, — железного бобу и железного хлеба». Яна приносит пау хлеба и чашку бобу. «Бо старший твой брат недоволен был, то, може, мало было, возьми гэта, а принеси больше». А гость и в руки не взял, говорит: «Покорнейше благодару, швагер, бо я есть не хочу. Пойдем же мы, швагер, посмотрим на мое богатство, ці ты багатшы, ці я». И повел его по ўсіх своих хоромах. И видит ён, что змей богат, богат незлічыта. Приводит его змей у свою богатырскую конюшню. Стоит 12 жарабцов, и каждая лошадь на 12 цапоў прыкована. Ён говорит змею, что у мяне и трэцяй доли того няма, что у тебе. Ну, пойдишь, я тебе покажу штуку. И показал ему колоду. 4 сажни толщины, а 12 длины. И говорит: «Видишь ты тую колоду? Если ты без топора яну порубаешь, без огня спалишь, то пойдешь домой. А не, то будешь висеть с братом». Швагер ему сказал: «Хоть сейчас убей, а гэтага я не зраблю». Той змей его убил. У месте волосы звязал и через бельку перекинул. Приходит ён у своей палаты и видит жонку у большой тоске и у жалобе. «Ах, мужу ты мой мужу,
Што ты мне зрабіў? Братоў убіў? Я не маю больш ні роду, ні племені, толькі айца і маць. Прыдай і мяне злой смерці, пушчай, не буду я жыць. Нет, милая, я табе таго не сделаю. А калі б дастаў айца і маць, то іх бы убіў. То б ты ні аб ком не думала і весялейшая была б. Пуштай жа яны жывуць і клоч'е жуюць, а мы хлеб, бо ў іх нет. Пайшла матка па ваду яе, значыць. Узяўшы вёдра і набраўшы вады, ідзець дамоў. Вельмі яна ж плача. Плача і думаеце на сабе усерднымі думкамі. Ах, Божа мой, чаго я цяпер даждалась на старасці? Узяў Гасподзь яе усерднае ўздыханне, і ўдруг видіць яна каціцца гарохавае зернушка. А яна думае сабе, гэта дар Божы. Узяла яго і з'ела. З гэтага зернушка ўдруг завязаўся ў яе рабёнак і, вынасіўшы сваё время, дажидает, што должен ён нарадзіцца на сей свет. Вот палягли спаць і ў самае паўночнае время на ўціхамір'і і галасіць у яе брухе чалавеческім голасам. Не спадзевай я мяне, маманька, ў скорае время, бо я защитник буду вам і добрым людям. Панасіла яго яшчэ некалькі время, і раждаецца ён на сей свет. І расцець ён не па гадам, а па часам, як пшоннае цеста на дражджах. І пестуецца яна, і цалуецца з ім, як не надта лучшы. І даюць яго яны ў школу, каторыя вучыліся гадоў па 3-4, а ён узнаў усё ў 1 год, і не стала яму ўжо граматы. Прыходзіць ён з учылішча к айцу і мацеры. Ну, татанька, маманька, благотворите моих учителей, бо ўжо мне хадзіць у вучылішча поўна. Я, благодаря Богу, знаю больш за учителей. И прошу вас с усім усердием сказать мне правду, какой я у вас есть. Чи я рожден первый, чи последний? Яны гавораць: ах, сыну наш милый, ты у нас последний. И сказали ему по истинной правде, што ў яго было 2 браты і сестра. А дзе ж яны дзеліся? Калі памерлі, то я не супраціўнік Богу, а калі што зрабілася ад худых людзей, то я магу узыскаць. От яны яму гавораць: ах, сыну наш милы, як жа ты уйдзеш і нас пры старасці дрэўніх людзей бросіш? Хто нас да смерці дахаваець? Ён ім гаворыць: чый вы прежде ели хлеб, той вас будзе і хараніць. Бо мяне вы не удержите, мяне люди даўно ждуць. Ну, маманька и татонька, ложимся спать. Утро мудраней вечера. Дасть Бог день, дасть Бог и пищу. Паутру ён устаў, умыўся, Богу помолился и на все 4 стороны поклонился. Позвольте, бацькі, мне перед походом погулять. Ну, пайшоў сабе на вуліцу гуляць, і находзіць ён шпільку, і прыносіць к айцу і к мацеры, і гаворыць ён айцу: на табе гэта жалеза, нясі да каваля і сделай мне булаву 7-пудову. А айцец яму славесна нічога не гаворыць, а толькі ў думках вот думаюць: даў мне Гасподь дзецішча не так, як людзям. Я ж давёў яго да срэдственнага розуму, а ён цяпер з мяне кпіць. Может ли то быть, чтобы со шпильки была булава 7-пудова? А отец, имевший большую сумму, золотую, серебряную и бумажную монету, поехал в город, купил железо 7 пудов и дал ковалю делать булаву. Сделали ему булаву 7-пудову и привозят до дома. Покати горошек, выходит с горницы, берет свою булаву 7-пудову и слышит небесный штурм. И пушчает яну за облаки. И приходит ён у свою горницу. Матка, на у мяне ў галаве паішчы перад паходам, а то мяне бруд заесть, бо я млад юнаша. Вот, устаўшы з маткиных колен, выходзіць ён на двор і видіць нябесныя тучы. Упаў ён да сырой зямлі правым вухам і, устаўшы, клічыць свайго айца: бацька, паді сюды, смотри, што шумее і гудзе. Гэта моя булава да зямлі ідзе. Поставіў ён колено проціў сваёй булавы, ударила яго булава па калене і пераламалася пополам. Ён рассярдзіўся на свайго айца. Ну, айцец, ад чаго ты мне не сделаў булавы з гэтага жалеза, што я табе даў? А калі б ты сделаў, то яна не зламілася бы, толькі сагнулася бы. Наш табе гэта самае жалеза, ступай, делай, свайго не прыкладай.
Кавалі укинули железо в огонь и зачали молотами бить, и тягнуть, и сделали булаву сяміпудову, а еще даже засталося. Бярэць Пакацігарошак свою булаву сяміпудову и отправляется в путь, у чистую дорогу, и приходит ён к гэтаму самому змею сямігаловаму, где находятся его браты и сестра. Выходит яна к яму навстречу. Ён з ёю здароўкаецца и говорит: «Здравствуй, милая и родная сестра». А яна отвечает: «Какой ты мне брат?» И он подает ей айца и матери рукописание, что он есть родной ей брат. Постой же ты, братец, здесь. А я пойду спрошу, что змей на ответ скажа. Приходит яна в его богатырскую спальню, змей у яе спрашивает: «Ах, жонка, ты до меня не с веселым видом идешь. Я пришла до тебе, мой муж, что мой самый меньший брат пришел в гости. Аж у тебе не было больше братов, як только два. Ён рожден без мяне». Зараз змею стаять и бярэць волшебницкую книгу, смотрить и мовить до жены: «Ну, жонка, ще будзе у тебе брат. Калі ён безуременна урадзіўся, я з ім разговаривать мало буду. Ступай, призови его». Пакацігарошак уходит до его комнату. «Здравствуй, швагер, але ты ще млад, бо у тебе материна молоко на губах не ссохло. Калі б цябе мать выносила ще 9 дзён, 9 часов и 9 минут, то ты б мой супраціўнік быў, але пагасці». И становіць яму железное кресло. Як ён на кресло сел, кресло треснуло. «А что, швагер, у лесу живешь, а у тебя кресла худые? Айти нет у тебя плотников хороших, чтобы кресла сделали покрепче?» Змей думает себе: «Верно, я попался в добрые клещи. Ну, давай, жена, нам напитков и наедков». Приносит яна решата железного бобу и железного хлеба. «Изволь кушать, швагер». «Благодару, швагер», — говорит Пакацігарошак. «Я без усялякой просьбы буду кушать так вот, як у своего, бо с походу я и есть хочу». И стал ён есть вместе с ним. То есть хлеба кусок, а гэты з'есть 2. «От, доволен ли ты, швагер, у мяне? Доволен, недоволен, коли больше няма уже. Ну, пойдем, швагер, посмотрим на мое богатство. Ці ты багатшы, ці я». И повел яго по усім своим добры. «Як тебе здаецца, у тебе больше или у мяне?» «Я не богат, але у тебе нема ничего». Ён говорит: «Ты, швагер, со мной грубишь. Ну, пойди ж, я тебе покажу штуку». И приводит его к гэтай самой колоде, куды и братов приводил, которая 4 сажни толщины, а 12 сажен длины. Когда ты яну без топора порубаешь, а без огню спалишь, так пойдешь домой, а не, так будешь там, где и браты. «Не сердись, дай мне дело кончить», — сказал Патигарошак. И, взял медяным пальцем, таркнул сию колоду, так яна у мелкие друзги полетела, а як дьмухнул, попел стал, аж и не было. «Ну что, я свое дело сполнил, пойдем теперь поборемся, ти ты сильней, ти я». Пакацігарошак говорит ему: «Дай руку, я поддержу, попробуем так, кто сильней». А змей говорит: «Где тебе, молокососу, за руку меня брать?» А он каже: «Все единственно нам биться, давай». «Ну, — говорит змей, — на тебе руку». Пакацігарошкова рука только посинела, а змеиная рука с усими пальцами засталася у Пакацігарошка. «Одначе я тым недоволен, — говорит змей, — и як дьмухнул, зрабіў медный ток. А Патігарошак, як дьмухнул, зрабіў сярэбраны ток. И схватилися яны бороться. Як дьмухнул змей, убил Пакацігарошка в сярэбраны ток, а Патігарошак, як дьмухнул, так убил змея в медный ток, адразу по колено. Змей, як дьмухнул другий раз, убил Пакацігарошка по колено, а Пакацігарошак, як дьмухнул другий раз, убил змея по пояс. Змей говорит: «Постой, швагер, отдохнем». «Ще не очень потомились, — каже Патігарошак. Я с походу, да и то не уморился». Змей да его говорит: «Видно, швагер, я у тебе погиб». Патігарошак каже: «Бо я за тими прийшов. Остав мне сколько-нибудь жизни», — просит его змей. «И бери себе золотую, серебряную и бумажную мою казну сколько угодно».
Я б оставил тебе жизни на сколько-нибудь, але ты меня для первого случая обесчестил. И назвал молокососом. То мне очень тяжело снести это. Нет тебе прощения. Больше с тобою и говорить не хочу. Змей, упавший у великую злобу, распустил свою кровь по всем своим жилам, дал простор своим ративым плячам и ударил Котигорошка и убил его по пояс. Ну что, натешился, швагер, говорит Котигорошек. Да полно мне с тобою шутки шутить, бо я, дурак, перед тобою долго балую, давно бы надо было тебе прибрать. И як ударив его по Котигорошек 3-й раз, убил его по самую шию медный ток. И бярeć ён свою булаву сяміпудову и кончил ему жизнь. Ды узяўшы змея и замазал его зусім у медный ток. И пайшоў па Котигорошек у богатырскую конюшню, где стояли богатырские жарабцы. Узяўшы першага жарабца за хвост, он дернул и з яго тулуном шкуру. Выпатрашыў яго и сам у гэтае тулубішча ўлез. Прилятае круг с кручанятами и начали есть. Ён одно кручаня взял и зловил за ногу. И гэты ворон стал человеческим голосом говорить: «Кто в том тулубішчы ёсць? А кажись». Я кажа: «Па Котигорошек». Круг ему и говорит: «Что ты от меня желаешь?» «Что я от тебе желаю? Пристав мне цялющей и живущей воды. А коли не доставишь, то сколько вас есть, все погибнете». Тогда Круг, узяўшы пузырьки, полетел за 3-9 земель у 10-е царство. У 10-е царство іншее государство. И достал воды с-под великой стражи и приносить по Котигорошку. Получивши сию воду, по Котигорошек для верности узял его дитя за обе ноги и разорвал пополам. Я теперь уверую, чи верная ли вода. Ён одной водой помочил, стало кручаня целое, а другой помочил, яно и отжило. Стал благодарить и пустил ему дитя. Теперь он приходит к своим братам и узял, помочил их цалющей водою. И стали они целы, а другою помочил, стали живы. И приводит ён их до сестры. Ну, сестра и братья, берите золотую, серебряную и бумажную казну, сколько вам угодно, и несите все до дому. И пошли они все вчетвером. Вот браты, увайшоўши в лес, и привязали по Котигорошка к дубу. «Братцы, что вы робите надо мною? Какой ты нам брат? У нас брата не было и не будет». И он, отпустивший их от себе на небольшое расстояние и узявши себе великое злобе, выкрутил дуб с корнем и поволок за ими. Выходит он из лесу и, увидевши свой дом, свое жительство, приходит домой и крикнул на отца и мать: «Извольте вам дров, иди, сынок, у хату». А он говорит: «Я боюсь, коли у лесе хотели меня спотрабить, то у хате тем лучше. Прощайте, отец и мать, братцы и сестра, живите себе с Богом». Пайшоў ён назад. Шоў и попадается ему навстречу Вернигора. «Здравствуй, брат по Котигорошек, куда идешь? Куды путь дорогу держишь?» А по Котигорошек спрашивая его: «А кто ты есть такой?» А он ему отвечает: «Я есть сильно могущий богатырь Вернигора. Ты хочешь быть моим товарищем?» А вот по Котигорошек. А он: «Можно, хочу тебе служить». И пошли они вместе. Вот они шли, и попадается им навстречу сильно могущий богатырь Вернидуб. «Здравствуйте, братцы». «Здоров. Какие вы люди есть?» спрашивает Вернидуб. «По Котигорошек и Вернигора. Куды ж вы идете?» «Мы идем у такой-то город. Змей людей выедая, так идем его бить. Те нельзя мне к вам у товарища пристать?» «Можно», говорит по Котигорошек. И приходят яны у город и уявляются цару. «Какие вы люди есть? Мы сильно могущие богатыри. Те не можно вам сей город защитить. Унадился змей и губить много народу. Треба его победить. На что ж мы называемся сильно могущие богатыри, чтоб его не победили?» Приходит самая полночь. И пошли яны под Калиновый мост на огненную раку. Вот приходит шестиголовый змей и остановился над мостом.
І сейчас конь заржаў, а сокал зашчабятаў, а хорт заскімеліў. Ён каня ў лоб. Ты, чортава стерва, не ржы, а ты, сокол, не шчабячы, а ты, хорт, не скімлі, бо тут ёсць па кацегарошак. Ну, гаворыць, выхадзі па кацегарошак, либо будзем біцца ці мірыцца. Гаворыць па кацегарошак. Не за тым добры маладзец ходзіць, чтоб мірыцца, толькі за тым, чтоб біцца. І началі яны стражацца. Па кацегарошак з таварышамі сваімі збілі ўтраіх змею па галаве. Змей, видевши, что верно трэба ему погибнуть, говорит: «Ну, братцы, только по кацегарошак мне цешаець. Я бы з вами з двума управіўся». Вот яны стали яшчэ стражацца и победили последние головы. Коня змеінага ўзялі ў стайню, сакала ў клетку, а харта ў псарню. А па кацегарошак узяў, павыразаў языкі з усіх 6 галоў і палажыў сабе ў карман. І тулубішча скаціў у вогненную раку. Прыходзяць яны к цару, і па кацегарошак прыносіць яму языкі для именной правды. Цар іх благодарить. «Виджу, что вы ёсць сильно могущи богатыры и защитники города и усяго народа. Что вам угодно пить и есть, берите всякие напитки и наедки. Безденежно и бесплатно». И з радости ударил ён публикацию по всему городу, чтоб были открытые все трактиры, кабаки и малые корчмы для сильно могущих богатыров. Вот яны ходили всюды. Пили, гуляли, прохлаждались и розными славами забавлялись. Приходит ночь. И в самую полночь идут яны под калиновый мост на огненную раку. И вдруг подходит сями главы змей. Сейчас конь заржал, сокол зашчебятал, хорт заскимлил. Змей сейчас коня в лоб. Ты, чертова стерва, не ржи, ты, сокол, не шчабячы, а ты, хорт, не скимли, бо тут есть па кацегарошак. Ну, говорит, вылазь, па кацегарошак. Либо будем биться, либо мириться. Не за тым добрый молодец ходит, чтоб мириться, только за тым, чтоб биться. И начали яны стражаться. И избили богатыры змею 6 голов. 7-я засталась. Змей говорит: дай-ка отдохнем. А па кацегарошак говорит: не дожидай, каб я тебе отдыхать дал. Стали яны опять стражаться. Збил ён и последнюю голову. Повырезал языки и положил у карман, а тулубища бросил у огненную раку. Приходит к цару и приносит языки для именной правды. У 3-й раз тоже. Полночно идут яны к Калиновому мосту и к огненной раце. Вдруг подходит к им 9-главый змей. Сейчас конь заржал, сокол зашчебетал, а хорт заскимлил. Змей коня в лоб. Ты, чертова стерва, не ржи, ты, сокол, не шчабячы, а ты, хорт, не скимли, бо тут есть па кацегарошак. А ну вылазь, па кацегарошак. Либо будем биться, либо мириться. Па кацегарошак говорит: не за тым добрый молодец ходит, чтоб мириться, только за тым, чтобы биться. И стали яны стражаться, и избили богатыры 8 голов. 9-я засталась. Па кацегарошак говорит: дай-ка отдыхнем, нечистая сила. Яна говорит: отдыхай, не отдыхай, а со мной не совладеешь. Ты братов моих победил обманом, а не силою. Па кацегарошак не столькі воюет, як думает, як бы змея обмануть. Одначе и задумал, и говорит: да ще вашего брата много есть, и сзади всіх приберу. Удруг яна оглянулася, а ён и 9-ю голову знял, повырезал языки, положил себе в карман, а тулубище в огненную раку бросил. Приходят яны к цару. Царь говорит: благодарю вас сильно, могущие богатыри. Живите себе с Богом и с радостью, и с милостью. А берите сколько вам нужно: золота, серебра и бумажные монеты. Пасля ўсяго все 3 змеиные жаны сышліся в одно место и укладывают между собой совет. Откуда яны взялися, что наших мужов поубивали? Не женщины мы будем, если не заведем их со свету. То меньшая говорит: ну, сестрыцы, пойдем мы на большой дорозе, куда яны будут идти. Я зараблюся прекрасною койкою, и яны, утомившися, як сядут на койки, то усім 3 будет смерть. А другая говорит ей:
Когда ты им нічога не зробіш, то я зраблюся яблонькою над большой дорогою, і як стануць яны ко мне падходзіць, возьме іх прыятны запах, а як попробуют их яблык, то ўсім будзе смерць. Вот подъезжают богатыри к прекрасной койке. Покатигорошек махнул по ёй наўхрэст сабляю, дык полилася кроў. Подъезжают яны к яблонцы. Брат Покатигорошек, давай з'едзем по яблочку, говорят богатыри. А ён кажа, когда можно, братцы, так з'едзім, а когда не можно, то дальше поедем. Выймае ён саблю и махнул яблоньку наўхрэст, и полилася вдруг кроў. Каратко приходится, як спастись. Вот оглядается ён и увидел, что яна на его напирает, и бросил ён 3 кони ў рот. Полетела змея до синего мора воду пить, а яны ушли дальше. Нагоняет яна обратно их. Видит ён, что яна близко, и бросил ёй у рот 3 соколы. Опять змея до синего мора полетела воду пить, а яны ушли дальше. А оглядывается Покатигорошек, змея опять его нагоняет, и видит ён свою неустойку. Узял да бросил ён 3 харты ў рот. А опять яна до синего мора полетела воду пить. Покудова напилася, яны еще и дальше увайшли. А оглядывается ён и видит, что опять яна догоняет. Покатигорошек, узявши обоих товарищей, и бросил их у рот ей. Змея полетела до синего мора воду пить, а ён дальше пошел. Догоняет яна опять. Ён оглядается и видит, что недалеко яна, и говорит: «Господи, сохрани меня и спаси мою душу». И видит ён уперед сябе железный завод, и упадает ён у гэтую кузницу. Кузняцы говорят до его: «Что, чужестранный человек, ты обрабел? Почтеннейшие господа, сохраните меня от нечистой силы и спасите мою душу». Яны, взявши кузню, заперли наглухо. «Отдайте мое», — говорит змея. Вот кузнецы говорят ей: «Пролежи железные двери, а мы его тебе на язык положим». Яна пролезала двери и язык у середину садила. Кузнецы взяли у 3 горячими кляшчами за язык и говорят: «Ступай, чужестранный человек, и что хочешь, с ёй раби». Ён выходит на двор и давай бить яе, и побил на ёй шкуру до костей, а кости до мозгов, и взял яну з усім тулубішчам, закопал на 7 сажон глубины. Вот ён и теперь живеть да клочья жуеть, а мы хлеб, бо у яго нету хлеба. И я там был, мед вино пил, по бороде текло, а в губе не было. Катигорошенко. Жил купец с жонкою, 2 сынами и красавицей дочкой. На ўсё имущество купец накупил товаров и поплыл морем. Выскочила на той час непагадь бура, ад яе купец затонул со всем своим добром. Купчиха очень печалилась и тошновала по мужу. Еще не оправилась от этой беды, глядеть за воротами другая беда. Раз вот у ясный день дети яе прогуливались у своим саде за каменной стеною, а тут откуда ни возьмись, на той час, на тую минуту и лютый змей шкуропей, и не успели братья образумиться от страху, а уже ён темным облаком понес их милую сестрицу. Купчиха чуть не ослепла от гора, усё плачучи так, а братья поехали в путь дорогу за сестрою. Купчиха без сынов жила плохо, обеднела зусім, вот сама таскала воду. 3 года минуло, як поехали сыны, а об их ни слуху, ни духу. Вот и деть купчиха за водою. Притомилась очень сильно, несши полные ведры. Вот пристоила она отдохнуть. Вот, думая, до чего я дожилась. Глаза от большого гора и кручинушки слезами сполнились. Выкатилась слезинка из глаза и у ведро канула, и сию минуту стала белой отборной горошиной. Спонаравилась яна купчихе та горошина, та взяла, проглотила ее и забеременела, хоть и сама не знала, от чего это вот все случилось. Родился мальчик, и на диво усим очень красивый, и здоровый был. Кумы вот снесли мальчика хрестить попу, а той не хотеть. Не поверу, чтоб такой здоровенный малец родился в старухе. Через несколько дней поп сам наведался к купчихе. Купчиха ему все отказала и ничего не утоила.
Поп мальчика охрестил тогда. Назвал его по случаю Категорошенкой. Не по дням, а по часам рос Категорошенка. Даже, так сказать, по минутам. Учился он очень хорошо, и скоро писать и читать стал не только что лучше за мальца усіх. Лучше даже самих учителей стал писать. А товарищам это было очень зависно всем. Раз это из их компаний и назвали Категорошку. За обиду показалась Категорошку, и к матери побег, и стал жаловаться, жалуется и об батьку своим расспрашивает. Як услыхал Категорошка, что сестру змей скрал, матка увесь рассказ, всю историю гнала по парадку. Говорит он: «Благословите, матушка, у путь дорогу. Куды ты, сынок? Последняя моя радость и утешение. За сестрой. И не затрымать вам меня, маменька. Лучше оставьте». Дала она ему иголочку и свое родительское благословение. Из дому Категорошка идеть к кузнецу. «Перакуй на трость иголочку эту». Категорошка, як подбросить скованную тросточку, а ладонь подставил, тросточка и сплющилась. У ёй было ажно 25 пудов. И знов сковал тросточку, а богатырское колено ударилось, и сломалась тросточка. Третий раз вышла добрая трость. Як подмахнул ее вверх Категорошка, ажно зазвизжела, да прямо его по голове. Осталась цела. И голова тоже цела, только волосы на ёй немножко дрогнули. Гэта тросточка по мне. Зашагал богатырь далей у путь дорогу. Доходит ён до большой раўнины, а там конюх стада лошадей пасить. Як увидел Категорошку, конюх давай кричать: не ходи на верхней дорозе, не ходи, на верхней дорозе жарабец тебе затопчать. А ён усё ідзець і ідзець, як жарабец набросіўся, ён яго схваціў за хвост, да аб зямлю вдарыў і шкуру сташчыў з жарабца. Вот, ты мне сваёю лошадкаю хваліўся, а таперачы шкуркаю полюбуйся. Плачаць конюх. Загубіць яго тапер змей шкурупей. Категорошка, як услыхаў аб шкарупею, рад, што на след напаў, і ідзець к змею. По дорозе яшчэ облупіў быка бадуна, і та ж история и с бараном бадуном была. Приходить к возеру, а у возера растеть могучий дуб, а под тым дубом находится мужественный человек. Якого ты роду племени? Зовусь я Категорошенка. Я иду к змею Шкарупею. Вот ты мне покажи дорогу. 50 лет я берегу возера своего господина змея Шкурупея, и еще никому не поздоровилось, кто со мной бой уступал, и ты, молодый юнош, лишишься сейчас жизни, если далее пойдешь. Вот сюда, к озеру, а потом к дворцу, что виднеется там на горе, подлетит сам мой хозяин, лютый змей Шкурупей. Ён на 2 аршины воды выпивает и на аршин земли поедает. И крапка-накрепка ён приказал мне никого не пропускать к яму в дворец. Категорошенка задрался с мужественным человеком, забил его и уже идеть у Шкарупея в дворец. Там у окна сидела скучная купчихина дочка. Як увидела человека, сдивилась и дуже обрадовалась. Категорошенка шапку снял, на голову письмо от матери сложил и стал на коленках перед окном. Сестра взяла в руки письмо, несколько раз прочитала его, но все еще сомневалась, что Категорошка ее брат. Тогда только поверила, як ён у дом увайшел. Заметила яна, что ён на маменьку очень похож. Пожалей ты себе, Категорошка, и выйди отсюль, покуль яшчэ жыў, а браття твае тут ужо жизнь свою прикончили. Не за гэтым я сюды прыйшоў. І, пожалуйста, сестрыца, не извольте сумлеваться. Я з ім справлюсь. Сховала сестра, як могла только своего брата, и летит сейчас змей, скинулся человеком и стал из себе красивым и стройным малайцом. «Кто-то есть у нас из русских», — сказал так змей. «Гэта ты по Руси налетаўся и русского духу нахватаўся». Категорошенка не стерпіў и кричить змею:
Гэта я прыйшоў к табе ў госці. А, гэта ты, Кацегарошка? Ну, ідзі на глаза мои. Кацегарошка ўсходзіць у комнату к змею со сваёй тростачкаю. Ну, падаць нам абедаць. Усе кушанні былі згатаваны, як надабе быць. Толькі напаследак Шкарупей справіў сабе алавяных, медных і чыгунных арахоў. І так кусаў ён іх, што яны скрыпелі, то і дзела вот у яго на зубах. А сам он і скоса паглядаць на Кацегарошку. Ці спужаўся ён? Ці видзіш ты, як я лушчу арахі? Да вижу. Гэта мяне не ўстрашаюць. Грызі сабе. Ну так пойдем у поле для поединка. Пайшлі яны ў поле. Дуй сабе поле. Для мяне і гэта хорошо. Змей Шкарупей стаў дуць. І пад ім сделала зямля медная, а на ёй і слядоў не відаць. Вот. Кацегарошка дзярэцца тросцю, а Шкарупей руками і нагамі. І прытаміўся змей, і на 3 дні просіць воддыха. Кацегарошка даеце ему воддыха толькі на 3 часы. З тым яшчэ, чтоб Шкарупей указаў, куды ён падзяваў яго братцю. А Шкарупей не хацець, вот быццамка і не знаець. Потым вядзець Кацегарошка, а Кацегарошка дзяржыць яго за горла, чтоб не ўвайшоў он нікуда, і ідуць аны ў сад. Ля аграменнай дубовай калоды увидзеў Кацегарошка сваіх браццяў мёртвымі. Валасы іх уціснуты ў расшчэп дубовай калоды, і так яны таміліся очень доўга, пакаміць бедняжкі жыць сваю прыкончылі. Аджыві, братцяў, а то тут жа заб'ю цябе. Позволь мне, Кацегарошка, из дому принести 2 бутыли. Кацегарошка опять идет за им и за горло держить. Достал змей бутылочки и за одной пить хотеть вот. И уже к роту поднес. Дай мне перво поспробовать, а говорит Кацегарошка так. И як напился волшебной воды, Кацегарошка послышал себе еще более силы и за хитрость хотел было змея забить. И вот подошли и знову к мертвецам они. Перва брызнули на іх мёртвай вадой, яны сталі. От словно як жывыя, толькі дыхання ў іх нетуці. Як брызнули на мертвецоў і з другой бутылі, брацця жылі. І думаўшы, што іх ад смерці Шкарупей збавіў, сталі перад ім на каленкі і благодараць за збаўленне. На ту пору за абіду паказала з Кацегарошку, што яго брацця змею кланяюцца. І ўзяў ён яму жыць і прыкончыў сваёй тростачкай змею этому. Сестра и братья, такие радые, и повеселели, а потом пустились у путь дороганы. Остановились они придохнуть на зеленой долине, ля озера, вот, под тем самым дубом, где стоял когда-то мужественный человек. Путников обняла ночь. «Я не могу идти далей», — говорит так Кацегарошка. «Мяне сном отамливает. Я засну здесь под тянистым дубом, прихиснусь к ему. Обопрусь вось на свою тросточку. Я сплю не по-вашему, а очень крепко. Так я научу вас, як разбудить меня. Когда придет время трогаться в дорогу, выбейте из моих рук тросточку. И вот я сейчас и проснусь. Только проговорю это, а уже сам храпить богатырским сном». Братья очень завидовали ему и стали между собою речь держать такую, яким родом Кацегарошку стратить. Вот. Кажуть, вот нашелся ж звіру человек и прославился. Не может быть, чтоб он нам брат был. Маменька наша уже в таким возрасте, что даже невозможно и подумать, чтобы ее дети родились. Убьем-ка его. Ну, одним махом, пожалуй, яго не заб'еш. Тут ён прашнецца, и нам тады не здабраваць. Вот что сделаем. Сделаем мы волосяный канат. Звяжем Кацегарошку по рукам и ногам и привяжем его к дубу. И сам он не освободится, и помреть тут он голодною смертью. Обкрутили братья Кацегарошку канатом, привязали к дубу, сестры ж велели молчать и никому ничего не говорить. Вернулись старшие сыны с сестрой Купчихе и хвалились, что со змеем справились, и сестру они ослабонили. Мать об Кацегарошку расспрашивает, а яны быццака ничего и не знают, и не ведают даже. Прашнулся Кацегарошка и говорит: «Ах, як я спал долго!» И чутно ему, что он привязан.
папяўся, пацягнуўся, дуб задрыжэў, як выпраміўся, дуб вырваў і пайшоў вот так з дубам к сваей мацеры, а за сабою дрэва ташчыць. І маці дужа зрадавалась, як увидела коте-горошку, а братья кинулись ховаться. «Выходите, кайтесь и развяжите меня. Не выйдете, дужа плохо вам будет». Вышли и развязали на его. «Ну, прощаю вам первую и последнюю вину». Пасля таго ж они жили очень хорошо, а коте-горошку вели за старшого. Казка пра змея. А то, паночку, пачну казаць табе гэту казку без прыказак, бо няма часу ў мяне. От жыў сабе на свеце бацька і маці. І было ў іх 2 сыны і 3 дачка. Сыны гэтыя былі такія рабацяжчыя хлопцы, што нават парабіўшы ўсю работу ў дамосцы, хадзілі парабкаваць у другое царства. От раз пайшлі яны ажно на 3 дні і кажуць бацьком: «Калі нас не будзе праз 3 дні, то няхай Палагія, сястру іх звалі Палагія, няхай прынясе нам харчоў. А каб яна ведала, дзе мы прабаўляемся, то мы, ідучы, будзем цярушыць дарогаю салому». Ну, добра. От яны пайшлі. Ідуць яны, дайдуць і салому цярушаць, дай прыгаворвай. От наша Палагія і цімі і дарогу бачыць мне. А то бач, бра, гэта дзесь недалёка жыў змей з залезным языком. Страшны. Такі страшны, і ўсё ён хапаў маладых жонак да дзевак і цягнуў іх у свой касцяны дварэц, а адтуль ужо ніхто не варочаўся. От гэты змей падслухаў, як браты казалі, на што яны салому па дарозе цярушаць. От ён узяў, дай пазбіраў усю гэтую салому і пацярушыў дарогу к сабе ў дварэц і чакае Палагію. Думае сабе, як яна ідзе к братам, то якраз зайдзе па саломцы к яму. Так яно і зрабілася. От прайшоў дзень, братоў няма. Прайшоў і другі, і 3, а іх усё нямашака і нямашака. От бацькі, сабраўшы харчоў, пасылаюць дачку да і кажуць: «Ты ж, донька, ідзі барджэй к братам з гэтай едою па той дарозе, што яны саломкаю пацярушылі». Палагія пайшла, а яна была ўжо вельмі хорошая дзеўка. Усе хлопцы за ёю бегалі, нават пан не даваў бацьком і ёй спакою. Усё кажа: «Хадзем ка мне, там табе вельмі хораша будзе». А яна не схацела. От ідзе яна, ідзе, ажно бачыць той касцяны дварэц змеяў. Яна гэта барджэй назад, бяжыць, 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 ажно чуе, штось так гудзе, яна азірнулась, ажно змей. І так ён яе схапіў і панёс у той дварэц і кажа: «Я даўно ўжо да цябе дабіраўся, да толькі цяпер цябе схапіў. Цяпер жа ты ўжо будзеш жыць са мной як жонка». Яна ў слёзы, але што і гэта паможа? А нічога, от як мертваму кадзіла. Браты ж, палашчыны, знайшлі сабе добрую работу у нейкагась пана і зарабіліся ў яго. І на 4-й дзень у іх ужо не хапіла хлеба. А от яны, кінуўшы работу, пайшлі дадому, праклінаючы Палагію і бацькоў, што яны не прыслалі харчоў, як яны прасілі. От прыходзяць яны дадому. Да як паднялі ў хаце крык, лямент на бацькоў сваіх за хлеб, што і страх, а бедныя бацькі і раты паразяўлялі. Самі сабе не ведаюць, што гэта такое за дзіва. Паслалі Палагею к сыном, а яны яе нават у вочы не бачылі. От яны і кажуць так сыном, што мы яе выправілі да вас з хлебам яшчэ учора. Усе быццам то адурнелі. І стаяць белыя-белыя, от як тая крэйда. Яны б мо яшчэ і доўга так стаялі, але старшы сын кажа: «Пайду я шукаць Палагію». Як сказаў, так і зрабіў, пайшоў. І ён ідзе па той дарозе, што саломаю пацярушана. Дай не прымеціў, што гэта не та дарога, куды яны ішлі, і дайшоў да тых касцяных палацаў. Ажно сустракае Палагію, а яна яму кажа: «От так і так, брат, папалася я, няшчасная, уцякай, бра, барджэй, бо змей цябе з'есь». А той і кажа: «Калі ж ужо ўцякаць, так уцякаем, давай разам». А яна і кажа: «Не, бра, ён чуе мой дух і дажане мяне, а ты уцякай, цябе не дагоняць». Толькі што яна гэта сказала, ажно як загудзе, ай моцна так, ажно іх аглушыла. А глядзяць яны, а гэта змей. От Палагія і кажа яму:
Гэта мой брат, і ён прыйшоў да нас. Добра, кажа змей, вядзі ж яго ка мне ў госці. Той пайшоў. Прыйшоўшы дадому, змей кажа: жонка, падай нам пасмакаваць залезнага бобу. Тая прынесла. Змей як зачаў есці, ажно іскры з рота пасыпались. А той небарака ўзяў адну бабіну, да чуць бы ў зубы сабе не паламаў. От ён гэтую бабіну і выкінуў з рота. А змей, пабачыўшы гэта дзела, напаў на беднага хлопца. А чаму, кажа, не есі, а кідаеш? Не хочаш таго, што гэта маё? От крычаў той змей, крычаў, дай і кажа: хадзем, пабачыма маё багатства. Той пайшоў. А змей, яго там за дмаром, узяў і павесіў на варотях. Прыйшоў, да і кажа: жонка, я твайго брата павесіў, бо ён не схацеў мой боб есці. А тая бедная і залілася дробнымі слязамі. Але што ж, от паплакала, дай перестала. Пайшла яна на другі дзень, вот на шпацыр на дарогу. Ажно бачыць, другі брат ідзе, яе шукаючы вот. І той небарака, не з'еўшы бобу, павіс каля брата на варотах. От чакаюць бацькі сыноў дзень, чакаюць другі, і так чакалі дзён 6, а іх усё нямашака і нямашака. От аднаго разу да свята пайшла баба па ваду. Ажно бачыць, каціцца па дарозе гарошак. Яна яго падняла, паглядзела, да і з'ела. І чуе яна праз колькі там дзён, што яна ў ценжы. А праз тыжнею, 2 ці 3, абрадзіла яна хлопчыка. І такога хорошага, і такога вялікага. Да як толькі радзіўся, так ён зараз і закрычаў: мамо, дайце есці. А голас у яго быў грубы. Ажно ўсе папужаліся. Самі не ведаюць, што гэта такое за дзіва. От той хлопчык расце не па днях, а па гадзінах. І вырас за месяц такі вялікі, да яшчэ з барадою. Ажно бацька яго баяўся. Думалі, як яго назваць, якое імя яму даць, да і назвалі яму Гарошкам. От той Гарошак і кажа бацьком: наце вам, бацькі, шпульку, ідзіце к кавалю, няхай ён выкуе з яе булаву 7 пудоў. Бацька і думае сабе: ото дурны які з шпулькі, што паны сабе прышчапляюць кветкі альбо устоншкі, хоча зрабіць даўбежку 7 пудоў. Паківаў галавою, да і паехаў у горад. І купіў ён там 7 пудоў залеза, да і загадаў кавалю выкаваць сыну даўбежку. От каваль каваў, на сілу выкаваў гэтую даўбежку. А бацька рад, што такі страх. Прыязджае дадому і скаціў з возу сыну тую даўбежку. Гарошка, як узяў тую булаву, адной рукою, да як шыбнуў яе ў гору, ажно яна ў неба схавалася. Кінуўшы доўбню, ён пайшоў сабе снедаць. Паснедаў, пагаварыў з бацькамі, да і кажа: хадзем, бацька, на пагной. Зараз булава вернецца. Той бацька аж дрыжыць, але пайшоў за сынам. От прыйшлі яны на пагной, так сын і кажа: ото ж бач, тато, унь то штось чарнее ў небе, то моя булава ляціць. Не паспеў бацька зірнуць, ажно булава ўжо так і загула каля іх. А Гарошак узяў, да і падставіў калена. Даўбежка, ударыўшись аб калена, так і пераляцела на пал. А Гарошак і кажа: а што, тата, бач, яку ты мне даўбежку зрабіў? Ты бо, мусіць, не з тае шпулькі зрабіў, што я табе даў. Бацька так пералякаўся, ажно зубамі ляскаў, і сабе кусок языка нават адкусіў. Але аддыхаўшы трохі, зараз жа паехаў у горад і купіў у краме 7 пудоў залеза агліцкага. І той самы каваль выкавыў з гэтага залеза новую даўбежку. Бацька, узяўшы тую даўбежку, прывёз яе сыну. А той зноў пастукаў яе, як і першую, але даўбежка была моцная, так толькі загнулася трохі. Гарошак ажно павесялеў. Узяў даўбежку, струсянуў яе, ажно загуло. Да й кажа: тато, пайду ж я цяпер сястру шукаць. Думае сабе бацька, Божа табе памажы. Гарошак, доўга не думаючы, узяў сваю кацавельку, да і пайшоў проста к змею. А змей, пачуўшы сілу вялікую, выскачыў да яго і сустракнуў да яго на дарозе. Зірнулі яны адно на другое і маўчаць. Вот так як бы папужаліся адно другога. А тут недалечка і Палагія стаіць. Гарошак глянуў і вот дагадаўся, што гэта, здаецца, яна. Але нічога не сказаў. Але змей і кажа яму:
Хадзем, браце, з'ядзім трохі бобу. От яны і пайшлі. Пасядалі на залезныя сталкі, як толькі сеў Гарошак, так той сталок так і пасыпаўся. А змей ажно здзівіўся і даў яму другі сталок. Тэж залезны, але ўжо мацнейшы. Гарошак сеў, а сталок той усё-такі трохі сагнуўся пад ім. І сталі яны есці залезны боб. Елі-елі, пакуль усё не з'елі. Змей ажно пачырванеў. Так яму моташна стала, што знайшоўся чалавек, што нават дужэй яго. Круціўся ён, круціўся, вот, да і кажа Гарошку: «Хадзем, бра, аглядзім мае багацтва». Добра, пайшлі. Прыходзяць яны ў гумно, на мясаід забыток, а з таго гумна відны былі вароцця, а на тых вароцях вісяць 2 чалавекі, і ўжо не жывыя. От ён і пытаецца: «А хто гэта такі?» А то, кажа, браты мае жонкі. Гарошка ажно затрасло. І думае сабе: от табе і раз. Спазніўся я. Але зараз жа і кажа: «Ах ты, змею негадзівы, такі ты дасякі, то ж ты маіх братоў павешаў». Да як усхапіў яго за грудкі, да і гэпнуў яго аб зямлю. Ажно змей па пояс у той тук урэзаўся, а потым, схапіўшы сваю даўбежку, да як вурзануў яму па пераносіцы, ажно юшка з носа пацякла, а як дзівануў яшчэ раз, дак той змей і саўсім кіркнуў. Вот. Убіўшы таго змея, Гарошак пайшоў к сястрэ, да і кажа: «Я твой брат, а ты моя сястра. Змея твайго я ўбіў». А тая не верыць яму. «Які, кажа, ты мне брат? У мяне больш братоў няма, як тыя, што вось на вароцях вісяць». Да і заплакала ўзяла. От Гарошак тады успамятаў братоў, пайшоў, паздымаў іх з вароцяў, убіў вала, здёр з яго шкуру, улез у тую шкуру, да і ляжыць. А ажно прыляцелі вораны чорныя, да і сталі кляваць тую шкуру, а той з-пад шкуры хап, да і паймаў ворана. От той бедный просіцца: «Пусці, кажа, мяне, што хочаш зраблю, толькі пусці». А от, кажа Гарошак, «Прынясі мне жывое вады». І калі воран падакляраваў, ён яго і пусціў. Не ўспеў яшчэ Гарошак добра агледзецца, а ажно воран уже і прынёс у дзюбе пляшачку жывое вады. Гарошак, узяўшы тую ваду, памачыў братом вадою вочы, так яны і абжылі, да і пытаюцца: «А хто ты такі? Каму нам дзякаваць?» А Гарошак і кажа: «А я вам брат, і дзякуй ваша мне не патрэбна». А яны не вераць, дадумаюць сабе: які ж ён нам брат, адкуль ён узяўся? Але ўсё ж такі падзякавалі, дай давай, божа, ногі. Узяўшы Палагію, пабеглі яны дадому. Прыбеглі яны дадому, да і кажуць бацькам, што з імі зрабілася, і што той чалавек называе сябе іх братам. Бацькі, выслухаўшы ўсё, падзякавалі Богу, да і кажуць, што гэта праўда ўсё. У нас радзіўся якісь вырадак, вельмі дзіўны. А дзе, кажуць, ён цяпер? А Гарошак пайшоў у стойла змеёва, выбраў сабе добрага коня і 2 хорты, што заўсягды цахлелі, і паехаў у свет. А вот дзе ён цяпер, так ніхто і не ведае. Вот. Ну і цяпер дзесьці ён ездзіць. А тыя бацькі з дзецьмі жывуць па-старому, вось як і раней жылі. Толькі хлопцы ўжо не жаніхаюцца да Палагеі. Вот. Чавалай. Жыў сабе дзед да баба, і быў у іх сын Іван. Жылі яны дужа бедна. Сам чалавек гэты быў бальшы п'яніца, прапіў сваё ўсё, всякую худобу, і кароў, і коней, і авец, і свіней, ўсё прапіў. І нечым яму ўжо пахмяліцца. От ён тогда і кажа: «От, калі б хто мне паставіў гарнец гарэлкі, я б яму заставіў свайго сына Іваньку». А быў там адзін хазяін. І жалка яму стала гэтага хлопца. «Аддай ты, кажа, яго мне. На табе 5 карбованцаў». Взяў хазяін Іваньку к сабе. Пабыў там Іванька 4 гады. Увабраўся гадоў 15. От той хазяін і кажа: «Ну, што, Іван, п'янішнін сын, ці паняўся ты чаго-небудзь?» Ён кажа: «Слава Богу, знаю ўжо, што мне трэба». «Ну, калі знаеш, дык ідзі з Богом». Расчытаўся хазяін, даў яму грошы на дарогу, Іванька падзякаваў і пайшоў. От ішоў ён і сустракае якогось чалавека. Нібыццам от купца. От той купец і гавора:
Здароў, хлопчык. Здароў, дзедка. Адкуль і куды цябе Бог нясець? Адтуль і адтуль. Іду, ці не найме мяне хто. А ты наймаешся? Наймаюся. Ну, дык наймись ко мне. Ну, дык чаму? Можна. От угаварыліся яны там за колькі і на якое время. Хорошо, значыць. Наняўся ён к яму і стаў служыць. Служил. Ну, скоро казка кажется, да не скоро дело делается. Вот скоро бабка блинцы пече, да пару ставит, так и гэта. Прослужил ён 6 гадоў. А гэты яго хазяин, ён быў большушчы чараўнік, змей, да яшчэ і крывы. От як прайшло 6 гадоў, хазяин і пытае: ну, что ты, Иван Пьянишнин сын, ці паняўся ты чаго-небудзь? А цяпер, я кажуць, лучш цябе ўжо знаю. Ну, калі ты знаеш лучш мяне, дык ідзі сабе, ды шукай другого хазяина. Адправіў яго і даў яму, уклаў у торбу большушчую кнігу. Глядзіш, кажа, не разгартвай кнігі, а то я там сейчас буду і з'ем цябе. А гэтай кнігай ён ды запрасіў яму дарогу. Ну, Іванька падзякаваў яму і пайшоў, куды вочы глядзелі. Ішоў ён так, ішоў, дайшоў і ўвайшоў у лес. От ходзе ён па тым па лясу, ходзе, то туды ідзе, то оттуда, всё па адным месту кружыцца. І дужа ён прытаміўся і хоча есці, а есць нечага. Хоча піць, а піць нечага. От кружыўся і прыблудзіўся ён к рацэ. Сеў ён аддыхаць там. І раздумаўся ён, што ёсць у яго ж кніжка. Ах, кажа, гэта ж у мяне дзесь кніга ё. Дай-ка я пагляджу, што гэта за кніга такая, што ён казаў у яе не глядзець. От і разгарнуў ён тую кнігу. Толькі разгарнуў, аж як пайшоў скот, так і валіць. Там і каровы, там і авечкі, там і свінні, і розны скот, розны. І наваліла яго столькі, што і пералічыць нельга. От ён і сам сабе не рады, што разгарнуў тую кнігу. Ну, думае, што тут делать з гэтым скотом? Думаў і нічога не прыдумаў. Ну што ж, хоць як-небудзь да буду жывы. Вада ё, а скот буду рызаць да есць. Толькі ён гэта сказаў, а тут яго хазяин сделаўся крывым ваўком і скача. Ну, што ж, Іванька Пьянишнин сын, на што гэта ты кнігу разгарнуў? Я ж табе прыказваў, чтоб ты не разгартуваў. А цяпер я цябе з'ем. Спужаўся Іванька, як Чавалай сказаў: я цябе з'ем. Не, кажа, не еш мяне, воўча крывалячча. Не з'ем. Не, кажа, з'еш лепш маю самую лучшую скаціну. Не, я цябе з'ем. Ну, з'еш, кажа, па самай лучшай скаціне ўсяго скоту. Тады Чавалай гэты кажа: ну, вот што, я цябе не буду есці, калі ты не будзеш жаніцца. Ну, як жа мне не жанатаму быць? Ну, дык з'ем. Ну, кажа Іванька, не буду жаніцца. Ну, аднача глядзі, як новды станеш жаніцца, я тады цябе не беспраменна з'ем. Тады Чавалай зайшоў скоту наперад, ды як хыркне, дык той скот увесь у кнігу. Згарнуў Іван кнігу і пайшлі. Вывеў яго Чавалай на дарогу і пайшлі. Той сабе пайшоў, а той сабе. От ішоў Іванька і прыйшоў дамоў к сваім бацькам. Бача, жывуць яны дужа бедна. Ні хляўка, ні гуменца. От ён і кажа: ну-тка, тата, ідзі наймай у людзей хлявы ды гумны. Пайшоў бацька, панаймаў колькі там хлявоў ды гумнаў, а тады Іванька разгарнуў тую кнігу, от скот з яе пайшоў. І пайшоў, сам поіцца, сам даглядаецца, сам у хлеў ідзе. Каровы з каровамі, воўцы з воўцамі, а свінні са свіннямі. І так увесь скот. І вот сталі людзі той скот купляць. Яны купляюць, а ён размножваецца і размножваецца. І так гады за 3 стаў ён такім багатыром, што ой-ой-ой. От прачуліся людзі і сталі ўжо яго сватаць к сабе. От раз прыехалі к яму сватаць яго, а Іванька гэты кажа: не, кажа, не пайду. От троху пагадзя едуць другія сватаюць яго, ён ім кажа: не пайду. Мне прыказаў Чавалай, чтоб не жаніўся. А то, кажа, я цябе з'ем.
О, не, кажуть сваты, у нас такие два стральцы, скрозь их ни вужака не пропаузе, ни муха не пролетит, ничто. Не бойся. Не, боюсь, кажа, не пойду. Ну, не пойдешь, дык не пойдешь. Отказаўся ён ад гэтых сватоў. Аж через малое время приезжает третье. Пойди за нас. Не пойду. Чавалай мяне з'есть. Ой, ты гэтага боишься так? Боюсь, кажа. Ну, не бойся. У мяне два хартовых собаки. Яны не пропустят никого. Ну, коли так, пойду. Ну, вот, даўней бы ты так. Коли ж вянчаться? Ну, будем у сераду. Поехали сваты, а Иванька стал дожидать серады. Даў Бог сераду, ён сел и поехал к невесте. А там уже собрались як следуя. Сходили к попу, договорились, запрягли тройку коней, сели на повозку и только хотели ехать, аж тут откуль не взялся, бяжит Чавалай. Ну, кажа, от цяпер я тебе з'ем. Только хотел его есці, а Иванька соскочил с повозки до ворчикового коня топором по гужах. Да ускочил на его, да як пустится ён на тым коні. Ехал, а Чавалай за ім бежить. Вот назерком бежить и все. Вот они бегли, ён не утече, а ён не догоня. Ехал Иванька, да и коня уже перагнал. Той конь звалился и лопнул. Соскочил ён с коня, заплакал, да и побег далей. Бег ён, бег, ну, что делать? Убег ён у чароты, у болоты. У такие, что ни стежечки, ни дорожечки. У темрать убег у большую. А Чавалай все за ім бежить. От Иванька бег тым чаротам, и бача, стоит хатка. Ён к ёй. Только хоча вайсці ў яе, а яна и перекружится. От к яму задам, а к чароту перадам. Ён зайдзе на той бок, а яна зноў перекружится к яму задам. Тут ён и кажа: хатка, перекружись ко мне перадам, а туды задам. Яна и стала так, утек ён сказал. Увайшоў ён у тую хатку, а там на печцы ляжыць баба-яга, да и стогне. Здравствуй, бабулька, кажа Иванька. Ох, здоров, Иван, п'янішнін сын. Па гэтых пор тут яшчэ рускага духу не было, як гэта тебе Бог занёс. Да вот, бабулька, такое дело, за мной погон, Чавалай гонится. Ну, кажа, не журись, Иван п'янішнін сын, я твое дело поправлю. Ложись, кажа, спать. В'ё у мяне такі собачка, что ў 9 верст звера пачуе. Не, бабулька, я есть хочу. Вот яна с печки злезла, поставила стол, подернула, дала ему питьяня, едяня, рознага кушання. Ён хорошенько поядал и лег спать. Спал. Тут сейчас собака забрахал. От баба яго и будзе. Вставай, Иван п'янішнін сын. За тобой пагон бежить. Ужо Чавалай близко, за 9 верст. Встав Иванька той, умыўся, дала яна ему акрайчык хлеба и кажа: только не ешь гэтага акрайчыка, хоть як будешь хотеть. Бяжишь ты тудой и тудой. Там далей будет другая моя сестра, бабе Иванушка. От бег, аж стоит хатка. Ён к ёй, а яна крутится. От ён и кажа: хатка, стань ко мне перадам, а туды задам. Яна стала. Увайшоў Иванька ў хатку, ляжыць на печцы баба-яга, да и стогне. Здоров, бабка. О, здоров, Иван п'янішнін сын, что тебе сюды загнало? Так и так, бабка, гонится за мной Чавалай. Ну, я тебе эту беду поправлю. Ложись спать. Я у меня таки собачка, что у 6 верст звера почуе. Ох, не, бабка, я выбегаўся и дужа есть хочу. Вот я на печки злезла, поставила стол, подернула, дала ему питьяня, ядяння, разного кушання. Ён поядал и лег спать. От спал, а тут собачка забрахал. Яна яго и будзе. Уставай, Иванька п'янішнін сын, ужо Чавалай за 6 верст. Ён устаў, умыўся, дала яна яму акрайчык хлеба и приказуе, чтоб ён не еў гэтага крайчыка, хоть як есці будзе хацецца. И направила его до 3-й сестры. И ён пайшоў. От ішоў, и прыходзя к 3-й хаце. Увайшоў ён у яе так же вот само, як у тыя ўваходзіў. И зайшоў, и там баба-яга.
«Здравствуй, бабулька!» «Ох, здоров, здоров, Иванька, пьянишнин сын! Что тебе сюда занесло?» «Такое и такое, бабулька, дело, гонится за мной Чавалай. Ну, я тебе наведу на путь. Ложись-ка спать. Где у меня таки собачка, что у 3 версты зера учує». «Ох, не, бабулька, я дуже есть и хочу». От яна злезла з печи, поставила стол, подернула, дала ему питьня, едення, усялякого кушатня, и он поядал и лег спать. Только задрамал, аж тут и собачка бреша. От яна й буде его. «Вставай, Иван пьянишнин сын, за тобою погон иде. Чавалай ужо за 3 версты. Да як можна й скорей». Ён устал, умылся, яна дала ему 3 крайчик хлеба и хусту. «Ну, что, кажа? Бяжи ты сюдой и сюдой, там буде мора, ты хустай махни, и сделается тебе мост. Ты по им и перейдешь на той бок. А тады, як только перейдешь, махни хустай назад, и мост опять поборется. Тады вось, як ты ляжешь спать, поклади все гэтыя крайчики на хустку, один у концы головы, а ты з абодвух боков». Ён побег. Бег, видя мора. От ён ще здалёка і ўжо махае хустай. І сделаўся яму мост. Ён через мост і пабег. А Чавалай зусім яго даганяе, ужо сажнях у стад яго. Тут Іванька перабег через мост і махнуў хустай назад. От мост паборыўся. Чавалай упаў у мора. Дужа змарыўся Іванька, і захацеў ён спаць. От ён разаслаў хусту, паклаў тыя крайчыкі, адзін у галавах, а 2 другія забуду ў бакоў. І лёг спаць. Як спать, дык спать. И проспал аж на 12 суток. Прочинается, аж стоять над ним 3 большие собаки. Ой, господи, что это такое? А ён думал, что это Чавалай пераплыў через мост, а собаки ему кажут: не бойся, мы не крывы волк, а мы твои слуги. Калі вы мои слуги, так скажите, як вас зовут? Один кажет: мяне зовут Вярнігор. А другі кажа: а мяне ламі камень. Трэці кажа: а мяне ламі залеза. Мы з тых акрайчыкаў, што табе далі тыя бабы яі. Ну, калі так, дык пойдзем уместе. І пайшлі яны ў чацвярых. От ішлі, прыйшлі ў адно царства. Аж там няма людзей. Ні аднае душы няма. Яны ў другое. І там няма нікога. Толькі царская сям'я адна, і ўсё. А гэта ўнадзіўся туды змей і павывеў тыя 2 царствы. Дабраўся ён да самога цара. Хоць сам цар ідзі, хоць дачку вядзі. Прыходзе Іван, аж яны прыбіраюць царскую дочар. Вот весці туды у нору змею гэтаму. Ну, что тут делать? Жаліўся Іван і кажа: ці не можна мне ісці памерацца з ім? Не, кажуць, ён з'есть і цябе. Ну, кажа, з'есть не з'есть, а пойду помераюсь. От пайшла тая дзеўка туды к норы, сабраўшыся, от як на смерць, а Іванька ўслед. Прыходзяць к норы, а там стаяў ля норы слуга. Як ногды хто прыйдзе к норы, дак ён возьме і шыбне у нору к змею таго. От убачыў ён, што царэўна ідзе не адна, і ўцёк з гару. Прыйшлі яны к норы. Змей пачуў і крычыць: ну, падавай, кажа, рускае гаўядла. А Іван кажа: не пясся мяса, ад'еўся ты. Цяпер падавішся. Ці гэта ты, Іван п'янішнін сын? Я, кажа, пясяе мяса. Выходзь сюды. Тут ён як ляціць, дык прама на Івана. Хацеў яго пражэрць, а сабакі тыя верхі на яго, дак як узялі яго шкуматаць, а Іванька тады давай мечам касіць і скасіў яму 11 галоў. Змей тады ў нору схаваўся, а Вярнігор павярнуў гару. Улезлі яны туды і давай там біць змея. Білі. Змей вырваўся і паляцеў у каменную гару. Падбег ламі камень і разламаў каменную гару. Убеглі яны туды і сталі зноў біць змея. Тут ён у залезную гару. Падбег ламі залеза і разламаў залезную гару. Сталі яны біць змея. Падскочыў тут Іван і зрубіў яму 12-ю галаву. Змей і прапаў. Няма. Толькі сделаў ён Іваньку 3 раны. Зняла царэўна з сябе шаўковую хусту, порвала яе і увярцела яму раны гэтыя. Пайшлі яны дамоў. Прайшоўшы трохі, селі на лугу аддахнуць. Ведама, замардаваліся крышку.
Ты, Вернігор, пакуль мы біліся, аддыхаў, цяпер сцеражы. А мы пасля пабою от цяпер аддыхнём. Ляглі яны і заснулі. От царэўна і гавора Вернігору: лажыся ты, а ўсё роўна я пасцераў. Лёг і ён. І вот заснулі яны на 12 сутак. А слуга ж той вот падмеціў, што яны спяць, і пайшоў к ім. Стала царэўна будзіць Іваньку. Будзіла, не ўзбудзіла. Падбег слуга і зняў Іваньку галаву. А сам узяў царэўну і павёў дамоў. Ну, кажа, калі ты не скажаш, што я цябе збавіў ад змея, дык тут табе і смерць. Спужалася царэўна. Добра, кажа, скажу. А через 12 сутак прачнуліся сабакі. Паглядзяць, аж у Іванашкі галавы нямаш. Вот яны і закрычалі на Вернігору: мы ж астаўлялі цябе сцярэгці, а ты не ўсцярог. Той сабака плакаў і пабег. Прыбягае ён к нары, аж паўзе гадзюка, а ўслед гадзючаня. Ён стаў на гэтага гадзючанёнка і хацеў яго разадраць. От гадзюка і стала яго прасіць: не руш майго дзіцёнка, я над ім 7 год сядзела. Вернігор і кажа: а дастань мне вады, зрастушчае і жывушчае. Яна папаўзла і прынесла вады такой. Пайшоў Вернігор к Іваньку. Памазалі на яго вадою зрастушчаю, а галава зраслася стулабам. Памазалі вадой жывушчаю, Іванька ажывіўся. Ах, кажа, крепка я заснуў. Крепка, кажуць яны, і не ўстаў ба, калі б не мы. От усталі яны і пайшлі к цару. Прыйшлі ў горад, зайшоў Іванька к сабакамі к аднаму дзеду. Дзед той і кажа: заўтра ў цара абед, царэўна ідзе за слугу, што збавіў яе ад змея. От Іванька даў сабацы кайсцерку і паслаў яго к цару. Як убачыла царэўна сабаку, наклала яму поўну кайсцерку булак. На другі дзень паслаў Іванька другога сабаку, на трэцяга. Царэўна і ім панакладала поўныя кайсцеркі. Тады пайшоў сам Іванька. Прыйшоў і сеў за адзін стол з старцам. Стала царэўна сталы абыходзіць, прыглядацца. І убачыла Іваньку. І стала яна гасцей частаваць. Усім па адной чарцы паднясе, а Іваньку 2. Убачыў гэта слуга той. Да і рассердзіўся і стаў цару жаліцца. От царэўна тады і кажа: татка мой родненькі, гэта ж во хто збавіў мяне ад змея, а не гэты лакей. І расказала цару ўсё, што там было. Убачыў цар, што і раны Іванька уверчаны ў царэўніну хустку, і велеў ён таму лакею галаву зняць. А Іван жаніўся на царэўне, і сталі яны сабе жыць да пажываць. Аб грыфу і чортавым зубе. Нясла мы ж зярнятка канапель, да і упусціла. І вырасла ўжо яно тое зярнятка велька. Так верабейчык прычапіўся да тае канапліны. От мы ж сабе, а верабейчык сабе. Так мыш наклікала ўсялякага гадства, а верабейчык наклікаў усялякага птаства. От судзіліся яны судзіліся, і нарэшце грыф, як пачаў гваздзіць гэтае гадства, так усіх чыста выкараніў. А яны ж яму ўзялі, дай усей пух аскублі, так, што і не мог ляцець ён. От ён гэта да гаспадара прыбег, дай кажа: перакармі мяне, пакуль адрасце пух, то ўжо мы з табою памяркуемся. Добра. А ну, кажа, будзеш мне пячы штотыдзень 12 хлябоў і 2 валы зарэжаш. Добра, кажа. Перабыў ён 6 нядзель. Як было ў гаспадара 12 валоў, так усе выразалі яму, дай усе судзіны паўпарожнівалі. Нарэшце от выляцеў ён. Вылецеў, палятаў 2 дні, так жонка кажа да гаспадара, значыць: ах ты такі гэтакі паляцеў і табе хвігу паказаў, во. Ну што, кажа, што зрабіць? Я ж не ведаў, што ён мяне ашукае. Аж ну прылятае ён назад, прылятае, да і кажа той грыф: зарэжце мне апошнюю карову і апошняе печыва хлеба спячыце. Яны так і зрабілі, ён сказаў. Як з'еў, так палятаў зноў 2 дні і кажа ўжо: седавіся на мяне, гавара, на гаспадара. Той сеў, дай паляцелі ў жоўтую зямлю яны. Так ён, грыф той, кажа: злезь,
Ідзі вось у той палац, там моя настарэйшая дачка замужам. Дай скажы ёй, што я гаварыў, каб яна табе што дала. А будзе яна табе даваць золата, і што ты захочаш ано, але ты не бяры нічога, бо золата хутка разыдзецца, але папрасі яе, каб дала яна табе пудэлачка. Той увайшоў, так яна паказала яму ўсё багатство, дай кажа: от, бяры сабе, што хочаш. А ён дай кажа: я нічога не хачу, ано во гэтага пудэлачка. А, кажа, гэтага я не магу даць, гэта мне татуля даў. Той завярнуўся і пайшоў. Так Грыф яму кажа: а што, дала? Не, кажа, не дала. Ах, кажа, каб такія дзеці не радзіліся. От едзьма далей. Ён сеў, праляцелі яны ў зялёную зямлю. Злезь, кажа, ідзі вот у той палац, там моя серадольшая дачка жые. Гэтаксама нічога не бяры ў яе, ано папрасі толькі пудэлачка. Ён уваходзіць. Тая так урадавалася: бяры, кажа, што толькі хочаш. Я, кажа, нічога не хачу, ано во пудэлачка. А, кажа, пудэлачка не дам, я яго ад бацька дастала у падарунак. Той прыйшоў і кажа: так і так гавора. Ах, каб такія дзеці, кажа, не радзіліся, едзьма далей. Прыляцелі яны ўжо ў чорную землю. Ну, злазь, кажа, ідзі ў той палац, там найменшая моя дачка жыве, яна павінна даць, бо яна найлепша. Ён прыйшоў і кажа: так і гэтак. Ах, кажа, шкада мне яго, ой, як шкада, але што рабіць? Калі татуля кажа, то наця. Дай аддала ўзяла. Ён узяў, дай прыходзіць да Грыфа. А што, кажа, дала? Дала, гаворыць. Ну, кажа, то дзякуй Богу. Нясіш уже цяпер да хаты. Ано, кажа, не адчыняй толькі ў дарозе. От ён нясе да нясе, і захацелася яму, канешне, адчыніць, пабачыць, значыцца, гэта ўсё, што там. Адчыніў, ано ж войска так і стала каля яго. Дай пытае: што рабіць? А ён дай кажа: а нічога. І зноў зачыніў. Ано ж якраз от на тую пору чорт падцыкнуўся і ўкраў яго ключык. А глядзеўся ён, нямашака ключыка. Так уже і шкадуе. Ано чорт жа за пляча дай кажа яму: а чаго вы, дзядзьку, шукаеце? От ля, ключыка загубіў ад гэтага вот пудэлачка. Дайце мне, кажа, тое, што вы ў дома не пакінулі, то я аддам вам ключык. Той думае: ну што ж я дома не пакіну? Можонка карову купіла. Так няхай бяры тую карову. Дай, кажа, значыць, добра. Так чорт зараз выняў валоў скуру, выпісаў там нештась, а ён мізінага пальца разрэзаў, падпісаўся, а чорт зараз ключык яму аддаў. І пайшоў ён, выскакуваючы, да хаты, рады такі ўжо. Каля сяла адчыніў, войска каля яго стала і ідзе праз сяло. Усе дзівяцца, што ж гэта такое? Адно бачаць, ідзе баба, і радзюшкаю накрыўшыся, і двое дзяцей нясе на руках. Адзін хлопчык, а другая дзяўчынка. І ён пазнаў зараз, што гэта яго жонка, дай заплакаў. А потым падышоў да яе, дай кажа: а то ж я твой мужик. Яна так урадавалася, а аб дзецях нічога не спамінае. А ну тыя дзеці вот раслі не летамі, але гадзінамі. І ў 7 лет прыходзіць чорт да іх. Бацькі давай плакаць. Але не было радачкі, так кажуць: ну, ідзіце, дзеткі, за чортам. Чорт гэта іх ухапіў і папёр да пекла. Сядзіце, кажа, тут, а я пайду на вяселле. От яны сядзяць да плачуць. А нож прылятае конь. Седавайце, кажа, дзеткі, на мяне, я вас выратую з гэтае бяды. От яны паселі, ён іх завёз, дай у зямлю схаваў. Прылятае чорт, няма іх там. Даўся ў воблакі, няма там. Даўся ў зямлю, есцека. Так ён гэта ўхапіў іх, дай кажа: ну, калі вы гэтакі другі раз зробіце, то я ўжо вам не дарую, паб'ю. Дай паляцеў. От сядзяць яны ў пекле, плачуць зноў, а нож прылятае галубок. Седавайце, дзеткі, кажа, на мяне, я вас выратую. Яны паселі. А ён іх занёс,
аж за аблокі. Прылятае чорт, няма ў пекле. Даўся ў зямлю, няма. Даўся ў воблакі, ажно есціка. Ну, кажа, калі вы цяпер уцячэце, то не жыццё ваша. Дай сам пакруціўся на вяселле. Сядзяць яны, плачуць, а ажно прыбягае вол. Седавайцеся, дзеткі, кажа, на мяне. Я вас выратую з гэтае бяды. Хлопец такі ўжо яшчэ думаў аб Богу, а дзяўчына уже саўсім на чортаву руку падавалася. Хлопец ехаць, а яна не. Нарэшце селі такі дай паехалі. От прывёз ён іх у пушчу, у хатку. Ну, кажа, тут хоць вас ён і знойдзе, то не зачэпіць. Дай сам згіну. Няма. А гэта, знаеце, не быў вол, ано анёл быў, вот. Як той конь і галубочак. Гэта ўсё анёл прылятаў. Потым, няведама скуль, прыбеглі сабакі да таго хлопца, і ён з імі хадзіў на паляванне. А гэта таксама не сабакі, а гэта былі анёлы. От адзін раз прыляцеў чорт да тае дзяўчыны. Дай, кажа, трэба нам яго свету спратаць. От як прыйдзе, так дай яму есці. Мяса, ўсяго дай. А потым дай шпільку зубоў мяса выкалупаць. А я яго падцыкну, і ён праб'ецца. Тая кажа, добра. От прыйшоў ён, яна накарміла, напаіла, а потым ужо і кажа. Мо табе даць шпілечку з зубоў мяска выкалупаць? Дай, кажа. А тыя сабакі, як скочуць на яе, так і разарвалі тую сукню, от дзе шпілька была ў яе. Ах, кажа, каб іх хвароба гэтых сабак, чаму ты дзе іх не патраціш? А потым ужо чорт кажа да яе. Я перакінуся ў еленя і падыду пад хату. Ён мяне нацкуе. Я сабакі адвяду дзе далёка, а ты, кажа, напалі ў печы, і мы яго спячэм. Добра, гаворыць. А ноч прыбягае елень пад хату. Ах, кажа, братка, які елень хорошы, трэ яго забіць, бо надта боязна выйти. Той выйшаў, нацкаваў сабакі, пайшоў за ім, а чорт іх адвёў далёка-далёка і вярнуўся назад, дай, кажа, ну, уже мы цяпер то спячэм цябе. Дайце ж, кажа, мне хоць памаліцца Богу. Добра, кажа, малісь. Выйшаў ён на двор, а оно ж чуе, сабакі ляцяць. Пастаяў крыху, дай увайшоў у хату. Ну, кажа чорт, годзі, кладавіся. Той палажыў адну ногу, не так, другую, не так, кажа вот той чорт, да і сам лёг. О, гэтак, кажа, лажыся, я пакажу табе. А ён яго ўзяў да шусь у печ, да і закрыў. Хадзім, кажа, да бацькоў уже. Яшчэ, кажа, гэту ноч давай пераначуйма. Ну, добра, няхай будзе і гэтак. А ноч прыляцелі тыя сабакі. Ён уже такі рад, што хоць не загінулі тыя сабакі. Потым ляглі яны спаць. А ноч сніцца гэта яго сястры, вось, кажа, устань, выгарні попел і знойдзеш там зуба. Так ушый яму ў падушачку. Так устала, знайшла таго зуба, а як уже прыйшлі да хаты, так яна кажа да бацькоў, трэба гэтыя сабакі замураваць, бо я іх надта баюся, раз мне сукню такую хорошую, ды разадралі яны сабакі гэтыя. Бацькі кажуць, добра. Дай узялі, дай замуравалі. А яна гэта пашыла падушачку, ушыла таго зуба і паслала яму брату. А як ён заснуў, так і заснуў. Дай спіць, спіць і спіць. А сабакі гэта енчаць, так енчаць, што не жарты. Нарэшце бацькі ўжо кажуць, трэба гэтыя сабакі адмураваць, бо якія яны добрыя. Як оно адмуравалі, от як дадуць яны ў вокна, да ў дзверы, да проста да тае станцы, дзе ён спаў. І як прыляцелі, так тую падушачку, на якую ён спаў, і раздзерлі. От ён схапіўся. Ах, кажа, прылёг на мінутачку, і то не далі спаць. Заснуў бы, кажуць бацькі, ты навекі, каб не гэтыя сабакі твае. Да давай шукаць яны ўсе, а оно ж знаходзяць яны таго зуба. От яна тады, гэтая дзеўка, дай прызналася да ўсяго свайго шальмоўства. Так яе зараз, гэта значыць, на жалезныя бораны, дай расцяглі яе, от. А самі жылі ўжо яны шчасліва. А сабакі тыя неведама дзе падзеліся, от.
пабегліцесь. Сын прададзёны. Заняўся сабе мыш з вераб'ём ляда капанічаць. І нанялі яны 3 пары быкоў ляда тое араць, да жыта сеяць. Ну, взялі, ляда ўзаралі, жыта пасеялі к налеццю. Жыта тое на лета, як ударыла, 3 зярны. О, яны 2 зярны падзялілі, а 3-го ніяк не падзеляць. От верабей гавора на мыш. Ты дзялі напал, а мыш гавора, ты дзялі напал. Бо дружка дружку вот не вера. Верабей возьме зярно, паляціць угару, а мыш возьме зярну, да палезе ў нару. От кінулі тады яны жрэбя, каму дзяліць 3-е зерне. Жэрабя попала мышцы дзяліць. Цяпер, значыць, мыш узяла 3-е зерне, дай перакусіла. Да не на 2 частачкі, да на 3 перакусіла. Зноў сделалі між сабою спорку за 3-ю гэтую частку зерня. От. Спорвалі і сучынілі між сабою драчу яны. Вот они дрались, і ніхто нікога не падоляе. Ну, гавора мыш на вераб'я, вызывай ты сваю ўсю помач, а я сваю беру. І пойдзем ваяваць. Хто каго пераб'е, таго і 3-я частка зерня. Ну, як той варабей возляцеў, да засвістаў, так усяк яму, якая толькі ёсць, лятучая птица зляцелася. А мыш, як запішчэла, так уся чыста звярынак ёй сабралася. І ваўкі, і львы, і псы, і ўсякая гадзіна, што толькі на зямлі поўзае. Вот спрашиваюць у іх яны. Аб чым требуеце так скора? Што нельзя было і пры сабе нічога ўзяць. Вот, кажуць яны, перш мы не падзялілі 3-го зерня, а далей не падзялілі 3-ю частку зерня. Дык трэба бітву сделаць. Хто каго атаб'е, таму 3-я частка зерня і пападзе. Ну, давай драцэны. От охотник ідзе з ружом по лесу. І находзе ён перва-наперва на мышына звера і дзівіцца. Што ж гэта такое? Колькі ў лясу хадзіў, а зроду не бачыў столькі пабітага звера. Во. І хацеў ён узяць любую сабе штуку. Вот там аленя, ці рысь, ну ці што-небудзь іншае. Да не змага, не панясе, не пацягне, вось увесь звер убіт. От цяперака прайшоў ён гэтага звера бягучага і прыходзе на птічага ўжо звера. І так жа сама увесь птічы звер убіт. Ён стаў і дзівіцца. Господи, кажа, што ж гэта такое сделано? Колькі было зверу бягучага і паўзучага, увесь пабіт. Ну, гэты пабіт, а ад чаго ж, кажа, лятучага звера пабіта? Азірнуўся ён назад, ажно бачыць, сядзіць арол на кусце, жывы. Ён злажыўся на яго, да хацеў з ружжа ўбіць, а арол той отвяшчае. Ах, брат охотник, не аби мяне, а возьми мяне домов, дак я знадоблюся табе калі-небудзь. Ён гэта азірнуўся кружка сябе, хто гэта отвяшчае яму, і няма нікога. Ён тады злажыўся на яго другі раз, а арол зноў отвяшчае, не аби мяне, кажа, а возьми к сабе і кармі мяне ярай пшаніцай і паі сладкай вадой, я табе знадоблюся. Ён зноў-такі азірнуўся кружка сябе, хто гэта разгаварваць, ды няма нікога. Ну, гавора, за 3-м разам уб'ю, делать нечага. Трэці разлажыўся, а ён отвяшчае ізноў. Ну, брат охотник, не бі, я сам дамся жывы. Узяў і зваліўся к яму з куста дало. Вот. Ну, гавора, вядзі мяне, брат охотник, дамоў. Я, кажа, хацеў у сваю старану ляцець дамоў, да аборвану весь, не далечу. Ён яго прыводзіць дамоў, стаў яго карміць пшаніцай белай, сладкай вадой паіць, год карміў яго, лаўкі прадаў з таварамі на яго за год усе, зноў стаў другі год карміць, пракарміў другі год, дом прадаў за другі год, хацеў ужо яго выпусціць, а ён кажа, кармі, кармі 3-й год. Не, брат арол, не ў сілах я цябе карміць. Ну, што ж, кажа,
У сілах не ў сілах, а трэба карміць. Я, кажа, усе твае труды ўзнясу, варачу, кажа. Твае лаўкі варачу, значыць, кажа, дом твой варачу, ўсё варачу, аддам. Ён узяў, паставіў жану за работніцу, сам пайшоў у работнікі, прадаў усё сваё імущество, значыць, на арла гэтага. Пракарміў ён яго 3-го паўгода. Тады арол кажа: выпусці-ка цяпер мяне сіл сваіх убазнаць. Ён узяў яго, пусціў, арол той паляцеў, лятаў ён 3 сутак. Хазяін той заскучаў. Карміў, кажа, арла сам, і жана ў работнікі пайшлі, затраціў усё, і цяпер ні арла, ні хлеба, прапала ўсё. На 4-тыя суткі выходзя хазяін з горада глядзець арла. У які бок ён паляцеў? А ён ляціць назад. Не, брат охотнік, ще трэба 2 месяцы карміць мяне. Ён зноў 2 месяцы стаў карміць. Пракарміў яго 2 месяцы. Тады арол гавора на хазяйна на свайго. Бяры, гавора, ружжо сваё і торбу охотніцкую бяры, і пойдзем з табою мы ў дарогу. Ён узяў торбу, ружжо, і пайшлі яны за горад. Выйшаўшы з горада: ну, садзісь, кажа, на мяне, хазяін, поедем. Поедем, кажа, паскарэй. Ён сеў на яго верхі, ты падняў угару яго пад воблакі. Пад воблакі падняўшы, пусціў яго далоў. Толькі вот яму дало упасть, а ён пад яго. Стой, брат, кажа, цэл будзеш. А ведаеш, гавора, як ты на мяне першы раз злажыўся, а? Якаво табе было, а? Ну, цяпер, кажа, поедем паскарэй, а то жана есці хоча, а грошай няма. Купіць не за што. Абшчапіўся ён за яго, і пайшлі зноў у ход пад воблакі. Падняліся пад воблакі, а ён яго зноў пусціў далоў, ужо другі раз. Тады яму толькі бо дало упасці, ён зноў пад яго. Стой, кажа, дзяржысь за мяне, будзеш жыў. А ведаеш, як ты на мяне другі раз злажыўся? Абшчапіўся ён зноў, і паехалі пад воблакі. Падняліся пад воблакі, а ён яго зноў пусціў з воблак. От, толькі б яму 3-й раз упасці дало, а ён зноў пад яго. Стой, брат, цэл будзеш. А ці ведаеш, кажа, як ты 3-й раз злажыўся на мяне, а? А якаво табе было, а? Вот так же і мне. Цяперака сядзем з табой, пасядзім, кажа. Аддыхнём, вады, кажа, нап'ёмся, да пакурым. Ну, слухай-ка, брат, што я цяпер буду гаварыць? Поедем мы дальше. Будзе стаяць большой медный дом, на 3 вянцы, на 3 крыльцы. У том доме будзе жыць моя большая сестра. Як приедем мы к тому дому, да опустимся на землю, так ты, гавора, бяры бечоўку, чапай мяне за шыю і возьми, кажа, друка, і бі мяне міжду крыл. Бі, што ёсць сілы твае. Яна ўбача з 3-го вянца і кінецца прама з вакна на зямлю і будзе цябе прасіць. Дзе ты майго брата ўзяў і завошта яго так больно б'еш? І будзе табе даваць яна і грошы, і хлеб. Ты нічога не бяры. А прасіў яе тую скрыначку, што ў яе сярод двара у каменным стаўпе замурована. Ты глядзі, не зявай. Поляцелі яны дальше. Ляцелі, ляцелі, стаіць большой медны дом. На 3 вянцы, на 3 крыльцы. Яны спусцілись. Узяў охотнік бечоўку, зачапіў арла за шыю і б'е друком міжду плеч. Убачыла гэта з 3-го вянца яго большая сястра, кінулась прама з вакна на зямлю і прося: дзе гэта ты майго брата ўзяў? Завошта ж ты яго б'еш так? Я яго 6 гадоў не бачыла, а ты прывёў яго ка мне. Што табе трэба? Я табе заплачу. Аддай мне яго. Ці грошы, ці хлеб, ці дом выстраіць, дык я магу выстраіць і сям'ю тваю сышчу, і буду карміць цябе да веку. Ну, ён гавора: мне не трэба ні грошы, ні хлеба, ні дом твой. А аддай ты мне тую скрыначку вось, што ў цябе сярод двара ў каменным стаўпе замурована. Не, не, кажа, скрыначкі не аддам табе. Дзе ты яго ўзяў, туды і вядзі. Як хочаш, так з ім і жыві. Пайшлі яны з двара. То біў яго на двор ідучы, а з двара ішоў, шчэ лучше біў.
Вельмі заплакаў той арол. І стала ёй жалка, вярнула назад іх. Выпіце, кажа, закусіце і грошай на дарогу возьміце, колькі трэба, і адпраўляйцеся з Богам. Яны вярнулись назад у дом, выпілі, закусілі, на радасці сваёй сястрыцай, значыцца, грошай узялі на дарогу і адправілись. Вывеў ён яго з яе дому ў стэп. Ну, зноў, кажа, садзісь на мяне, панесу, кажа, к сярэдняй сястры. Можа, тая скрыначку дасць. Цяперыча пад'язджаюць яны пад сярэднюю сястру. Стаіць дом сярэбраны на 3 вянцы. Ну, гаворыць, прасіў яе як не можна. Як не аддасць, дак нам трудна вельмі будзе. Ён яго зноў зачапіў бічоўкай за шыю і пачаў біць друкам. Прыйшлі прама к ёй на двор. Яна ўбачыла з 3-го вянца і кінулася з вакна на зямлю к ім і давай яго прасіць. Ах, гавора, чалавек, завошта ты так вельмі майго брата б'еш? Вазьмі з мяне, кажа, ці грошы, ці хлеб, ці што табе трэба, да аддай мне яго. А калі не аддасі, дык не бі яго. Ну, гавора, мне не трэба ні грошы твае, ні хлеб, ні дом. Аддай мне тую скрыначку, што сярод двара ў каменны столб замуравана. Не, кажа, не дам. І дзе ўзяў, туды сабе і вядзе яго. Як хочаш, так з ім і жыві. Ён узяў яго, павёў з двара і давай зноў паганяць яго друкам. Яна вярнула іх назад. Напаіла, накарміла, грошай дала на дарогу і адправіла. А скрыначкі, кажа, не аддам табе гэтай. Ну, выйшлі яны з дому з яе, значыцца, ў стэп. Арол кажа, садзісь, кажа, паляцім к 3-й сястры, к самай меншай. Тая, кажа, калі гэтай скрыначкі не аддасць, кончана наша жыць. Не попадём і дамоў. Ляцелі, ляцелі, стаіць залаты дом на 3 вянцы, на 3 крылцы. Апусціліся на зямлю, падходзяць к двару. Ён зноў зачапіў бічоўкай арла за шыю, б'е друкам яго і вядзе на двор. Яна ўбачыла з 3-го вянца, з дому, значыцца, кінулася на зямлю. Спрашуе, адкуда чалавек узяў брата майго і завошта ты яго так вельмі б'еш? Зразу заплакала яна, села на коленцы і прося. Бяры, што хочаш, і вядзі брата на двор. А ён кажа, калі аддасі тую скрыначку, што сярод двара ў каменным стаўпе замурована, павяду і аддам брата. А калі не аддасі тыя скрыначкі, не аддам табе і брата і на двор не павяду. Давядзі, кажа. У горніцы вып'ем, закусім, ды падумаем. Можа, й аддам. Увайшлі ў комнаты, селі за стол, сталі выпіваць, закусваць, ну і добрыя рэчы казаць. Дзе ж ты, кажа, брат быў? Чаго ты к гэтаму вот чалавеку папаўся? Да я, кажа, быў на воінстве. Трэбавалі. Многа сілы пабіта. І я ўвесь быў паранен. Да яшчэ вот жывы быў. А гэты чалавек хадзіў з ружжом па лесу, убачыў мяне і хацеў убіць з ружжа. Ну, я стаў яго прасіць, не абі мяне, а вазьмі дамоў. Кармі мяне і раны залячы, і пер'е ўзрасці. Цяперыча ён стаў зусім бедны. Пакуль раны залячыў і пер'е ўзрасціў. Мы цяпер ідём, дзе б заработаць, вот яму убыткі ўплаціць. Ну, вот і прыйшлі к табе на абед. Грошай няма, хлеба няма, каторыя суткі вот нічога ўжо не елі. Ну, яны выпілі, закусілі, арол стаў, значыцца, сам прасіць. А хазяін быццам вось лёг п'яны спаць. А сам слухае, ці аддасць яна скрыначку. Ажно яна і гаворачуе. Не, не прыходзіцца яму аддаць. Хазяін тады ўстаяць. Ну, пойдзем, кажа арол. Узяў яго, зачапіў у комнатах вот за шыю пічоўкай і пачаў яго лупіць друкам гэтым. Да ўжо пачум папала б'е. Вывеў яго з комнат, стаў ён сястрою прашчацца, слёзна заплакаў. Трэба аддаць, сама сабе думае сястра, а то заб'е ён брата. І вярнула іх назад. Вярнуліся назад, сели опять за стол і давай зноў выпіваць. А яна пайшла за скрыначкай. Столб-то і разбілі, скрыначку ўзялі і ўцягнулі ў комнаты. Яна і кажа на таго ахотніка. Ну, распішыся, што нічога не будзеш маць на маім браце. Ён чыркануў, узяў скрынку, усунуў у барсучую торбу, узяў ружжо сваё, папрашчаўся з яго сястрою і папрасіў арла правесці яго, паказаць путь-дарогу. Ну, брат, кажа, пакажы путь-дарогу. Ён кажа,
Ідзі туды, куды глядзіш, куды твае вочы смотраць. Не будзеш ні ўбіт, ні абіджан, і дамоў прыйдзеш. Толькі глядзі, не адчыняй скрынкі на дарозе. А як прыйдзеш дамоў у горад, ды знайдзеш жану, выйдзі з горада і адчыні скрынку сярод поля. Ён сабе і пайшоў прама, куды от вочы глядзяць, як арол яму сказаў. Ішоў ён, ішоў і абдумаўся. Скрыначка лёгка, што ж я нясу? А можа, у ёй няма нічога. Трэба адамкнуць і паглядзець, што ў ёй ёсць. Выняў ён з торбы скрыначку, узяў, да і атамкнуў яе. Як атамкнуў, так сейчас і стала яму горад строіць. Аж ён спужаўся. Пастроілі горад, няма знаць з чаго такі, што і ў царстве іх не было такога горада. І няма яму ходу, некалі дамовісці. Свой горад ёсць, куды яшчэ ісці. Узнаў змей 12главы, што на яго зямлі горад выстраен, пачышчы яго, і пасылае пасланцоў сваіх спрасіць. Хто там без майго пазвалення выстраіў горад? Няхай ба спрасіўся, тады б ужо строіў. Пасланцы прыязджаюць і спрашаюць. Хто тут хазяін? Я. А хто табе ўвялеў строіць тут? Гэта я тут па судьбе выстраю. Мне не трэба было тут строіць, да судьба адолела. Ступай, кажуць, к нашаму цару. Нам веляно прыставіць цябе туды на расправу. Я, кажа, сам не пайду туды. Няхай ваш цар сам прыходзіць, або прыедзе. У яго слуг і работнікаў багата, а я, як бачыце, адзін. Адправіліся пасланцы назад к змею. Звясцілі яму, што там столькі ўсякага страення і добра, што ў змея і трэцяй часці таго няма. І сказаў хазяін, няхай сам цар прыедзе ка мне. Змей вялеў запрагаць коней і паехаў у горад. Ад чаго ты, кажа, састроіў на маёй зямлі горад? Ваша царская міласць, мяне судьба так адолела. Хадзіў я ў лес і найшоў ранятага арла. Ускарміў я яго, адвёў дамоў, дак ён аддаў мне скрыначку і казаў на дарозе ў яе не глядзець. А тады паглядзець, як прыйду дамоў. Ну, мне захацелась на дарозе есць. Я ўзяў, паглядзеў і сам не ведаю, як усё гэта і сделалася. Цяпер не знаю, што делаць мне. Змей тады кажа. Я табе ўсё зганю ў кучы. Толькі што мне за гэта будзе? Я ж не ведаю, кажа ахотнік. Аддай мне тое, што ў дома не ведаеш. Ён думаў, перадумаў, значыць, усе і гавора. Усё знаю. Ну, калі ты ўсё знаеш, дык табе ж лучше, а ты ўсё ж аддай тое, чаго не знаеш. Ну, ён кажа, аддаю, што дома не знаю. Напісаў змей бумагу, ну, цяпер, кажа, распішыся. Ён кажа, я ж не магу распісацца, я ж няграмотны. Ну, кажа, вазьмі ножык, прарэж на правай руцэ палец і пастаў 3 хрэсцікі кроўю. Ах, няма ж у мяне ножыка, нечым пальца прарэзаць. Вот ён выняў свой ножык, ён узяў і парызаў палец, і паставіў 3 хрэсцікі. Змей тады ўзяў і загнаў увесь горад у скрыначку. Ну, цяпер адпраўляйся дамоў. Ты усунуў скрыначку ў торбу і пайшоў. Прыходзя дамоў, жонка жыве ў суседзей, хлеба куска не мае. Ён давай-ка і прызнавацца, а яна к яму ніяк. Не, кажа, я не твая, а ты не мой. Пакуль ужо ён расказаў ёй, як ён паймаў арла, як яго яны кармілі, як на яго пракармілі і лаўкі і дом, як яны служыць пайшлі. Вот прызнала яна яго. Ён яе за руку ўзяў і павёў. Вот. Паглядзіць, а следам ідзе хлопчык. Ён і спрашуе, а які ж гэта хлопчык? А гэта ж, кажа, наш сын, што радзіўся без цябе. Выйшлі яны з горада, прыйшлі ў стэп. Ну, садзіцесь, даешце, дае ім свой хлеб падарожны. Да, тат, твае булкі не смачны. Ці падавіцца імі, кажа сын так. То ж аб гэтымі заработкі ўсе, спрашуе жонка. Не, кажа, стой. От тады выняў ён скрыначку з барсучае торбы і адамкнуў. От як адамкнуў, дак адкулька што ўзялося, такі горад прыўкрасны, што і ў цара такога не было. Яны ўсе ходзяць і дзівяцца. Сын тады вот і кажа, ну, тат, баслаўляй,
Ты з дарогі, а мне ў дарогу. Трэба ісці к 12главаму змею. А бацька й забыў пра гэта. Як не жалка сына, а трэба знаражаць у путь. Сабраўся ён і пайшоў. Ідзе ён па дарозе, уходжуе ў лес. У лесе стаіць хатка. Маленькая, дзіравая. Ён уходзіў тую хатку, няма нікога. Хадзіў ён па хаце, захацеў пакурыць. Да агню няма ж. Ён падышоў к ямцы, капнуў попел, а адтуль выскачыла баба саплівая. Выскачыла і кажа: «Ах, унучак, сядь аддыш, змей цябе ўжо поджидае. Да добра ты сделаў, што ка мне зайшоў. Возьми вядро да зачарпні ў рэчцы вады, а я табе абед звару». Цяпер ён пайшоў, вады прынёс, яна абед зварыла, селі, паабедалі. Ляж аддыхні, унучак, да вечара. Увечары пойдзеш. Ён лёг аддыхнуў, прачнуўся, ажно ўжо вечар. Ён па хаце, значыць, туды-сюды. Няма шака бабы. Ён у ямку, а яна зноў у ямцы. От выскачыла адтуль. «Ах, унучак, возьми вядзерца да зачарпні ў рэчцы вады, я табе вячэрку звару». Ён прынёс вады, баба зварыла вячэраць, павячэралі і леглі спаць. Назаўтра устала і адпраўляе на яго ў дарогу. «Ну, унучак, ідзі ты к той рэчцы, што браў ваду. Зайдзі версты за 1,5 к правай руцэ, значыць. Там, кажа, стаіць бальшы куст. Ты ўлезь у той куст і сядзі. Будуць там ляцець 2 лябёдзькі разам, а 3 ззаду адна. Яны, як прыляцяць, адвяжуць крылля, скінуцца дзявіцамі і стануць купацца. Дак ты ў гэтых 2 нічога не бяры. А ў гэтыя, што ззаду будзе ляцець, возьмі што-небудзь, да не аддавай, пакуль яна не скажа, што будзеш друг мой. Тады спрасіў яе, як ты агонь патушыць, што ў горадзе ў змея. Пайшоў ён к рэчцы, знайшоў куст і схаваўся ў ём. Аж ляцяць 2 лябёдкі разам, а 3 ззаду. Прыляцела і стала кружыцца над кустом. Ці няма там злодзея якога. От скінуліся яны тады дзявіцамі, павесілі адзежу на куст і сталі купацца. Ён і ўкраў у яе панчошку з правай нагі. Вылезлі яны з вады, сталі адзявацца. Тыя ж 2 адзеліся і паляцелі, а гэтая цап за панчошку, няма панчошкі з правай нагі. А яна тады спрашуе: «Эй, хто гэта ўзяў маю панчошку? Аддай, награжу, чым хочаш». Ён маўчыць. Яна опять: «Аддай, кажа, панчошку. Як старшы мне, айцец будзеш мой, а меншы мне, брат будзеш мой, а як роўны мне, друг мой». Як назвала другам, ён і выйшаў з куста. «А, гэта ты ўзяў. Мой бацька даўно цябе ждаць. Як жа мне астанавіць полмя ў горадзе ў твайго бацькі?» Яна дала яму хустачку белую і кажа: «Махні гэтай хустачкай на абодвы бакі, як будзеш уходзіць у горад, і полама сцішыцца». Ён узяў і пайшоў к бабе назад, а баба та яму кажа: «А што? Ці ўзяў што, унучак?» А ён паказаў: «Гэта праўда, унучак, гэтым агонь уняць можна. Ну, унучак, прынясі ж вядзерца вадзіцы, вячэрку згатовіць». Он прынёс. Яна зварыла вячэраць, павячэралі і леглі спаць. Пераначаваў ён, а назаўтра баба зноў пасылае яго ў куст сцерэгці. «Глядзіш, кажа, змей паставіў у сваіх варотах стаўпы, што муха не праляціць і камар не прапаўзе між да іх. Так яны шпарка б'юцца. Вот ты, як украдзеш у яе з адзежы што-небудзь, так і спрасі, як астанавіць гэтыя стаўпы». Ён залёг у куст і зноў прысцярог яе, украў з нагі падвязку. Тады яна ізноў ужо так вызываюць: «Калі старшы мне будзеш, айцец мне, а меншы мне будзеш, значыць, брат мне, а раўня мне будзеш другам мне». А ён і явіўся, а яна яму і кажа: «А чаму ты зразу не казаў тады, што табе трэба, і цяпер ухваціў?» А ён кажа: «Зразу не ўсё скажаш, трэба падумаць. А ты скажы ка мне цяпер, як у твайго бацькі стаўпы астанавіць, што так шпарка б'юцца, што муха не праляціць і камар не прапаўзе». Яна яму кажа: «Як пойдзеш к варотам, дак скажы стаўпам: а нуце, перакіньцеся левы на правы бок, а правы на левы. Як перакінуцца яны, дак так і астануцца». Ён пайшоў назад к бабе. Прыхожая к бабе, а яна спрашуе: «Што ж, ці дала яна табе што? Ці адвет сказала?»
Не дала нічога, а сказала: як прыйдзеш к варотам, кажа, дак скажы: ну-ка, перакінься левы столб на правы бок, а правы на левы. Баба кажа: ну, лажы спаць. Яна сказала праўду. На трэцяе ранне зноў баба пасылае: ідзі яшчэ. Змей паставіў у дзвярах меч, трэба тую меч звярнуць. Прыйшоў ён, лёг пад куст. Прыляцелі лябёдкі, сталі купацца. Ён тады ў паследняй украў засцяжку. І зноў яна стала вызываць, хто ўкраў яе вешчы. Ён вызваўся, яна тады кажа: што ты мяне мучыш, што табе яшчэ трэба? Ён кажа: у доме твайго бацькі у дзвярах стаіць меч, як мне яго сустанавіць? Яна тады дае яму перстень з правай рукі, кажа: як падойдзеш ты к дзвярам, дак там будуць мячы. Ты паверні перстень вочкам к ладоні, мячы тады абярнуцца к табе тупым канцом, і ты пройдзеш у хату. Прыходзі яна к бабе к той назад. Баба спрашивае, якую ж прымету дала яна. А ён расказаў ёй, што яму лябёдка дала кольцо і сказала: як, кажа, прыйдзеш к дзвярам, пераверні яго вочкам к ладоні, тады меч вастрыём к змею перавернецца. Баба тады гавора: ну ж, унучак, і мае 3 прыметы. Як будзеш варочацца назад, яны табе прыгадзяцца. Дала яму узялок пяску і дала шчотку і грабёнку кляновую. Як, кажа, будзе за табой пагонь ісціць, дык ты пяском назад пасып, тады стане пясчанае мора. А як махнеш шчоткай, то сделаются логі балоты, яловы лес. А як махнеш грабёнкай, то сделается пушча-драмушча, кляновая ўся. Тады ты, можа, уцячэш ад яго дамоў. Ён узяў гэтыя вешчы, паспасібкаваў ёй, значыцца, і пайшоў у путь дарогу. Прыходжае пад горад, такі бача, што агнянае полама наслана на яго. Ён узяў белую хустку, махнуў ёй на абадва бакі, полама ўтухла. Уходжа ён у горад к дому 12-главага змея, а ў яго варотах 2 стаўпы. Дружка аб дружку б'юцца, што муха не праляціць і камар не прапаўзе. Ён гэтым стаўпам кажа: перакіньце левы на правы, правы на левы. Як перакінулись і остановились. Як яны толькі остановились, ён махнуў рукой і пайшоў прама ў двор. Змей убачыў яго з вакна і кажа: ах, ажыдаў, як салодкіх канхвет. Да не прыйдзецца з'есць. Патушыў агонь і стаўпы остановіў. Ну, да, думаець сабе змей, пастаўлю меч, наскочыш. Хлопец той прыйшоў к дзвярам, так сейчас перстень той перавернуў на палцы вочкам к ладоні, меч і перавернуўся змею ў грудзі. Увайшоў ён у хату і кажа: здравствуй. Здравствуй, здравствуй, гавора змей. Ждаўся, да не даждаўся. Хацеў з'есці, а, кажа, не з'еў. Падавіўся табой. Ну, цяпер, кажа, як змог ты прыйсці ка мне ў дом, дак можаш цяпер і маім царствам правіць, як сам знаеш. Ёсць у мяне адна дачка незамужняя, дак я за цябе замуж аддам яе. Не, кажа. Калі палавіну царства адпішаш мне і аддасі дачку замуж, дак буду царствам тваім правіць. Ну, кажа змей, няхай будзе так. Толькі во што я табе скажу. Калі дачку маю меншую знаеш, дак будзе твая, а як не, дак галаву ссяку. А меншая дачка чула, што казаў бацька, і стала ёй вот жалка гэтага царэвіча. Убачыла яна яго і кажа: як сабере нас бацька ў кучу 3, то будзе ў нас голас у голас, волас у волас, нага ў нагу і адзежа ў адзежу. Як паставе ён нас у рад, дак я пашавельну ціхенька нагой. Ты тады і вывадзі мяне з раду і кажы: вот гэта яна. Паставе ён нас у другі раз у рад, дак у мяне будзе муха сядзець на галаве. Толькі не зявай, не дзівісь на бок. А ў 3-й раз зноў як паставе, дак глядзі харашенька, я правым вокам маргну. Толькі глядзі, кажа, не празявай, а то ўсё прападзе. От як яна сказала, так усё і было. Ён 3 разы яе і ўгадаў. Цяпер, кажа змей, трэба свадьбу гуляць. Паехалі к вянцу. І павянчаліся. Павялі іх нанач у клець, да і замкнулі.
каб яны не выйшлі адтуль. Назаўтра Змей пасылае пасланцоў дружкоў, значыць, ідзіце, узнайце, чаго іх так доўга няма. Яны прыйшлі, а клець запёрта. Хадзілі, ніяк не можна дапытацца, запёрта. Улез адзін на столь, узяў стольніцу і ўсунуў туды галаву. А яна і кажа: «Вазьмі, бацькаў, меч, дастань на часах, да рубі ім галовы». От ён узяў меч і зрубіў яму галаву. Ён туды ўваліўся. Тады палез другі, і яму так жа сама. І да тых пор стаяў, пакуль усім 12 пасланцам галовы пазрубаў. Паскладаў ён тулавы хрэст-нахрэст, падняўся па іх даверху, вылез сам і жонку выцягнуў. А жонка тады 3 разы плюнула і пабеглі. А Змей ждаў і паслаў 13-го пасланца. Той прыходзе, бачыў, усё замкнута і забіта. Кінуўся наверх, аж там стольніца выбіта. Ён туды галаву садзіў, бача, многа народу пабіта. Хацеў ужо ісці, а далі спрасіў: «Ці ёсць тут хто жывы?» «Ёсць», кажуць там, «мы маладыя». «А што ж вы не адзываецесь?» «А шчэ», кажуць, «рана». Ён пайшоў к Змею і кажа, што маладыя яшчэ спяць. «Ну, ступай жа, скорей заві, а то галаву зрублю дало». Прыходзя ён і спрашивае: «Ці скора вы?» «Подожди трошки, сейчас выйдем. Иди домой, мы сами придем». Пайшоў ён і сказаў Змею. Змей паслаў ізноў, а слюна кажаць: «Не ведаем, ці будем мы цяпер жывы». Змей тады дагадаўся, што іх няма там. Откінуў ён вяселле і пагнаўся ў пагонь. Дзе нападу, кажа, там і з'ем абоіх. Дужа ўжо быў сярдзіты ён. А тыя беглі, а яна кажа: «Ах, мой милый, стань ты на правую ногу да паслухай, ці не шумець дуброва, ці не стогне дарога, ці няма за намі пагонь». Ён стаў і кажа: «Ах, милая, вельмі шуміць дуброва, вельмі стогне дарога. Гэта наш бацюшка за намі ў пагонь едзе. Ці ёсць у цябе прыметы, што табе баба саплюка давала?» «Ёсць», кажа. «Сыпніш», кажа, назад пяском». Ён сыпнуў, і сделалася назад пясчанае мора. Пабеглі яны дальше. А Змей перабраўся через пясчанае мора і зноў іх даганяе. «Ну, цяпер, кажа, махай ззаду шчоткай». Ён махнуў, і сталі логі да балоты, і лес яловы. Такі гусценны, што і вуж не прапаўзе. Пабеглі яны дальше. А Змей перабраўся через пушчу і зноў іх даганяе. «Ну, цяпер махні грабёнкай кляновай». Махнуў ён грабёнкай, і сделалася пушча драмушча кляновая. Перабраўся Змей і через пушчу драмушчу кляновую. «Ах», кажа яна, «вельмі ж душ акаянны». І через гэта перабраўся. «Ну, цяпер я скінуся рычкай, а ты будзеш вокунем. Ён скінецца шчукай і будзе цябе хватаць з галавы. Вокунь, вокунь, стань ко мне боком, а ты варочайся к яму задам і скажы: калі ты шчука вайстра, дык возьми мяне з хваста, а я ўсё буду ўсыхаць, дык ён астанецца ў гэтай рэчцы. Будзе ў нас вады прасіць, а мы скажам: як не ўмеў дома ўміраць, дык будзеш на дарозе прападаць». Ну, так всё і было. Змей гэты шчукай прапаў у высахшай рэчцы. Пайшлі яны далей. От ішлі яны, та ішлі і прыйшлі ў горад. Ажно яго бацькі шчэ жывы. Сустрэлі яго, заплакалі, дай кажуць: «Ах ты, сын наш любы, сколькі гадоў цябе не было». «Ну, кажа, што было, тое прайшло. А толькі, тат, за цябе да через арла па чужой старане прыйшлося многа гора перацярпець. Ну, да цяпер, кажа, ўсё прайшло. Всё, нічога няма. Вярнулі мы ўсё, што затрацілі. А цяпер будзем жыць да пажываць, да зноў дабра нажываць». Пра Івана Царэвіча і 12-галовага змея. Жыў быў цар з царыцаю. Жылі яны ў згодзе і багацці. І вось на свеце стала суша. Цар сабраўся і паехаў шукаць вады. От выехаў цар на лепшых сваіх конях, многа праехаў цар, стаміліся коні, а вады нідзе не відно. От пад'язджае цар да пушчы і бачыць, стаіць калодзеж. Абрадаваўся цар калодзежу і нагінаецца напіцца вады.
А вода стаіць у самым версе колодежа, але калі цар нагнецца, вода опускаецца да сярэдзіны. Так паўтаралася некалькі разоў. Зусім аслабеў цар без вады і гаворыць: «Што за чорт сядзіць у колодежы? Як толькі нагнуся напіцца, вода адступае да сярэдзіны». А ў гэты час раздаецца голас з колодежа: «Цар Іван, я вам дам ваду, але распішыцеся сваёй уласнаю крывёю за тое, чаго ў вас няма дома». Думаў цар і адказвае: «Що ў мяне ёсць? Землі, людзі, багацця». Разрэзаў цар палец і распісаўся сваёй крывёю, а затым напіўся сам і напаіў сваіх коней. От завярнуўся цар і паехаў дамоў. Прывёз вады, а ў цара нарадзіўся сын. Ахнуў цар: «Вось на каго я распісаўся сваёй крывёю, на свайго роднага сына». Пагараваў цар і скора забыўся аб гэтым. Ездзіць цар на ахоту, а сын расце не па часах, а па мінутах. Паехаў аднойчы цар на ахоту ў лес, і тут раздаўся голас: «Цар царэвіч, калі вы прывязеце доўг?» Цар падумаў, што яму пачудзілася. Ён жа і забыўся, што распісаўся сваёй крывёю. Другі раз цар ізноў падумаў, што яму пачудзілася, аднак на трэці раз голас сказаў: «Іван царэвіч, калі свайго доўга не аддадзіце, наш меч, ваша галава з плеч». Цар пытае: «Які за ім доўг?» А голас адказвае: «Помніце, у пушчы ля колодежа вы распісаліся сваёй уласнай крывёю за тое, чаго ў вас дома не было». Вярнуўся цар засмучаны, абняў сына і стаў плакаць: «Дарагі мой сын, калі была суша, я шукаў ваду і падпісаўся сваёю крывёю на цябе. А цябе не было яшчэ на свеце. Ты павінен з'явіцца к колодежу ў пушчы». Доўга плакалі цар і царыца. Сабралі сыну адзежу, харчы ў дарогу сабралі, і пайшоў царэвіч старому лес. Развітаўся царэвіч старом, цар вярнуўся, а царэвіч рушыў далей у пушчу. Падходзіць царэвіч да невялічкага возера ў пушчы, а ў гэты час прылятаюць к возеру 12 качак, ударыліся аб зямлю і сталі прыгажунямі дзяўчатамі. Раздзеліся яны і пачалі купацца ў возеры. А царэвіч прыхітрыўся і ўкраў у адной дзяўчыны всю адзежу. Пакупаліся дзяўчаты, выйшлі з возера, ператварыліся ў качак і паляцелі, а адна стаіць без адзежы і просіць царэвіча: «Аддай, царэвіч, маю адзежу». «Не, не аддам», адказвае царэвіч. «Аддай, я ведаю, куды ты ідзеш. Ты ідзеш да майго бацькі, 12-галовага змея. Аддай, я навучу, як падысці да бацькі. Як будзеш ісці, трэба ісці на каленях. І ён будзе крычаць: «Уставай, мой меч, твая галава з плеч», але ты не падымайся, і так застанешся жывым. Пад'язджае царэвіч к палацу 12-галовага змея і ўпаў на калені. А змей крычыць: «Вставай, брадзяга! Вставай, сукін сын!» Але царэвіч не падняўся і так дайшоў да змея. «Маладзец!» – пахваліў царэвіча змей і адразу аддае загад замкнуць царэвіча за жалезныя рашоткі. Сумны сядзіць царэвіч, успамінае бацьку, маці. А тут у 12 гадзін прыносіць слуга задачу, якую загадаў змей зрабіць царэвічу за ноч. Задача была такая: каб за ноч пабудаваў хрустальны мост. І калі змей будзе ісці па хрустальнаму масту, каб абапал цвілі сады, а калі будзе варочацца назад, каб мог яблыкі ўжо сарваць. Сядзіць царэвіч сумны, а ў гэты час у адкрытае акно улятае качка і ператвараецца ў прыгажуню. «Чаго плачаш? Сумуеш, царэвіч?» – пытае прыгажуня. «А як жа не гараваць? Загадаў бацька збудаваць хрустальны мост, і калі будзе ісці, каб абапал цвілі сады, а калі будзе варочацца, каб мог нарваць яблык». «Не сумуй, царэвіч, будзе зроблена». Прачнуўся змей і бачыць, стаіць хрустальны мост, а абапал яго цвітуць сады. Пахваліў змей царэвіча і загадаў напаіць.
накарміць і зноў пасадзіць за рашотку. У 12 гадзін з'яўляецца слуга і перадае загад змея. Заўтра будуць выстроены ўсе 12 змеевы дачкі. І царэвіч павінен адгадаць, дзе самая малодшая дачка змея. Перадаў загад слуга і пайшоў. А ў гэты час у адкрытае акно улятае качка і ператвараецца яна ў прыгажуню. Чаго сумуеш, Іван Царэвіч? А як жа мне не сумаваць? Загадаў бацька заўтра адгадаць, хто з вас 12 самая малодшая. Я самая малодшая. І я дам табе знак на твары. Пройдзеш адзін раз, другі, а на трэці раз я пушчу чырвонае пятно на шчацэ. Вот так ты мяне пазнаеш, адказала прыгажуня. Назаўтра выводзяць царэвіча, а перад ім стаяць 12 прыгажунь. Усе аднолькавага росту, твар у твар, волас у волас. Паглядзеў царэвіч і думае, каторая ж з іх малодшая? Прайшоў ён раз перад імі, прайшоў другі, а на трэці раз убачыў на твары ў адной чырвонае пятно. Узяў ён яе за руку і падвёў да змея і гаворыць: «Вось твая малодшая дачка». Пахваліў змей царэвіча, а сам думае, як гэта царэвіч так добра выконвае ўсе загады. І прыдумаў ён трэцюю задачу. Каб зрабіў царэвіч яму боты з пяску. Яшчэ горш засумаваў царэвіч. Як гэта от зрабіць боты ды з пяску? Прылятае качка, ператвараецца ў дзяўчыну і пытае, якую загадаў бацька задачу. Загадаў бацька зрабіць яму боты з пяску. Думала дзяўчына, да і адказвае: «Не, Іван Царэвіч, гэта я не магу зрабіць. Трэба нам уцякаць. Пойдзем у хлеў, возьмем лепшага коня і будзем уцякаць». Насыпалі яны пяску ў хатцы царэвіча і плюнулі 3 разы на пясок, а самі сабраліся і адправіліся уцякаць. Рана утрам прыходзіць слуга клікаць царэвіча, што ён не выходзіць выконваць загад змея, чаго не было раней. Паклікаў слуга, а слюна адказвае: «Падымаюся». Пачакаў слуга і кліча другі раз, а слюна адказвае: «Адзяваюся». Чакаў слуга, а царэвіч не выходзіць. Паклікаў ён трэці раз, а слюна начала высыхаць і ціха шэпча ўжо: «Умываюся». Пайшоў слуга да змея і гаворыць: «Не выходзіць царэвіч», і адказвае ледзь чутна. Загадвае змей зламаць дзверы ў хаціне царэвіча. Зламалі, а яго там няма. Ідзе змей к дочкам, а там няма малодшай. І здагадаўся змей тады і кажа: «Вот хто выконваў усе мае загады». І загадаў слугам даганяць уцекачоў. Уцякае Іван Царэвіч з дачкой змея, а дачка прыклала вуха да зямлі і гаворыць: «Нас даганяюць. Я стану лесам, а ты будзеш лесніком». У гэты час пад'язджаюць слугі змея і пытаюць: «Не праязджалі тут двое, дзяўчына з хлопцам?» «Не, не праязджалі», адказвае ляснік. Завярнуліся слугі, прыязджаюць к змею і гавораць, што толькі на іх шляху быў лес, і там быў ляснік. «Ах вы нягоднікі! Трэба было браць лесніка, лес ішоў бы за вамі. Даганяйце і бярыце іх», загадвае змей. І зноў слугі змея даганяюць царэвіча з дачкою змея. Едуць царэвіч з дачкою, а яна і гаворыць: «Паслухаю я, ці гоняцца за намі». Прылажыла яна вуха да зямлі і чуе тупат коней. Дзяўчына гаворыць: «Я стану калодзежам, а ты будзеш паіць кароў». Толькі ўспела яна стаць калодзежам, а царэвіч вадапоем, пад'язджаюць слугі змея і пытаюць: «А ці не праязджалі двое, дзяўчына і хлопец?» «Не, не праязджалі. Я тут стаю цэлы дзень, але ніхто не праходзіў, не праязджаў», адказвае царэвіч. Ні з чым вярнуліся. І на гэты раз слугі змея і гавораць, што пыталі ў вадапоя, а ён за цэлы дзень не бачыў ні праезджых, ні пешаходаў. «Ах вы аслы! Трэба было браць вадапоя, а калодзежы каровы ішлі б за ім. Добра, я сам паеду даганяць». Уцякаюць царэвіч з дзяўчынай, а іх даганяе бацька змей.
Паслухаю я, ці не гоняцца за намі, гаворыць дзяўчына. Прылажыла вуха да зямлі і закрычала: нас даганяе сам бацька. Я стану царквою, а ты будзеш паліць свечкі. Толькі яна ўспела ператварыцца ў царкву, а ён старастам, як пад'язджае змей да царквы, а ўзяць не можа. Дагадалася, што зрабіць, ведае, што я не магу ўзяць цэркаў, што я нячысты дух. Будь ты праклята, сказаў змей, завярнуўся і паехаў назад. А цэркаў яшчэ стаяла от цэлыя суткі. Баяліся, каб не даганялі іх больш. Цераз суткі ператварыліся яны ў людзей і паехалі далей. От пад'язджаюць к невялікаму царству. І царэвіч гаворыць, што недалёка і іх тут царства. І царэвіч гаворыць, што ёсць у гэтым царстве яго знаёмая царэўна, з якой ён сябраваў да таго, як паехаў к змею. І от засумавала дзяўчына і гаворыць: я табе от жыццё выратавала, адраклася ад бацькі, а ты прыехаў у сваё царства і пакідаеш мяне. Ты забудзеш мяне. Не, не забуду, адказаў царэвіч. Ну добра. Як будзеш цалавацца ў доме, не цалуй малое дзіця, інакш ты забудзеш мяне, гаворыць дзяўчына. Пайшоў царэвіч, а дзяўчыну пакінуў адну. Зайшоў у дом, пачаў вітацца і пацалаваў малое дзіця, і ў той жа час забыўся аб дачцы змея. Ах, якая я няшчасная, адна ў чужой старане. І ў той жа час яна ператварылася ў белую розу і села пры дарозе, па якой хадзіў дзядок у царства бацькі Івана Царэвіча на работу. А царэвіч вярнуўся ў сваё царства цэлы жывы. Усе рады і пачалі рыхтавацца да вяселля царэвіча. От аднойчы дзядок гэты старэнькі варочаўся з работы і ўбачыў белую розу. Хацеў яе зламаць, але не змог. Тады ён узяў ды вырваў яе з корнем і пасадзіў ля дома. Як стала расці кветка ў хаце, устане дзядок, а рана ўсё ў яго ёсць, і есці, і піць. От здзівіўся дзед і расказаў на рабоце аб чароўнай кветцы. І вось навучылі дзеда прасачыць, хто ж прыносіць яму есці і піць. Паставіў ён свечкі і накрыў макатром. А ў поўнач, калі ўбачыў, што да стала рухаецца талерка, хуценька адкрыў і здзівіўся. Перад ім стаяла прыгажуня дзяўчына. Эх, дзед, кажа, што ж ты нарабіў? Я б дагледзела цябе да смерці, а цяпер і не ведаю, што мне рабіць. Пагаравала дзяўчына, а затым пытае, што чутно ў царстве. Дзядок адказаў, што ўсе рыхтуюцца да вяселля царэвіча, і цар загадаў спячы ўсім каравай. Але дзе вось я, бядняк, спеку каравай? Не гаруй, дзядок, я спеку каравай, а ты аднесеш на вяселле. Добра, калі прымуць, адказаў дзед так. Прымуць, я спеку харошы каравай. Спякла дзяўчына каравай, а сама ператварылася ў галубку і села ў сярэдзіну каравая. От назаўтра рана ўзяў дзед каравай і панёс на вяселле. Усе дзівіліся, што бядняк, а прынёс такі каравай. А цар прыняў яго першым і пачаў рэзаць. Калі цар разрэзаў напалавіну, адтуль вылецела галубка, стукнулася аб зямлю і стала прыгажуняю. Усе былі здзіўлены яе красатою. Стала прыгажуня перад царэвічам і кажа: эх, Іван Царэвіч, я табе жыццё выратавала, а ты пакінуў мяне адну ў чыстым полі. Не даў болей гаварыць царэвіч прыгажуні, выскачыў з-за стала, абняў яе і расказаў бацькам і гасцям, што прыйшлося яму перажыць і што прыгажуня яму дапамагала і выратавала жыццё. Невесту царэвіча адправілі, а Іван Царэвіч стаў жыць з дачкою змея. Басня пра чарта. Жыў-быў паляўнічы. Пайшоў ён на паляванне і захацелася яму піць. Прыйшоў ён да возера, стаў ваду піць з возера, а нехта за бараду цап яго. Ён і кажуць: пусці. Не пушчу, пусці. А ён кажуць: не пушчу. Што ты хочаш, я табе тое дам, толькі пусці мяне. А ён кажуць: тое мне дай, што ты дома не пакінуў.
Ён думаў, што ж я дома не пакінуў. Толькі ж не пакінуў дома ўсяго стрэльбу. Стрэльба пры ім. Стрэльбу, кажа, аддаць. Ён кажа, не стрэльбу. Тое, што ты дома не пакінуў. Пусці, аддам. Сказаў ён яму, што аддасць. Пайшоў ён. Прыйшоў ён дамоў, а ў жонкі нарадзіўся сын. Ай-яй-яй, ходзіць ён, як зарэзаны гэты чалавек. Прама бядуе, не знае, што рабіць ужо. Надо аддаць сына. Падходзіць, а сын гэты стаў расці не па днях, але прама па часах. От як час, так яму год. Як 2, так яму ўжо 2 гады. Ну, вырас гэты сын, сильно ўжо вялікі. Завець яго бацька і кажуць: мой ты сынок, прыйдзецца табе пайсці да чарта. Я тебе абяшчаў гэтаму чарту аддаць. Ну, нічога не паробіш, сын кажуць. Папрашчаўся дома, плакалі, папрашчаўся ён, да і пайшоў. Ідзець, глядзіць ён в озера, а ў возеры купаюцца 3 дзеўкі. Паглядзеў ён, которая самая стараннейшая дзеўка, ён у яе сильна улюбіўся ў гэтую дзеўку. Улюбіўся ён у яе і увидзеў, дзе яна раздзявалася, дзе яна адзежу сваю клала. Узяў ён гэту адзежу ейную і схаваў. А вот яны, пакуль выкупаліся, прыляцелі надзявацца. Нету адзежы. Вот яна сюды, туды, сюды, нету. Гэты надзеліся і паляцелі, а яна адна асталася. От што рабіць? Яна ў плач кінулася. А ён падходзіць да яе і кажуць: я твою адзежу ўзяў, у мяне твая адзежа. Яна кажуць: куды ты ідзеш? Ну, ён сказаў: куды я іду, да чарта іду. Мяне бацька аддаў яму, дык я мушу да яго схадзіць, бо калі яму не аддадуць сына, то ўсё роўна ён прыйдзе і задушыць нас усіх. Усіх у хаце падушыць, сказаў. Дык яна кажуць: так як ты прыйдзеш у хату, от у сені, так глядзі, не ідзі пасярод у сенях, толькі ідзі беражком, бо як ты ўступіш на ягоны след, так ён цябе адразу і задушыць. Ну, пагаварыў ён з ёю, яна яму расказала, як ісці да чарта. Аддаў ён адзежу, яна адзелася і паляцела дамоў. Паляцела яна дамоў, прыляцела. Ідзеце ён, ідзець у сені, ідзець ён каля сцяны, прыходзіць. Здравствуйте. Здравствуйте, чорт кажуць. Ну што, прыйшоў на работу? Ён кажуць: на работу прыйшоў. Ну вот я табе сейчас загадаю работу. Там ёсць возера. Ты ішоў каля яго, видел? Видел. Гэтае возера надо высушыць і ўзараць, і пасеяць пшаніцу, і зжаць, і змалаціць, і спячы булку хлеба мне, і прынесці мне акурат вот. А если ты гэта не зробіш, то я тады цябе задушу. Ну, што? Пайшоў гэты, взяў коня з гліны, саху з гліны, всё глінянае, плуг гліняны, всё з гліны. Ён стаў араць. Разваліўся конь, разваліўся плуг, всё развалілася гэтае. Ну і што яму тады рабіць? Сеў і плачаць. А там кажуць у чарта таго: надо нясці снедаць яму. Ну, хто панясець? А яна ўжо шчык, да і кажа: я панесу. Панесла яна снедаць. Прыходзіць, а ён сядзіць і плачаць. Чаго ты плачаш? А як жа мне не плакаць? Конь разваліўся, усё паразвалівалася, саха развалілася, усё паразвалілася, і я не маю што рабіць. Яна кажуць: ціха, не плач, пад'еш. Пад'еў. Узяла ў яго ў галаве шукаць. Цярэбіць галаву. Узяў ён і заснуў. От заснуў ён, а яна як свіснула, дык наляцела чарцей. Усё возера ўзаралі, высушылі гэтае возера, і пшаніцу пасеялі, і зжалі гэтую пшаніцу, і булку гэтую акурат спяклі і прынеслі і палажылі пры ёй гэты курачок. Ляжыць гэты курачок ужо, ляжыць гэты курачок хлеба пры ім, а сама яна пайшла. Пайшла і кажуць: цяпер не ідзі, прыйдзеш увечар да мяне. Ну, добра. Вот прыйшла яна дамоў. Ну, як там работа ідзець? Ну, нічога, добра работа ідзець. Работаець ужо гэты. Хорошо. Прыходзіць дамоў, прыносіць булачку хлеба. Ну, от гэты сам ужо курачок прыносіць ён. Ну, маладзец, добра зрабіў.
Цяпер назаўтра я табе яшчэ работу загадаю. Яшчэ вось камень там ёсць вялікі, вялізны камень. З гэтага каменя мусіш зрабіць палац. Харошы палац, чтоб зрабіў. Даў яму малаток з гліны, даў яму далато з гліны, ўсё з гліны даў яму. А не зробіш, я цябе задушу. Пайшоў ён зноў. Як стукнуў малатком, малаток разваліўся. Далато зноў глінянае, ўсё паразвальвалася. Сеў ён і зноў плачаць. Тады яна прыходзіць узноў. Есць яму прыносіць. Узноў сказалі ёй несці есць. Прынесла яна есць. Ну што ж у цябе здесь? Нічога, відаць, ён мяне задушыць. Всё паразвальвалася, і малаток разваліўся, і далато развалілася. Всё паразвальвалася, нічога няма. Ну, ціха, не плач, пад'еш. Пад'еў ён, села яна, узноў ён задрамаў. Яна зноў як свіснула, зноў чарцей як наляцела. Гэты камень разбілі, палац зрабілі, красивы палац зрабілі. Праснуўся ён зноў, чарцей нікога не стала. Палац стаіць перад ім красивы. Яна кажуць: прыйдзець бацька ўвечара палацу гэта глядзець. Ты і глядзі. Ён будзе пытацца, дзе тут вугал вышэйшы, а дзе ніжэйшы. Кажы, трошку адзін вугал правы ніжэйшы. Прыходзіць бацька. Ну, дзе тут вугал адзін ніжэйшы? Не знаеш ты каторы? Правы, знаю. Ну, добра, цяпер пайдзём дамоў. Яны дазналіся, што гэта ўсё рабіла яна, што не ён рабіў. Вот яны надумалі абаіх іх задушыць. Палажылі яны спаць іх увечары абаіх, а яна знаюць, як яна чарціха, так яна знаюць, што яны думаюць, іхныя мыслі знаюць. І вот яна тады зрабіла такія ўсходцы. Вот яны лягуць спаць і пытаюцца тыя: ці спіце вы? Матка пытаецца з бацькам, а ўсходцы гэта адказваюць: не яшчэ. От усходцы гэтыя гавораць, а яны сабраліся і ходу. Гэтая дзеўка і дзецючок і ўцякаюць. От паляцелі яны, ішлі, далекавата зайшлі ўжо. Усходцы сціхлі. Матка як пачула: ці спіце вы? Маўчаць. Ай, скарэй хватай нож, рэж іх. Ускочыў гэты чорт скарэй, хацеў зарэзаць, а іх ужо нету. Яна от толькі цяпер гаварылі: ляці скарэй недалёка і дагоніш. Як паляцеў гэты чорт бягом даганяць, чуець яна, зямля дрыжыць і кажуць: ай-яй-яй, ляціць мой бацька даганяць і задушыць ён нас. А абярнулась тады яна цэрквай, а яго папом. І кажуць: ты хадзі па цэркве, нічога не адзывайся, толькі ціханька свенці царкву. Прылятаюць, астанавіўся чорт гэты. Поп, ці не видзеў пары людзей? Нічога не гаворыць поп, толькі ходзіць. Свенціць гэту цэркву. Папытаўся і паляцеў гэты чорт узноў. Прылятаеце, кажуць, нічога не дагнаў, толькі адна цэрква стаяла на дарозе, і поп у цэркве свеціць. І нічога той поп мне не сказаў. Дурак ты, гэта ж ён папом, а яна цэрквай. Ляці, рэж гэтага папа. Паляцеў ён узноў. Яны ўзноў абярнуліся і зноў пайшлі дарогай. Ідуць, чуець, яна зноў зямля дрыжыць. Кажуць: ай-яй-яй, бацька ляціць узноў за намі, што рабіць? Цябе я абярну чупчынікам, а я кветачкай. І глядзі, калі ён будзе лавіць гэтую кветачку, ты не паддавайся, каб ён ніяк кветачкі не ўлавіў. А як зловіць, то зноў ён нас задушыць тады. Праляцеў чорт. Лавіў ён гэтую кветачку, ніяк не злавіў. Абкалоўся рукі-ногі ў кроў, чуць жывы, і паляцеў. Прылятаць узноў да яе, значыць. Знаеш што? Толькі найшоў на дарозе кветачку. Ну куды ж? Я абкрываюся, кроў ліецца торцом. Яна кажа: дурак ты, гэта ж яна кветачкай, надо лавіць як-небудзь яе. Паляцела яна ўжо. Паляцела сама. Ну, ляціць, чуець яна? Ой, матка ляціць, яна ўжо нас падушыць, што рабіць? А абярнулася тады яна ракой, а яго селязнём. І глядзі, ты к берагу не падплывай, ні за што. Усё пасярод плыві, пасярод і пасярод, бо яна тебе зловіць, а зловіць, то табе ўжо канец будзе тады. Ну, прыляцела, сейчас яна пазнала, што гэта дачка абярнулася ракою, лавіла яна гэтага селязня і не злавіла. Выняла 3 пары арэшкаў і кажуць: вот табе моя дачушка на пасагу. Нічога ўжо, мы цябе не заб'ём, не зарэжам. Ужо ты ад нас адышла, жывіце вы ўжо. Гэта табе пасаг. 3 пары арэшкаў.
Палажыла яна і паляцела. О, матка гэтая сама ўжо паляцела. От усталі яны і пайшлі ў свет. Ідуць, чыстае поле, полянка. Разбіла на один орешек, палац стаў, красивый дом. Разбіла другі орешек, коні сталі, все, коровы, коні, свінні, ну і жывуць яны. І тады трэці орешек разбіла, а там ежы чаго толькі не хочаш, все ёсць. І сталі яны багата жыць. От хочацца яму да бацькі да свайго, ну каб бацька пазнаў, што ён жывы ёсць, і кажуць: знаешь что, з'езджа да свайго бацькі. А яна кажуць: ай, як ты поедешь, ты мяне кинешь, ты не будешь ты со мною жить. Я своих бацькоў кинула, тебе выратавала, а ты кинешь мяне. Не кину. Поехал ён. Приехал, бацька рад, стали цешыцца, радоваться, и стали его жаніць тамака ўзноў, ужо з другой дзеўкай. А яна вот чарціха познала, что ён женится. Вось и сели яны за стол, значит, вот с другой молодой прибравшися. Чартиха сейчас разбила орешек, узноў, значит, пара коней села и полетела ў пагон. Прилятает, а поднялася бура, вея, света не видать боска. Яна ў парозе стоит. Яна видит его, и ён видит яе. А яе больше никто не видит. Вот яна міргнула на яго, вызвала его к себе и кажет: як ты не поедешь ко мне, усё роўна я задушу тебе. И он кажет: я не виноват. Бацька мяне стаў жаніць, каб я тебе кинул. Ну, дык садися на коні и поедем. А коли не поедешь, я задушу, все одно задушу тебе. И поехали. Утёк яна тут з веселья, а буру яна дала вею, что света не видать. А на веселье вот все гуляют, а молодого не стало. Вот. Вышел на улицу, и няма, стали шукать. Шукали, и нигде молодого не знайшлі. А ён завярнуўся и приехал з ёю, и зноў стал с гэтаю чартихою жить, ды проживать и багацце наживать. Вот и все. Вот басня кончилась. Все, няма. Аб каралевічу, чараўніку і яго дачцы. У аднаго кроля быў маленькі сын, і хтосьці ім сказаў, што ён згіне. Як хлопец гэты падрос, то раз стаў прасіцца, жаб пайсці на паляванне. Кроль доўга не пушчаў яго, але потым даў яму людзей, войска і кажа: «Но, ідź, сынку, забаўся». А тым людзям казаў, жаб яго пільнавалі. Хадзілі яны доўгі час па лесе, аж пад вечар абачыў той хлопец вельмі пекну птушку і веліку. Так зачаў за ёй ганіцца, ганіўся і заблудзіў. Ходзіць, аж увайшоў ён на такі мост, że як ідзе ў адзін бок, то мост топіцца ў воду, як ідзе ў другі, то таксама ў воду. Няма ему где подеться. Наконец приходит якийсь человек до его и кажа: «Я тебе давно чакаў, ходь за мною, то я тебе выведу на брег». Вывев его и кажа: «Но teraz ходь за мною, то я тебе заведу до хаты». Заўёў до своей хаты, казаў ему дать пить, есть и кажа: «Ляж спать, а завтра дам тебе работу. Як зробишь, то будет добро. Як не зробишь, то тебе будет смерть». Назаўтра збудзіў яго і казаў яму даць есці, і павёў яго на работу. Завёў яго да леса, а там ляжаў агромны камень і кажа: «Як ты зробіш за дзень у гэтым камені 12 пакоі, за ўсім, от як трэба толькі ключы аддаць, то добра, а як не, то смерць табе зраблю». І даў яму малаток, дулутка, і сам пайшоў. Той хлопец падзёбаў, видіць же, ніц не зробіць. Вот ён сею плача. Аж приносіць яму таго чараўніка дачка полудень і кажа: «Чаго ты плачаш?» «Ай, кажа, плачу. Казаў мне твой татуля зрабіць 12 пакой, а я, кажа, не дам жаднае рады». «Ай, кажа, тихо, не плач. Сядь і еш. Я табе памагу». Як хлопец з'еў, так яна кажа: «Но ляж teraz свайго гора засні». Хлопец лёг і зараз заснуў, наплакаўшыся, а яна клікнула нячыстых духаў
Як видишь, так зрабілі 12 пакояў у камені, а тады яна яго будзе. Устань, кажа, бо я адходжу, і на табе ключ. Як прыйдзе мой тата-чароўнік і запытае цябе, ці добра зрабіў, то скажы: усе добра, тільки одна акенька крыва. Бо як скажеш, що добра, то буде з тобою кепска. А ключы не іначе, як яму в руки дай, бо як дзе положиш, то ён попсуе работу всю. Аж надвечар ідзе той чароўнік да яго і пытае: а цо, добра зрабіў? Добра, кажа. Тільки одна акенка ў сёнках крыва стаіць. Той чароўнік мовіць: но, хлопча, добры з цябе майстар, ідзі тэраз да хаты. Казаў даць яму піць, есці і кажа: заўтра дам табе зноў работу. Як зробіш, то будзе добра, а як не, то смерць табе будзе. Той пайшоў, лёг і спаў аж да свету. Назаўтра рана збудзіў яго чароўнік, казаў яму даць піць, есць і павёў яго да леса. Даў яму шкляну сякеру і кажа яму: ну, же бы ты за дзень зрубаў той лес, а церабіў і ў сажні злажыў, то будзе добра, а як не, то будзе табе смерць. Чараўнік звярнуўся і пайшоў дадому, а гэты хлопец секануў дрэва, сякера высыпалася, і няма чым рубаць. Так сеў ён і плача. Аж у палудзень прыносіць тая сама есці і кажа яму: а чаго ты зноў плачаш? А як жа мне не плакаць, кіды мне гэты твой татуля так націрае, мо я цябе венцы не збачу. А яна кажа: ай, глупства, не бядуй, еш і ляж адпачыць, я табе памагу, але глядзі, абы ты аба мне не запомніў. Так ён ёй прырэк, co нігdy не забудзе яе. Ён то пад'еўшы, палажыўся і заснуў, а яна тым часам клікла сваіх памочнікаў так окам гненне і сажні стаяць. Тады яна й кажа: уставай, кажа, а як прыйдзе чараўнік і запытае, чы добра зрабіў, то скажы: усе добра, тільки една сасна зламалася на палову. А не кажы, co я табе памагаю, бо ён цябе будзе пытаць. Прыходзіць чараўнік і пытае: а co, добра зрабіў? Добра, тільки една сасна зламалася на палову. О, кажа, то ты, мусіць, лепшы майстар за мяне, але мусіць табе моя дачка памагае. Ай, яшчэ то яна не памагала, тыля прынясе палудзень, я з'ем, і зараз яна назад і пойдзе. Ну, то ідзі дадому. Завёў яго, накарміў, напаіў досыта і кажа: ідзі ж спаць, бо заўтра зноў чакае цябе работа. Так то назаўтра даў яму напарстак, завёў яго да ёзера. Вылез з ёзера за дзень воду і дно пясочкам жоўтенькім высып. Так сказаў і кажа яшчэ: палічы рыбаў, колькі будзе вялікіх, а колькі малых. Той выліваў напарсткам воду, але і знаку няма. Аж прыносіць яму тая зноў дзяўчына есці, а ён плача. А чаго ты ўсё плачаш? А як жа мне не плакаць? То ж казаў мне напарсткам воду выліць, а я выліваю і знаку не мае. Эй, глупства, я табе памагу. Але памятай, жэбы ты мяне не забываў. Ён пад'еў і палажыўся спаць. Як видиш, так вода выліта і дно пясочкам пасыпана, а так яна й кажа: ну, встань, але памятай, як прыйдзе татуля і запытае: чи зрабіў? Кажы: зрабіў. А рыбу палічыў? Кажы: палічыў. Большай 360, а меншай не злічыў. Тады ён табе скажа: «Жето не твоя работа, але моя. То ты часам не кажы, то я зрабіла, бо будзе кепска з табою». Ну, а потым ён табе скажа, żeby ты пазнаў, катора табе абед насіла. А нас ест 7. То над маёй галавою будзе муха летаць, а другі раз то з тылу будзе кветачка ў мяне, а трэці раз будзе на пазурку зялёна нітачка. Сказаўшы гэта, пайшла яна. Небавам прыходзіць чароўнік і пытае: а цо, зрабіў? Зрабіў. А рыбы аблічыў? Аблічыў. Большай 360, а меншай не аблічыў. О, мусіць, то моя дачка зрабіла, то не ты. А ён: не, кажа, дай Бог. Яна тільки прынесла есці і зараз жа пайшла. Ну, ідзі дадому. Кеды ты пазнаеш, катора прыносіла палудзень табе, то я ця ажаню з ёю. А як не, то голаў адарву табе. Пайшоў. Прыходзяць, аж ён іх паставіў 7 паненак, як адна, жаднай змены нідзе няма.
Ну, кажа, выбирай. Так ён прыгледзеў, над которой муха летала, і кажа: о, гэта. Ну, добра, ідзі спаць. На другі дзень вывеў 7 як 1 крукоў і мовіць: выбірай тэрас. Так ён абышоў кругом, а гледзеў белую кветачку і кажа: гэта моя. Чароўнік тільки галавой пакруціў і думае сабе: ну, хітры та хітры ён. От назаўтра выводзіць зноў 7 галубіц, як една, а не змяны. І кажа: ну, хлопча, выбірай, катора табе палудзень насіла. Хадзіў ён кругом, хадзіў і гледзеў на пазурку зялёную нітачку, та й кажа: кеды не мылюся, то гэта мая. А чароўнік: но, кажа, ты лепшы штукар за мяне. Назаўтра іх ажаніў. Яны пайшлі спаць. А чароўнік казаў, жаб матка пільнавала, жаб часам не ўцяклі. А яго жонка сціхай кажа: мы ўцячэм, але паставім 12 столкі, то гэтыя столкі будуць за мяне адказваць. Паставілі 12 столкі і самі ўцёкі. Матка пытае: Галена, ты ест? Ест. Так яна пытала 12 разы. А столкі адказвалі, запытала 13 раз. Ціха. Так яна крикнула: мужу, уставай, няма. Так чароўнік: а лететь прэнdzай маці, кеды ўпусціла, гані іх. Так яна зрабілася цёмнаю хмураю і гоніць. Аж дачка пачула і кажа: гоніць нас маці. Я, кажа, стану вялікім лесам, а ты маленькаю птушачкой, толькі не дайся ёй ухапіць. Так стаў зараз вялікі лес, а маленька пташачка летае па лесе. Стала баба за пташачкой уганяцца. Летала і не ухапіла. Вярнулася назад. А чароўнік пытае: а цо ж ты видела? Так і так, кажа. А чом ты не брала? То ж гэта яны. Гані бабу зноў. Баба зноў зрабілася цёмнаю хмураю гоніць. А дачка зараз пачула і кажа: ну, гоняць зноў. Я зраблюся великаю гарою і зарослаю церанню, а ты будзеш салавейчыкам. Ты не дайся бабе ухапіць. Так зараз стала велька гара, заросла церанню, і тільки салавейчык спявае. Хмура надышла, стала баба за салавейчыкам хадзіць. Хадзіла і не дала рады. Вот прадзірацца гэтаю церанню калюшча. Так завярнулася яна і паляцела, а яны далей уцёкі. Прылятае да хаты, а ён, значыць, кажа: а цо видела? Так і так. А чо ты, дурная, бабзо не брала? А то ж гэта яны былі. Гані 3 раз, як знайдзеш, забірай. Так баба взяла з сабою 3 гарэхі і зноў гоніць іх. Значыць, а дачка пачула і кажа: я буду ёзерам, а ты будзеш качурам. І не дайся же ты бабе ухапіць. Прилетела баба, хадзіла кругом ёзера, хадзіла і не ухапіла. Ну, ты, кажа, мяне не шкадуеш. А я тебе вот шкадую. На табе, дочка, 3 гарэхі, то яны табе ў няшчасці памогуць. От даўшы гэта, яна сабралася і паляцела, а яны з гарэхамі наўцёкі. Прыйшлі блізка дому таго хлопца, так яна і кажа: я затрымаюся ў карчме, а ты ідзі дадому. Ты глядзі, жэб цябе бацькі не цалавалі, бо ты аба мне всё забудзеш. Ён зайшоў, аж бацька з радасці давай яго цалаваць, так ён і чыста забыўся ўсё. Пабыўшы трохі, мовяць, жаб ён жаніўся, так ён і жэніцца. І сабралася многа народу, а яна раскусіла 1 гарэх і выняла з яго сукню, от як месяц, убралася і ідзе. А яго матка, як абачыла яе, так зачала бедаваць. Жэ ён, як увидзець такую пекну пану, то тую пакіне. Так яна яе клікнула да пакою, дала ей такога віна, як выпіла, так легла яна і заснула. Тады яны знялі з яе тую сукню і схавалі. Прабудзілася яна, няма сукні, так яна заплакала з гора і пайшла. Аж на другі вечар зноў з'язджаюцца ўсе госці, так яна раскусіла 2 гарэх. Дастала з яго сукню, от як гвязды на небе, убралася і пайшла. А матка яго, як яе абачыла, зноў таксама зрабіла, і тая назаўтра прабудзілася, але цо ж робіць? Заплакала зноў і пайшла. Ідзе, аж спатыкае нейкую старую бабу. Баба падышла да яе і пытае: а чаго ты, доньку, плачаш? Так і так.
Парадзь мне, бабко, co мне зрабіць. Я яго ад смерці ратавала, я яму помачы ставала, а ён мяне забыў, хоць мы ўжо пажаніўшыся былі. Так баба і кажа: убярыся ты ў кепске адзенне, напішы ліст, занясі і палажы пад люстэркам, дзе ён чэшацца, а ўвечар убярыся і ідзі. Яна так і зрабіла, а ўвечар раскусіла гарэх, дастала сукню, як слонка, улажыла нася і ідзе. А ён, прачытаўшы ліст, даперу спомніў яе і так засмуціўся моцна, выйшаў на вуліцу і стаў яе пільнаваць. Пастаяў трохі, аж ідзе. Так пацалаваў ён яе, перапрасіў, і ідуць яны разам да хаты. А людзі дзівяцца, co то за яснасць такая, аж відна, як удзень. Увайшлі, яна пакланілася радзіцам, расказалі, co было, і замест веселья зрабілі толькі велькі баль. На гэты баль і мяне там клікалі, казалі, жаб я ім паказаў камедыю, а я ім казаў, жаб мне далі шкляныя боты, з масла капелюш і папяровы сурдут. Музыка-то заіграла, я хацеў пайсці танцаваць, а шкадаваў, жаб мне пабіліся боты, так адхіліўся, скінуў боты і наўцекі, бо хацеў паказаць дома, co то за штука. От ішоў, аж ноч заняла, лёг каля каменя начаваць. Дождь як пайшоў, чыста сурдут размок, я схапіўся і далей. Аж тут слонка як прыгрэла, капелюш растапіўся на галаве. Так я няма co, або ў боты шкляныя іду, аж спаткнуўся на камень, а яны дзынь-дзынь і пабіліся. Тады як давай ужо ісці босы, ішоў, прыйшоў на свой пасеў і тут та і сеў. Байку вам сказаў, усё роўна як звязаў. А тыя ўсё жывуць, мёд віно п'юць, а мне за тое 100 тулюцёк не даюць. Аддай мне, што ў доме невядома. Ехаў багаты купец з торгу дамоў. Дарога ляжала цераз пушчу, і нідзе жывой душы не відаць. Дасцігла яго ноч на дарозе. Цёмна, хоць вока выкалі, нічога не відно. От мусіў ён астанавіцца і значаваць. Разлажыў ён агонь, спутаў коня, пусціў пасціся, а сам сеў каля агню. Пячэ сала на ражончыку вячэрае. За дарогу змарыўся ён, так скора і заснуў. Прачхнуўся назаўтра, глядзіць, і вачам не верыць. Кругом яго вада. Волны так і хлешчуць, вось-вось яго зальюць. Спужаўся купец, прапаў я, думае сабе, не выбрацца мне адсюль. А вада ўсё прыбываеце, волны ўсё вышэй і вышэй уздымаюцца. Аж бачыць ён, чалавек у чоўне плывець. О, дзякуй Богу, ратунак ёсць. Чалавеча, плыві скарэй сюды, бо ўтаплюся, закрычаў ты купец. Човен павярнуўся ў яго сторону, і скора чалавек прыплыў, досыць блізка да яго, а як берагу не падплыў, астанавіўся. Ратуй мяне, братка, моліць той купец. Што хочаш вазьмі, толькі ратуй. Добра, кажа той чалавек, я тебе выратаю, але вось аддай мне тое, што ў доме невядома. Падумаў купец, што ў мяне невядома. Даецца, нічога такога няма. Што будзе, то будзе, а таргавацца некалі. Трэба гадзіцца. Добра, кажа, толькі ратуй, бяры, што ў доме невядома. Мала што ты гаворыш, гэта не парадак, потым яшчэ зрачэшся. Вынь кусочак скуры, разрэж мезяны палец і напішы гэта. От так будзе крапчэй. Купец так і зрабіў. Кінуў у човен кусочак скуры, той чалавек падняў яго і зарагатаў дзікім голасам. Вады от як бы і не было. Тады наш купец здагадаўся, што гэта не іначы, як нячысты. Нечага рабіць. Злавіў ён свайго коня, запру яго і паехаў дамоў. Дарогай так яму от маркотна зрабілася, што хоць от памірай бяры, сэрца от бяду вяшчуе. Паганяе ён коня як мага от хутчэй, дадому спяшаецца, прыехаў дамоў і скарэй у хату. А ў хаце гасцей поўна, а жонкі не відаць. Здарову хату, кажа ён. Што у вас тут новага? Хорошая навіна. Жонка твая радзіла сына, сказаў хтосьці так от. Як пачуў гэта купец,
у вачах памуцілася, галава яго закружылася і абамлеў ён. А быў ён бяздзетны, а сына Бог паслаў, а ён яго запрадаў нячысціку. А госці думалі, вот што гэта ён з радасці такі. От хлопчык урадзіўся такі прыгожы, рос от як цеста на драждах. Называўся ён Юр'я. Аддалі яго ў навуку, усіх абагнаў на вуліцы, такі ўжо от урадзіўся, да ўсяго здатны быў. Людзі радуюцца, глядзяць на яго, ад бацькам завідуюць, а бацька яго ўсё маркатнеў і маркатнеў. Сын дагадаўся, што тут щось не так, і прыстаў адраз к бацьку. Скажы, от, татко, чым ты недоволен мною? Што я такога зрабіў, што ты мяне як бы от не любіш? Бацька маўчыць, толькі от так жаласна глядзіць на яго. Хіба не твой сын? Пытае ён. Не мой, сынок. Запрадаў я цябе нячысціку, як яшчэ ты не радзіўся. І расказаў сыну, як было дзела. Калі так, татка, так бывай здароў, сказаў сын. Невядома, от ці скора ўбачымся. Або галавой налажу, або тваю за продажу разаб'ю. От стаў ён собирацца ў дарогу. Зрабіў сабе лук, настругаў стрэл, узяў кашулю ў запас, краюшку хлеба, кусок сала, трохі грошай, і ціханьку ноччу выйшаў, каб бацькоў прашчаннем не трывожыць. Ішоў ён чи доўга, чи коротка, толькі прыйшоў к рэчцы. Мясціна выдалася такая прыгожая, што захацелася от яму адпачнуць трохі. Лёг ён, аддыхае, хлебам з салам закусвае, аж бачыць, ляціць 12 вутачак. Ён ужо схапіў было лук, каб застрэліць каторую-небудзь, як сядуць на ваду, аж яны ударыліся аб зямлю і зрабіліся дзяўчатамі, ды і такімі прыгожамі, што от залюбавацца. Сталі яны купацца. А Юр'я ціханька падпоўз і сцягнуў адной плацце, от которое з краю ляжала. Купаліся яны, выйшлі з вады, сталі надзявацца, а адной адзежы няма. Кідалася на беднае туды і сюды, і не найшла нічога. Ты надзеліся, абярнуліся вуткамі, узняліся і паляцелі, а яна сядзіць і плачаць. На астатак стала яна выклікаць. Адгукніся, хто ўзяў маё адзенне. Калі ты старэй мяне, дык будзеш дзядзька мой, калі маладзей мяне, будзеш брат мой, а калі роўня мне, дык будзеш мілы мой. Тады Юр'я кінуў ёй плацце. Надзелася яна, выйшаў Юр'я к ёй, палічылі гады, роўня ёй. От пытае на ў яго, хто ён, значыць, і адкуль, і куды ідзеце за чым. А ён ёй усё пайстком і расказвае. От выслухала яна яго да канца, да і кажуць. Не іначе, як ты ідзеш к майму бацьку. Калі так, я твая слуга, а без мяне табе прапасці там. Так ужо не адзін прапаў. Бывай здароў, там убачымся. А цяпер мне трэба даганяць сваіх сясцёр. Абярнулася вуткай і паляцела. От у тую старану, куды яна паляцела, пайшоў і Юр'я. Прыйшоў ён к двару, збудаван двор на гарах, і такі замчысты, стукаецца ў вароты. «Хадзяйна, — кажут, — хочу видеть». Выйшаў сам хадзяін, дорагім убранні, золата так на юмі кіпіць. «Чаго табе трэба?» — пытае ён у Юр'я. «Так і так, — расказвае той, — шукаю свайго пана. Каму мяне бацька запрадаў, як я яшчэ не радзіўся. Я твой пан, — кажа нячысцік, — і хацеў ужо за табой ганцоў паслаць, бо ты ўжо супоўны ляты ўходзіш, аж ты сам з'явіўся на прыгон. Так і трэба, за гэта хвалю я цябе. Прабачай, паночак, а чы мае пан запіс ад майго бацькі? Ёсць і запіс, ёсць, ты мой і з скурай. Калі ты мне будзеш верна служыць, аддам табе запіс і выпушчу на волю. І ідзі куды хочаш, а будзеш аба мне не дбаць, з жывога скуру здзяру. Вот табе работа. Скрозь ноч, успашы поле, засей пшаніцай, сажні яе, змалаці, змялі і кранку на заўтра напячы мне пірагоў. Зробіш, пойдзеш на волю. Работа лёгкая. Сказаў так, завярнуўся і пайшоў сабе ў пакоі. Ну, загадаў загадку, падумаў Юр'я. Быў я ў больших навуках, а як гэта зрабіць, от не знаю. Прапаў я саўсім. Заплакаў ён і пайшоў брадзіць па двару. І так от ён зайшоў на самы канец двара. Бачыць,
Стаіць хатка, і з вакна знаёмы голас завець яго. Юрія, Юрія, а на мяне і забыўся, я табе дараджу. Глянуў ён, там паненка, што ён плацце схаваў, стаіць і завець яго. Увайшоў ён у хату і дзіву даўся. От так прыгожа была яна прыбрана. Паздароваўся ён з паненкай, дай расказаў, якую работу яму загадалі. Не бойся, спі спакойна, будзе зроблена. Я табе памагу. Без мяне не вынесці табе галавы на плячах. Тут так ужо многа народу загублена. Лажыся і спі. І от мусіў ён паслухаць паненкі, лёг спаць. Спаў крэпка, бо дужа змардаваўся дарогай. А тая паненка в поўнач выйшла на ганак, махнула тройчы пруточкам і з'явілася 30 малайцоў. Адзін пад адзін стаяць і чакаюць прыказу. Сказала паненка, і пайшла работа. Той пашаць, той сеяць, той жнець, той малоціць, меліць, пячэць, і пірагі ўдруг гатовыя. От прачхнуўся Юр'я зранку, першая яго думка. Чи ёсць пірагі? Аж бачыць, ляжаць на стале. І такія румяныя, пульхлыя. І паненка сядзіць, значыць, каля іх. Не бойся, кажа, гатовы. Нясі толькі да столу. Показала яна яму тое месца, дзе расла пшаніца, дзе салома зложана, дзе мякіна, каб была прызнака, калі бацька не дасць веры, што гэта яго самога, а вось Юр'і работа. Падзякаў ёй Юр'я і панёс пірагі да столу. Прачнуўся пан, выходзіць з пакою, бачыць, Юр'я стаіць з пірагамі. Гатовы, кажа паночак. Як пан прыказаў, так і зроблена. Паглядзеў на чысцік на пірагі, панюхаў, пакаштаваў. Всё як трэба. Ну, маладзец ты, Юр'я. Работнік ты, як бачу, з нягоршых. Відаць, што быў у навуцы. А я ўжо думаў, што быць тваёй скуры ў рабоце. Калі ж ты такі мастер, дык я за цябе дачку аддам сваю. У мяне іх 12. Все на выданні. Выбірай любую. От которую спадабаеш, тая і твая. Толькі бяда, не будзе дзе вам жыць. Асобных пакояў няма. Але ты дасі рады, чалавек ты вучоны, бачу. Дык вот, збудуй ты праз ноч камяніцу, каб было ў ёй столькі пакояў, сколькі дзён у году. Каб столь была, як неба, каб хадзілі па ёй сонца, месяц і зоры. Каб працякала кругом камяніцы рака, каб быў цераз раку мост, залатая маснічына, сярэбраная маснічына, каб цераз мост перакінулася вясёлка, а канцамі ў ваду ўпіралася. Адным словам, каб не стыдна было ўсё гэта людзям паказаць. Збудуеш такі пакой, будзеш зяцем. Не збудуеш, галавой паложыш. У мяне так. Калі ласка, дык калі ласка. А гнеў, тады гнеў. А цяпер ідзі сабе. Дамаркоціўся наш Юр'я, пачуўшы такі прыказ. Вот каб ты лопнуў нячыстая сіла, падумаў ён сабе. Што вот раз, то труднейшую работу загадваць. Што тут рабіць? Трэба ісці да паненкі, няхай вызваляе з бяды. І пайшоў ён. Прыходзіць, значыць, і расказвае ёй, якую работу загадаў яму бацька яе. Не пячалься, будзе ўсё зроблена. К сроку будзе гатова, кажа яна. А цяпер пахадзі па двару. От быццам ты выглядаеш места, дзе будаваць. Так ён зрабіў. Хадзіў, брадзіў, выглядаў, а к вечару ціхенька зайшоў у хатку паненкі. Яшчэ да поўначы было далёка, і разгаварыліся яны. Чаму ж ты жывеш у гэтай хаце на адзінотцы? А твае от сёстры жывуць з бацькам у камяніцы, пытае Юр'я у паненкі так. А таму мяне на задворкі загналі, што ў мяне маткі няма, а мачыха. Яна з сваімі дачкамі ў пакоях раскашуецца, а мяне от у гэтым хліўчыку пасялілі. От пагаварылі яны, так пагаварылі паміж сабою і спаць леглі. У поўнач паненка гэтая ўстала, выйшла на двор, махнула тройчы пруточкам і з'явіліся 30 малайцоў. Стаяць і чакаюць прыказу. І кажа яна ім: збудуйце праз ноч такую камяніцу, каб было ў ёй столькі пакояў, сколькі дзён у году.
каб столь была, як неба, каб хадзілі па столі сонца, месяц і зоры, каб абцякала кругом рака, каб быў праз раку мост, залатая маснічына, сярэбрана мяснічына, і каб праз мост перакінулася вясёлка і канцамі ў ваду ўпіралася. Толькі сказала паненка, пайшла работа. Той піліць, той сячэ, той стружыць, к ранку будынак гатоў. От як сказано, так сделано. Выйшаў Юр'я на двор, глянуў і залюбаваўся. Стаіць будовіна пад самае неба. Над будынкам вясёлка іграе, мост агнём гарыць. Увайшоў у сярэдзіну, глянуў уверх, чуць не аслеп. Так сонце сияе і зоры блішчаць. Стаў Юр'я на мосту, чакае пана. Аж скора і пан нячысцік выходзіць. Глядзіць, любуецца. Паглядзеў. Ну, маладзец, Юр'я, кажа ён. Варт дачкі, калі твая гэта работа. Нечага гаварыць, пастараўся. Што ж, нікому, сабе. Зрабіў ты гэта ўсё, значыць. Але пакуль вяселле спраўляць, яшчэ табе работу маю. Ёсць у мяне конь добры, цаны яму няма, але не аб'езджаны. А аб'ездзі ты яго от к вяселлю. Нечага рабіць. Добра, пане, кажа Юр'я, заўтра аб'езджу. Выйшла мачыха сваімі дачкамі паглядзець будоўні. Убачылі яны, дзіву даліся, от што такая будыніна. А як пачулі, што бацька дакляраваў аддаць дачку за майстра, дык кожная от захацела выйсці замуж за яго, за Юр'я гэта. А асабліва вось жонка нячысціка хацела, каб яе каторай дачцы дастаўся такі муж. А наш Юр'я, от як сцямнела, пацягнуўся к сваёй паненцы начаваць. Прыйшоў і кажа, от якую яму работу загадаў бацька яе. Але я не баюся, кажа ён, гэта работа па мне, хоць якога коня я аб'езджу. Не, кажа паненка, наперад не хваліся, гэта работа самая труднейшая. Ты думаеш, што гэта будзе конь настояшчы? Не, гэта будзе сам мой бацька. Ён не верыць, што гэта ты сам будынак паставіў. От, але не бойся, я і тут рады дам, спі спакойна. Юр'я яе паслухаў, лёг спаць, і такі здорава храпануў хлопец. Назаўтра будзе яго паненка. Ідзі коня аб'язджаць, кажа яна. Вот табе мой цудоўны пруточак. Калі конь занаровіцца, дык ты яму паміж вушэй сцебані гэтым пруточкам, і ён уціхамірыцца. Пайшоў Юр'я, узяўшы пруточак гэты. Вайшоў у стайню, стаіць конь. Залатая шарсцінка, сярэбраная шарсцінка, вочы кроўю налітыя, і з наздрэй полымя шыбае, а і з вушэй дым валіць. Падступіцца не можна. Юр'я махнуў каля сябе пруточка, і жар яго не бярэ. Падышоў к каню, на дыбы становіцца, пад строп падскаквае, сесці не дае. А як заржаў, дык стайня аж трасецца. Юр'я от тут як сцебане яго паміж вушэй, дык ён і на калені ўпаў. А Юр'я скарэй наверх, скок, конь на дыбы, чуть-чуть яго не скіну, але Юр'я не прома, хлопец. Давай яго хвастаць меж вушэй. Конь пад ім танцуе, а ён яго хвошчыць. І панёс яго конь, ляціць, чуть зямлі чапае. І ўсё наравіць от Юр'я скінуць, каб капытамі раздавіць яго. А ён яго хвошчыць, дай хвошчыць. От даваў яму, лётаў гэты конь, лётаў па гарах, па балотах, чэраз лясы, але пад канец такі змогся. Павярнуў дамоў. І скора пайшоў ужо шагам. Так яны і на стайню прыехалі. Паставіў яго там Юр'я, а сам пайшоў па двару брадзіць. Каго не спаткае, от ніхто з ім гаварыць не хоча. І пайшоў ён да паненкі. Ну, відаць, добрую задаў ты лазню майму бацьку, калі сам цэл вярнуўся. Лажыся спаць, бо ты, відаць, змардаваўся. І ляглі яны спаць. Назаўтра ад бацькі пасланец прыходзіць і завець паненку ў пакой. Ну, кажа яна Юр'ю, скора цябе пазавуць выбіраць сабе жонку. Мы ўсе на адно лицо. Калі хочаш мяне выбраць, дык глядзі мне на лоб. У мяне на ілбе будзе муха сядзець. Як яна сказала, так і сталася. Скора пазвалі Юр'я да пана. Спатыкае яго пан з завязаным лобам.
Ну, мой зять названы, выбирай себе жонку, которую сподобаешь, тая твоя. Як я сказаў, так і будзе. Увайшлі ў пакой. Наглянуў Юр'я, стаяць паненкі, як адна. Паглядзеў, убачыў муху на ілбе ў адной. Ён і хваце яе за руку. Вот, кажа моя жонка. Гэта, дык гэта, кажа нячысцік. У мяне дзеці ўсе роўны. Жывіце сабе на здароўе. А мачыха, от яна аж пазеленела са злосці, што не яе дачку выбраў ён. Ну, я ж над імі зымшчуся, падумала от яна. І пайшлі маладыя ў тую хатку начаваць. Пакуль веселье мае быць, значыць. Прыйшлі яны, тая паненка і кажуць. Будзем цяпер спаць, бо ў поўнач нам трэба ў дарогу пушчацца. Трэба ўцякаць у тваю старану, а не то моя мачыха пагубіць нас. Леглі яны, адпачнулі трохі, у поўнач прачхнуліся і сабраліся ў дарогу. Паненка паплювала ў кажды вугал сваёй хаткі і Юр'ю сказала наплюваць. І пайшлі яны. Прайшлі яны парадашны так кусок. Ужо і добры дзень настаў. Ужо ўсе паўставалі, чакаюць маладых. Не ўстаюць. Паслалі будзіць іх. Вставайце, кажуць пасланцы так. Ужо дзень настаў. Зараз устанем, адказвае сліна от іхняя. Ужо сонца пад поўдзень стала падбірацца, значыць, зноў слугі прыйшлі. Вставайце, клічуць, бо ўжо скора поўдзень. Надзяваемся, адказвае сліна так. Ужо і палуднаваць пара, слугі прыходзяць, клічуць палуднаваць. Мыемся, адклікаецца сліна. Прыйшлі зваць іх на абед. А сліна высохла, ніхто не адклікаецца. Выламалі дзверы, а нікога няма. От як сказалі гэта нячысціку, як рассердзіцца ж ён, як расходзіцца ён, аж аб стенку галавой стаў біцца, а мачыха крычыць, пасылай ганцоў даганяць. Чы жывых, чы мёртвых, а няхай іх прывядуць сюды. Пусціліся ганцы ўслед, ляцяць, от як конь выскачыць можа. І Юр'я з паненкаю бягуць як змога. Прылягла паненка вухам на зямлю, паслухала. Ай, кажыць, ганцы за намі ляцяць. Скора дагоняць, бяжмо шпарчэй. А як нас от яны дагоняць, я абярнуся авечкай, а цябе абярну пастушком. Запытаюцца ў цябе, чы не бачыў ты, як ішлі мужчына з дзяўчынай? Кажы, што нікога не бачыў. Аж скора і ганцы паказаліся. Махнула паненка пруточкам, сама зрабілася авечкай, а Юр'я пастушком. Пастушок, чы не бачыў ты, як беглі мужчына і дзяўчына тут? Закрычалі гэтыя ганцы. Я тут з малых дзён пасціў, а нікога такога не бачыў, кажа так от пастушок гэты. Ганцы вярнуліся назад, бо думалі, што з дарогі збіліся, след страцілі. Вярнуліся і кажуць пану, от як і што. Нікога, кажуць, не виделі. Мае быць, след страцілі, чы не па той дарозе пагналіся, бо спаткалі мы пастушка і авечку. Дык пастух нам сказаў, што ён з малых дзён тут пасціць, а нікога такога ніколі не бачыў. А, гэта яны і былі, закрычала пані. Даганяйце іх шпарчэй і сячыце тапарамі. Кінуліся ганцы назад у дагонку, а ўжо Юр'я з паненкай тым часам далёка адбегліся. Бягуць яны, бягуць, аж чуюць, зямля гудзіць. Прылягла паненка вухам к ёй. Гоняцца, кажа так. Прабеглі яшчэ трохі, і ганцы паказаліся. Паненка махнула пруточкам, сама абярнулася садам, а Юр'я зрабіўся садоўнічым. Пад'язджаюць ганцы і пытаюць. Чы не бачыў ты, як тут двое людзей беглі? Мужчына і кабета. Не, кажа, нікога такога я не видел. Я уже тут давно сад доглядаю, так адказваюсь дагоншчыкам гэты садоўніч. А пастух чы не гнаў тут авечкі? Не, і пастуха не бачу тут ніяка. Так ганцы дамоў вярнуліся, бо думалі, што з дарогі збіліся. А Юр'я з паненкай пабеглі далей, а ганцы, прыехаўшы дадому, кажуць панам, от, як і што, значыцца, было. Нікога, кажа, не дагналі, от як вадой разліліся. Спаткалі мы толькі садоўнічага ў садзе. Дык ён сказаў нам, што ніхто на той дарозе не бег і пастух з авечкай не гнаўся. Мы вярнуліся, бо што ж лавіць у полі ветер. Ах, дурныя вы, дурныя, закрычала на іх пані і пан, значыць, абое двух разам. Трэба ж было вам сечь сад і садоўніча, бо гэта былі нашы ўцекачы. Не, кепская на вас надзея, трэба самім гнацца. І от кінуліся ў дагонку гэты пан і пані з ганцамі разам.
Ляцяць, аж пыл курыць, аж зямля дрыжыць, аж гул ідзець. А ўжо Юр'я з паненкай пад дом падбіраліся. Пачулі гул, шпарчэй бегчы пусціліся. Бо дагадаліся, што бацька паненкіну з мачыхай за імі гоняцца. А гул тым часам усё грамчэй, грамчэй ідзець. Не, кажа паненка, не дабежыш ты да твайго дому, трэба хоць цябе ратаваць. І абярнула яна сябе ракой, а Юр'я рыбаловам. Аж скора і ганцы наскочылі. І ні слова не кажучы, давай сечь раку тапарамі. Так рака кроўю і паплыла. А Юр'я на другім берегу стаіць і рады даць от не можа. Што рабіць і не знае. А калявай паганая, кажуць паны радцы. А ты, звадыяш, беражыся, і да цябе дабяромся. Сказалі так яны Юр'ю і дамоў павярнулі. Чуець Юр'я, што стогнець рака. Ох, цяжка мне, цяжка. Доўга мне яшчэ адлежвацца, раны гаіць, доўга з табой не видяцца. Ідзі, Юр'я, дамоў. Толькі глядзі, на мяне не забывай. А каб ты на мяне помніў, глядзі, ні з кім не цалуйся. Пацалуешся, на мяне забудзеш. Наведывай мяне. Пайшоў Юр'я дамой ужо маркотны, думаў, жонка вернецца, аж вот на табе, вот так адзін ідзе. Прыйшоў дамоў. Бацькі, як убачылі яго, ад радасці як не шалелі толькі. Толькі дужа здзівіліся, што ён ні з кім цалавацца не хочаць. Нават і з імі не пацалаваўся. Ну, што ж, мала што бывае. Не хоча, не хоча. І стаў Юр'я дома жыць і бацькоў радаваць. А як настане субота, ідзе к радцэ. Пагаворыць з ракою, возьмець ад яе кашулю чыстую на нядзелю, ёй чорную аддасць і пойдзе дамоў. Всё чакаюць. Пакуль раны паненкі паджывуць трохі. Так прайшоў ужо ладны час. Рака стала гэтая чысцець, раны паненкі сталі гаіцца. Аж такі прыпадак трапіўся. Заснуў раз Юр'я, прыйшоў нейкі дзед і пацалаваў яго сонна. Прачнуўся Юр'я і на паненку забыўся. Прайшоў яшчэ час, і Юр'я задумаўся жаніцца. А ўжо бацькі даўно яму дзяўчыну нагледзелі. Падабалася дзяўчына Юр'ю. Вяселле сталі гуляць, вяселле было гучнае такое. Але Юр'ю штось маркотна, ой, смутна яму і ўсё. А сам не знае, чаго гэта так яму. Сталі каравай мясіць, красачкі, зорачкі ляпіць, аж увайшла якаясь кабеціна. І кажа яна: дазвольце мне, каравайніцы, зрабіць вам селезня і вутачку на каравай. Каравайніцы дазволілі, вылепіла яна селезня і вутачку, пасадзіла селезня на каравай маладога, а вутачку ў руках трымае, прыгаворвае: забыўся, селезенька, як я цябе з няволі вызваляла, ды ў галоўку яго клёў. Забыўся, як я тваю галаву ратавала, ды зноў у галаву яго клёў. Забыўся, як для цябе бацьку-матку пакідала, да з табою цякала, ды зноў у галаву яго клёў. Успомні, як за гэта я раны прынімала, ды яшчэ ў галаву яго клёў. Тут Юр'я ўсё прыпомніў, што з ім дзелася. Тады ён спазнаў і сваю паненку. А гэта от яна была, гэтая дзяўчына. І кінуўся ёй на шыю. Вот, бацькі, моя жонка, закрычаў ён, яна мяне з няволі вызваліла. І пасадзіў ён яе радам з сабою на места той маладой. А ёй сплаціў пацеру і застала яе бон. І вот доўга яны жылі і шчасліва вельмі жылі. Пра Ігра Ігравіча, пра старыка Палугрыма. У адным дрэўнім царстве быў цар Ігра. І меў ён 3 сыноў. Дажылі яны да савяршэнных лет, і старшы сын стаў прасіць благаславення ў отца, павідаць чужых зямель, сябе паказаць. А айцец і дазволіў яму адпраўляцца ў чужыя землі. Сын сядлаецца добрую лошадь, садзіцца і адпраўляецца ў путь. Приближается к границе отцовского царства, а на границе стоит дуб. На том дубу сядзіць старык Палугрым. Палугрым имел при сабе кнутик длиной на 7 верст. Сам ён быў з вяршок, а голова з гаршок. Палугрым спрашивает: кто едет, куды едет, ці по охоте, аль по няволе? Королевич у ответ ему кажа: эка диковина, узабраўся на дуб.
Як ба чалавек, а то мальчуган, ростом з вяршок, а голова з гаршок. Еду туды, куды мне надо. Услыхал полугрим дерзкий ответ царевича, останавливает его лошадь, берет свой кнут и усыпал царевичу, сколько пришлось, и збяёдваў его ладно, и вернул его назад. Царевич возвратился к батюшке-цару у свою столицу. Отец дивится, что сын его царевич скоро вернулся, и спрашивает, что с тобой случилось, что ты скоро вернулся? Ах, батюшка, на заставе при границе твоего царства мяне все ребра переломали, не могу уже далее ехать, и поэтому счёл за лучше вернуться. Просится другой сын, средний, у чужие земли, повидать и чужих заграничных земель, и людей, да и свою молодость показать. Батюшка-цар дозволяете этому сыну отправляться в чужие края. Приближился к той заставе, тому дубу и гэты сын. Слышать, як з дуба кричить ему полугрим. «Стой! Кто едет? Куды едешь?» Ці по своей хоці, а ці по няволі. Царевич з гордостью взглянул на гэты дуб, видеть мальчугана. Сам ён скарашок, голова з гаршок. И говорит ему царевич: «Эка диковина какая! Туды еду, куды надо». «Ну, коли так ты мне рачишь, то я с тобою рассчитаюсь. Тут и птица без мяне ані одна не пролетала, ни люди не проезжали. Прыг з дуба, дай начал его кляумить, кнутиком охаживать, и избил царевича, як гамана». Царевич избитый возвратился во столицу, к батюшку-цару. Царевич рассказал ему все, что с ним случилось у дорозе, и отказался от дальней поездки. Спустя несколько годов младший сын Игра Игрович просит благословения у отца повидать чужих земель, ну и себе показать. Царь сына благословил, и он отправился в дорогу. Приехал к границе чужой земли, к тому дубу, а полугриме говорит царскому сыну: «Что, царевич Игра Игрович, куды ты едешь? Ти по охоте, ти по неволе?» «Нет, полугрим, не то что по неволе, а по батюшкиному благословению. Хочу проехать у чужие края, поглядеть и чужих земель, и себе показать». «Ну, знаю я твое намерение. Только ты, царевич, на этой лошади не доедешь. А вернись домой и попроси у своего батюшки ту лошадь богатырскую, на которой он ездил от молодости до старости». Возвратившись к отцу, рассказал все, як поступил зим полугрим, и просить отцовской богатырской лошади на проезд ему у заграничные края. «Ну, сын мой милый, отправляйся ж ты опять к полугриму». Увидал полугрим царевича и говорит ему: «Что тебе, царевич, сказал твой отец?» «Сказал мне мой отец, что лошадь стоит у берегу, у склепу, а ключики у вашей милости». Полугриме говорит царевичу: «Я теперь знаю об твоей поездке. Ты едешь по свету себе показать и дружки поискать». Спрыгнул полугрим с дубу, отправились к склепу. Отмыкает лошадь, а лошадь от древности уже посивела. Игра Игрович, увидавши эту богатырскую лошадь, говорит ей: «Служила ты моему батюшке от молодости и до старости, послужишь теперь и мне». «Нет, Игра Игрович, я устарела. Не могу тебе служить. А позволь мне у чистом поле погулять, яры пшаны поедать, жемчужной росы попивать». Царевич с полугримом и сами отправились погулять и повеселиться. Гуляли яны долго-предолго, а у это время уже и лошадь отъелась. Вот приходит Игра Игрович к тому месту, значится, свистнул богатырским посвистом, молодецким голосом: «Лошадь бежит, под ее земля дрожит. Скажи же мне наперед, — говорит лошадь Игре Игровичу, — якую тебе службу служить?» «Я, — говорит царевич так, — хочу чужих земель повидать и свою красоту показать». «Ну, скидайся мухою, полезай у мое левое ухо, а у правое вылезай. Теперь ты красив и силен, а тогда еще более будешь и красив, и силен». Вылез из уха лошади царевич и управду стал и сильней, и красивей. «Садись лягенько и держись крепенько. Поедем». Севшись на лошадь, царевич простился с полугримом и ускакал. У минуту времени царевич Игра Игрович проскакал на богатырской лошади одно чужое царство,
и видит огромный дом. Останавливает здесь, привязывает он верную свою лошадь, а сам уходит в этот дом. Видит там огромного змея. Змей же гэты махает жалом до верхняга навалка. Царевич не рабея, кладет свою шапку и низко-низко кланяется этому змею. Змей скатился в клубок, покатился в дальний покой, и выходит прекрасивая девица. Девица говорит царевичу: «Здравствуй, Игра Игрович, куды ты едешь, ти по охоте, ти по неволе?» «Я еду не по неволе, а по батюшкиному благословению. Знаешь ли, царевич, кто далеко летает, той свою голову тирает, а покорную и повинную голову и меч не берет. Ты куды едешь, туды ты на своей кляче не доедешь, оставляй ее у моим дворе, а я дам тебе своего доброго коня». Поблагодарил ее за услугу, сел на дивного коня и поскакал. Четвертое царство. Як волосу перегореть, он проскакал по этому царству и прискакал к заставе четвертого царства. Видит громадный дом. Привязал дивного коня, сам пошел в той дом. При входе в дом видит громоидного змея. Ничуть не робея того змея, кладет свою шапку к месту, низко поклонился змею. Змей звернулся в клубок, покатился в задний покой, и выходит прекрасная девица. И откланивается ей Игра Игрович. Девица говорит ему: «Куда едешь? Ти по воле, а и по неволе?» «Не по неволе, а по батюшкиному благословенству». «Далеко, царевич, летаешь, свою голову тираешь. Ну, а покорную и поклонную голову и меч не береть. Только ты на клячи, куда едешь, не доедешь. А делать уж нечего, думаю, помочь тебе. Бери вот моего богатырского коня, а своего остав у конюшни». Поблагодарил девицу-красавицу, сел на быструю лошадь и поскакал до следующего царства. Ехал так быстро, что проехал все царство, от як волосу перегореть. Подъезжает к заставе. Видит великолепный дом. Останавливает быстрого богатырского коня, уходит в дом, видит огромного змея. Не робеючи, кладет свою шапку и низко кланяется он тому змею. Змей звернулся в клубок и покатился в задний покой. Является перед его прекрасивая девица. Он откланялся ей. Девица спрашивает у царевича: «Ти по охоте, аль по воле едешь куды и зачем?» Царевич отвечает прекрасной девице: «Я еду к муромскому цару просить руки его дочери, прекрасной Ирины. Знаю я гэтага цара, ён мне родны, но только ты на лошади не доедешь. А став яе ў мяне, а я тебе дам уместо коня шастер-самолет, шапку-невидимку и сапог-босоног. Да смотри, як долетишь, не уходи у их палаты, а остановись у их зеленым саду, чтоб яна ни твоего голосу не слыхала, ни твоего волосу не видала, а то яна тебе спотрабить. Наблюдай еще, як царевна Ирина будет идти на гулянье у сад со своими прислугами и узойдеть у шатер на отдых, тады ты скорым поспехом к ёй у шатер поддохни и кольцы на кольцы поменяйся. Квасу напейся и уходи скорее оттуль». Выслушал ён усё, что она ему говорила и присоветовала, поблагодарил яе и сел у самолет и полетел к муромскому цару, прекрасной дочери его Ирине. Прилетевши, ён остановился в царском саду и выжидал выходу царевны, прекрасной Ирины. У полдень вышла из дворца царевна с прислугами погулять по саду и, нагулявшись, пошла в шатер на отдых. Тут Игра Игрович скорым поспехом уходит к ее шатер также на отдых. Поддохнувши з ёю, наговорившись у волю, обмянился на кольцы, напился квасу и, не накрывши квашни, улетел у обратный путь. Прилетел к прекрасной девице, откланившись ей, возвратил ей самолет, шапку-невидимку и сапог-босоног. И благодарить ей. Девица прекрасная, звали ее Аленой. Алена, значит. Сказала царевичу Алена: «Далеко летаешь и много бед делаешь. Квас пил, квашни не закрыл. Садись же скорее на коня своего, скачь скорее, а то ведь за тобою будет погоня».
Вот тебе моя щетка. Як будут тебе догонять, бросай скоро эту щетку, сделают самхи и болоты. А пока ганцы канавы прокопают, мосты намостять, дороги проведут, ты все царство проскачешь. Догоняют царевича ганцы. А царевич бросает щетку. Делают самхи болоты, и пока ганцы провели дороги, он уже проскочил все царство. Подъезжает к заставе другого царства. Уходит во двор, откланивается прекрасной девице, отдает ей быстрого богатырского коня и поклон от сестры Алены. Другая девица дала Игра Игровичу грабяшок. Будет за тобой погоня, кажа. Тады бросай гэты грабяшок, ад гэтага будет сзади тебе огромный лес. Пока лес разрубят и мосты дорогу сделают, ты проскочишь у третье царство. Сеўся на лошадь, добрый молодец, и был таков. Догоняет погоня, царевич бросил грабяшок и вырос огромный густый лес. Пока гонцы с рубкой леса занимались, а царевич ускакал у третье царство уже. Является к прекрасной девице, отдает поклон от сестры, прекрасная девица ему говорит: Игра Игрович, за великою бядою ездишь ты по свету. Смотри, не потирай свою головушку, а бяда у тебе уже на носу твоем. Вот же тебе от меня хусточку. Будет за тобой великая погоня, ты не допускай до себя. Бросай эту хусточку. Загорится позади тебе и земля, и вода. Погоня в огонь не поедет, а возвратится восвоясь. Догоняет погоня. Царевич Игра Игрович бросает хустку. Загорается и земля, и вода. Гонцы в огонь уже не бросились, а только дивуются. А Ирина говорит: ну, Игра Игрович, теперь-то ты от моих рук ускользнул. Но дожидай меня с гостинцем у твоем царстве. Царевич подъезжает к старику Полугрыму. Останавливает утомленного своего верного богатырского коня, здравствуется с Полугрымом. Полугрым радеханя к благополучному возвращению Игры Игровича. О, Игра Игрович, далеко ты летаешь, да и бед же да много наделал ты. Тот-то молодость буйность, пил квас да квашни не накрыл. Поезжай же ты к отцу своему. У вас большое бесчастье. Налетел у ваше царство заморский обжора. Выедает все в вашем царстве. Доскочил скорым поспехом до своего царства дворца, выходит во дворец, видится с отцом и братцами. Начались расспросы о путешествии царевича. Царевич от нити до нити рассказал отцу об своем странствовании. Отец, наговорившись с сыном, говорит и об своем горе. Вот, сын, и у меня, у моем царстве сильное бесчастье. Налетает обжора, по нескольки куф водки выпивает и по нескольки волов поедает. Батюшка, прикажите сделать 3 прута железных, булку хлеба и гарнец водки. Летит обжора, вот я гром гремить. Является во дворец, як сенная копа, и уваходить у палаты требует попить и поесть. Является царевич Игра Игрович с булкою хлеба и гарцем водки. Обжора гордо рачит царевичу: что ты, шутить уздумал со мной? Чи накормишь ты меня этим кусочком? Царевич и говорит обжоре: у нас была корова обжора, ела все по такой булке хлеба и пила по ведру воды морской, а потом объелася и опилася. Неужо ж и на тебе не будет околевания? Ведь околеешь и ты. А обжора и рачит царевичу: ты со мной мало поговаривай. Ну, коли ты, голубчик, таков, то я с тобою побораюсь. Подайте-ка 3 прута моих. Подают ему 3 железных прута. Царевич давай его бизувать по хребетной кости. Сбил 3 пруты, а обжора не боялся. Тады царевич потребовал дедушкину булаву. Волокуть тую булаву 10 человек царских прислуг. Обжора спужался уже булавы и крутнулся от царевича и так сильно, что в руках царевича остался и череп обжоры. И полетел обжора из царского дворца. Пустился вдогон за обжорой, но видит, что его не догонит. Пустил вслед за им дядовскую булаву. Полетела булава за обжорой, як з ружья пуля. Видит обжора, что его дела плохо. Ударился об землю, земля от сильного удара расступилась, и обжора заморский провалился сквозь землю. Загремела вслед за им булава, и сделалось на том месте окнище. Игра Игрович подходит к тому окнищу, смотрит туды и видит, что и конца края нету. Приходит во дворец и говорит отцу: каково, батюшка, накормил и напоил заморского обжору?
Ён як крутнуўся, у маіх руках астаўся і чэрап яго з валасамі. То бяду адну здзелаў, жалею і сам. Булава дзедушкіна паляцела ў тар-тарары за абжорай. Айцец гаворыць царэвічу: ладно, што избавились ад абжоры, а булава хоть и пропала, небольшая, тут яшчэ і бяда. Ох, нет, батюшка, я думаю, балаву и там найти. Ну, что ты чудишь, говорит царь своему царевичу. Батюшка, прикажите сделать блок. Я на блоку спущусь и найду булаву. Узял ружье, зарадил его и идет к блоку. Провождает его отец и братья, царевич просит отца цара. Батюшка, як спущусь я ў тартарары, ты пастаў сторожами ля блока не солдат, а сыноў твоих, моих братьев. А калі дёрну за вероўку, то б яны мяне адтэль бы тащили. Ну, так яго спустили. Ён сошел на той свет и там начал искать булаву. Искаўшы булавы, найшоў гняздо птушанят и прицеливаться их бить. Птичанята испужались и затрасли своими крылышками, а ён надумаўся, рашыўся взять их и кормить. Можа, у іх нет ни отца, ни матери. Начал их кормить и поить до узросту их. Птицы стали полетывать, и слышать яны, что летит их мать-птица. Усяму свету хапатница. Стали яны дружка за дружкой толковать. Что ты знаешь, сестрыца, летит наша мать-птица, усяму свету хлопотница. Яна, не расстукавшись, не разгрукавшись, Ігра Ігравіча спатрабіць. Надо нам его спратать, хоть ён нас напугал, да и помиловал. А куды же мы его сховаем? А подружка птичка отвечает: а под ту скорлупу, из которой мы сами выходили. Так его туда и спрятали. Пролетает их мать птица, усяму свету хлопотница, и говорит своим птенцам: детки мои, голубятки, кто вас ускормил и кто вас успоил? Я того и сама б облагодарила. Дети птенцы говорят ей: ходил тут який-то охотник, хотел нас дружья побить, наши жилочки все позамерли. Потом он осумнился и стал нас кормить, стал поить. И пекель мы уже не стали пролетывать. А где же вы его девали? А мы спрятали под ту скорлупу, с которой сами выходили. Идите и зовите его ко мне. Птенцы его ведут, значит, к своей матери. А яна, эта птица, его узнала и говорит: здравствуй, Ігра Ігравіч. А он ей: здравствуй, птица, всему свету хлопотница. Ведь ты, царевич, далеко летаешь да свою голову тираешь. Только тым и берешь, что покорную поклонную голову и меч не береть. Ты тей свет увесь объехал и сюды явился. Что ж тебе нужно здесь, и зачем сюды у гэты свет ты пришел? А обжора занес булаву. Вот я пришел отыскивать ее. Что ты птенцов моих кормил и поил, зато я тебе отблагодару. Иди и разыскивай свою булаву. Ён приходит к дому того обжоры, и на крыльцы сядят две девушки, слезно плачут и ковер вышивают. И яны так красивы, что одна другой красивей. Ён приходит к им и спрашивает у их, якога яны звання и города. Яны отвещают ему: мы девицы, одну зовут Марухой, а другую Настюхой. Звання мы царского украдены заморским обжорой. Марушка царства Мятлицкого, а Настюшка царства Уюгина. Скажите мне, чи жив обжора? Те девицы ему отвещают: жив. Ён недавно сыскался и принес с собою булаву. Сам теперь отдыхает и булаву у угол поставил. Я хочу его видеть. Покажите мне. Иде он отдыхает. Яны его уводят у спальню, а обжора спить. Ён узял свою булаву и отбил обжоры голову. Вот, красавицы царевны, а обжоры теперь уже нет. Я его со свету сжил. Ах, царевич, у яго есть старушка, та похитрей за яго. Яе только дома нету. А мы порадим тебе, коли ты тут нас не оставишь, як справиться со старухой. Яны взяли золотые ключи, пошли у потайные погребы. У погребах стояли две куфы вина. На левом боку сила, а на правом бессилля. Вот, Ігра Ігравіч, пей вино с левой стороны, а с правой не трогай. Ён, як вина напился, подносик под им зломился. Почуял ён у себе болей силы. Перекатили куфу с левой стороны на правую, а с правой на левую. Заперли потайный погреб и ушли. Ключи повесили на место. И говорят: придет старуха и вызовет тебе сражаться с собой. И ты ее спошибешь. И она попросит у тебя роздуха и пригласит тебе попить и погулять.
Возьмите на золотые ключи и пойдете у потайные погребы. Там есть 2 куфы вина. И продолжить пить вино, а ты пей из бочки на правой стороне. Тады яна ослабеет, а ты посильнеешь. Потом узяли Ігра Ігравіча и спратали. Ляціць старуха з палёту сур'ёзная. Як увайшла ў комнату і гаворыць, што Русь кость пахнець, отвешчаюць ёй царэўны красавіцы. Бабушка па Русі лятала, да рускага духу набрала. Вы хлусіце, вы мяне праводзіце. А яны отвечаюць ёй: нет, бабушка, мы гаворым табе праўду. Глядь, абжора забіты. Хто ж гэта майго абжору забіў? Прыходзіў якей-то чалавек з булавою, узяў булаву і адбіў дзедушке галаву. Сейчас жа ускочила ў комнату абжоры яе мужа і увидала, што абжоры голова адбіта і ляжыць голова асоба. А тулова тоже особо лежит. Рассердилась дужа и пришла в большую злость. И громко закричала: «Подайте мне его сюды, я его живцом съем». Дзявіцы позвали Ігра Ігравіча, и является ён к старухе. «Эх, голубчик, ты-то и свету весь облетал, и на гэты пришел. Нет, нет, теперь ты не выкрутишься. За что ты моего старика убил? За то, кажется Ігра Ігравіч, что ён мою булаву унес. Вот я взял у его свою булаву и отбил ему голову. Ну, пойдем-ка на расправу». Вышли за ворота, и говорит старуха: «Ну-ка, Ігра Ігравіч, дуй поле, ток». Ён як дунул, на 12 верст выдул хрустальный ток, а яна дунула, на 12 верст выдула ток чугунный. Да и начали драться. Царевич старуху сбил. «Стой, Ігра Ігравіч, пойдем погуляем». Старуха берет свои золотые ключи, отворяет потайные погребы. «У мяне здесь есть 2 куфы вина, с которой стороны будем пить вино, ти с правой, ти с левой. Я буду пить хоть с правой». И як напился, я ще посильнее стал, а яна сильно ослабела. Царевич говорит: «Ну что, баб, а где будем воеваться?» А яна ему не вымовила и словечко. Тады он узял ее за волосы, трахнул и кости с кожи вытрас. Пришедший к пленницам, девицам гэтым, говорит им: «Ну, теперь я всех своих и ваших урагов победил. Теперь не берите ни злата, ни сребра, а забирайте драгоценные каменья». И отправились утроем к Блоку. Узял он и свою, значит, булаву с собой. Пришедший к Блоку садится у его, а девицы зарыдали горькими слезами, говорит ему: «Мы тебе в твоем горе помогли нашим советам, а ты обещался вывести нас на русский свет, а между тем теперь покидаешь нас. Лучше ты посади нас на Блок, а тады сам сядешь. Твои братья, наверное, подадут тебе Блок». Царевич признал их слова за правду, посадил девиц на Блок и трахнул им. Братья его и потягнули, доволакивать близко к берегу, и заметили их красоту. И стали друг с другом говорить: «Ну, брат, ці нравятся они тебе?» Отвечает другий брат: «Ау, а чому ж? Якие пригожие красавицы! Як нам брат явится, то ён возьмет одну себе, а другую кому-нибудь из нас уступить. А мы разрежем вяров, вытягнувши их на край, и пустим туды 1 блок. Тады гэтые девицы будут наши жонки, а брат навеки застанется на том свете». Девицы образовались золотыми березами и листьями на березах серебряными, и свелись макушка с макушкою, и окнишча гэтае заросло, и признаков не осталось. Тады они испугались и сами, да и думают, як истить к отцу, и что ему сказать. Приходят к отцу и говорят ему: «Батюшка, наверное, наш брат на том свете либо умер, а либо убит». Окнишча заравнявалось. И выросли 2 памятника с золотыми березами с серебряными листьями, со свитыми вместе макушками. Ігра Ігравіч, узнавши, что братья его ему изменили, отправляется к птице, всего свету хлопотницы, и говорит ему птица: «Что, Ігра Ігравіч, зрадили тебе твои братчики?» И он заплакал горькими слезами. «Что ж делать? Я надеялся на их хоть не так, як на чужих, а яны утворили мне зло хуже чужих. Ну, я твоему гору помогу. Ты моих детей воскормил и воспоил. Ступай, набей мне птичек, и сколько набьешь, усих на ниточку навяжи, а завтра рано ко мне приходи». И он набил птиц целую низку.
і прыходзіць к ёй. Яна і гаворыць яму: садзіся на мяне лягенька, дзяржыся крапенька. А як замарусь, так кідай мне ў мой рот, чтоб не аслабець. Берет ён булаву и садится на птицу легенько и держится крапенько. И пайшли на русский свет. Вознесла его очень высоко и спрашивает его: иди, мы находимся, глянь униз. И он поглядел вниз и говорит: ничего не видно, только одна вода, як хрусталь. Знать, мы над морем. Она сейчас перевернулась вниз спиною, а вверх ногами. Царевич загремел, як камень у воду. Тады изноў подхватила его и пытает: а что, Игра Игрович? Як ты спужаўся? А ён ёй отвечает: я так спужаўся, что немного от смерти остался. Вот же так и мои детки от тебе попужались. Вот так-то хлеб-соль усегда отдается. Вынесла на русский свет его и пустила. И он и пошел по городу, ко дворцу. Идет служба у Божьем храме, и пытает он: який сегодня праздник? Тут ему и отвечают: наш царь по сыну своему Игорю Игровичу Сараукуст отправляет. Бейте у колокола, Игра Игрович жив и идет домой. Цару объем доложили. И он вышел к сыну навстречу. И радовался царь-батюшка благополучному возвращению сына. Браты прибежали, слезно плакали и рыдали, на колени упадали и говорили ему: много мы виноваты пред тобою, от як и пред Богом. Игра Игрович братам своим простил их вину. Заветь цара-батюшку и своих братцев к тому месту, где стоять гэтые две березы. Приходит к тому месту стоять две красивые красавицы. Подходит и Игра Игрович и говорит им: здравствуйте, цесаревны пленницы. И они ему поклонились. Берет он за руку одну царевну, Мархвуту, и говорит большему брату: вот тебе невеста. А за что? Знай и свадьбу играй. Тады берет за руку Настасью и говорит меньшому брату: вот и тебе невеста, а за что? Знай и свадьбу играй. Ну что ж ты, сынок, говорит царь, братцам невест отдаешь, а себе неводно не берешь. Игра Игрович отвечает: батюшка, обо мне не клопотите, я себе давным-давно найшел. Пайшли яны ў свае палаты свадьбы гуляць. Гулялі яны месяц, а можа і нядзель 10. От у один дзень вся світа царская пайшла ў зялёны сад гуляць. І толькі ў гэты дзень і час у гэта царства уязджаець мураўская царэўна Алёна и подъезжает к царскому саду со своим сыном. Сын, увидавши царскую свиту в саду, говорит матери: посмотри-ка, маменька, як наш дедушка гуляет с моим папенькой и с дядюшками по саду. А почему ж ты, милый сыночек, знаешь, что гэтые люди твои дедушка, папенька и дядюшки? А сын на это матери говорит: эх, маменька, ворон ворона да реча видеть. Игра Игрович узнал прекрасную Алену и скорым поспехом прямо к ёй навстречу пайшоў, и целовались яны у сахорные уста. И принял их до чести у своей палаты ён. Показал и рассказал отцу, что гэта прекрасная Алена, и яна яго невеста. Нямало немедля пачали пиво варить и свадьбу заводить. Свадьбу сыграли, пиво попили, и месяца 2 и 3 повеселились. Царь-батюшка отдал ему, значит, Игорю Игровичу половину царства, и яны стали жить и быть, и добро наживать. Аб рыцару, як ён забіў змея. Жылі сабе в одной вёсцы двое людзей, і не было ў іх дзяцей. Тэле нарадзіўся ў іх адзін сын і не меў жаднай владзы на 30 лет. От пайшлі яны аднаго разу ў поле жаць, а яго пакінулі дома зачыненага. Аж прыходзяць туды у 3 людзей, старыя людзі, і просяць у яго, żeby даў ім co напіцца. А ён дай кажа: даў бы я вам, але не магу хадзіць. Так яны кажуць яму: а папрабуй ты аднею ногою, чи ты можаш ею рухаць? Ён парухаў, аж пачуў, co можа хадзіць. Так вельмі ўцешыўся, дай кажа: а чи много вам трэба прынесці? Бо ест у нас вино, але ўнізе ў склепе. Так яны і кажуць: возьми ведро и принесь полно. И он принес и кажа: пите.
От попробуй сам напиться. Так ён узяў адразу цэлае вядро і выпіў. Так яны і кажуць: «Прынясі 2 разы столька». Ён прынёс. Так кажуць зноў: «Попробуй». А ён усё дачыста выпіў. Так 3 раз кажуць ужо яму яшчэ: «Ідзі і прынясі 2 разы столька ж». Ён і тым разам выпіў усё. І тэраз пытаюцца ў яго: «Ну, як у цябе? Велька сіла ест ці не?» «Чую, кажа, такую сілу, co мог бы ўсю землю перавернуць, жеб ты не далі мне такі столб». Вот. Так яны пагаварылі з сабой утрох, же то за многа яму сілы будзе, і кажуць: «Схадзі, прынясі віна яшчэ 2 разы столькі і выпі ўсё». Ён выпіў, так пытаюцца: «Ну, як цяпер чуеш сілу?» А ён дай кажа ім: «Тэраз тылё палова засталася сілы». Так кажуць між сабой: «Даволі будзе сілы для яго». І даюць яму шпільку з галоўкай на канцы і кажуць, жабы ён занёс да каваля і казаў куць датуль, аж стане 7 пудоў булавы. І кажуць: «Каваль нехкуе, а ты вярніся назад да нас». Ён так і зрабіў. От прыходзіць да хаты, а яны яму кажуць: «Гэты каваль то не будзе рабіць з гэтае шпількі, але зробіць жалеза. То вазьмі ты тую булаву, выйдзі на двор, вазьмі зацяньшы і кінь угару. І слухай, як яна будзе звысока ісці. То пачуеш шум, тады падстаў калена, то яна разаб'ецца, калі не шпількі зроблена». Потым далі яму лук жалезны і 12 куль і кажуць: «Гэты лук то будзе табе на тыя разбойнікі, co ў лесе ў таком месце есть. А з гэтаю булавою то пойдзеш у поле, там расце 6 дубе. То паміж гэтымі дубэма есть жалезныя дзверы. Ты 3 разы удар у дзверы, то яны паб'юцца, а пад тымі дзвярамі есть яшчэ адны жалезныя дзверы, там будзе жалезна колка. То вазьмі за яго, то адчыняцца, а потым, кажуць, адчыніўшы тыя дзверы, свісні 3 разы моцна, то выбяжыць даце з-пад зямлі конь. То яго не выпусць наверх, бо не зловіш тады. Тільки злаві за уздечку і выведзі яго на свет, і тады толькі сядай і едь проста на сход слонка. То едучы, напаткаеш зараз 12 разбойнікі, то зараз кладзі ў лук кулі і бі іх. Потым, кажуць, як пазбавіш гэтых разбойнікаў, то едь далей у лес. І знайдзеш там 12 дубе агромных, а на іх гняздо, а ў том гняздзе змей будзе з аднею галавою. От як будзеш пад'язджаць, то ён свісне, але ты не ўважай, бо табе свіст не ўшкодзіць, бо ты сильны. А як ён высадзіць голаў, то ты чым хутчэй кладзі кулю ў лук і пападай яму ў правае ока. Ён, кажуць, зараз упадзе на землю, тэды бяры яго, прывяжы да сядла і едь з ім проста да кроля. Там у кроля будзе велькі баль, і будуць зусюды рыцары, і кажан будзе хваліцца за свае сілы і адвагі. А ты ўвайдзі і ўсім пакланіся. А як будуць пытаць, хто ты ест, то ты скажы, co я найсильнейшы з вас усіх. Пазней па балю будуць вызываць, жабы з сабою прабоўваліся, то ты вазьмі гэтага змея, адвяжы ад сядла і кажы змею, жабы па-свойму свісну. То яны са страху пабадаюць усе на зямлю, і ўжо ніхто з табою не будзе прабавацца. І казалі яму, жабы зараз жа нёс на поле радзіцам абед. І пайшлі самы, няма. Як яны наўчылі, так усё ён і зрабіў. Занёс абед, прыносяць, аж радзіцы ўцешыліся і дзівяцца. «Co то сталася, že ён можа хадзіць?» А ён кажа: «Ого, а бачыце, які яшчэ слаўны на цэла каралеўства стану». Потым пайшоў ён да каваля, узяў булаву і зрабіў усё так, як яму казалі. Так тае ж жалеза зламалася, і каваль мусіў выкуць яму нанава з тае шпількі. Так ён, узяўшы булаву, пайшоў, вывеў таго коня, сеў на яго і паехаў. Прыехаў у лес і пабіў разбойнікаў.
а потым раніў таго змея, прывязаў да сядла і паехаў. От прыязджае на каралеўскі двор, аж там рыцараў, і бавяцца яны, п'юць, банкетуюць, так пакланіўся ўсім ён. А яны і кажуць: «Хто ты ест?» А ён кажа: «А рыцар, будзеш з намі прабавацца? Добра, ты ляходзьце, забачце, co я прывёз». Яны выходзяць, аж змей прывязаны да сядла, а голаў у яго як цэбар, а пазурэ як сашніке. От такі. Так угледзеўшы гэта, яны чыста патрупелі, а ён то на змеі кажа: «Свішчы», а змей гэта як свісне. Так яны як га, так і пападалі ўсе на зямлю. А от тады кароль казаў яму змея забіць і ажаніў яго сваёю роднаю дачкою. А вяселле было вельмі гучнае, і я там быў, і мёд віно піў, па ўсах пацякло, а ў губу не папала. Байка за байку запала, кавала нос адарвала, і канец таму тарапенню. Пра Ільюшку. Жыў сабе старык са старухаю. Багатыя былі. Яны жылі на хутары. І от нарадзіўся ў іх сын Ільюшка і сеў у седнях. Попрыгінала рукі і ногі яму. Прасядзеў ён 33 гады. От пайшоў раз бацька і матка ў ляда. А к яму якраз прыйшлі 3 старцы, да і гавораць, значыць: «Ільюшка, падары-ка нам чаго-небудзь». «Рад бы я вас дарыць, дак я не магу ўстаць». Гавораць, ты прытвараешся. Не можа ўстаць ён. «А ну, працягні-ка, гавораць, нагу». Раз выцягнулася нага, пацягні другую, і гэтая выцягнулася. Ну і рукі так, от ён і ўстаў. Устаў, значыцца, дай кажа: «А чым вас адарыць?» «Бяры, кажуць, той таз, ідзі ў падвал і засілі віна нам». Ён пабег, засіліў, унося, а яны гавораць: «Выпі». Ён выпіў. «Ідзі другі засілі». Ён другі прыносіць: «Выпі і гэты». «Ідзі трэці засілі». «Нас жа 3, гэта вот як ты нам дорыш». Ён уносіць і трэці: «Выпі і гэты», кажуць. Ён і гэты выпіў. «Ну як, ты цяпер чувствуеш сілушку ў сабе? Калі б у неба і ў зямлю стоўп, і чтоб было ў ім калясо, дык бы ўвесь свет перакруціў рукою». Дак яны вот глянулі адзін на аднаго і гавораць: «Ідзі, яшчэ прынясі таз таго віна». Ён уносіць: «Выпі і гэты», кажуць. Ён выпіў. «Ну, цяпер як чувствуеш сілушку?» «Палавіну толькі, гавору, от таго, што было». «Ну, хопіць тебе. У баю ты нідзе не загінеш. Даждзешся будучай нядзелі, папросіш 100 рублёў у бацькі грошай і ідзі ў горад з гэтымі грашыма. Дойдзеш да раскрэсаў, от недалёка ад горада, дык будзе там старык весці касматага лашонка. Дык ты яго, чтоб купіў гэтага лашонка. І ён запросіць у цябе 100 рублёў грошай. То будзе твой конь. Прывядзеш дамоў яго, пакорміш 3 дні белаярай пшаніцай і 3 зары на шаўковую траўку будзеш выводзіць яго, ну, каб ён пакачаўся там па траўцы. Тады ты вот убачыш, што гэта за конь. Зробіцца на ім залатая шарсцінка і срэбраная шарсцінка. От ён просіць у бацькі: «Пусці мяне ў свет, тата, пагуляць». Вот ён сеў на гэта коня, значыцца, і паскакаў. Ехаў, вот раскрэсы, стаіць столб, а на стаўбе табліца. І напісана на гэтай табліцы: «Гэтай дарогай паедзеш, будзеш жанат, а гэтай паедзеш, будзеш багат, а вось гэтай, калі паедзеш, то будзеш убіт». Ён падумаў сам сабе: «Жаніцца я не хочу, багатства мне не надо, поеду сюды, дзе буду убіт. Мне 3 старцы гаварылі, што я ў баю не пагібну». І пусціўся ён гэтай дарогай. От ён ехаў і выязджае на паляну. І выходзіць к яму 12 разбойнікаў. «Стой!» Ён стаў: «Деньги давай». «Мне мало денег, всяго 400 толькі рублёў, а сертучок мой каштуе 1000 рублёў, а каню майму дык цаны няма». «От гэта нам, гавора, і надо». «Гэта вам і надо?» Ён дмух на іх, так яны сып на зямлю і без памяти ляжаць, а ён злез з коня і попадымаў іх. Вот что говорить: «Если будете яшчэ гэта делать, то живых вас у другі раз я не оставлю».
Яны перад ім кум зямлі з'елі. Гавораць, век болей гэтага делаць мы не будзем. Ну, ідзіце сабе. А сам пусціўся далей. А там далей салавей-разбойнік звіў гняздо на 12 дубах і жывець там у том гняздзе. Ён, значыцца, вось гэты салавей-разбойнік свістам убіваў за 3 вярсты людзей. Як толькі замеціў каго, так свісь, і няма чалавека. Вот салавей бача, усаднік едзе, да неабыякі. Падпускае яго пабліжай, значыцца, як свіснуў. Ды конь на калені упаў. А ён жа, Ілья, спрыгнуў з коня і кажа: «Стой, конь, не падай». Нацягнуў свой лук і як рызнуў салаўя-разбойніка прямо ў правае бока і выбіў вока яму. Ён вобратам на зямлю, Ілья пад'ехаў к яму і падвязаў яго к седлу і паехаў у Кіеў у горад, значыць. От прыехаў туды князь у Кіеў, князь спрашивае яго: «Што гэта за звер?» А гэта, гаворыць, салавей, который убивал людей. А мы наслышаны были об им. А загадай-ка ему свистнуть? Не, если загадаю, дык вас на свете не будет, и увесь город разрушится. Захавайтесь, вот, калі хочете почуть у подвал за 3 дзвярэй, дык я ему только на 10-ю долю загадаю просипеть, а не петь. Ён як засіпеў, дык не асталося ў цераме ні аднаго вакна, а яны, вось, быўшы ў падвале, паглохлі. Тады ён узяў яго, як падшыбнуў угару, так ён упаў і разбіўся на смерць. А тут вот у князя 2 багатыры служаць: Алёша Попович і Добрыня Никитич. Вот і Ільюша к ім стаў, і сталі ўтраіх тут служыць. І вот прыязджае сюды ў Кіеў багатыр адзін і раз'язджае па ўсіх іх палатах. А ну вылазь на бой который. Алёша Попович выязджае к нему. Ён як чувікнуў Лёшу, дык той як сноп паў. Выязджае Добрыня Никитич, ён і гэта таксама ўбіў. І выязджае Ільюшка. Як дзвігануў, дык той як сноп пакаціўся, а сам астаўся служыць. Вот доўга ці коротка ён праслужыў там, прысылае бацька пісьмо: «Едзь домоў, мы паміраем, і некаму добром будзе пользоваться». Ну, Ілья, значыцца, Ільюша, сеў на коня і паехаў домоў. Ажаніўся дома, ну і стаў жыць там. І пражыў ён да старасці лет, стаў зусім сівы ўжо. І вот заехаў багатыр у Кіеў горад такі, што вот адна галава яго сянны стог будзе. Князя ён узяў і ў тюрму засадзіў, а яму, значыць, гэтаму багатыру прарэзалі ў цераме сцяну. Вось у дзверы ён не пралазіў, такі здаровы быў. Ён прыказвае гораду, чтоб 12 печаў пяклі яму хлеб і падцёлка, каб зажарылі, і кабана, і гуску, і вудку, і індыка, курыцу і бачонак віна. І гэта ён всё за дзень з'ядаў. Вот. Чтоб гэта было кожны дзень, казаў. Так ён і жывеў у Кіеве ад горадзе. І прыказаў, каб усе старцы, якія ёсць, ішлі к яму, і ён іх будзе дарыць. Вот дачуўся аб гэтым Ільюшка. Сабраў сабе старца ў сумку, сеў на коня і паехаў опять у Кіеў. Прыязджае туды, коня паставіў, сам пайшоў к цераму і просіцца: «Адчыніце і падарыце старцу». Ён за стола вылазіць, адчыніў яму дзверы, а сам ізноў за стол і есть сядзіць. «А адкуль ты, братец?» «А адтуля, адтуля». «Во, мне гэта і надо. Скажи, братец, там, гавораць, у вас ё багатыр Ільюшка. А раскажы, і я тебе адару». «Ёсць, гавораць». «А які ж ён? Такі, як я?» «Да не, ён такі вот, як я. Каб у пару нас паставіў, ды сказалі б, гэта браты не разгадаць». Такі багатыр, а гавораць сильны. Вот я, бачыш, паколькі ем і п'ю. А Ільюшка і гавора: «У нас у канцы вёскі пан жые. У яго много вельмі кароў. Адна карова большая за ўсіх. 3 трэба каровы ў места». Вось такіх. Дык гэтая карова выпівае па 3 бочкі брагі. А она дысь узяла, ды 4-ю выпіла. Дык яна узяла і лопнула. Вот глядзіце, каб і з вами гэтага не здарылася. Дык ён, значыць, цап кінжалам і так туды ў яго і кіну. А Ілья кіў галавою, а кінжал праляцеў міма. Вот. А ў Ільюшкі была 40 пудоў шапка. Ён цап тую шапку і як стукнуў яму, дык галава уліпла ў сцяну. От выпусціў князя.
Князь не знае, што яму рабіць. Сталі піць і гуляць. Князь гаворыць: вось тут у нас у лесе на паляне сильны-прасильны багатыр. Ён паша тую палянку. Ілья пайшоў туды на паляну і бачыць, паша чалавек. Ад'ехаў недалёка ад дарогі, з сахою, значыць, і паша. Пачакай, гавора, хадзі-ка сюды. Скажы ты мне, тут гавораць, што на паляне ёсць сильны багатыр. А ён адказвае: я багатыр. Такі ты багатыр. Такі багатыр. Я ж цябе, як узяў на ладоню, пасадзіў бы і падшыбнуў пад хмару. А можа б я цябе падшыбнуў. Ідзі вот к маёй сошцы і папробуй яе вытрусіць. Ільюша падышоў к гэтай сошцы. З месца я не кране. Да, гавора, праўда твая. Ты б мяне падшыбнуў. Вот ён опять пайшоў к князю і давай зноў пірпіраваць з князем. Прыйшлі з Кіева князю пасланцы. Прыляцеў змей, кажуць, з 12 галовамі і пасяліўся каля лаўраў. Ільюшка пайшоў туды. Взяў меч свой і як стаў біцца са змеем гэтым, значыцца, дык рады няма. Сячэ галаву, а яна зноў нарастае. Патуль біўся, пакуль сам па калені не ўехаў у зямлю і зрабіўся каменем. І ён вось і цяпер па сённяшні дзень стаіць там у Кіеве. Сам гэта видзеў. І так расказваюць людзі, што вот як гэты камень увесь у зямлю войдзе, будзе тады канец свету. Як Ілья Мурамец пабядзіў салаўя-разбойніка Абжору Алькадзіма. Жыў пад Бранскам сабе мужычок. І толькі радзіўся ў яго сын, красцілі яго Ільёю. Рос Ілья 30 лет, нядвіжым быў ні рукамі, ні нагамі. Толькі отец яго сабраў талаку расцякаць ляда. Дубы, гатую ён абед к талаке. А мать пайшла ў чужой двор сабіраць талаку, несць абедаць. Заходзіць к Ілью ў хату старычок. «Здравствуйте вам!» Илья отвечает: «Здравствуйте, дедушка. Дай мне, голубчик, напиться. Нет ли чего у вас?» «Дедушка, я не движим ни руками, ни ногами. Есть же у нас квасок попить хороший. Обопрись руками, может быть, пройдешь». «Не, дедушка, 30 лет уж я сижу. Может, ты устанешь. Обопрись руками». Обоперся Илья руками и ногами и подает ему квасу кружку. «Пей, дедушка, попей ты, голубчик, сам». И он, значит, выпил кружку квасу гэтага. Спрашивает старичок у Ильи: «Як ты теперь чувствуешь, Илья Муромец, у себе силу?» «Господи, если бы Господь утвердил столб у неба и землю, то я б мог сырую землю повернуть уверх ногами. Чарпни, Илья, еще кваску кружечку». И он подает дедушке, значит. Дедушка взял. «На, пей половину кружечки». Илья попил половину кружечки. «Як чувствуешь, Илья, силу?» «Господи, половину силы отбыло». Не стало старика в избе. А приходит мать Ильи из деревни и обрадовалась, что сын ходит. Испужалась: «Сынок ты мой, а кто тебе создал ноги и руки?» «Маменька, создал мне Господь усё». А потом и говорит: «Ну, мать моя, я обедать уже сам понесу своим рабочим к отцу». Обчапил ушаты руками, значит, лей, говорит, варева вось у гэтые ушаты. Налила на варева, подчапил ён заборину под гэтые ушаты и взял бочонок 5 ведер водки, 5 хлеба, взял все с собой, что было, значит, и приносит на дубы, на ляда. Ну, к им уже. Поставил за кустами, вось шалашок таки, варева и водку там поставил, и пошел к своим туды. И десякуть уже расчищают ляда. «Бог помочь вам, отец!» Все кликнули: «Благодарим покорно, Илья». «Ну, пойдемте, я принес вам обедать, кушать и водочки». Проходят к шалашу, значит, этому. Стали водку пить, стали закусывать там все. «Есте, добрые люди, и ложитесь отдыхать». Пообедали они и легли отдыхать. А он пошел на работу. 25 десятин за 2 часа вырвал дубов, поукладал усё у дясну, да и позносил дубы, значит. И приходит к ним знов, к ребятам этим. «Вставайте, отец». Поотдыхнули, встали они, Илья им говорит: «Отец, будет с тебе гэтага, что наработано». Глянули, чистое поле сделано, понимаешь? Пошли домой все. Рады отец и мать, что сын ходит. Тогда сын посылает отца к соседу. Лежала кобылка, 30 лет ногами недвижимого его. «Купи ты, каже, гэтую кобыленку, батюшка, мне. А на что на тебе, сынок?» А Илья
зачасціў, значыць, купі дай купі. Ну, пайшоў бацька к соседу этому. Здравствуйте вам, говорит. Здравствуйте. Что, брат, жива ли твоя кобылка еще? Я хотел уже убить ее долбнёю. Продай ты мне ее. А на что она тебе? Калека это спонравилась. Не мне она спонравилась, а моему сыну Ильюхе. Ну, давай 5 за кобылку. Ну, смехом так сказал. И вынимаете он ему 5 денег и отдаете ему прямо в руки. Тады приходит, значит, домой. Ну, говорит, сынок, купил кобылку. Купил? Я сам за ней пойду. Приходит на дом-то и, значит, иди кобылка гэтая. Сейчас кругом я обышел, больно кобылица лежать, надо в белый свет бежать. Кобылица скочила, зарзала, и он ее овуздал и приводит домой. Отец, говорит, вы сказывали кобыленка калека, а вот яна. Устала, я вот встал, и яна устала. Иди, кобылица, гулять у чистое поле. Отправляйся. Тады он пайшоў, значыць, справіў сабе луку, стралу, справіў сабе багатырскае сядло і прывёў кабыліцу з поля. Асядлаў яе, садзіўся, значыць, на яе, браў сабе ў рукі стралу, лук і пад'язджаў к сваім радзіцелям і хадзіў у хату. І маліўся Богу там у хаце і сказаў: «Прощайте, мои родители, отец и мать». А куды ж ты, сынок, кажуць, дзіця наша? О, я, отец и мать, вам не кормилица. Благословите меня у белый свет ехать и прощайте. Слышал он, значит, по описях Илья Муром, что есть на Крывым лясу соловей-разбойник. И нету пропуску там ни пешком, ни на лошади. Никто не проходил мимо его близ 12 верст. Свистом убивал соловей. А затем туды и пропуску не было. Ни ходу, боялись все соловья. И вот хотелось Илью Мурому отведать это соловья. Значит, что за соловей таки там, понимаешь? Подъезжал к Кривому лесу и спрашивает, где соловей-разбойник живет? Слышно, что в этом лесу живет, только нету ни ходу, ни езду. Убивает всех. И поехал Илья Муромец вот ни путями, ни дорогами, а ехал он прямо на его, на соловья-разбойника. Разбойник слышит, противник едет к ему, и ударил громкий свист, чтобы его убить, значит. А только его лошадь вот дрыганулась под ним от свисту, и все. Подъезжает вот он близко и видит соловей-разбойник, что едет супротивник близко. Ударил свистеть еще погромчей. Лошадь Ильи пала под ним на коленки. И он подхватил лошадь. «Не робей, — говорит, — не так ты свистишь, соловей-разбойник. Сейчас стрельнул на ветший лук, и его у глаз ударил, и ссадил его с гнезда на 12 дубов. И звалился соловей-разбойник. Привязал его к седлу живого и поехал у царский дом, к цару. В королевском доме богатырей сборище как раз было. Едет он, глядят богатырь из окна и удивляются, какой богатырь, значит, едет. Соловья-разбойника вязеть, вот. Все богатыры мы собраны. А кто же есть еще богатырь по описи? Какой богатырь победил соловья-разбойника? А сильный богатырь могучий, значит, говорит у чуланчику: «Что, вы забыли про Илью? Он давно уже народился, а не чудил еще нигде». Вот близ подъезжает к воротам, навели богатыры доски чугунные, кверху подняли, значит. Ну, когда плохой ким подъедет, доска раздавит ему голову. Уезжал Илья у ворота, и доска ударила его по шляпе, а на им шляпа чугунная. Урада ему голове не дала. Илья злез з лошади, пустил свою кобылицу, и его кобылица всех лошадей отогнала от корму. Уходит Илья в дом, богатырь ему говорит: «Экой невежей, деть, твоя лошадь всех лошадей подгоняла. Здравствуйте ж вам усим, нечего ссориться, подвиньтесь-ка, дайте мне местечко». «Да скажи ты по правде, кто ты такой приехал? Ты Муром? Станем зюкать, только дайте местечко. Чем хочешь называйте. Где стоишь, там и сядь. Вот, ребята, я есть Илья Муром. Я не хочу садиться, где стою, а подвиньтесь, пожалуйста, господа». И як подвинул, стена выскочила вон, которых позадавил, а которые повыкатились. Вот обжора богатырь сидел особливо. И он 3 валы съедал один. 5 вушатов пива выпивал и говорит обжора: «Илья Муром, подойди ко мне, побратаемся, порукаемся». Илья подходит к ему, чуланчик. Не был ему поклонен, богатыру тому, и назвал его обжорою. «Обжора,
что ты сядзіш тут? А что такое гэта, Илья Муром? Я ўпрацівен табе. Давай побратаемся. Ну, Илья падает ему руку, а абжора схватаў яго за руку рукацца. Не ўзлюбіў Илья, што ён ціснець дужа, і скінуў сваю шляпу з галавы, леваю ракою ударыў абжору і пакаціўся абжора скрозь сцяну. Далажылі каралю, што Илья Муром прыехаў і пабядзіў багатыроў, і сильнага магучага багатыра шляпай убіў. Кароль паслаў к Илье людзей, чтоб Илья прама па чэсці прыйшоў каралю на лицо. І ўзяў ён, адвязаў ад сядла салаўя разбойніка, засадзіў яго за пазуху, ну і прыходзіць у каралеўскі дом. Здравствуйте с королем, значит. Здравствуй, король и королевна. Здравствуй, Илья Муром. Кудой ты приезжал у мой дом, яким путем ехал на Кривой лес ко мне? Як тебе пропустил соловей-разбойник? А что, вам хочется разве соловья повидать? Я мимо его ехал, победил его и еще глаз ему выбил. А воин. Прикажи ему, Илья Муром, свистнуть, як вот он свистеть. Нет, вы не утрываете от его свисту. Дайте мне вы, король и королевна, свои головы под пахи, а то плохо вам будет тогда. Взял головы короля и королевы под пахи и приказал соловью самым малым свистком соиграть. Соловей як свистнул, потолок от свисту разломился и крыша свалилась. Тогда Илья Муром осярчал на его, узял шаблю, порубил соловья на мелкие штуки. Тогда взял крошечку, значится, порубемши, и дунет на крошечку. Соловейка та крошечка и полетит соловьем, значит. А каждый соловейка с крошечку, а як чогнесть оглушает, и пустил их усих у свет. Тогда, значит, отправился Илья Муром от короля искать себе супротивника. Поехал у Киев. У ту сторону, иде по слыхам живеть Алькадим. Богатырь нязрашчы, сильный и могучий. Илья искал его по лесу, значится, а ён, Алькадим, жил у лесу. Алькадиму снилось усё нешта, вот что от Ильи он помрет. Только нанял он загодя себе вот гроб делать. Илья едет по лесу и слышать большой стукот. Приезжает, бачит, делают гроб ребята. Бог помощь, ребята. Благодарим покорно, добрый человек. На кого делаете домовину? На богатыра Алькадима. Ну вот же, я сам его ищу. И где он находится, на яким путю? А что ж вы так заживо гроб делаете, неумертвому? Яму, значит, у во снях сказано от Ильи Муромца помирать, так и он загодяй заказал вось домовину. Делайте ж поскорее, господа. Сам я Илья Муромец и еду к ему в гости. Поезжайте вы вот этой тропою и прямо к ему в гости и приедете. Дом огромный, значит, у его, заперт накрепко, завалами, и нельзя к ему подойти никак. Илья, ни на что не уповавши, почал двери гэтые разбивать и выспятком разломал 7 дверей. Здравствуй, богатырь Алькадим. Здравствуй. Кто ты такой есть? Илья Муром. А, Илья Муром, дык ходи поругаемся. Подавал Илья Муром правую руку, пожал Алькадим крепко. Илья Муром не узлюбил. Брал левой рукой свою шапку и бил богатыра Алькадима и предал его смерти. Алькадим кончил жизнь, а Илья поехал в свет искать бог знает чего. Илья Муромец. Был человек и баба. У іх родился сын Илья. Сын не ходил 30 годов. Пайшоў аднойчы бацька з мацер'ю да цэркві, а да сына таго прыйшоў стары і кажа: «Адчыні мне». А Илья кажа: «Не магу ўстаць». А ён кажа: «Уставай, адчыняй». Устаў Илья, адчыніў дзверы таму старыку і паставіў яму віна за тое, што ён устаў. Той стары мала піў. Адпіўшы частку, даў Ільі. Той выпіў вінабочку. От стары паставіў другую, выпіў ён і тую, і пытае стары ў яго: «А ці дужы ты ці не?» Кажа Ілья: «Дужы». «Калі б, кажа, быў слуп у зямлі, то перавернуў бы ўсю зямлю». «Ідзі, кажа стары, купі сабе коніка такога касматага вот у адной бабы і кармі яго пшаном. Будзеш ездзіць на гэтым коніку».
Ілья купіў коніка і карміў пшаном яго. І конік зрабіўся на ўвесь свет. І зрабіў сабе Ілья 100-пудовы лук, і паехаў ён у чыстае поле. Ідзе вот Ілья па чыстым полі па каменных гарах, і ўгрызае яго конь па калена вось на каменнай гары. Паехаў Ілья ў Кіеў. А дарога была сказана яму на Чарнігаў. Ён паехаў і прыехаў да ракі. А на рацэ трэба было зрабіць мост. Паставіў коня каля хвоі і давай рваць хвою. Нарваў хвоі і зрабіў мост на рацэ гэтай. Пераехаў ён раку і пабачыў аднаго чалавека і пытае яго: «Як тут, чалавеча, дарога на Чарнігаў?» Той чалавек кажа яму, што ён не пройдзе на Чарнігаў. А ён кажа: «Чаму?» А той кажа: «Там змей 12 галоў мае. Ён за 5 вёрст чалавека свістам забівае. Там не праходзяць нават войскі. Ніхто не можа рады даць яму». Ілья кажа: «А я прайду». Паказаў чалавек яму дарогу тады, і Ілья паехаў. Даязджае 5 вёрст да змея. Змей як свіснуў, яго конь на калена і упаў. Ён кажа: «А чаго ж ты упаў? Дам па вушах». І далей паехаў. Праехаў 1 вярсту, як даў змею з лука, а адбіў 6 галоў яму. Змей з дуба упаў і па-звярынаму зашаптаў. Прыехаў зусім Ілья да змея і разбіў яго на дробныя кавалкі, пабіў. З Чарнігава напрамак узяў на Кіеў. Заехаў у Кіеў і зайшоў у адну хатку там. І пытаюць яго там у той хатцы: «Як ты ехаў?» А ён ім расказаў: «Там сядзелі ваенныя людзі. І вот яны кажуць: «Ты разбіў непераможную сілу. Чым ты хочаш у нас быць?» Ілья кажа: «Не хачу ніякай узнагароды ад вас». І пабыў ён 2 сутак там у іх і паехаў далей. От едзе ён па чыстым полі і зноў з'ехаў на каменныя горы. І знайшоў таварыша, Зорку-багатыра. Зорка-багатыр меў 200 пудоў лук і быў яшчэ мацнейшы нават за яго. От сказаў Зорка: «Едзьма да майго бацькі ў госці. Як заедзеш да майго бацькі, то не давай яму руку толькі, а распячы 100-пудовы лук у агні і дай яму гэты лук». Паехаў Ілья. Распёк ён 100-пудовы лук, а стары то ён быў сляпы, нічога не бачыў. І кажа Ілья: «Здароў, стары!» І падаў яму лук, а стары кажа: «Шчэ доўга на свеце будзеш жыць, калі рука такая гарачая». Раздушыў ён лук. Ілья і Зорка пабылі там 2 дні і паехалі далей. І ехалі от двое: Ілья і Зорка-багатыр па чыстаму полю па каменных гарах. І знайшлі яны скрыню. Ілья кажа: «Вось хорошая труна». Зорка кажа: «Якраз будзе на цябе». І Ілья лёг у тую труну. На яго была завяліка. Вылез ён з труны і кажа: «Зорка-багатыр, кладзіся ты, пабачым, як табе прыйдзецца». Зорка-багатыр злез з каня і лёг у труну і кажа: «Зачыні, якраз прыдалася». Зачыніў Зорку-багатыра ў той труне, а той кажа: «Адчыні, ужо будзе мне тут ляжаць». А адчыніць не можна. Стаў жалезны абруч кругом труны. Вот. Кажа Ілья: «Не можна адчыніць? Бі, кажа, булавой». І Ілья даў булавой па труне, і зрабілася 3 абручы. Кажа: «Не магу разбіць? Бі далей», гаворыць. Ілья даў яшчэ раз 100-пудовай булавою, і труна стала зусім жалезнай. І сказаў Ілья: «Я цябе ўжо не выратую». Зорка-багатыр кажа ему: «Сядзі каля мяне 3 дні, пакуль пачне з мяне ісці рапа, сіняя, зялёная і белая. І за ўсю маю рапу будзеш мець маю сілу». Ілья зрабіў так, як той багатыр сказаў, з'еў рапу і стаў такі дужы, як Зорка-багатыр быў. Забраў ён коня Зоркі-багатыра, сеў наверх і паехаў. Едзе ён зноў па чыстаму полю. Яго не можа смерць узяць. З'ехаў ён на жалезную гару і пабачыў, стаіць на гары кацялок невялічкі. 2 літры вады ўвойдзе туды. Такі быў ён цікавы, той кацялок, што трэба было яго ўзяць. Ілья нагнуўся з каня, вот і браць кацялок, узяў задушку і не падняў. І падумаў ён: «Як вот такі дужы, што горы збіваў, а цябе такога малога не магу падняць». Ілья злез з каня і ўзяў 2 рукамі і давай яго паднімаць. І як папнуўся Ілья,
дык з вачэй кроў пайшла, а кацялка не падняў. І ад таго ў Ільі 2 часткі сілы не стала. Паездзіў ён 2 дні, ужо аслаб зусім, і на каменных гарах ён памёр. Кірыла Кажамяка. Колись быў у Киеве князь, а быў каля Киева змей. І кожнага году князь пасылаў яму дань. Давалі або маладога хлопца, або дзяўчыну. А то прыйшла чарга і да дачкі самога князя. Нечага рабіць. Калі давалі гараджанне, трэба яму даваць. Паслаў князь сваю дачку змею. А дачка была такая хорошая, што вот і сказаць не можна. То змей яе і полюбіў. От яна да яго прылісілася, дай пытаецца раз у яго. Ці е, кажа, на свеце такі чалавек, каб цябе падужаў? Е, кажа, такі ў Киеве над Дняпром. Як затопіць хату, то дым аж над нябёсамі стеляцца. А як выйдзе на Днепр мачыць шкуры, то не адну нясе, а 12 разам. І як набракнуць яны вадою ў Днепры, то возьме, учэпіцца за іх і ці выцягне. А ён такі, што і не чуе, от возьме і мяне з імі трохі і на берагі выцягне. Таго чалавека толькі мне і страшна. Княжна узяла сабе гэта на душу і думае, як ёй карту дадому падаць і на волю да айца дастацца. А пры ёй не было ні душы, толькі адзін галубок. От яна выгадавала яго за шчаслівы і напісала да пана айца. Гэтак і так, кажа. У вас, кажа, у Киеве чалавек є на імя Кірыла, а на прозвішча Кажамяка. Парасеце вы яго, чараз старых людзей, ці не захоча ён са змеем пабіцца. Ці не зволіць мяне, вот бедну, з няволі выручыць. Прасеце яго, паночку, і словамі, і падарункамі, каб не абідзеўся ён за якое незвычайнае слова. Я за яго і за вас буду навекі Богу маліцца. Вот написала так, привязала под крыло голуба, да и выпустила в окно. А голубок завился под небом, да и прилетел до дому, на подворье князя. А дети сами углядели голубка. «Бачка, бачка», кажут, «ти бачишь, голубок от сестры прилетел». Князь перш зарадовался, а далей подумал, да и сумеўся. Прокляты уже згубил, видно, мою дочку. А далей прикликал до себе голубка. Глядь, ажно под крылом карточка. Ён за карточку и читае, что дочка вот пиша. И той раз призвал до себе всю старшину. Сяк так порадилися, да и послал ён до Кирылы Кажамяки самых старых людей. От приходят яны до его хаты, отчинили помалу двери, да и сполохалися. Дивятся, аж сядить сам Кажамяка, и мне руками 12 шкур. От один з тых посланцев кашлянул. Кажамяка сполохался и 12 шкур разорвал. Яны поклонились ему и говорят: «Князь с просьбою к тебе прислал нас». А ён и не слухая, что через их 12 шкур отпорвал, злуется. Просили яны его, дай пайшли, понуривши головы. Тады князь послал малых детей. Тые вот як стали плакать, то и сам Кажамяка не вытерпел. Заплакал и кажа: «Ну, уже для вас я зараблю». Пайшоў до князя, узял 12 бочек смолы, 12 воска на пель и обмотался коноплямі и обсмолился вот смолою. Узял булаву пудоў з 10 и пайшоў биться со змеем. Отбились Кажамяка змеем, и таки Кажамяка забил змея. Вызваліў княжну и отдал князю. А князь ужо не знал, як ему и дзякаваць, и чым его надарыць. Так ужо з таго вот часу и пачало звацца то ўрочышча, дзе ён жыў, Кажамякамі. Кірыла Кажамяка. Вось калісь так было на свеце, што быў змей Улан, і ён браў людзей у налог. А ў цара была вельмі красивая дачка, і змей хацеў яе як-небудзь унадзіць. Вот не стало людей ужо, і цар аддаў дачку змею. За ею пабег собачка. Дык змей той Улан жыў у пяшчэры, у зямлі, а собачка жыве з дачкой. А дачка так мирно жыве змеем, мирно жывуць. І яна пытаецца ўсё: «Хто за цябе сильней?» Змей кажа: «Ёсць такі, яму 7 год, завуць яго Кірыла Кажамяка».
Яна написала пісьмо бацьку цару, што змей Улан сказаў ёй. Яна пытае: як жа ўзнаць, дзе жыве той, хто сильней за цябе? А змей кажа: ветер дзьме з северу, а дым ідзе з яго хаты проціў ветра з юга. І царэўна напісала гэта цару, каб людзі ішлі утрам і ўвечар і глядзелі, адкуль з печ ідзе дым. Пісьмо царэўна скруціла, прывязала сабачку, і сабачка аднёс цару гэта пісьмо. Людзі хадзілі па гарадам і сёлам. Прыйшлі ў адно сяло, аж дым з коміну ідзе проціў ветра. Яны зайшлі ў гэты дом. Дык хлопец якраз у гэта время меў 7 шкур кароў іх у руках вот сядзеў. І калі яны ўвайшлі, дык ён уздрыгнуўся і ад гэтага страху парваў 7 шкур. А яны спросілі: ты Кирилла Кожам'яка? Да. Ну дык ідём к цару з намі. От ён явіўся к цару далі. І ён загадаў цару, каб звялі 10 шнуроў з канапель. Вот звялі, уматалі яго ад галавы да ног канатамі, ён уздрыгнуўся, дык яны парваліся ўсе гэтыя канаты. Дык ён тады загадаў, например, 12 цапоў жалезных. Уматалі яго опять з галавы да пят, і ён удрыгнуўся, ужо асталіся цэлыя цапы. Тады ён завялеў, каб сделалі 40-пудовую жалезную булаву. Ён падкінуў угору яе, дык яна лецела суткі ўгору і суткі з гары. Ён паставіў калена, булава ударылася і разбілася на камочкі. Тады ён загадаў стальную булаву. Тоже сделали, ён і яе падкінуў. Яна так жа ляцела, ударылася аб калена і цэлая асталася. Тады вот ён і пайшоў к змеевай пяшчэры. А когда прыйшоў, сказаў: ну, змей Улан, вылазь. Тады змей спросил: а што ты прыйшоў, Кирилла Кожам'яка, біцца ці мірыцца? А ў змея было 7 галоў. Вот так змей тады вылез, показаў голову і схваціў хлопца лапамі, а ён уматаны ламцугамі і не парваў. Во. А Кирилла падняў булаву і адбіў 3 галавы, і другі раз 3, асталася одна. І вот ён тады ўзяў і 3 раз ударыў, і тую галаву збіў последнюю. Тады Кирилла прыйшоў дамоў і лёг аддыхаць, і сказаў ён сваёй матері, чтоб 7 сутак не будзіла і не гаварыла над ім. Тады мать 7 сутак над ім сядзела, а на 7-е суткі заплакала. Сляза упала на яго, апрыяла яго, і ён памёр. Всё. Пра Шаўрука. Як толькі белы свет урадзіўся, дык Шаўрук нарадзіўся. Сильный такі. От ён у Москве жыў, тоже цару заявіў: ой ты, цар-государ, найди мне борца, а як не найдешь борца, дык Москву разору і цябе уб'ю. От пачаў цар пісёмкі пісаць, ды па гарадам рассылаць. От найшлося 2 барцы, родных братцы. Ростам яны малёхенькія, а грубіною бялёхенькія. Вот на іх былі шапачкі, ой, забыўся з якога краму. Шапачкі бархатовыя, а піджачкі шарсцяныя, а чаботы хромавыя. Вот яны ішлі ў Москву, ляшкамі ўпіраліся, самі сабе ўдзіўляліся. Ну, прыйшлі яны ў Москву, далажылі цару, зайшлі ў трактир, ды пачалі выпіваць. Меншы брат хацеў пахваліцца, ды пабег к Шаўруку. Шаўрук ухваціў яго за руку, ды пусціў яго аб зямлю, дык усяго ў зямлю і забіў. Тады выйшаў брат старшы, ды заплакаў: ах ты, братка мой родной, да мы ў мамачкі адной, ты на сілу не чаяўся, да наперад всё хватаўся. Ды ухваціў Шаўрука за руку, ды тоже забіў яго ў зямлю. От тады Шаўрукова мать выйшла, ды плакала, да праклінала братоў, чтоб вы болей не раджаліся, як вы майго роднага сыночка і свету жылі. Ды і ўсё.